Кнігі без літар. Беларускія аўдыёкнігі ад інтэрнэт-бібліятэкі «Камунікат». Паліна Качаткова. Паэт. Аповесць. Прадмова напісаная праз шмат гадоў. Упершыню верш Максіма Богдановича я пачула ў пад'ездзе дома 106 па вуліцы Савецкай у Гомелі, на 7-м апошнім паверсе. Мне прачытала яго суседская дзяўчынка. Мы сядзелі на прыступках, якія вялі на гарышча. І Лена, тады амаль усе дзяўчынкі былі альбо Лены, альбо Наташы, сказала, што зараз прачытае мне верш, сказала, што ён па-беларуску, але хай мяне гэта не бянтэжыць, бо, хаця звычайна беларускія вершы непрыгожыя, быў тады устойлівы стэрэатып пра беларускае як пра другаснае, але гэты верш — выключэнне. Яна прачытала мне верш «Слуцкія ткачыхі». Сяброўка была старэйшая, у школе мы пакуль не праходзілі Богдановича, па праграме не дайшлі. 1978 год. Мы жылі ў Гомелі ва універсітэцкім гарадку ў доме для выкладчыкаў і студэнтаў. Сяброўка Лена жыла з маці і айчымам, які разводзіў птушак. Іх у яго было больш за 30. Яшчэ ў яго атрымалася скрыжаваць зябліка і канарэйку. Птушка, якая атрымалася ў выніку, то спявала, як канарэйка, то пачынала пранізліва рыпець. Пасля было знаёмства з Максімам Богдановичам у межах школьнай праграмы, але наша школьная настаўніца, Кудраўцава Клаўдія Александровна, больш любіла Янку Купалу і Францішка Багушевіча. У вольны час яна чытала нам паэмы «Кепска будзе» і «Бандароўна» па памяці. Пасля маці прачытала мне рандэль на могілках. Амур і сумны і прыгожы стаіць павязкай на вачах ля склепу. Верш быў у зборніку, набытым у 60-е гады ў Маскве ў кнігарні, дзе прадавалася літаратура народаў СССР. Мае бацькі вучыліся ў Маскоўскім універсітэце, дзе навучаліся студэнты з усіх рэспублік, і ў 60-е гады ў гэтым асяродку ўзнікла мода на ўсё нацыянальнае. Моднымі былі літоўскія мастакі, Чурлёніс, Шымоніс, а таксама студэнты імкнуліся падкрэсліць сваю нацыянальную адметнасць і мелі ў сябе кнігі на нацыянальных мовах. Так першы зборнік Максіма Богдановича, які трапіў да мяне, быў набыты ў Маскве. У 1985 годзе, у 10 класе, перад самымі выпускнымі іспытамі пачала чытаць кнігу Міхася Стральцова «Загадка Богдановича». Кніга захапіла. Постаць Богдановича была прыцягальнай, таямнічай і містычнай, а ўсё загадкавае, таямнічае і містычнае вабіла мяне. І тады з'явілася мара. Вось бы не рыхтавацца ні да якіх іспытаў, а ўвесь час толькі чытаць Богдановича, ці пра Богдановича, ці ўсё, што звязана з Максімам Богдановичам і ягоным бацькам Адамам Богдановичам. Вось так неўсвядомлена загадала я тады жаданне. Жаданне спраўдзілася праз 5,5 гадоў. Пасля заканчэння беларускага аддзялення філфака БДУ Алесь Бяляцкі запрасіў на працу ў літаратурны музей Максіма Богдановича ў Мінску. У кастрычніку 1990 года я стала навуковым супрацоўнікам літаратурнага музея Максіма Богдановича ў Мінску. Але гэта не значыць, што тады я ўпершыню пераступіла парог музея. На 5-м курсе я атрымала дазвол на працу ў фондах музея, бо дыплом мой быў пра міфалагічныя матывы ў творчасці Максіма Богдановича, і я хадзіла ў музей, каб пачытаць перажыткі старажытнага светаўспрымання беларусаў Адама Богдановича. Тады яшчэ не быў выдадзены факсімільны варыянт. Музей у той час знаходзіўся ў стане пабудовы экспазіцыі. Адкрыццё музея мусіла адбыцца ў снежні 1991 года, да стагоддзя з дня нараджэння паэта. У 1990 годзе я выйшла на працу. Я чула сябе, як у цыкле вершаў Максіма Богдановича ў «Зачараваным царстве». Для наведвання музей адчыняўся ў снежні 1991 года, а пакуль музей быў домам паэта, напоўнены незвычайнымі рэчамі, кнігамі, рэліквіямі, напрыклад, гадзіннік, які быў падараваны Максіму Богдановичу бацькам пры заканчэнні гімназіі і адлічыў апошнія хвіліны зямнога жыцця паэта ў Ялце. Музей быў сам сабе таямніца, яшчэ не адкрытая для наведнікаў. У тэматычна-экспазіцыйным плане музея было напісана наступнае. Выпадковы дом, пазбаўлены мемарыяльнай абаяльнасці, напоўніўся новым зместам, у ім створаны музей паэта. Літаратурны музей Максіма Богдановича знаходзіцца непадалёк ад таго месца, дзе нарадзіўся паэт. З вялікай спадчыны Максіма Богдановича ўласна мемарыяльных прадметаў засталося няшмат. 4 асобнікі зборніка «Вянок», арыгінальныя здымкі, рукапісны зборнік вершаў з зяленя, некалькі аўтографаў,
Гэта каштоўныя здабыткі музея. Вялікі архіў паэта быў страчаны падчас Другой сусветнай вайны. Зборы музея — гэта здымкі, дакументы, рукапісы, кнігі, якія належалі сваякам і знаёмым Максіма Богдановича, яго сябрам. Пра Максіма Богдановича мы дагэтуль вельмі мала ведаем. Жыццё яго — таямніца. Архіў паэта быў страчаны падчас Другой сусветнай вайны. Богданович так і застаўся загадкай, хаця і зразумела, што я ведаю пра Богдановича значна больш, чым шараговы чытач. Вядома, што ў 20-е гады, калі ў Інбелкульце апрацоўвалі архіў паэта, перададзены ягоным бацькам Адамам Богдановичам, праца была не скончаная. Людзі, якія займаліся архівам, былі рэпрэсаваны. Не выйшаў і запланаваны 3-й том збору твораў, у якім мусіла быць перапіска паэта. У 2015 годзе споўнілася 100 гадоў з часу напісання Максімам Богдановичам крымскага дзённіка, які зараз часцей называюць інтымным дзённікам. Спачатку крымскі дзённік знаходзіўся ў драматурга і палітыка Язэпа Дылы разам з іншымі дакументамі, перададзенымі бацькам паэта Адамам Богдановичам. Язэп Дыла ў свой час быў сябрам камісіі Інбелкульта па прыёмцы спадчыны Максіма Богдановича. Ужо тады, у 20-е гады, Язэп Дыла абмяркоўваў мэтазгоднасць друкавання дзённіка з Адамам Богдановичам, і абодва прыйшлі да высновы — друкаваць не варта. Перапіска ёсць у адкрытай крыніцы зборніку «Шлях паэта» 1976 год. Язэп Дыла быў рэпрэсаваны і высланы ў Саратаў. Пра далейшы лёс крымскага дзённіка распавядае бібліёграф Ніна Ватацы, зборы якой, дарэчы, ляглі ў аснову фондаў літаратурнага музея Максіма Богдановича ў Мінску. У кнізе Ніны Ватацы «Шляхі» Мінск 1986 год на старонцы 128 чытаем: беларускі драматург Язэп Дыла прыслаў з Саратава ў Акадэмію навук БССР амаль нечытэльны алокавы аўтограф крымскага дзённіка Максіма Богдановича 1915 года. Літаратуразнаўчага значэння гэтыя інтымныя накіды не маюць. Захоўваецца дзённік у Інстытуце мастацтвазнаўства, этнаграфіі і фальклору АН БССР. Рукапісны фонд сектара тэатра і кіно, фонд 1, агульны раздзел, справа 13. І ўсё. А што пасля? Як дзённік трапіў з архіва ў музей Максіма Богдановича? У той жа кнізе «Шляхі» чытаем: у пачатку 1968 года пачаў збіраць біяграфічныя звесткі для напісання лібрэта оперы пра Максіма Богдановича паэт Алесь Бачыла. На аснове тых матэрыялаў Алесь Бачыла напісаў цікавую оперу «Дарогамі Максіма» Мінск 1971. Опера называлася «Зорка Венера», і для працы над лібрэта аўтар карыстаўся дзённікам. У кнізе «Дарогамі Максіма» Алесь Бачыла піша: пра існаванне гэтага дзённіка ведала вельмі абмежаванае кола людзей. Нават многія з даследчыкаў творчасці Максіма Богдановича, калі я напамінаў пра дзённік, дзівіліся: няўжо ёсць такі дзённік? Так і ляжаў ён амаль нікім не чапаны ў інстытуцкіх шафах. Я ўжыў слова «амаль» невыпадкова, бо ўсё ж да дзённіка, уцалелых рукапісаў паэта няшмат, дакраналіся цікаўныя рукі тэатральнага даследчыка Олега Саннікава. Больш за месяц праседзеў ён з павелічэльным шклом у руках над невялікім аркушыкам паперы, спісаным бісерным почеркам, каб прачытаць тэкст. Расшыфраваныя словы і цэлыя сказы ён старанна заносіў у асобны сшытак, але да канца расшыфраваць тэкст так і не ўдалося. Паколькі дзённік пісаўся не для пабочных людзей, таму яго аўтар не клапаціўся пра выразнасць почерку і шмат якія словы падаваў у скарачэннях, зразумелых толькі самому. І ўсё ж месяц карпатлівай працы не прапаў марна. Нават на тым, што расшыфравана, а расшыфравана крыху больш за трэць тэксту, мы можам скласці ўяўленне пра паэтаў характар, пра яго погляды на жанчыны, пра адносіны з Клавай, якую ён сустрэў улетку 1915 года ў Старым Крыме. Дзённік падрабязна расказвае пра іх інтымныя адносіны, і таму мы не маем права цытаваць тое, што пісалася для сябе, што з'яўляецца таямніцаю за 7 пячаткамі. Вельмі важнай старонкай біяграфіі паэта застаецца сяброўства з Дзеадорам Дзябойскім, якому прысвечаны верш «Быць можа, пуціна жыцця лягла пярсцёнкам друг, і я ў краіне забыцця не раз раджаўся, як дзіця, прайшоўшы поўны круг». Дзеадор Дзябойскі захапляўся астраноміяй, яны з Максімам Богдановичам часта гаварылі пра зоркі, і таму ў вершах паэта Богдановича шмат зорак і каметаў. У часы сталінскіх рэпрэсій Дзеадор Дзябойскі быў арыштаваны як сябра таемнай асветніцкай суполкі. У абвінаваўчым рашэнні было напісана, што ён з'яўляецца сябрам філасофска-містычнага ордэну ілюмінатаў, ад лацінскага ілюмінатус асвечаны, прасветлены.
Пасля вызвалення з лагера Дзеадор Дзябойскі напісаў вельмі кранальныя ўспаміны пра Максіма Богдановича, але шмат што засталося і па-за ўспамінамі. Менавіта пра гэтае сяброўства я і паспрабавала распавесці ў аповесці «Паэт». Аповесць «Паэт» была завершаная ў 1996 годзе ў музеі Богдановича, была надрукаваная ў часопісе «Бярозка». Снежань 2015 года. Слова да чытача. Кнігі бываюць розныя. Сярод іх ёсць, напрыклад, кнігі, напісаныя мужчынамі ад імя жанчын, і наадварот. Вы калі-небудзь думалі пра гэта? Яраслаўскі паэт А. Цітоў сведчыў аб тым, што Максім Богданович імкнуўся пісаць ад першай асобы пад жаночым прозвішчам. Максім Адамавіч прымаў блізкі ўдзел у яраслаўскай газеце «Голас», дзе мы нярэдка сустракаліся. Аднойчы я прачытаў у газеце невялікі верш пад назвай «Осенью» за подпісам «Ек Февралёва». Вершы мне спадабаліся, і я пры сустрэчы з Максімам Адамавічам спытаў яго, ці не ведае ён, хто аўтар гэтага верша. «Гэта напісаў я», — адказаў мне Максім Адамавіч і дадаў: «Я вельмі люблю бачыць цяжарных кабет і заўсёды гатовы ўкленчыць перад такой кабетай, якая рыхтуецца нарадзіць на свет новага члена грамадства, чалавека. Сапраўды яна выконвае найвялікшае прызначэнне жанчыны». Не дзіва, што тэма нараджэння ў творчасці паэта займае такое значнае месца. У яго бацькі ад 3 жонак было ў агульнай колькасці 10 дзяцей, з іх толькі адна дзяўчынка. А гэта значыць, што з дзіцячага ўзросту Максім увесь час бачыў перад сабой цяжарных кабет і народжаных імі немаўлят сваіх братоў. Калі ўвесь час бачыш адно і тое ж, ёсць два выйсці. Першае — не звяртаць увагі і не думаць пра гэта, абстрагавацца цалкам і жыць сваім жыццём. Другое — увесь час думаць пра гэта, суперажываць, імкнуцца зразумець, уявіць сябе на месцы іншага, што і зрабіў Максім. Цяпер я паспрабую растлумачыць іншае. Ці маю я права пісаць гэтую кнігу, пісаць менавіта так, як задумана? Кніг пра Максіма Богдановича напісана дастаткова, можна было б і спыніцца, але, як я ўжо заўважыла, кнігі ёсць розныя. Такім чынам я паспрабавала давесці магчымасць напісання кнігі ад мужчынскага імя. Здаецца, атрымалася, бо пытанне гэтае тэарэтычна і вырашаецца яно лёгка праз прывядзенне прыкладаў, а прыклады пераконваюць. Другое пытанне, якое можа ўзнікнуць, больш складанае. Ці маю я наогул права пісаць гэтую кнігу? А дзе выдаюцца такія правы? Кніга напісана ад імя сябра Богдановича. Чаму так? А хіба ў яго не было сяброў? Былі. Яны нават напісалі ўспаміны, якія бацька Максіма перадаў у Інстытут беларускай культуры ў 1923 годзе. Вось толькі не былі надрукаваныя тыя ўспаміны цалкам. Архіў Максіма Богдановича знік у час Другой сусветнай вайны, і ніхто цяпер не ведае, што з ім. Ці то згарэў, калі гарэла Акадэмія навук, ці то знаходзіцца цяпер на захадзе ў адной з прыватных калекцыяў. Лёс архіва Максіма Богдановича — яшчэ адна загадка Другой сусветнай вайны. Цалкам захаваліся толькі мемуары Адама Богдановича, якія маюць прысвячэнне «Прызначаецца для майго рода і маёй радні». Ад успамінаў сяброў засталіся ў асноўным толькі фрагменты, якія былі выкарыстаны ў якасці вытрымак у грунтоўным даследаванні «Максім Богданович. Крытыка-біяграфічны нарыс». Такім чынам, мы маем толькі фрагменты ўспамінаў, якім нават пры самым вялікім жаданні не можам давяраць. Яны вельмі супярэчлівыя. Чаму? Зноў звернемся да прыкладаў. Самы блізкі сябра Максіма па гімназіі, вучань паралельнага класа Дзеадор Дзябойскі, пісаў у сваіх успамінах: «Чутка аб тым, што навічок вельмі начытаны і во як ведае літаратуру, зараз жа дайшла да нашага класа. Некаторыя ўжо даўно насіліся з думкай арганізаваць літаратурны самаадукацыйны гурток. Запрасілі, вядома, Богдановича. Звычайна гэтыя гурткі пачыналіся і заканчваліся выданнем часопіса. Але тут пра часопіс чамусьці гаворка не зайшла, і з гуртка нічога не атрымалася. Больш мы і не збіраліся. Пасля гэтага першага нашага сходу Максім зайшоў да мяне. Затым ён пачаў бываць у мяне ўсё часцей і часцей. Агульным нашым інтарэсам аказалася літаратура, асабліва паэзія. А аднакласнік Максіма Ц. Годнеў пісаў пра літаратурны гурток зусім іншае. Прагрэсіўнымі для таго часу былі погляды выкладчыка геаграфіі і гісторыі Парфіра Івановича Мізінава. Парфір Іванович, нягледзячы на нязгоду дырэкцыі гімназіі, арганізаваў для вучняў старэйшых класаў літаратурны гурток. Мы наведвалі яго некалькі гадоў. Гэта быў цікавы гурток. Гімназісты чыталі рэфераты пра класічную рускую літаратуру.
Але асабліва ажыўлена стала на занятках гуртка, калі ў 1908 годзе ў наш клас прыйшоў новы вучань, які прыехаў з Ніжняга Новгарада. Навічка звалі Максім Богданович. Сціплага, выхаванага і таварыскага яго адразу палюбіў клас. Ён уразіў нас веданнем літаратуры, разуменнем літаратурных і грамадскіх з'яў. У пытаннях літаратуры ён быў на галаву вышэй за ўсіх нашых медалістаў. На занятках гуртка Максім прачытаў многа рэфератаў. У маёй памяці захавалася толькі некалькі з яго шматлікіх дакладаў. Новыя павевы ў рускай літаратуры, сучасная літаратура і народны рух, сімвалізм і дэкадэнцтва. Мы, як зачараваныя, слухалі яго жывую цікавую гутарку аб прыгажосці твораў Талстога, Тургенева, Пушкіна, Лермонтова і іншых волатаў рускай літаратуры. Дык ці быў у Яраслаўскай казённай гімназіі літаратурны гурток? Успаміны Дзябольскага, які сцвярджае, што ідэя літаратурнага гуртка загінула марна, напісаны ў 1958 годзе, а ў 1966 годзе Годнеў піша пра гурток, які існаваў на працягу некалькіх гадоў і нават называе тэмы рэфератаў Максіма Богдановича. Назвы гэтых рэфератаў, узятыя ў двукосе, здзіўляюць найбольш. Мінула больш за 50 гадоў, а назвы засталіся ў памяці. Шмат што знікла, а гэта захавалася. Феномен памяці ці нешта іншае. Каму верыць? Нашчадкам застаецца толькі легенда, створаная ў лепшым выпадку сучаснікамі, у горшым даследчыкамі, якія на свой лад перасэнсоўваюць успаміны сучаснікаў. Колькі людзей, столькі і вобразаў. Аб рупнай працы паэта распавядаў беларускі палітык Лявон Заяц. М.Б. дужа ахвотна гутарыў аб паэзіі і апрацаванні вершаў. Я разглядаў яго некаторыя заметкі, дзе ён старанна правяраў матэматыкай, як пушкінскі Сальеры, свае вершы музыку. Цікавіўшы яго вершы іншых аўтараў, ён тут жа на кніжцы размяраў на стопы і правяраў іх па ўсіх правілах вершавання. Чытаючы верш М.Б. песняру, я ўсягды прыпамінаю гэтую цярплівую анатомію над вершамі, усе гэтыя значкі, рыскі, раздзелы, якія мне ў свой час паэт паказваў і раз'ясняў. Трэба сталі каваць, гартаваць гібкі верш, абрабіць яго трэба з цярпеннем. Ён хацеў не толькі глыбока спасцігнуць свет душы свайго далёкага і загадкавага суайчынніка беларуса, але і пашырыць яго да межаў сусветнага духу. Намагаючыся зрабіць нашу паэзію не толькі мовай, але і духам і складам твораў шчыра беларускай, мы зрабілі б цяжкую памылку, калі б кінулі тую вывучку, што нам давала сусветная, найчасцей еўрапейская паэзія. Гэта апошняя праца павінна ісці поўным ходам. Было б горш, чым нядбайствам нічога не ўзяць з таго, што сотні народаў праз тысячы год збіралі ў скарбніцу сусветнай культуры. Адсылаючы ў рэдакцыю «Маладой Беларусі» нізку сваіх вершаў «Старая спадчына» 1911 год, паэт кіраваўся, паводле ягоных слоў, жаданнем прышчапіць да беларускай пісьменнасці здабыткі чужаземнага паэтычнага труда, памагчы атрымаць ёй больш еўрапейскі выгляд. І вельмі ганарыўся, што яму ўдалося давесці здатнасць нашай мовы да самых строгіх вымог вершоўнай формы. І шчыра жадаў, каб гэтыя вершы мелі дзе-якой культурны ўплыў на нашых песняроў. Я прыйшла на працу ў літаратурны музей Максіма Богдановича ў 1990 годзе, адразу пасля заканчэння універсітэта. Музей быў яшчэ не адчынены для наведвання, былі гатовыя толькі 2 паловы экспазіцыйныя залы. У першы ж дзень, магчыма, я ўжо таксама памыляюся, дзень мог быць не першым, а другім ці трэцім, мне далі прачытаць музейны ТЭП, тэматыка-экспазіцыйны план, дзе сярод усяго іншага было адзначана: літаратурны музей Максіма Богдановича — гэта храм паэта, напоўнены яго рэліквіямі. Я павінна ўзяць удзел у пабудове храма паэта? Такая думка, гэта я памятаю дакладна, з'явілася ў мяне. Але ж я ведала, што ўсе людзі роўныя перад Богам, і ствараць храм аднаму з роўных — гэта парушэнне Божага прыказання «не стварай сабе куміра». І я зразумела асноўнае: музей — культавая установа. Што ж рабіць? Адмовіцца ад музейнай працы? Я падумала, што буду адносіцца да яго як да сябра. Ды ўзнікла пытанне, ці захацеў бы ён са мной сябраваць. Але сяброўства не каханне, у яго аснове ляжаць агульныя інтарэсы, а ідэя развіцця беларускай нацыянальнай літаратуры магла б стаць гэтым самым агульным інтарэсам. У фондах музея я падоўгу разглядала здымкі даўно памерлых людзей,
далёкія і блізкія сваякі паэта, людзі з ягонага атачэння, сваякі сваякоў, знаёмыя знаёмых, іх жонкі, дзеці і гэтак далей. З 9 гадзін раніцы да 17:00 думкі супрацоўнікам музея былі заняты асобаю Максіма Богдановича. Самыя блізкія сваякі не думалі пра яго так шмат. Сведчанне таму сціплыя радкі з лістоў накшталт «Еще беда, сейчас Максим задавил на кухне гусака, будет теперь от Франца». Мария Богданович, мать поэта, 1895 год, лист до мужа. Он сам крайне неуравновешенный, настроен эгоистически, как многие слабые люди. Воззрение его крайне одностороннее, вследствие этого непреоборимо упорный, а сверх того он ненавидит свою тетку и ее детей, и особенно тех, которые по натуре наиболее близки к его характеру. Адам Богданович, батька поэта, 1915 год, лист до сына Лёвы. Максим заболел воспалением легких, а присматривать за ним, по словам Ад Ег, некому. Саша Секержицкий, стриечный брат поэта, 1915 год. Вы скажете, что гэта фразы, вырванные з контексту. А я могу сказать, что гэта тое, што было. А хіба можна па такіх выказваннях уяўляць вобраз паэта? Не варта. Лепш чытаць вершы, бо, па словах Адама Богдановича, у ягонай творчасці адлюстравалася лепшая частка яго душы, а можа быць і ўся яна цалкам. А лісты будуць надрукаваны ў зборніках архіўных матэрыялаў і будуць прачытаны ўсімі, хто пажадае. Вось бачыце, музейнікам даступна нават тое, да чаго не маюць доступу сябры. Гэта лісты і інтымныя запісы, якія ў прынцыпе не варта чытаць староннім людзям. 8 снежня 1991 года літаратурны музей Максіма Богдановича адчыніўся для наведвання. На экспазіцыі, пабудаванай па ўзоры вянка, распачалася дзейнасць, пайшлі экскурсіі. Экскурсіі ішлі па колу. Кожны наведнік праходзіў сімвалічны жыццёвы шлях паэта ад нараджэння да смерці. Рух быў супраць гадзіннікавай стрэлкі. Ззялі зробленыя па музейным заказе жырандолі, са сцены з шафаў пазіралі вочы памерлых, фрагмент слуцкага паса ў другой зале нагадваў пра былую славу. Кожны дзень па некалькі разоў мы распавядалі пра лёс паэта, у якім нічога ад гэтага не мянялася. Бо паэт быў мёртвым, а мы жывыя. А таму змены адбываліся ў нашым жыцці. За гады працы Богданович стаў асобай, блізкай і роднай для кожнага супрацоўніка музея. Захацелася, каб старыя фотаздымкі ажылі, каб людзі пачалі рухацца, гаварыць, спрачацца, хадзіць адно да аднаго ў госці. А як гэта зрабіць? Толькі напісаць кнігу, толькі ў кнігах ажывае мінулае. У кнізе выкарыстаны паэтычныя і празаічныя творы Максіма Богдановича, мемуары Адама Богдановича, лісты і ўспаміны людзей, блізкіх да іх. Тое, што адбылося. Кажуць, што патрапіла ў цэль, то гісторыя, а дзе туман, там тайна. Лепш усё забыць, знікнуць у тумане, а пасля выйсці з туману. Туману можна давяраць. Дзве прыкрасці адбыліся ў адзін дзень. У аўторак, хаця, відаць, не варта называць тое, што адбылося прыкрасцямі. Гэта не зусім тое. Хутчэй, гэта былі кепскія ці нават сумныя навіны. Па-першае, у гэты аўторак я заўважыў, што мой любімы кітайскі клёнік пачаў сохнуць. Я здзівіўся, бо, здавалася, клёніку не было з чаго сохнуць. Я лічыў гэтае дрэўца сваёй найлепшай раслінай. А што атрымалася? Трэснуў вазон, і ўся вада, якой я паліваў клёнік, лілася проста за буфет. Гэта адно. Другое, праз гэтае здарэнне з любімай раслінай я даведаўся пра смерць чалавека, якога лічыў сваім сябрам і заўсёды верыў, што ён жывы. Чаму? Цяпер мне цяжка адказаць на гэтае пытанне. Якая сувязь паміж раслінаю і смерцю майго сябра? Вазон трэснуў, вада цякла за буфет, прыгожае лісце клёніка скруцілася, жыццё стала пакідаць яго. Я падставіў вазон з клёнікам пад кран і ўключыў ваду, не губляю надзеі, што дрэўца аджыве. Палез за буфет, каб паглядзець, што там рабілася. Нічога добрага. Мокры шматгадовы пыл ды брудная вільготная газета з некралогам. Вось у гэтай жахлівай газеце я і прачытаў наступнае. Беларускі нацыянальны камітэт у Менску атрымаў сумнае паведамленне. 12 мая ў Ялце памёр ад сухотаў Максім Адамавіч Богданович, малады паэт, з імем якога былі звязаны вялікія надзеі ў Беларусі. Некралог быў падпісаны прозвішчам ярослаўскага рэпарцёра. Я працягваў чытаць. Чалавек, мізэрная пясчынка ў бязмежным акіяне.
Маса — рухавік жыцця. Але гэтая маса і гэты рухавік прыгожы і велічны толькі тады, калі ёсць у ягоным асяродку людзі не тутэйшыя, людзі вялікія духам, надзеленыя іскрай Божай. Ён глыбока пакутаваў за народ свой, беларусаў. Так я даведаўся з газеты за 1917 год пра смерць майго сябра. Вось так. Хай зведаюць усе патомкі праз паперу, і оно забудзецца, умрэ, з вадой сплыве, і вось у спомінах устане, ажыве. Дзіўна чытаць слова «не тутэйшы» пра чалавека, які жыў побач. Цяпер сядзі і думай, як яно было на самай справе. І ўраз пра прошлае згадаю, удаль вядуць мяне сляды да вас, дзіцячыя гады. Можна жыць побач з чалавекам і асабліва не задумвацца. Кожны думае пра сябе. Ці не так я кажу? Ага, пасля пачнеш узгадваць, і ўсё роўна па-свойму. Нездарма ж кажуць, у кожнага свая праўда. З часу, пра які я збіраюся расказаць, мінула больш за 50 гадоў. Магчыма, тое, што захавалася і просіцца на паперу, толькі фрагменты. Глава 1. Лесвіца. У аповедзе маім словы «забыўся» і «не памятаю» мусілі б сустракацца на кожным кроку, і тычыліся б яны самага цікавага, размоваў, цікавых развагаў і ацэнак, што найбольш поўна характарызавала б і чалавека, і час. Дзеадор Дзябольскі, успаміны пра Максіма Богдановича. У тыя часы мяне вабіла ўсё новае. Жыццё ўяўлялася мне калейдаскопам. Нешта зварухнецца, і ўся карціна мяняецца. Я прагнуў зменаў. Няўлоўна хутка круціцца і не ведае спачыну кола жыцця. Ледзь даступнае воку мільгаюць дні, тыдні, месяцы, гады. Паступова мяняюцца на ім контуры, формы, фарбы, постаці. Няспынна рухаецца ў адным і тым жа напрамку дзівосная цацка і кіруецца нябачнай рукой. Прагнуў таропіліся ў яе вачыма людзі-дзеці. Зачараваныя, аслепленыя, глядзяць і чакаюць, што пакажа ім новы паварот чароўнага дыска, чым яшчэ запалоніць іх позіркі, чым уразіць, чым спатоліць іх ненасытную прагнасць у вечнай пагоні за новым. Што дасць ім дзень, што дасць ім гадзіна, што дасць ім жыццё. Я таксама ставіўся да ўсяго новага і нябачанага дагэтуль з асаблівай увагай, і оно вабіла і абяцала змены. І вось у той час, калі я быў у палоне такіх настрояў, у нашым класе з'явіўся маўклівы навічок з ніжняга. Нічога пэўнага я не мог сказаць пра яго, але ён быў новым. А кожную навінку хочацца паказаць сябрам, падзяліцца. А сябраваў я тады з Додзікам Дзябольскім, які вучыўся ў паралельным класе. Усе класы ў Яраслаўскай гімназіі былі падвоеныя. На шырокай мармуровай гімназічнай лесвіцы я піхнуў Додзіка пад бок і паказаў на хлопца, які стаяў у нейкай задуменнай нерашучасці, як быццам бы не ведаў, падымацца яму па прыступках уверх ці спускацца ўніз. Як я думаю цяпер, у гэтым не было нічога дзіўнага, бо для нас новым быў толькі ён, а для яго ўсё новае. «Паглядзі», — сказаў я Додзіку, — «ён будзе вучыцца ў нашым класе». Додзік паглядзеў і сказаў: «Бачу, ён прыехаў з Ніжняга Новгарада?» «Так», — адказаў я. Хлопец на лесвіцы стаяў згорбіўшыся і нават не здагадваўся, што яго абмяркоўваюць. Было відаць, што адчувае ён сябе няёмка. Додзік, астраном і гімназічны філосаф, працягваў разглядаць новенькага праз свае акуляры ў тонкай металёвай аправе. «А як яго клічуць?» — нарэшце спытаў ён. «Максім», — сказаў я, — «Максім Адамавіч Богданович». Максім пільна ўзіраўся на дзверы. Я падумаў, што нехта да яго мусіць прыйсці. Нехта такі, каго Максім вельмі чакае, хто можа яму дапамагчы. «Значыць, бацька ў яго Адам», — вымавіў задуменна Додзік. «Дзіўнае імя, дастаткова рэдкае. Ён католік?» «А ў цябе імя не рэдкае», — засмяяўся я, — «Дзеадор Сіцылійскі». Часта ў размовах з сябрамі мы называлі Дзеадора Сіцылійскім, па аналогіі са старажытнагрэчаскім гісторыкам, пра якога даведаліся на уроках. Мая маці заўсёды сварылася на мяне за такія асацыяцыі. «Дзе б што не пачулі», — казала яна, — «усё на сябе прыміраюць. Слова знаёмае на уроку пачулі, узрадаваліся, як маладыя малпы, сорам». «Трэба падысці да яго і пагаварыць», — прапанаваў я. Дзеадор згадзіўся. «Як табе першы дзень у нашай гімназіі?» — запытаўся я ў новенькага. «А вам самім ваша гімназія падабаецца?» — адказаў ён пытаннем на пытанне. Дзеадор хацеў нешта адказаць, але якраз у гэты момант Максім кінуўся па прыступках уніз насустрач высокаму чалавеку, які зайшоў з вуліцы.
Здаецца, нас пакрыўдзілі, сказаў я, бо нешта не спадабалася мне ва ўсім гэтым. Гэта пан Адам, здагадаўся Додзік. Пан Адам агледзеў свайго сына з галавы да ног, ласкава пагладзіў яго густыя каштанавыя валасы, і яны адышлі да акна. Калі мы з дзядорам абмяркоўвалі новенькага, то неяк не закраналі таго, што найперш кідалася ў вочы пры поглядзе на яго. Гэта тычылася яго вопраткі. Усе гімназісты Яраслаўскай гімназіі мелі вельмі прыстойную форму. Курткі і штаны былі з добрага сукна і захоўвалі свой першапачатковы выгляд. Незвычайны пакрой гімназічнага строю Максіма кідаўся ў вочы. Ён быў яўна пашыты ў хатніх умовах з нейкай мяккай тканіны з начосам, з такой звычайна робяць дзіцячае адзенне. Тканіна гэта называецца, калі я не памыляюся, мультан. Карацей, форма не мела ніякага выгляду, і гэта ў першы дзень у гімназіі. Але хлопцам не варта абмяркоўваць чужую вопратку. Мы добра гэта ведалі, таму маўчалі, ды ўрэшце не стрывалі. «А як табе гэта...» — пачаў дзедор. «Мятая форма», — падхапіў я. Ён кіўнуў. «Ты думаеш, гэта сведчанне беднасці?» — запытаўся я. «Не абавязкова». «Як?» «Можа, гэта прыкмета спартанскага выхавання», — падумаўшы, адказаў дзядор. «Можа, у ніжнім усетах ходзяць у гімназію, а можа...» «Што? Можа, яшчэ што-небудзь. Мама такі пашыла, вось і ходзіць. Раптам у яго няма мамы. Тады тым больш няма чаго здзіўляцца. А чаму яны пераехалі з ніжняга?» «Не ведаю», — развёў рукамі я. На апошняе пытанне найлепшым чынам мог бы адказаць пан Адам, які размаўляў ля акна са сваім сынам. Служачы сялянскага пазямельнага банка Адам Ягорович Богданович мог бы паведаміць двум цікаўным юнакам наступнае. Я быў вымушаны зрабіць гэта пад націскам з боку ніжагародскага дваранства, якое імкнулася прадаць свае землі сялянскаму банку па высокіх коштах. Я вёў барацьбу з тэндэнцыяй павышэння ацэнак і не без поспеху. Канешне, на мяне сыпаліся скаргі і даносы міністрам, нават Трэпаву, нацкавалі на мяне губернатара чарнасоценца Шрамчанку, і ўрэшце рэшт я быў вымушаны падаць прашэнне аб пераводзе і быў прызначаны ў Яраслаўль з 1 кастрычніка 1907 года. Пераезд сям'і, у тым ліку і Максіма, адбыўся толькі ў пачатку чэрвеня. Дырэктар Яраслаўскай гімназіі Вярыгін мне сказаў, што, канешне, месца для іх знойдзецца. Але калі атрымаў водгук аб іх з ніжагародскай гімназіі, то ў пераводзе маіх дзяцей было адмоўлена ў сувязі з перапоўненасцю класаў звыш нормы. Я быў вымушаны адправіць і яго брата Лёву зноў у ніжні да цётак. Старэйшы брат Вадзім памёр 7 красавіка 1908 года. Сам я пачаў барацьбу з дырэктарам, патрабуючы іх пераводу. Дырэктар, спасылаючыся на пастанаўленне педагагічнага савета, упарта адмаўляў у прыёме, а мне ён шчыра заяўляў, што баіцца, што мае дзеці прынясуць з сабой дух ніжагародскай гімназіі. Напэўна, Адам Богданович, гледзячы на свайго сярэдняга, пасля смерці Вадзіма старэйшага сына, міжволі параўноўваў яго з іншымі гімназістамі. Што адбываецца з чалавечай асобай, калі яна трапляе ў масу сабе падобных? Няхай гэтае падабенства будзе нават вельмі умоўным. Што будзе з ягоным па натуры вельмі жвавым сынам Максімам? Максім рэдка уважліва слухаў словы выкладчыкаў, а тым больш адказы аднакласнікаў. Падчас заняткаў ён звычайна круціўся, размаўляў з суседзямі, смяяўся з чужых адказаў, рагатаў з усялякай недарэчнасці, гуляў у шашкі на маленькіх кардонках, чытаў. Класныя журналы адзначалі, што ён спазняўся, сыходзіў з урокаў альбо займаўся староннімі справамі. Урокі былі яму ў цяжар. Бацька, як ніхто іншы, ведаў характар свайго сына. Што чакае яго ў новай гімназіі? Адам Богданович быў спакойны за свайго сына Льва. Той быў больш паважны, моцны, смелы, лепш ладзіў з людзьмі. Яго ўсе заўсёды любілі. А Максім, Адаму Богдановичу часам успаміналіся словы з ліста нябожчыцы жонкі. Усё такая ж мямля разлезлая, ледзь што-небудзь усё енчыць, таму з ім і гуляць ніхто не хоча. Праўда, было яму тады 4 гады, але ці не ў гэты самы час фарміруецца асоба. Па вялікім рахунку, гімназіі Адам Богданович надаваў чыста фармальнае значэнне, успрымаў яго як свайго роду выпрабаванне для сваіх дзяцей, праз якое трэба абавязкова прайсці. Гімназія — прыступка да вышэйшай школы, універсітэта. Так думаў і гаварыў Адам Богданович, які сам ніколі не наведваў гімназію. Адам Богданович меў самавіты выгляд адукаванага чыноўніка. І хто б мог падумаць пра сялянскае паходжанне пана Адама?
а пра тое, што прага да ведаў вывела яго на жыццёвыя прасторы і давяла з далёкага краю да горада Яраслаўля. Можа, хто-небудзь і мог пра ўсе гэтыя абставіны здагадацца, ды толькі не два навучэнцы Яраслаўскай казённай гімназіі, якія ўвесь перапынак назіралі за сваім новым таварышам з бацькам. А ці маглі два цікаўныя яраслаўскія гімназісты уявіць тыя карціны, якія паўставалі ў памяці пана Адама? Не маглі, бо школа Адама Богдановича засталася вельмі далёка ад іх роднага горада, у краіне, якая ў той час не мела нават сваёй назвы, у мястэчку Халопенічы, а ўжо вучылі там. Хаця скардзіцца грэх, бо мела некалі халопеніцкая школа свае гмахі і муры, і вучыліся там нашчадкі слаўнай тутэйшай шляхты. Але, як казаў класік, усё прайшло, мінула, як і не было. У капцах паснула, зеллем прасло. Адам Богданович помніў свой першы дзень у школе, як цяпер. Ён казаў: «Я не радаваўся, а баяўся, ідучы насустрач невядомаму. Школа была недалёка, у 3 кроках ад бабінай хаты. Месцілася яна ў былым шпітальным будынку часоў графа Храптовіча. Гэта быў даволі вялікі для сельскай школы будынак. Раней у ім было 3 палаты, 2 малыя і 1 паболей, аптэка і пакой для фельчара. Усё гэта было аддадзена пад школу, так што частка пакояў была пустая. Вучыліся ў адной вялікай палаце і ў адным меншым пакоі, а трэці быў накшталт настаўніцкай, дзе стаялі стол і шафа з кнігамі. Ужо на вуліцы чуўся меладычны гоман мноства галасоў, як у патрывожным пчаліным вуллі. Калі я зайшоў з бацькам, гоман перайшоў гаману на розныя галасы, гаману, якая, здавалася, не сціхала ні на хвіліну, усе дзяўблі ўрокі. Гэта было абавязковым, гэта была сістэма. Усё, што я ўбачыў і пачуў, здавалася вельмі дзіўным. Па сценах стаялі даўгія парты, за якімі сядзелі і малыя хлопцы, і зусім дарослы, і дзяўчынкі, і дзяўчаты, а пасярэдзіне стаялі стол і класная дошка. Тут я быў здадзены з рук на рукі Івану Баранку. Так яго называлі за кучаравыя валасы, асаблівасць рэдкая ў беларусаў, а таму і адзначаная мянушкай. Гэта быў яшчэ хлопчык, гадоў 17-18, у лапцях, з вельмі аспаватым тварам. Звалі яго, уласна, Іван Ігнатавіч Баркоўскі. Гэта быў мой першы і самы важны настаўнік, бо ў ягоных дапамозе і указаннях я без сумніву меў патрэбу. А што тычыцца астатніх настаўнікаў, якіх у мяне было няшмат, то я імкнуўся па магчымасці абыходзіцца без іх. Працэс навучання быў вельмі просты. Баранок спачатку выслухоўваў зададзены урок. Калі вы памыліліся, ён надае пстрычак, спецыяльна пацэліўшы ў адно і тое ж месца. Гэта лёгкае пакаранне. Альбо накруціць за вушы ці надзярэ за валасы, гэта сур'ёзней. Альбо нахлопае лінейкай па руках, альбо паставіць на калені, гледзячы на свой настрой ці на ступень нашых няўмеласці і няведання. Затым яшчэ раз перакажа і пойдзе далей. І можна сказаць, што за адну зіму я стаў граматным, але не быў пісьменным, пісаць на паперы яшчэ не спрабаваў. Маім поспехам у параўнанні з аднагодкамі найбольш садзейнічала тое, што іх больш за мяне выкарыстоўвалі для гаспадарчых работ, так што яны па паўгода не браліся за кніжку. Мяне менш прыстасоўвалі для работы. Мяне ўсяляк заахвочвалі і прымушалі: сядай за кніжку ці грамзоль што-небудзь. Я і чытаў, я і грамзоліў што-небудзь. Галоўным чынам спісваў з кніг. Гэта быў адзіны сродак навучыцца пісаць, які практыкавала школа і які карыстаўся прызнаннем і папулярнасцю. Хочаш навучыцца пісаць правільна, спісвай з кніг. Такім было агульнапрызнанае правіла. Званок абвясціў канец перапынку, і ўся карціна змянілася. Усё на лесвіцы замітусілася ў паскораным тэмпе. Здавалася, што ўсім, хто быў наверсе, тэрмінова спатрэбілася ўніз і наадварот. Бацька развітаўся з сынам. «Ты павінен прывыкнуць, Макс», — сказаў ён, згадаўшы, што так і не паспеў пабачыць свайго малодшага сына. Адама Богдановича чакалі банкаўскія справы. Цяжкія дзверы гімназіі зачыніліся за панам Адамам. Глава 2. Дух гімназіі. Кожная праява вальнадумства строга каралася. Це годню, браты Богдановичы. Кожны, хто ўпершыню пераступаў парог гэтай установы, адчуваў сябе спачатку як бы прыгнечаным празмернасцю прыстойнасці і нават неяк злёгку задыхаўся ад яе. Міжволі звяртаўся да самога сябе і, канстатуючы поўны дысананс паміж сабой і ўсім навакольным, адчуваў няёмкасць і прыніжэнне. Тое самае можна было сказаць пра Яраслаўскую казённую гімназію.
Але як часта прыстойнасць бывае толькі знешняй і часовай. Ідзе ўрок, і гімназічныя калідоры пустыя і велічныя. Здаецца, за кожнымі дзвярыма вырашаецца штосьці надзвычай важнае. Калі не лёс радзімы, то, прынамсі, лёс яе грамадзян. Звініць званок на перапынак, і зноўку ўсё мяняецца. З 8 класа выходзіць слон. 4 дужых гімназістаў дзеля гэтага сталі гуськом, прычым рукі задніх моцна ўчапіліся ў плечы пярэдніх, на руках у іх сядзяць 3 вісусы ростам паменей, у іх на руках 2 другія, і ўсю гэтую велічную пабудову вянчае сабою прынц, гімназістік маленькі, але спрытны. Прайшоўшы некалькі сажняў, слон чамусьці спыняецца, хістаецца, з вышыні яго бокам ляціць прынц, услед за ім абрушваюцца некалькі чалавек, раздаецца лаянка, смех, навокал гудуць размовы. А што рабіць новенькаму, калі на яго абрушыцца слон? Застаецца адно — цярпець, пакуль не вызначылася тваё становішча на новым месцы. Перад наступным урокам у аўдыторыі з'явіўся наш класны настаўнік Спаскі, чалавек хваравіты і неўраўнаважаны. Побач з ім стаяў Максім. Вось, менавіта так звярнуўся да нас Спаскі. Ён быў перакананы, што да звароту спадары мы яшчэ проста не дараслі, а звяртацца да нас дзецей ужо не выпадала. Вось, сказаў Спаскі, у гэтым годзе ў вас з'явіўся новы сябра. Я хачу прадставіць вам Богдановича Максіма Адамавіча. З гэтымі словамі класны настаўнік падштурхнуў наперад сутулаватага хлопца з задуменным тварам і густымі каштанавымі валасамі. Клас з цікавасцю разглядаў яго. Урок усё не пачынаўся, і гэта цешыла гімназістаў. Богданович жыў і вучыўся ў Ніжнім Новгарадзе. Цяпер яго сям'я пераехала, і ён будзе жыць недалёка ад гімназіі ў раёне лясной пляцоўкі, а займацца ён будзе ў вашым класе. Спаскі зрабіў паўзу і агледзеў аўдыторыю. Вось вы, ткнуў ён у мой бок рукою. Я ведаю вас як сур'ёзнага гімназіста. Я хачу, каб Богданович сядзеў з вамі за адной партай. А я, падскочыў на месцы А, мой сусед па парце. Я нават не хачу называць поўнае імя гэтага чалавека. Ён ніколі мне не падабаўся, але я не лічыў патрэбным гэта дэманстраваць адкрыта. Мая маці заўсёды казала, калі чалавек не падабаецца табе асабіста, гэта яшчэ не сведчыць, што ён кепскі. Можа быць, ён лепшы за цябе. А мне ўсё роўна здавалася, ды і не проста здавалася, я быў цалкам перакананы, што А яшчэ сябе праявіць у горшых формах. Таму і лічылі мяне гімназістам сур'ёзным. Не меў я нікога, каб нават пагаварыць на уроках. Але ж сядзелі мы за адной двухмеснай партай, якую гімназічны народ ахрысціў двухспальнай. Вы перасядзеце на апошнюю парту ля акна, абыякава адказаў класны настаўнік. А быў не ў захапленні такой пастаноўкі пытання. Апынуцца на апошняй парце ля акна значыла трапіць на Камчатку ў кампанію да камчадалаў, ужо маральна гатовых да выключэння з гімназій. На Камчатцы адчулася ўзрушэнне, раздаліся вясёлыя воклічы камчадалаў. Яны былі рады пасмяяцца з заўсёды правільнага А. Вочы ў А зрабіліся шклянымі, ён стрымліваўся, каб не заплакаць, а таму засяродзіў свой позірк у адной кропцы. Гэта было так несправядліва ў адносінах да яго. Ён быў заўсёды паслухмяны і сам ведаў пра гэта. Ён заўсёды хацеў быць дарослым, а значыць дысцыплінаваным. Правілы існуюць для таго, сказаў ён у хвіліну шчырасці мне, каб іх выконваць, а не парушаць. І вось за ўсю сваю стараннасць ён трапляе на Камчатку. Дзе сэнс? Дзе справядлівасць? Магчыма, гэта быў чарговы педагагічны эксперымент Спаскага. Хутчэй за ўсё, ён хацеў, каб А сваім станоўчым прыкладам уплываў на нахабных камчадалаў і садзейнічаў іх перавыхаванню. Такі ж самы прыём шырока ўжываўся пазней у перыяд савецкай індустрыялізацыі, калі перадавікоў перакідвалі ў адсталыя брыгады. Але А не мог ведаць усяго гэтага, таму і захаваў крыўду і злосць. Толькі неясна на каго, на класнага настаўніка ці на нас з Максімам. Наўрад ці, каб на настаўніка. А камчадалы, у сваю чаргу, весяліліся, бо ўяўлялі, як будуць перавыхоўваць недасяжнага раней А. А якая публіка на Камчатцы? Сядзі там, напрыклад, Васька Вярблюд. Вася — чалавек з разбітым сэрцам, а разбілі яго сэрца двойчы. Спачатку Шурачка, а затым Мурачка. На заўвагі пра збаўленне ад падобных ранаў Вася ніякай увагі не звяртае, а тым больш на просьбы бацькі кінуць пакутаваць і заняцца вучобай. Ну што, Вася, як адзнакі? Ставіць там, адзінкі ўсё больш ставяць, адказвае абыякавым голасам Вася і ў далейшай размовы не ўступае.
Тупа паглядае ён на парту, машынальна прачытвае выразаны там якімсьці філосафам надпіс «Ванітас ванітатум et omnia vanitas». Асюль яго параненае сэрца магло б нешта запазычыць, але перакласці гэтую фразу Вася не мае моцы. Побач два іншыя выслоўі, таксама біблейскія. «Вкушая вкусих мало мёду и се ас умираю. Веселися, юноша, во юности твоей». Пад надпісамі ў парце наскрозь прарэзана нешырокая туліна для выкарыстання падчас класных работ усялякіх падручнікаў, ключоў і іншага дабра. Усё такое бачанае-перабачанае. Вася зазірае ў парту, ці няма там чаго-небудзь цікавейшага. Вось шытак для лацінскіх слоў, на ім красуе верш. «Юноша, слушай меня, умудренного опытом старца. Выучив весь перевод, можешь ты слов не учить». Вася рве сшытак на дробныя кавалкі і пасыпае ім галаву таварыша, які сядзіць наперадзе і мае мянушку Сонька. Услед за ёй настае чарга нямецкай граматыкі. Трэба ж нечым заняцца на уроках. Новенькага пасадзілі за маю парту. Змены, якіх я так прагнуў, пачалі адбывацца. Магчыма, думаў я, з'явіўся ў мяне суразмоўца, а я меў так шмат усяго, каб расказаць. Напрыклад, пра літаратурны гурток, які арганізаваў, нягледзячы на нязгоду дырэктара, Парфіры Іванович Мізінаў. Я ў той час быў захоплены і самім гуртком, на занятках якога гімназісты чыталі рэфераты пра класічную рускую літаратуру, і арганізатарам гуртка. Парфіры Іванович Мізінаў быў чалавекам прагрэсіўных поглядаў, які не баяўся выказваць пры нас. Так аднойчы, калі гімназіст адказваў словамі падручніка «Прагрэс Еўропы абумоўлены манархічнай сістэмай», Мізінаў зазначыў «Ну, гэта, дапусцім, яшчэ невядома». Я палічыў, што літаратурны гурток цалкам прыстойная тэма для пачатку знаёмства. Таму я ўзяў кавалак паперы і напісаў «А ў нас ёсць літаратурны гурток. Вельмі цікава». Гэтую цыдулку я падсунуў новенькаму. Ён хутка прачытаў яе, павярнуўся да мяне і сказаў «Якога ён накірунку?» «У сэнсе», здзівіўся і нават пакрыўдзіўся я. Мне здавалася, што тут усё ясна і зразумела. Ёсць літаратурны гурток, а хіба яны бываюць розныя? Богданович здзівіўся ў сваю чаргу. «У сэнсе?» – перапытаў ён. Я хацеў спытаць, чым вы там займаецеся. Спаскі заўважыў, што мы размаўляем, і істэрычным голасам закрычаў «Богданович, ідзіце прэч з класа! Гэта ж трэба ў першы дзень у нашай гімназіі!» Чаму ён накінуўся на Богдановича? Пачынаў размову я. Але, відаць, мая слава сур'ёзнага гімназіста адыграла сваю ролю. Да гэтага я ніколі не размаўляў на уроках, а раз так, то ініцыятарам, безумоўна, быў новенькі. Богданович устаў. Мне зрабілася сорамна. За мяне чалавека выганяюць з класа, а мы ж нават ні пра што не дамовіліся. Я пратэстую супраць грубага абыходжання, нечакана для ўсіх заявіў новенькі. Спаскі ў знямозе апусціўся на настаўніцкае крэсла. «Зараз пачнецца прыпадак», данеслася з Камчаткі. Богданович больш нічога не дадаў да сваіх словаў. У класе завісла цішыня, якая праз пару секунд была парушана гістэрычным воплем выкладчыка. «Вы хочаце забіць мяне!» Трэба адзначыць, што такіх выпадкаў, каб навучэнцы забівалі выкладчыкаў, у нашай яраслаўскай казённай гімназіі ніколі не было. Можа, такое і здаралася, але ў іншых гімназіях. Спаскі рэзка падскочыў са свайго месца і вылецеў з аўдыторыі. З апошніх партаў данёсся пераможны свіст, але асноўны пераможца стаяў, унурыўшы голову, ні на кого не гледзячы. Мне было страшна чапаць яго, бо я сам быў вінаваты ва ўсім. Можа, ён і не хацеў гаварыць са мною, а проста баяўся сапсаваць адносіны з новым суседам па парце. «Штосьці будзе», канстатаваў Вася Верблюд. «Супакойся», заклікаў яго да парадку новы сусед па Камчатцы А. «Супакойся сам», недоўга думаючы, адказаў Вася і заехаў яму па галаве рэшткамі нямецкай граматыкі. А схапіўся за галаву. «Будзеш выступаць, яшчэ атрымаеш», папярэдзіў Вася. «Не бойся, я нікому нічога не збіраюся казаць», адхіснуўся ад яго А. «Бойся сам», параіў Вася. І А яшчэ раз атрымаў па галаве рэшткамі падручніка. Дзіўна, але ніхто не кранаў Максіма, які па-ранейшаму стаяў, унурыўшы голову. Дзверы расчыніліся, і ў класе з'явіўся абражаны Спаскі ў суправаджэнні дырэктара Вярыгіна. Дырэктара называлі «Како апельсінчык». Гэта быў кругленькі, добразычлівы чалавек, але зрэшты не зусім шчыры. Прыехаў ён у гімназію падчас усялякіх хваляванняў.
На пачатку ён дазволіў вучнёўскія сходкі, і на іх ніхто не стаў хадзіць. Зразумеўшы павевы часу, ён завёў у сябе бібліятэчку з твораў мадэрністаў. За ахвотай дазваляў доступ да яе сваім гадаванцам. Праз некалькі месяцаў шматлікія гімназічныя Пляханавы і Чарновы абвясцілі сябе нічыянцамі і заняліся пераацэнкай каштоўнасцяў. Рэзкасцяў ён пазбягаў, быў памяркоўным, гуманным, ліберальным, вельмі любіў паразважаць перад вучнямі пра новую эру ў гісторыі Расіі і пра неабходнасць выхоўваць у гімназіі пакаленне годнае гэтай эры. У гэтым жа духу пачаў ён і сваю прамову, звернутую да новенькага, а скончылася ўсё адназначна. Пакіньце клас, калі гэтага патрабуе выкладчык. Пасля я знайду час, каб пагаварыць з вамі асобна. І не толькі з вамі, але і з вашым бацькам. Богданович падпарадкаваўся. Пад словы дырэктара «Я ж так і ведаў, я гэтага чакаў, я гэтага баяўся», ён пакінуў клас. Глава 3. Глыбокі ўнутраны пагляд. Тыя часы былі часам новай паэзіі, яна цалкам і без якіх-небудзь падраздзяленняў называлася дэкадэнскай. Дзеадор Дзябольскі, успаміны. На калідоры другога паверха гімназіі поўны вэрхал. У кожнага свае размовы, свае праблемы. «Ваня, дай ножика!» «Праспявай вожика!» адказвае плюгавы гімназіст, але ў кішэнь усё ж такі лезе. Учора верашцы на бульвары праходу не давалі. У іх у класе была зададзена байка «Ларчык», дык ва ўсе вушы крычаць «А Ларчык проста адчыняўся!» Бо ўжо які месяц Ларчык каля яе круціцца. Які гэта Ларчык? «Ну, Ларвона хіба не ведаеш?» «А я, браткі, столькі пёраў выйграў!» захлынаецца ад паўнаты пачуццяў нейкі малы. «І жабак, і васьмістушак, і казачкоў, 2 Напалеоны, адно з гусінай шыяй, залатое!» У іх шумна. У адным куце з віскатам і вухканнем кагосьці гайдаюць. Чалавек 10 гарэзнікаў, схапіўшыся за рамяні, нясуцца чарадой па партах, пераскокваючы з адной на другую. Сюды кідаецца наглядчык, але ў гэты час 7 класа раздаецца песня, улюбёная рэч гімназістаў, але забароненая. Спяваюць старую, усім у нашай гімназіі вядомую песню. «Каля рэчкі, каля броду, 2 галубкі пілі воду, напіліся, паляцелі, толькі крылы заблішчэлі». «Ну што?» — ляснуў мяне па плячы Вася Вярблюд. «Ты што цяпер з новенькім? Цікава, як ты з ім ужывешся?» «Я што, па-твойму, такі неўжыўчывы?» «Не крыўдуй, не пра цябе кажу». «А пра каго? А пра яго?» «А што ён?» «Як што? Яго не разабраць, то ён спіць на хаду, то арганізуе дэманстрацыю. Пасадзілі яго да цябе, а можа быць, варта было адразу да нас, на Камчатку». Вася скончыў свае разважанні, нягледзячы на тое, што некіруемы гімназічны натоўп вынес да яго новенькага. Свае апошнія словы Вася прамовіў яму проста ў твар. Тактоўнасць ніколі не была рысай характэрнай для Васі Вярблюда. Выказаўшы сваё меркаванне, ён з незалежным выглядам знік у бурлівым натоўпе. А я падышоў да Богдановича і сказаў: «Не звяртай увагі на Васю, ён часам кажа абы што, але зрэшты ён вельмі добры сябра». Максім усміхнуўся, і я магу паклясціся, што твар ягоны ў гэты момант расквітнеў. А я думаў, што ён не захоча са мной гаварыць. Так я ўпершыню ўбачыў усмешку Максіма, якая з'яўлялася так жа хутка і нечакана, як і знікала. «Я не крыўдую зусім», — адказаў ён, паціснуўшы плячым. «Чаму ты так падумаў?» А мне падалося, што ў вачах ягоных стаялі слёзы. І ва ўсім вінаваты я. Я хацеў, каб мне даравалі. «Ты я не думаў. Але ж у цябе сапраўды ёсць падставы для крыўдаў. Ты так лічыш?» «Канешне, спачатку я падсунуў табе запіску. Пасля цябе ніхто не падтрымаў, калі ты запярэчыў Спаскаму. Пасля Вася...» Ён перапыніў мяне рэзкім рухам рукі. «Ніхто мне тут нічога не вінен і не павінен, а тым больш вы з Васем». «Гэта было вельмі высакародна», — сказана, але ж ён дадаў: «Пакуль што». «Нічога сабе», — адзначу я. «А што ж будзе пасля? Няўжо ўсе будуць яму нешта вінны?» Ён казаў «пакуль што», а сам меў такі выгляд, як быццам бы вось-вось заплача. У такія моманты чалавека лепш не чапаць, але ж я тады гэтага не разумеў і не адступаўся, хацеў апраўдацца. «Я не маю нічога супраць цябе», — загаварыў Максім. «Справа ў тым, што я вельмі люблю свайго бацьку. І ты проста не ўяўляеш, колькі праблем я яму часам ствараю». Я змоўк, вырашыў, што зараз абавязкова пачую нешта важнае. «Я вельмі любіў свайго бацьку. Тут ён перапыніўся і выправіўся. Я хацеў сказаць, што любіў і люблю.
А ён мяне апошнім часам зусім не разумее. Яму цяжка зразумець, што я ўжо не маленькі, хаця і ў самых маленькіх ёсць свае пачуцці і жаданні. Але мой бацька апошнім часам проста не хоча заўважаць, што я жывы чалавек, што ў мяне павінна быць сваё жыццё. Толькі ж я сам даю яму падставы так лічыць. Ён не дазваляе нам з братам наведваць кінематограф. Шмат каму забараняюць, але ж усе ходзяць, падзяліўся я ўласным вопытам. Ды не ў кінематографе справа, ён закрыў твар рукамі. У майго бацькі ўсё распісана на 10 гадоў наперад. Ён кіруе нават колам нашага чытання. У нашай хатняй бібліятэцы няма нічога пошлага. Нешта не тое я кажу, зноў перапыніўся ён. У нас цудоўная хатняя бібліятэка. У ёй ёсць усё істотнае, што толькі з'яўлялася ў сусветнай літаратуры. Мы з дзяцінства праходзілі гэтую школу. Гэта ж цудоўна, сказаў я. Ты не разумееш. Майго бацьку нішто на свеце не зменіць. Мне застаецца толькі адно — выкарыстоўваць кожны момант, калі яго няма побач, і ён не можа кантраляваць мой кожны крок. А многія мае ўчынкі таксама не вядуць да лепшага. І ўрэшце аказваецца, што бацька заўсёды мае рацыю. Новенькі быў у адчаі. Я слухаў моўчкі, адчуваючы, што перада мной паўстае штосьці невядомае. На перапынку бацька прасіў мяне не паўтараць таго, што было ў ніжнім. Нагадваў, што дабіцца майго пераводу сюды было цяжка. І на табе, на першым жа уроку. А што было ў ніжнім? Даруй, адказаў ён мне. У ніжнім было шмат чаго, рознага. Давай пагаворым лепш пра літаратуру. Пасля наш агульны сябра Дзеадор Дзябольскі напіша ў сваіх успамінах. Чытаў Максім шмат, больш, чым хто-небудзь з нас. Ён ведаў гэта і ніколі не адмаўляў сабе ў задавальненні падлавіць каго-небудзь з гімназістаў, якія лічыліся вельмі развітымі у неведанні той ці іншай кнігі альбо твора, і распавядаў пра гэта з рогатам, ляскаючы сябе кулаком па калені, з поўным задавальненнем і без усялякай зласлівасці. Але тады, у самы першы дзень, я не мог усяго гэтага ведаць. І ўсё ж такі на гэтае пакуль што я нічога не адказаў. У юнацтве ў мяне быў цікавы характар. Гэта я ўжо магу сцвярджаць з вышыні пражытых гадоў. Гэта старасць робіць усіх аднолькавымі, мы ўсе чакаем аднаго. Жыццё не вечнае, і ўсе мы добра ведаем, чым яно заканчваецца. Толькі ў юнацтве мы мала думаем аб тым, што шмат у нашым жыцці ёсць дарог, а вядуць яны ўсе да магілы. Але ёсць у старасці і свае прывілеі. Гэта ўспаміны, вось яны якраз ва ўсіх розныя. Каму што згадаецца, кожнаму сваё. Люблю я гэты выраз, калі абстрагавацца ад таго, што так пісалі на брамах канцэнтрацыйных лагераў. Так што успаміны застаюцца розныя. Як там? Вось так. Мінулае сваё прыпамінаю я, між цёмных абразкоў прайшоўшага жыцця, шукаю сквапна штось трывожнаю рукою, і здарэнне адно устае перада мною. Што тычыцца здарэнняў, то я іх любіў і паважаў адназначна. Мой нелюбімы былы сусед па парце сцвярджаў, што правілы створаны для таго, каб іх выконваць, а не парушаць. У душы я быў згодны з гэтым ягоным выслоўем, згодны цалкам. Але ж правілы, якія існавалі ў грамадстве, тыя самыя правілы, па якіх мы мусілі жыць, мяне не задавальнялі. Я быў згодны жыць па правілах, але па іншых. Па якіх? Я спрабаваў фармуляваць іх сам. Гэта адно. Другое, мне дапамагалі сябры. Нам хацелася сваіх правіл. Вот каб былі яны, то іх выконвалі б абавязкова. Дысцыпліна была б бездакорная. Толькі дзе ўзяць такія правілы, якія маглі б задаволіць усіх? Новенькі сваім пакуль што насцярожыў мяне і прымусіў задумацца, пашырацца кола нашых сяброў ці ворагаў. Дык у вас ёсць літаратурны гурток, вярнуўся Богданович да тэмы, узнятай мною на уроку. Я кіўнуў. А што мне трэба было рабіць, калі я ўжо напісаў у цыдулцы «У нас ёсць літаратурны гурток, вельмі цікава». Што я яшчэ мог дадаць? Я чакаў іншых пытанняў. А як праходзяць заняткі? Вы чытаеце свае творы? Творы? Перапытаў я. Свае творы? Адкуль яны ў нас? Іх няма? Няма? У сваю чаргу здзівіўся Максім. А чым тады вы займаецеся ў сваім гуртку? Хіба не выдаеце свой часопіс? Думка пра часопіс падалася мне адначасова вельмі смелай, прываблівай і недасягальнай. А ў цябе ёсць свае творы? Ты сам пішаш? Узнікла нечаканая паўза. Ты пішаш нешта? Мая цікаўнасць заўсёды перамагала ўсе правілы этыкету. Мая маці пісала, задумена прамовіў Максім.
А цяпер яна не піша, а прымушае пісаць цябе? І не піша, і не прымушае, спакойна адказаў Максім. Яна памерла. Даруй, ад жаху і ад сораму за сваю нетактоўнасць я закрыў рот далонню. Гэта было вельмі даўно і не тут. У ніжнім, спытаў я і тут жа спахапіўся, што мае новыя пытанні двойчы нетактоўныя і недарэчныя пасля таго, як я ўжо папрасіў прабачэння. Не ў ніжнім, не выказаў крыўды новенькі. У ніжнім памерлі мая сястра, мачаха і брат. Я зусім зніякавеў. Наша сям'я была поўнай і шчаслівай. Я тады яшчэ не ведаў страт, усё было наперадзе. Мой новы сусед па парце глядзеў на мяне, але здавалася, што ён мяне зусім не бачыць. У яго з'явіўся нейкі глыбокі ўнутраны пагляд. Такі пагляд пасля часта з'яўляўся ў яго, тады рабіўся адсутным, а можа, не тутэйшым, як урэшце напішуць у ягоным некралогу. Гледзячы як бы ўнутр сябе, Максім працягваў гаварыць, звяртаючыся да мяне. Сястра была зусім маленькая. Бацька называў яе дзяўчынай ад прыроды разважнай. Нарадзілася яна ў маі, а ў лютым захварэла, і ўсё. А маці памерла ў кастрычніку. А Вадзіма пахавалі ў красавіку гэтага года. Гэта быў мой старэйшы брат. Адно вока ў яго было косае, і цікавіўся ён марксізмам. Пра марксізм, можа, я і дарма кажу, але ж цяпер гэта не мае значэння, таму што ўсё. А можа, мае? Улады баяліся, што пахаванне майго старэйшага брата ператворацца ў дэманстрацыю. Таму было загадана хаваць яго ноччу. Перад домам сабраўся вялізны натоўп гімназістаў, але ж дом быў акружаны пешай і коннай паліцыяй. У дом дапускаліся толькі асобы, якія прыносілі вянкі. Але ж выносілі труну Вадзіма на сваіх плячах сябры гімназісты. Быў у мяне яшчэ адзін маленькі брат. Ён каштаваў жыцця маёй мачысе, але таксама памёр. На поўдні паехаў са сваёй бабуляй у Крым, і ўсё. Я пасля чытаў ягоныя вершы пра каханне і смерць. Белы крыж, пліта, пад ёй магіла, мілым кветам рожа зацвіла. Тут калісьці ты, мой друг, спачыла, спарадзіла ў муках і лягла. Я зразумеў, чаму ён не прызнаўся мне тады, што піша сам, а сказаў толькі пра маці, але разуменне гэтае прыйшло пазней. А тады я проста не ведаў, што рабіць. Гэтае паўторанае шмат разоў і ўсё давяло мяне да стану, з якога я не ведаю, як выйсці. Але ж Максім раптам вярнуўся да пачатку нашай размовы, якая нечакана ператварылася ў пералік магіл. Дык чым вы займаецеся ў сваім гуртку? Чытаем па чарзе рэфераты, пасля абмяркоўваем, дакладней задаём пытанні дакладчыку, а ён, калі можа, на іх адказвае. Часам з пытання нават вырастае тэма для новага даклада. Я б хацеў наведаць ваш гурток, сказаў Максім, але не ведаю, што з гэтага атрымаецца. Усё будзе добра, запэўніў я. Толькі ніколі не кажы мне гэтую фразу, уздыхнуў ён. Калі кажуць так, то ўсё бывае наадварот. Што не казаць, не зразумеў я. Ніколі не кажы мне, усё будзе добра. На гэтым мы і развіталіся. Глава 4. Магічнае святло фантазіі. Іх бляск нагадвае метэор. Ён толькі мільгануў ва ўяўленні і розуме і знік назаўсёды, пакінуўшы, аднак, чароўныя сляды, так, як кароткі прамень сонца, злоўлены на шкле фатографа, пакідае сталую выяву на ўспрымальнай паперы. Чарльз Уільям Гекерторн. Тайныя саюзы ўсіх стагоддзяў і краін, 1876 год. Паседжанне гуртка адбылося, як заўсёды, ў чацвер. Кафедру заняў гімназіст Ціхаміраў. Усім было вядома, што ён марыць аб акцёрскай кар'еры. З тэатральнай дыкцыяй ён чытае рэферат на тэму «Сэнс і ўласцівасці тайных суполак». Кіраўнік гуртка заняў месца ў класе сярод гімназістаў. Магчыма, з Ціхамірава і мог бы атрымацца акцёр, бо чытаў ён выразна. Да сапраўдных філосафаў, якім гісторыя ўяўляецца шэрагам дзівосных мэтаў, няма нічога выпадковага ў свеце. Для іх узнікненне і дзейнасць тайных саюзаў не дзіўныя і невытлумачальныя з'явы, не часовая форма, не хуткацечнае і нечаканае дзеянне, але цалкам ясны і прадбачаны вынік вядомых прычынаў. Некалі тайныя саюзы былі такія ж неабходныя, як адкрыцці. Дрэва павінна мець корань. Побач з уладарствам сілы, ідалаў багацця, фетышаў цемрашальства павінна быць ва ўсе стагоддзі і ва ўсіх дзяржавах месца, дзе заканчваецца уладарства сілы, дзе кумірам не пакланяюцца болей, дзе фетышы асмяяны.
Такім месцам з'яўляліся кабінет філосафа, храм жраца, падзямелле сектатара. Кожны тайны саюз з'яўляецца вынікам развагі, а значыць сумлення. Разважанне, якое вызначалася, і ёсць сумленне. У гэтым сэнсе тайныя саюзы ў некаторай ступені служаць выражэннем сумлення ў гісторыі. У кожным чалавеку ёсць нешта, што належыць яму, але як быццам бы знаходзіцца не ў ім, а так бы мовіць па-за ім. Гэта цьмянае нешта мацнейшае за яго. Ён не можа не абурацца супраць яго ўлады, не бегчы ад яго. Гэтая частка нашай істоты неадчувальная, яе не дасягне ні кінжал забойцы, ні сякера ката. Яе не спакусіш, мальбамі не змягчыш, пагрозамі не настрашыш. Яна і стварае ў нас падвойнасць, якую мы адчуваем у выглядзе згрызотаў. Калі чалавек знаходзіцца ў згодзе з самім сабой, то цьмянае нешта не чапае яго. Цьмянае нешта выяўляецца ў выглядзе тайных саюзаў. Згодна з вечнымі законамі яно адраджаецца праз смерць, а святло выклікае са змроку праз агонь. Ніхто не бачыць святла, але кожны адчувае. Можна параўнаць яго з нябачнаю зоркаю, святло якой даходзіць да нас, з цяплом з той вобласці, куды ніколі не ступіць нага чалавека, якое мы, аднак, адчуваем і можам даказаць з дапамогай тэрмометра. Гімназіст Ціхаміраў падняў вочы ад тэксту, для большай выразнасці агледзеў аўдыторыю і сабраўся зноў чытаць свой даклад, але ж з падваконня, якое ён дэмакратычна займаў падчас чытання даклада, лёгка саскочыў кіраўнік гуртка Парфір Мізінаў. Ён прайшоў паміж партамі, крута развярнуўся і пакінуў класны пакой. Гімназісты пераглянуліся. Ці значыла гэта, што даклад Ціхамірава выклікаў незадавальненне ў выкладчыка? «Ну і тэму ты выбраў для даклада», — падаў голас мой былы сусед па парце А. «Самы час разважаць пра тайныя саюзы, калі і без таго па ўсёй вялікай расійскай імперыі хапае рознага». «Цікавы даклад», — запярэчылі яму, толькі мала зразумелы. «Вы ўсё яшчэ седзіце на сваіх месцах?» — выкладчык зноў з'явіўся ў класе. «Хадземце». У аўдыторыі ўшчынілася мітусня, гімназісты ўставалі і выходзілі з-за парт. Я з упэўненасцю сказаў Максіму: «Адчуваю, сёння нешта будзе». Гімназісты прайшлі доўгі калідор і спыніліся перад зачыненымі дзвярыма. «Сябры, я папрашу хвіліну ўвагі», — звярнуўся да гурткоўцаў выкладчык. «Зараз мы ўсе разам зойдзем туды, куды я прывёў вас». Парфір Мізінаў дазваляў сабе зварот сябры ў адносінах да гімназістаў, і нікога гэта не бянтэжыла і не здзіўляла. «А куды вы нас прывялі, пан прафесар?» — запытаўся Максім. Я падумаў, што ён з гэтым пытаннем мог бы звярнуцца і да мяне, бо я ведаў, куды нас вядуць. «Момант цярпення, малады чалавек, вы занадта нецярплівы. Зараз дзверы зачынены, але яны адчыняцца, і вы ўсё ўбачыце самі». З гэтымі словамі настаўнік расхінуў цяжкія дзверы. Удзельнікі гуртка апынуліся ў гімназічным музеі, самым нежылым пакоі ва ўсім будынку. Мёртвы пакой з пахам сухога дрэва, з густым ад пылу паветрам. Мой былы сусед па парце А паспяшаўся да акна і расхінуў партьеры. Незлічоная колькасць пылінак замітусілася ў промнях святла. Я быў уражаны гэтым відовішчам, музейным пылам у сонечным святле. А памятаеце гэты верш Максіма? «Светло сонца стаўпамі падае праз вузкае аконца, і круціцца ў іх прыгожы лёгкі пыл, як сіняваты дым нявідзімых кадзіл». Пыл у музеях і бібліятэках можа быць прыгожым. Пылінкі скакалі ў сонечных промнях. Промні асвятлялі сцены з фотаздымкамі ў рамках і без рамак, віншавальныя стужкі, якія абвяшчалі заканчэнне навучальных гадоў, бальнікі, атэстаты сталасці, карткі з выявамі выдатнікаў і першых выпускнікоў Яраслаўскай казённай гімназіі, якія склалі гонар і годнасць імперыі. З першага стэнда цікаўны наведнік мог атрымаць поўную інфармацыю пра будынак гімназіі. Гісторыя будынка была нядаўняя, фактычна яна толькі пачыналася, і скласці славу Яраслаўскай казённай гімназіі мусілі мы і ніхто-небудзь іншы. Гімназія адчынілася толькі ў 1900 годзе, таму частка экспанатаў была пазычана з губернскай гімназіі, якая дзейнічала з 1809 года і мела шмат здабыткаў, не шкада падзяліцца. Новая мужчынская гімназія такім чынам мела перад сабой добры прыклад.
Мы ўсе таксама ў перспектыве маглі трапіць у музей. Для гэтага нам дастаткова было быць у меру лаяльнымі ў адносінах да ўладаў, у меру разумнымі і выявіць свае таленты таксама ў меру, каб яны паслужылі на карысць імперыі. Настаўнік спыніўся ля музейнага стэнда з фотаздымкамі. Гімназісты абступілі яго. Каго вы бачыце перад сабой? Пры гэтым пытанні рука настаўніка ўказала на стэнд, на якім мацаваліся самыя старыя здымкі, дагератыпы. Я глядзеў на выяву 5 хлапцоў, зробленыя ў 60-е гады мінулага стагоддзя. Яны выглядалі надзвычай сур'ёзна. Мабыць, менавіта з такімі засяроджанымі тварамі рыхтаваўся замах на Александра II. Я падумаў пра тое, што ўсе гэтыя хлопцы цяпер вельмі старыя, калі наогул жывыя. Усе астатнія таксама пільна ўглядаліся ў здымкі. «Гэтыя маладыя людзі так падобныя на вас», — сказаў настаўнік. «А між іншым, большасць з іх ужо не жыве, іх карткі ў пыльных рамках». Настаўнік зрабіў паўзу. Сонца, напэўна, схавалася за хмары, бо ў музеі зрабілася змрочна, перапыніліся танцы пылінак у промнях святла. «Так, яны ўжо дыхаюць разам з зямлёй», — з некаторай тэатральнасцю загаварыў настаўнік. «Але калі мы памаўчым і прыслухаемся, то пачуем, што яны звяртаюцца да нас». Апошнія словы былі прамоўленыя з пераходам у шэпт. «Ён нагадвае мне прыхільніка розенкрэйцераў», — нахіліўся да мяне Максім. «Каго? Як? Хіба не ведаеш?» — зашаптаў Максім. «Брацтва магаў. Адзін немец, яго звалі Хрысціян Розенкрэйц, заснаваў гэты ордэн у 14 стагоддзі. Розенкрэйцеры сцвярджалі, што не адчуваюць ні голаду, ні смагі, ні падуладнай старасці і хваробам. Яны кіруюць духамі і прыцягваюць да сябе жамчужны і каштоўныя камяні, могуць рабіцца нябачнымі. Яны ведалі таямніцу доўгага жыцця. Адной з задач брацтва было стварэнне магічнай мовы і пісьменнасці. Адкуль ты ведаеш пра іх? З кнігі? А кніга ў бібліятэцы майго бацькі. Там шмат кніг, розных. Нехта штурхнуў мяне ў бок. Цішэй, не нагаворыцца ніяк. З-пад пыльных рамак на нас пазіралі вочы тых, хто задоўга да нас думаў аб тым, што за сценамі гімназіі іх чакае нешта іншае. Што яны прычакалі? А што будзе з намі? Настаўнік адышоў ад сцяны і стаў за нашымі спінамі. «Паслухайце», — заклікаў ён, — «не бойцеся, вы абавязкова пачуеце». «Што?» — не вытрымаў Вася. «Папярэджанне. Тыя, хто аджылі сваё, папярэджваюць наступнікаў. Толькі не ўсе здольны зразумець». Настаўнік захоўваў сур'ёзнасць, жахлівую сур'ёзнасць. «Я нічога не чую», — абурыўся мой былы сусед па парце А. «Мусіць, усе яны даўно ў пекле. Я не хачу іх слухаць. На уроках закону Божага айцец Іван нам расказвае зусім іншае». «Ты сам будзеш у пекле», — даў яму пстрычку Вася. «Давайце памаўчым». Я прыслухаўся, і мне здалося, што я пачынаю нешта чуць. Першы пачуты мною гук можна было параўнаць з гукам удару тонкім дубцом аб шкло. Пасля штосьці зашамацела. Гэта дворнік мяце пляц перад гімназіяй, паспрабаваў пераканаць я сябе. Гэта асядае стары падмурак, гэта ўсыхаюць музейныя шафы. Але ж апрача ўсяго я стаў разбіраць асобныя словы. Я нахіліўся наперад. Галоўнае зразумець сэнс. Усё прайшло, і гэта пройдзе. Гэта пройдзе, бо ўсё прайшло. Словы шамацелі, як сухое восеньскае лісце на бруку. Такія галасы часам пачынаюць гучаць сярод ночы, і няясна, ці то ў сне, ці то наяве. Але што гэта за словы? Вельмі знаёмыя. Ці не яны былі напісаныя на цудадзейным пярсцёнку мудрага цара Саламона, на тым самым пярсцёнку, якім ён заклінаў дэманаў? Зрэшты, мае веды ніколі не вызначаліся дакладнасцю. Я аглядзеўся вакол, твары гімназістаў былі сур'ёзныя. Яны таксама чулі. «Што кажуць вам вашы старэйшыя таварышы?» — запытаўся настаўнік. Усе пераглянуліся. «Яны кажуць, што жыццё не вечнае», — прамовіў Максім. «Вы маеце рацыю». Настаўнік з асаблівай увагай паглядзеў на яго. Усё гэта нагадвала гульню з удзелам замагільных сіл. «Жыццё кароткае, мастацтва вечнае», добра вядомы ўсім нам лацінскі афарызм па-новаму гучаў з вуснаў новенькага. «Так, а што значаць для вас гэтыя словы?» У настаўніка з'явіўся праўдзівы інтарэс да Богдановіча. Але адказу ён не пачуў. Дарэчы, гэта было вельмі характэрна для Максіма — выказваць нейкую цікавую думку, але не даводзіць яе да канца, замыкацца на паўслове. І тут настаўнік нечакана змяніў тэму.
Ці, прынамсі, нам толькі падалося, што ён яе змяніў. Хто з вас ведае на памяць верш Верлена? У арыгінале? Падаў голас вечна правільны і дакладны А. Можна і ў перакладзе. Настаўнік не звярнуў асаблівай увагі на гэты выпад. Галоўнае, каб захоўваўся дух паэзіі. Ніхто ў нас вершы на памяць не ведаў. Чыталі, гэта было. Захапляліся, але ж навошта вучыць? Хаця б справіцца з праграмай. Я ведаю, нечакана для ўсіх нас і для настаўніка адказаў Максім. Выступіўшы наперад, ён пачаў чытаць. Ноч, дождж, нябёс і мгла, абрысам цёмным рэжа гатычны горад іх. Стаяць скразныя вежы і дахі гострыя, знікаючы ўдалі. Пляц, слупы шыбеніц трымаюць для зямлі гурт мерцвякоў. Вятры вясёлыя іх гайдаюць, як у танцы. Крукі ўжо хціва раздзіраюць цела ім, ногі іх здабыча для ваўкоў. Максім перапыніўся. Ці то для таго, каб набраць паветра, ці то забыўся. Дзякуй, гэтага дастаткова, але ж верш вы, спадар, настаўнік задумаўся. Богданович, падказаў я. Але ж не самы вясёлы верш вы, спадар Богданович, выбралі. Зрэшты, ўсё добра. Пасля Дзеадор Дзябойскі напіша ў сваіх успамінах. Вершы Максім чытаў нараспеў, нават з невялікім завываннем, што нам усім здавалася вельмі новым і незвычайным, але ж не ўсімі было ўхвалена. У бліжэйшую нашу сустрэчу Максім распавёў мне, што ў Ніжні Новгарад прыязджаў нейкі маскоўскі паэт, які чытаў вершы менавіта так, але ўсё ж такі ў далейшым Максім уже ніколі ў такой манеры вершаў не чытаў. Чытаў ён вершы нядрэнна, і вялікую колькасць, асабліва паэтаў 19 стагоддзя, ведаў на памяць. Памяць у яго была рэдкасная. Прачытаўшы 2, самае большае 3 разы вялікі верш, ён ужо добра яго запамінаў. Верш Верлена ўсе слухалі ўважліва, ніхто нават не зварухнуўся. Магчыма, вершы сама атмасфера музея дзейнічалі гіпнатычна. Гімназісты ў адпрасаваных суконных строях стаялі маўклівай групкай, і ў гэты момант былі вельмі падобныя на стары фотаздымак, тая ж маўклівасць, нерухомасць і засяроджанасць. Максім скончыў чытаць, і ўсе ажылі. Чары адыходзілі. А чаму вы ўсе так уважліва слухалі гэтыя вершы? Задаў пытанне настаўнік. Усе зноў сціхлі. Ніхто не ведаў, проста не думаў пра гэта. Цікава было, калі слухалі верш, з'явіўся перад вачыма змрочны гатычны горад, дзе ва ўсіх дамах шчыльна зачыненыя нанач аканіцы, а за гарадской брамай шыбеніца, на якой па даносе суседа можа апынуцца любы жыхар. Уяўлялі ўсё гэта, вось і маўчалі, вось і слухалі. Але ж ніхто нічога не адказаў настаўніку. Мусіць, сароміліся, а раптам такі адказ няправільны. А які тады правільны? Не забывайце, гэта была гімназія. А ў гімназіі ўсе адказы дзеляцца на правільныя і няправільныя. Таму, калі пытаецца настаўнік, то лепей, каб адказ быў правільным. А галоўнае правіла ў гэтай справе лепш памаўчаць, чым сказаць глупства. У якім годзе памёр Поль Верлен? Не дачакаўшыся адказу, настаўнік змяніў сваё пытанне на больш канкрэтнае. Поль Верлен нарадзіўся ў 1844 годзе, а памёр у 1896, адказаў мой былы сусед па парце А. Трэба адзначыць, што лічбы ён запамінаў выключна, а словы наадварот. Вывучыць самы караценькі верш цэлая праблема, а даты жыцця паэта, калі ласка. А ў 1870 годзе ажаніўся, усміхнуўся настаўнік. Ніхто не пытаўся ў цябе, калі ён нарадзіўся, наступіў прыкладнаму вучню на нагу Вася. Спыталі толькі, калі памёр. Так, Верлен памёр у 1896 годзе, паўтары настаўнік. Вы былі зусім малыя ў той час. Дык чаму ж, зрабіў ён раптам нечаканы пераход, чаму ж вы слухалі вершы таго, каго даўно няма на гэтым свеце? Чаму вы ўсе, якія за рэдкім выключэннем удзяляеце мала ўвагі паэзіі, слухалі гэтыя вершы, стаіўшы дых, забыўшыся на ўсё? Вы не ведаеце? Не, выдыхнулі гімназісты. Я паспрабую вам растлумачыць. Настаўнік гаварыў ціхім голасам, які сам па сабе заклікаў да ўвагі, хочаш нешта пачуць, маўчы і лаві кожнае слова. Кожны з нас ведае, чым заканчваецца жыццё. За маёй спінаю нехта цяжка ўздыхнуў, мне падалося, што гэта быў Максім. Мы ўсе не вечныя, працягваў настаўнік, як бы нам таго не хацелася. На гэты конт існуе анекдот пра старажытных дэспатаў, якія пісалі ў сваіх тастаментах. У выпадку, калі я памру,
Яны сумняваліся нават у магчымасці сваёй смерці, бо мелі неабмежаваную ўладу пры жыцці. Але вы яшчэ вельмі маладыя і не думаеце пра смерць, але ж у іншым пласце свядомасці ў кожнага ёсць адчуванне сваёй смяротнасці. Можа, вы не задумваецеся над гэтым адчуваннем, але яно ёсць. Мы слухалі Мізінава і не столькі разумелі, колькі адчувалі слушнасць таго, што ён кажа. Тут я зноў хацеў бы звярнуцца да ўспамінаў Додзіка, Дзеядора Дзябольскага. Максім не любіў гаварыць пра сваю хваробу, гаварыў вельмі рэдка і толькі тое, што ўжо было неабходна сказаць, але па некаторых ягоных словах было ясна, што адчуваў ён яе ўвесь час і ў нейкім другім слоі свядомасці ведаў, што канец жыцця не такі далёкі. І таму, можа быць, яму неабходна было гэтае жыццё зразумець і зразумець з самых першых момантаў яго ўзнікнення. А мы ў тыя самыя першыя дні не ведалі, што ён хворы. Настаўнік працягваў гаварыць усё тым жа сцішаным голасам. Кожны адчувае незваротнасць часу, імклівы рух ад нараджэння жыцця да скону. Толькі звычайна гэтае адчуванне спіць, яно прачынаецца, калі мёртвыя паэты звяртаюцца да вас. Пры апошніх словах нават у Васі вочы сталі круглымі ад жаху, а мы ўсе лічылі, што вершы проста прыгожыя і гэта прыгажой заварожвае сэрцы. Што гэта значыць, не стрываў я? Ці тое, што паэзія вучыць думаць пра смерць? Не, гэта значыць тое, што паэзія вучыць думаць пра жыццё і пра тое, што кожны чалавек павінен пакінуць пасля сябе на зямлі след. Нашчадкаў? Не толькі. Гэта могуць быць і думкі, а дакладней ідэі. Ідэі працягваюць жыць, калі іх стваральнікі адыходзяць. Дзеці таксама працягваюць жыць, дзеці дзяцей таксама, запярэчыў я. На вялікі жаль, уздыхнуў наш кіраўнік, вельмі часта здараецца так, што дзеці паміраюць раней за бацькоў. Мойры – багіні чалавечага лёсу. Старажытныя грэкі лічылі, што ўсё залежыць ад іх. Памятаеце, іх 3. Клота прадзе нітку жыцця чалавека, Лахесіс праводзіць яе праз усе зменлівасці лёсу, а Атропас пераразае нітку, абрывае жыццё. І гэтым сказаным тады словам я знаходжу пацверджанне ў загадкавым лёсе Максіма, бо будзе суджана напісаць ягонаму бацьку Адаму ў сваіх мемуарах. Так шмат было ракавога ў ягоным заўчасна згаслым жыцці, што міжволі прыходзіць на памяць вобраз старажытнай Мойры, якая была да яго выключна бязлітасная і груба насмяялася з усіх ягоных мараў і надзеяў, прынамсі з тых, якія тычыліся яго асабіста. Нават сціплая надзея памерці на роднай зямлі, і тая была падманутая. І якая недарэчнасць, што не ён пра мяне, а я пра яго мушу пісаць свае ўспаміны. Глава 5. Залаты шлях да блізкага шчасця. Прыйшоў да свайго пакоя Адам Ягоравіч і, ласкава пагладзіўшы яго густыя, тады доўгія каштанавыя валасы, зачэсаныя назад, любоўна і жартаўліва сказаў: «Беларускі Гамер». Дзеядор Дзябольскі, успаміны. Прыемна прайсціся вясновым вечарам па набярэжнай, паглядзець на вызваленую ад льду Волгу. Залацісты стоўп ад поўнага месяца ўжо лёг на люстраную гладзь шырокай Волгі. Ён увесь дрыжыць, зыбаецца, пераліваецца агнямі і, папаўшы раптам пад хвалі, узнятыя параходам, шырыцца, драбіцца. Тады здаецца, быццам на вадзе ззяе залатая кальчуга калісьці утопшага тут велікалюда, або быццам залаты невад калышыцца на цёмнай гладзі ракі, а ім кішма кішыць залатой жа рыбы. Але патроху рассыплюцца залатыя звенні кальчугі, распадзецца залаты невад на безліч паблытаных, узвіваючыхся светлых ніцей, ды зльюцца паміж сабой пераліўчатыя ніткі, і зноў будзе дрыжаць на рацэ ясны, бліскучы стоўп, быццам залаты шлях да блізкага шчасця. Ад халоднай ракі павявае нездаровай вільгаццю, але ж мала хто дбае пра здароўе ў 18 гадоў да такой ступені, каб звяртаць увагу на такія моманты. Мы ішлі па набярэжнай. «А што ты казаў такое пра розенкрэйцераў?» – запытаўся я ў Максіма. «Ты ўсё пра іх ведаеш?» «Усё пра іх не ведае ніхто. Проста немагчыма ведаць, гэта быў тайны саюз». «Што з таго?» «Як што?» Максім засмяяўся і нават прыпыніўся. «Тое, што тайныя саюзы для таго і ствараюцца, каб пра іх ніхто нічога не ведаў. Але ж усе ведаюць. Гэта ўжо іншае пытанне. Штосьці падобнае адбываецца з дзённікамі. Іх пішуць як быццам бы для сябе, а ў выніку чытае нехта іншы. Як не хавай, як не шыфруй, як не маскіруй, усё роўна знойдуць і прачытаюць, нават самае-самае. Іншы раз дзённікі нават друкуюць.
Гэта ў знакамітасцяў адзначыў Максім. А мае дзённікі сталі б чытаць хіба што малодшыя браты. Чытаць і рагатаць, як чарцяняты. Вось так. А што з тайнымі саюзамі? Іх выкрываюць ці знаходзяцца здраднікі? Было па-рознаму. Напрыклад, удзельнікі гэтых саюзаў набывалі цікавыя веды, якімі спяшаліся падзяліцца з людзьмі. А як гэта зрабіць? Яны пісалі кнігі. Ты гаворыш, зусім як кіраўнік нашага гуртка. Кіраўнік гуртка? Ён усміхнуўся. Я гэтага нават не заўважыў. Можа быць. Паслухай лепш пра Розенкрэйцераў. Мне было цікава. Хрысціян Розенкрэйц быў немцам, жыў у 14 стагоддзі. Ён падарожнічаў па Аравіі і там даведаўся пра шматлікія тайны, сярод якіх была тайна даўгога жыцця. Пасля ён вярнуўся ў Еўропу, дзе набыў шмат вучняў і памёр ва ўзросце 150 гадоў. Памёр не таму, што прыйшоў час паміраць, а таму, што надакучыла яму жыццё. Пры гэтых словах Максім уздыхнуў. Яго пахавалі ў гроце. На пачатку 17 стагоддзя адзін з ягоных паслядоўнікаў трапіць у гэты грот, які вельмі нагадваў пячору мітраікаў. Каго? Мітраікі былі прыхільнікамі культу Мітры, старажытна іранскага боства, якое забяспечвала на зямлі згоду, мараль і парадак. У 3 стагоддзі гэты культ быў сур'ёзным супернікам хрысціянству. Мітраікі збіраліся ў пячорах, дзе стаялі скульптурныя выявы Мітры ў выглядзе юнака, які забівае быка альбо стаіць на ім. А ў гроце, у якім быў пахаваны хрысціян Розенкрэйц, знайшлі рукапіс, напісаны залатымі літарамі. Гэта быў закон ордэна. А у чым заслугі Розенкрэйцераў? Яны імкнуліся да адкрыцця ў чалавека духоўнага вока, якое можа бачыць іншы, звышнатуральны свет, які натхняе душу для праўдзівых ведаў. Розенкрэйцеры прытрымліваліся наступных законаў: бясплатна лячыць хворых, насіць вопратку той краіны, у якой жылі, штогод з'яўляцца на сход ордэна, перад смерцю пакідаць наступніка, захоўваць тайну 100 гадоў. 100 гадоў — гэта вельмі шмат, запярэчыў я. Чалавек не можа столькі пражыць. Гэта звычайны чалавек не можа, а яны жылі столькі, колькі хацелі, пакуль не надакучыць, а пасля выбіралі сабе наступніка і паміралі па ўласнай волі, па свайму жаданню. А хіба можа надакучыць жыць? У юнацтве я быў перакананы, што жыццё вельмі цудоўнае. Мне здаецца, што не, але, відаць, такое здараецца. Вядома, самагубцы. Я іх не разумею. Магчыма, пазней Максім здолеў зразумець і гэтых людзей, якія добраахвотна падводзілі рысу пад сваім жыццём. У 1910 годзе ў Кіеве скончыў жыццё самагубствам пачынальнік прафесійнай беларускай крытыкі, 20гадовы Сяргей Палуян, які напісаў у сваім пасмяротным лісце: «Я паміраю пошла, павесіўшыся, бо не маю магчымасці набыць рэвальвер. Не хачу жыць з вамі, людзі». Максім здолеў зразумець гэтага чалавека і напісаў на ягоную смерць 2 вершы, адзін з якіх — гэты трыялет. «Ты быў як месяц адзінокі, самотна жыў, самотна ўмёр. Хоць свет і людны і шырокі, ты быў як месяц адзінокі. Красу і светласць і прастор шукаў, і ад усіх далёкі ты быў як месяц адзінокі. Самотна жыў, самотна ўмёр». Менавіта ў самоце, у гэтым стане, якому нават не ва ўсіх мовах знаходзіцца адпаведнік, бачыў Максім Богданович прычыну смерці Сяргея Палуяна. Самота — спалучэнне суму і адзіноты. І свой адзіны прыжыццёвы зборнік «Вянок» Максім па парадзе Вацлава Ластовскага таксама прысвеціць Сяргею Палуяну. Гэта сімвалічны жалобны вянок на магілу маладога знаўцы літаратуры. Вазьміце ў рукі зборнік «Вянок», паглядзіце, што напісана на авантытуле. Вы ўбачыце маленькі чорны крыжык і надпіс «Вянок на магілу С. Палуяна». Але ж будзе ўсё гэта пазней. У вечаровай цемры мы шпацыравалі па Волжскай набярэжнай і гаварылі пра доўгае жыццё Розенкрэйцераў. Я з захапленнем слухаў пра таямнічы ордэн Розенкрэйцераў, але, як заўсёды, не забываўся на тое, што хвалявала асабіста мяне. А хвалявалі мяне ў той час запросены ў госці. У госці запрасілі не каго-небудзь, а мяне. І не проста зайсці да гімназічнага сябра пагуляць у шашкі, а на вечар з пачастункам і танцамі. І мне з аднаго боку не хацелася перабіваць паэтычны настрой, а з другога так карцела падзяліцца сваёй радасцю некаторымі сумненнямі.
Мяне запрасілі на вечарыны ў сям'ю да чалавека паважанага ў нашым горадзе. Ён быў сябрам майго бацькі. Мне было 16 гадоў. Самы час паказаць сябе годным. Мы якраз ішлі каля таго дома. Ён быў двухпавярховы з высокім падмуркам, парадным пад'ездам, а вокны выходзілі на набярэжную. Вокны свяціліся, і я ведаў, што заўтра я буду там. Я змагу нават, адхінуўшы цяжкую партьеру, паглядзець на набярэжную і нічога не ўбачыць, бо нельга глядзець са святла ў цемру, а мяне убачаць, бо глядзець з цемры на святло можна. Але хутчэй за ўсё я не стану гэтага рабіць. Што гэта такое? Запрасілі маладога чалавека ў госці, а ён адразу суне нос за партьеру. Там будзе шмат людзей, і радасць перамяжалася ў мяне са страхам і трывогай. І мы праходзілі міма гэтага дома, а мой новы сябра працягваў разважаць і не ведаў, што заўтра я буду там, унутры. Ты ведаеш, перабіў я не зусім дарэчна свайго новага сябра. Я заўтра іду ў госці, вось у гэты дом. Я паказаў на дом, які зацікавіў Максіма. Цябе запрасілі? А як жа? Там будзе шмат люду? Так, таму я вельмі хвалююся. Я гаварыў вельмі шчыра. Часта бывае, калі мы выказваем вялікую даверлівасць у адносінах да малазнаёмых людзей, а пасля даводзіцца шкадаваць. Але гэта быў не той выпадак. У той вечар проста праявілася адна істотная рыса Максіма, пра якую напіша пасля Діядор Дзябольскі. Максім вызначаўся адной вельмі характэрнай для яго асаблівасцю. Да людзей, якія хоць чым-небудзь звярнулі на сябе яго ўвагу, ён падыходзіў проста і адразу неяк вельмі уважліва, амаль мінаючы непазбежны перыяд знешняга знаёмства. Ён заўсёды пачынаў з таго, што можа быць выяўлена ў гэтага чалавека самага цікавага, самага лепшага. Ён зусім не патрабаваў, каб іншы чалавек быў сваімі інтарэсамі, захапленнямі, розумам, падобны на яго, Максіма Богдановича. Максім умеў знаходзіць у самай простай, іншы раз зусім не мудрагелістай душэўнай гаспадарцы суразмоўцы самыя для іх абодвух важныя і патрэбныя. І гэта зараз жа і міжволі дазваляла людзям паказаць самае каштоўнае, чалавечае, што ў іх было. Максім умеў за вельмі кароткі час стаць блізкім да людзей, зусім не падобных на яго. Першы выхад у свет? Спытаў Максім, гледзячы на дом з вокнамі на набярэжную. Нешта накшталт таго. А першы раз усё страшна. Максім задумаўся. Як я даведаўся пасля, праблема выхаду ў свет стаяла для Максіма найбольш востра. Мы ўсе зразумелі гэта, а Додзік нават напісаў у сваіх нататках. Сярод блізка знаёмых сарамлівасць яго знікала, але сярод незнаёмых ён рабіўся вельмі сарамлівым. З-за гэтага ён ніколі не бываў на вечарах у гімназіі. Пайсці туды для яго было проста немагчыма, а на які-небудзь танцавальны вечар і ўявіць нельга было, таксама як гуляць увечары на бульвары, звычайным месцы шпацыру гімназістаў і гімназістак. Максім усведамляў свае цяжкасці. «Мы нядаўна ў гэтым горадзе», — прамовіў ён крокаў праз 10. «Як ты лічыш, мяне таксама будуць запрашаць у госці?» «Канешне, будуць. Я, напрыклад». Максім глядзеў перад сабой і зноў-такі працягваў нейкі ўнутраны маналог, не зважаючы на мае словы. «Бацьку будуць запрашаць, гэта дакладна. Мачаху нікуды і ніколі, гэта таксама зразумела. А мяне? Мне здаецца, перабіў я яго, што ў цябе вельмі добры бацька. Ён жа прыходзіў да цябе, мы з Додзікам усё бачылі. Ён клапатлівы, ён думае пра цябе. Ён думае не толькі пра мяне, на ім вялікая адказнасць, ён думае пра ўсіх нас. Ты ведаеш, колькі ў мяне братоў?» «Колькі?» «Шмат, але ў гімназію ходзім толькі мы з Лёвам». «Чаму?» «Яны пакуль малыя, ды да таго ж...» Ён не дагаварыў і нечакана змоўк, як быццам бы з ягонымі братамі была звязаная чарговая таямніца. «Што да таго ж?» «Нічога. Хутка яны пойдуць у гімназію, будуць набываць веды. Я хацеў сказаць, што майму бацьку не так лёгка жывецца. А ён хоча, каб усе мы выраслі годнымі. Ён мне ні ў чым не перашкаджае, проста кантралюе. Вось бачыш, падхапіў я, табе грэх скардзіцца. А памятаеш Ціхамірава, які чытаў сёння рэферат? З такімі акцёрскімі інтанацыямі? Менавіта. Вось у яго з бацькам сапраўдная трагедыя». «Так?» Максім спыніўся, і нават у цемры было заўважна, што паглядзеў ён на мяне надзвычай уважліва. А я па шчырасці пачаў ужо шкадаваць, што завёў гэтую гаворку. Навошта выдаваць чужыя сакрэты? А яшчэ сам пытаўся, як выкрываюцца тайныя саюзы. Вось так гэта і адбываецца праз надзвычай шчырыя размовы. Але адносіны Ціхамірава з бацькам не былі тайнай, прынамсі ў нашым класе. Шмат каму гэта здавалася троху смешным. Ціхаміра ўбачыў сябе ў будучым драматычным акцёрам, хай сабе невялікім, але ж на сцэне.
А ягоны бацька бачыў свайго адзінага сына у будучым юрыстам. А кім яшчэ? У Яраслаўлі была адзіная вышэйшая установа Дзямідаўскі юрыдычны ліцэй. Так што ўсе мы з'яўляліся яго патэнцыяльнымі навучэнцамі. Каб стаць не юрыстам, а некім іншым, трэба было пакінуць наш любімы Яраслаўль. Але ж апрача Дзямідаўскага юрыдычнага ліцэя ў горадзе быў знакаміты драматычны тэатр. Менавіта ў Яраслаўлі арганізаваў Фёдор Волкаў аматарскую акцёрскую трупу, з якой у 1756 годзе ў Пецярбургу сфарміраваўся прафесійны тэатр. Тэатр быў сапраўднай славутасцю ў Яраслаўлі, і гімназістам старэйшых класаў афіцыйна дазвалялася наведваць спектаклі, бясплатныя месцы на галёрцы. Але ж не ўсім. Ціхаміраву не дазваляў хадзіць у тэатр родны бацька. Апрача таго, аднакласнік Богдановіча Годнеў пісаў у сваіх успамінах, што у нашай гімназіі была лепшая ў горадзе зала, таму яе часта наймалі для канцэртаў. Гімназісты мелі права ўваходу на канцэрт па кантрамарках і слухалі стоячы. Бацька не дазваляе хадзіць Ціхаміраву ў тэатр, выпаліў я. А мне ў кінематограф, не выказаў здзіўлення Максім. Гэта не адно і тое ж. Я сам разумею, мяне бацька ў тэатр пускае, нават моя мачаха любіць там бываць. Бацька Ціхамірава проста ненавідзіць тэатр, тлумачыў я. Нам варта было б ужо разыходзіцца па дамах, але размова была не скончаная, а мне чамусьці вельмі хацелася абараніць Адама Богдановіча, прадэманстраваць ягонай вартасці ў параўнанні з бацькам Ціхамірава. Я быў вельмі саманадзейным у гэты момант. Якая бязглуздзіца. Максім ведаў свайго бацьку, любіў і паважаў, а я толькі бачыў яго на лесвіцы некалькі хвілін. Але ўсё ж такі Адам Богдановіч мяне ўразіў. А пра бацьку Ціхамірава я ведаў шмат і спяшаўся падзяліцца сваімі думкамі з Максімам. Ціхаміраў кажа, што ягоны бацька хоча загнаць яго ў магілу. Напэўна, замоцна сказана. Магчыма, бо бацька яго па-свойму любіць і ўяўляе, канешне, не ў магіле, а ў зале суда, дзе ён паспяхова праводзіць справы супраць іншародцаў усіх гатункаў і калібраў. Пачакай, спыніў мяне Максім. Дык кім ён мусіць стаць? Суддзёй, адвакатам, пракурорам? Без розніцы. Галоўнае, каб бараніў праўдзівыя рускія інтарэсы, каб быў апірышчам расійскай імперыі, каб рускія патрыёты не пакутавалі ад уплываў розных. А як Ціхаміраў ставіцца да палітычных поглядаў свайго бацькі? Надзвычай сур'ёзна запытаўся Максім. Яму ўсё роўна. Ён проста рвецца ў тэатр, ад гэтага ён і пакутуе. А каб бацька пры тых жа самых палітычных поглядах пускаў яго ў тэатр, то праблемы не было б ніякай. А вось тут ты памыляешся, рэзка абарваў мяне Максім. Чалавеку з такімі поглядамі галоўнае не пускаць, неважна куды. У гэтым яго сутнасць. Я спачуваю Ціхаміраву. Адчувалася, што яго засмуціў мой аповед пра тэатр і бацьку Ціхамірава. А ў чым ты пойдзеш на вечар? Максім узгадаў пра тое, што я запрошаны ў госці. Як у чым, здзівіўся я. У форме? Гімназіст паўсюль абавязаны хадзіць у форме, за гэтым сочаць. Ды і выглядае яна дастаткова прыстойна. Я ўзгадаў пра форму Богдановіча і падумаў, што ў такім выглядзе, канешне, ісці ў госці немагчыма. Але ж знешні выгляд не галоўнае. Мая маці заўсёды казала, што пад самым лепшым адпрасаваным строем можа хавацца духоўнае убоства і што з такіх людзей таксама смяюцца. І невядома, што лепей. Мы развіталіся з Максімам. «Шчасліва схадзіць у госці!» — крыкнуў ён мне наўздагон. «Пачакай, скажаш мне тое самае заўтра. Гэта будзе пятніца, яшчэ ўбачымся з табою ў гімназіі». Я і зусім забыўся, засмяяўся Максім. Так зараблю. І прынесу яшчэ табе заўтра цікавую кнігу з бібліятэкі бацькі. У цемры нашыя крыкі, відаць, гучалі дастаткова дзіўна. А дома я чытаў вершы Поля Верляна. Глава 6. Дэпутацыя. Я вельмі мала цікавіўся, ці паспяваюць мае дзеці, ці вучацца пасрэдна, ці нават адстаюць. Я даваў магчымасць ім ісці сваім крокам. Адам Богдановіч, матэрыялы да біяграфіі Максіма Адамавіча Богдановіча. Пятніца была днём, напоўненым падзеямі звыш меры. Апошняе пасяджэнне гуртка збудзіла ў душы гімназістаў прагу дзейнасці. Захацелася праявіць сябе на словах і на справе. У мяне ў тую пятніцу ў галаве былі адны думкі пра вячэру. Як я пайду і што там будзе. А Вася падышоў да мяне перад першым урокам і сказаў: «Ну дык што рабіць будзем?» «У сэнсе? Ты памятаеш, што казаў нам настаўнік у музеі?» Ён казаў, што трэба разумець і любіць паэзію. «Ты так гэта зразумеў?» — абурыўся Вася. «А можна было неяк па-іншаму зразумець?»
Настаўнік вучыў нас жыць годна і пакуль маладыя праявіць сябе. Якім, выбачай, чынам? Прайшлі гады палітычнага ўздыму, і мы, гімназісты, адразу адчулі наступленне чорнай рэакцыі. Кожная праява вольнадумства строга каралася. Міма вокнаў гімназіі часта праязджалі казацкія патрулі. Адчыніўшы вокны, гімназісты крычалі ўслед: «Апрычнена! Апрычнена!» Сярод педагогаў нашай гімназіі былі людзі ліберальна і нават рэвалюцыйна настроеныя. Іх ідэі ўспрымалі многія вучні. Так пісаў аднакласнік Максіма Ц. Годню. А чым яшчэ можа праявіць сябе гімназіст? Толькі пакрычаць з акна. «Дык што мы будзем рабіць?» — запытаўся ў мяне Вася, а я не ведаў, што адказаць. «Твайго новага суседа па парце пазаўчора выставілі з класа, і да таго ж незаслужана». Падышоў да нас задуменны Ціхаміраў. Напэўна, яго галава была занятая думкамі пра прэм'еру ў волкаўскім тэатры і выпрацоўкай тактыкі непрыкметнага пранікнення ў тэатр. «Мы тут гаворым, што выкладчыкі часам паводзяць сябе абуральна», — звярнуўся да яго Вася. «Я з вамі цалкам згодны», — скінуў з сябе усялякую задуменнасць Ціхаміру. «А асабліва не выкладчыкі, а наглядчыкі». Ціхаміраў гаварыў горача з запалам. «Напрыклад, Казёл, спецыяліст па шпіянажы за навучэнцамі гімназіі. Яго працоўны дзень 24 гадзіны ў суткі, а мой бацька яшчэ даплочвае яму дадаткова, каб сачыў за мной. Казёл ужо пачаў наведваць усе спектаклі ў тэатры. Казлу можна пазайздросціць. Ён хутка ўсе ролі вывучыць на памяць». «За казла не хвалюйся», — супакоіў я аднакласніка. «Ніводнай ролі на памяць ён ведаць не будзе. Ён нават не глядзіць у тэатры на сцэну». «Як? А куды ён глядзіць?» Выгляд у Ціхамірава быў збянтэжаны. «Казёл аглядае публіку, бо ходзіць у тэатр не на спектаклі, а высочваць цябе. За гэта яму і плацяць. Дарэчы, раю не забывацца пра тое, што яго сапраўднае імя не Казёл, а Мікалай Іванович. Бо ведаю цябе, задумаешся і скажаш у твар: «Шаноўны Казёл!» Вася засмяяўся, а дакладней зарагатаў. «Не скажу», — пакрыўдзіся Ціхаміраў. «Вы дарма так думаеце». «Усе ведаюць, што ты як не з гэтага свету», — гаварыў Вася. «Не ўсе ведаюць, а так сказаў наш матэматык, калі я нічога не мог яму сказаць. Прыйдзе яна ўвечары, прыйдзе», — дадаў ён яшчэ. «Ён думаў, што я мару пра нейкую Яну, а я ж зусім не пра гэта». «А ты памятаеш, што ён у цябе спытаў спачатку?» — не здаваўся Вася. «Не памятаю». «А пасля?» — працягваўся допыт. «А пасля», — сумна прамовіў Ціхаміраў, ён запытаўся, колькі будзе, калі ад рубля адняць паўрубля». «І што ты адказаў?» «1,5 рублі», — вінавата адказаў Ціхаміраў. «Вось тады ж ён і сказаў, што я як не з гэтага свету». «А пра што ты думаў?» «Пра новую пастаноўку ў тэатры. Я думаў, што ліцэісты маюць права прымаць удзел у масавых сцэнах, а чаму гімназісты не могуць?» «А якая там новая пастаноўка? Я таксама часам любіў наведаць наш знакаміты тэатр. Толькі фанатызму тэатральнага ў мяне не было, як, зрэшты, і фанатызму наогул. Сцэны з Кальдэрона. Наш тэатр узяўся за «Жыццё ёсць сон». Пакуль што ставяць асобныя сцэны, у якіх ліцэісты чамусьці могуць прымаць удзел, а гімназісты не могуць. А чаму? Яны ж не настолькі за нас старэйшыя». «А гімназісты могуць прымаць удзел, але ж толькі не ты, Ціхаміраў», — зрабіў жорсткую выснову Вася. Мае святочныя думкі пра вячэру знікалі, як вадзяныя лілеі знікаюць у гарачы дзень, каб зноў з'явіцца ўвечары. Для Васі было характэрна, ухапіўшыся за нейкае слова, цалкам мяняць рэчышча размовы. «Па-мойму, ты прагнуў нейкіх подзвігаў і збіраўся распачынаць змаганне», — нагадаў я Васю. «А замест гэтага мучаеш Ціхамірава. Пакрыўджанага не крыўдзяць», — дадаў я ў сваю чаргу, абразіўшы свайго сябра. Я спахапіўся, але, як заўсёды ў такіх выпадках, было позна. Ён захаваў крыўду, але ж застаўся з намі. «Дзякуй, што нагадаў». Удзячнасць Васі не была падробнаю. «Мы павінны выступіць супраць недарэчных выхадак выкладчыкаў». «І наглядчыкаў», — падказаў Ціхаміраў. «Выкладчыкаў і наглядчыкаў», — паўтарыў Вася. «А таксама абараніць нашага новага таварыша Максіма Богдановича». «А ён гэтага хоча?» — засумняваўся я. «Я і сам магу пастаяць за сябе», — раздаўся раптам голас Максіма, які, відаць, па ўсім уже даўно стаяў побач і прыслухоўваўся да нашай размовы. Падслухоўваннем гэта назваць было нельга, бо мы яго проста не заўважылі. «Справа не ў тым, што мяне пакрыўдзілі», — працягваў Максім, «а ў тым, што гэта сістэма. Пакрыўдзілі раз, пакрыўдзілі 2, пасля 3 і так да бясконцасці. Яны будуць крыўдзіць, а мы трываць. А варта зрабіць так, каб яны перад тым, як сказаць, думалі».
А хто гэта яны? Уступіўся я. У нашай гімназіі дастаткова цудоўных выкладчыкаў. Ты бачыў Парфіра Мізінава. Зараз пачнецца урок, і ты пазнаёмішся яшчэ з Владзімірам Уладзіміровичам Белавусавым. Ён выкладае ў нас лацінскую мову, і урокі ў яго, дарэчы кажучы, часам ператвараюцца ў лекцыі па сусветнай літаратуры. А вершы, ведаеш, якія ён нам чытае? Са старажытна-рымскай паэзіі. Вось, напрыклад, мой любімы: «Бяры, што даюць, раз не даюць жаданага, жыві, як можаш, калі нельга, як хочацца». І хто гэта напісаў? Пацікавіўся Максім. Не ведаю. Якая розніца? Я быў глыбока перакананы, што імя аўтара не мае ніякага значэння. Ты памыляешся, вельмі сур'ёзна запярэчыў Максім. Імя аўтара трэба ведаць заўсёды. Гэтым якраз і адрозніваецца чалавек дасведчаны ад прафана. Ад прафана ў галіне літаратуры? Не толькі. Мяне здзіўляла тая акалічнасць, што ўрок усё не пачынаўся. Ці гэта я так рана падняўся і прыйшоў у гімназію? Мне сапраўды не спалося ў прадчуванні вячэры, але ж ад таго, што раней устанеш і прыйдзеш у гімназію, дзень хутчэй не пройдзе. Наадварот, ён будзе даўжэйшым. Мы гаварылі і пра тое, і пра другое, а урок лацінскай мовы ўсё не пачынаўся і не пачынаўся. Гэта пасля я зразумеў, што час таксама з'ява адносная. Ён не аднолькавы, ён то цячэ вельмі марудна, то нясецца імкліва, як плынь Волгі, толькі здаецца, што ён роўны. Званок усё ж празвінеў, урок лацінскай мовы пачаўся, наш паважаны настаўнік Уладзімір Уладзімірович Белавусаў адчуваў сябе кепска. Уладзімір Уладзімірович быў чалавекам надзвычайнай далікатнасці. Паставіць двойку для яго было сапраўднай пакутай, ён ставіў іх у рэдкіх выпадках. Зрабіць вучню заўвагу для яго было амаль немагчыма, і калі які-небудзь бамбіза, падняўшы нагу, развальваўся на парце, настаўнік, крыху адкінуўшыся назад, гаварыў з некаторым жахам: «Мілы мой, прыміце менш фатаграфічную позу». Вечарамі ж ён часта самотна і маўкліва піў. Мы ведалі пра гэта, таму што, калі лацінская была першым урокам, то настаўнік быў асабліва змрочным і сядзеў за сваім сталом, прыкрыўшы рот рукою, каб пах перагару не даляцеў да першай парты. Прыклады на розныя граматычныя канструкцыі, якія ён дыктаваў, былі заўсёды такога роду. Ты гаворыш мне, што я жывы, але я жыву так, што не хочацца жыць. Рэчаіснасць, пакуты, ідэал, мара. Не якраз ён з нейкай нагоды распавёў, што звычайна не прымае ўдзелу ў агульных размовах у настаўніцкай падчас перапынкаў, а толькі з цікавасцю адзначае памылкі, якія дапускаюцца ў гутарцы. Усё гэта было Максімам заўважана, мы з ім не адзін раз гаварылі пра Белавусава. Так пісаў у сваіх успамінах Дзеадор Дзябольскі. Пакуль мой былы сусед па парце А старанна выводзіў крэйдай на дошцы чарговы граматычны прыклад, праяву выкладчыцкай меланхоліі, мы аднавілі нашу гутарку ў пісьмовым выглядзе. Мы выкажам свой пратэст. Трэба яднацца. Цыдулка з такім зместам была перададзена мне з Камчаткі. Я, не адказваючы, падсунуў яе Максіму. Ён згодна кіўнуў. А з кім мы будзем яднацца? Адпісаў я на Камчатку. Адказ ад Васі быў такім: я, ты, Максім, Ціхаміраў. Мала, напісаў я, параіўшыся з Максімам. Тады трэба запрасіць твайго сябра, Дзеадора Дзябольскага з паралельнага класа. Ён, хаця і ціхі, але ж разумны, і возьмем з сабой А для прадстаўнічасці. А ён пойдзе? Прымусім, у яго няма выбару, я бяру яго на сябе. Я здзіўлена азірнуўся на Васю. Вася ўпэўнена ківаў галавою. Выглядала гэта пераканаўча. А куды мы пойдзем? Спытаў я ў Васі самае істотнае. Адказ прыйшоў: да дырэктара. Так была сфармавана наша дэпутацыя, увайсці ў якую не адмовіўся ніхто. Нават А, якому гэта вельмі хацелася зрабіць, але ён не ведаў як. Зранку я думаў, што асноўныя падзеі пятніцы прападуць на вечар, але я памыліўся. Дзень гэты застаўся ў памяці нават у занятага шматлікімі справамі Адама Богдановича. Усе вучні былі абураны грубымі альбо бязглуздымі выхадкамі настаўніка Спаскага, накшталт выкрыкаў «Вы хочаце мяне забіць», то было вырашана ў выглядзе пратэсту супраць апошняй выхадкі забаставаць цэлым класам. Максім раіў першапачаткова перагаварыць з дырэктарам і заявіць яму скаргу на грубасць і недарэчныя выхадкі выкладчыка. Была выбрана дэпутацыя з 6 чалавек на чале з Максімам. Толькі дэпутацыя з'явілася перад грознымі вачыма дырэктара, толькі Максім адкрыў рот, каб заявіць скаргу на грубае абыходжанне выкладчыка, як дырэктар, тупнуўшы нагамі, накінуўся на яго з крыкамі: «Гэта ўсё вашы інтрыгі! Вы хочаце дзейнічаць гуртам! Я гэтага не дазволю! Я адвучу вас дзейнічаць гуртам!»
Дазвольце, але мы прыйшлі вам заявіць ні слова! Ад такой банды ніякіх заяваў не прыму. Ідзіце, я дакладу савету. Пасля гэтага я быў выкліканы для тлумачэнняў. Перагаварыўшы дома з Максімам, я пераканаўся, што ён ні ў чым не вінаваты і дзейнічаў вельмі карэктна. Вечарам быў скліканы савет з нагоды гэтай гісторыі. Я паведаміў пра гэта свайму калегу П.Д. Урусаву, а той адразу накіраваўся да настаўніка Мізінава і паведаміў яму ўсе абставіны гэтай гісторыі. На савеце гэты заслужаны і паважаны ўсімі выкладчык здолеў паставіць гэтую справу так, што гісторыя не мела ніякіх наступстваў ні для Максіма, ні для яго таварышаў. Нашая дэпутацыя была сфармавана недарэмна, і яна сапраўды з'яднала нас, і ўсе астатнія падзеі адбываліся менавіта ў гэтым коле. Глава 7. Хто мы такія? Так, па перакананнях беларусаў, вясной разам з ажываннем прыроды, забуджэннем яе зімовага сну, ажываюць і душы памерлых і выходзяць са сваіх цесных дамавін на вольны свет. Адам Богданович, перажыткі старажытнага светасузірання ў беларусаў. Яраслаўль быў маім родным горадам. Тут нарадзіліся мае бацькі, тут нарадзіліся і памерлі мае бабуля з дзядулем. Кім я мог быць? Толькі яраслаўцам. Імперскімі маштабамі я не мысліў, дзякаваць Богу, мне было не да таго. Яраслаўль быў горадам незвычайнай прыгажосці і мастацкай вартасці. Спакойная, шырокая гладзь Волгі з прыгожай, вельмі высокай і прамой набярэжнай, цудоўная архітэктура цэркваў 16-17 стагоддзяў, а іх было вельмі шмат. Усё гэта надавала гораду асаблівае, непаўторнае аблічча. Яраслаўль у старой сваёй частцы ад стрэлкі да бульвара мог быць тады названы сапраўдным творам мастацтва. Гэта быў вельмі ціхі і спакойны горад з прасторнымі плошчамі і доўгімі пустымі вуліцамі. Набярэжная заканчвалася стрэлкай, месцам сутоку рэчкі Котараслі з Волгай і замыкалася будынкам Дзямідаўскага юрыдычнага ліцэя. Гэта быў доўгі двухпавярховы белы будынак з калонамі. Архітэктурныя абрысы яго былі бездакорныя. Ліцэй увесь патанаў у зеляніне. Такім бачыў свой родны горад Дзеядор Дзябольскі і ўсе мы. У пятніцу ўвечары я выправіўся на вячэру ў дом з вокнамі на набярэжную. Бацькі казалі мне, што там будзе кампанія моладзі прыкладна аднаго са мной узросту. Я быў падрыхтаваны да новых знаёмстваў. Вокны ў доме ярка свяціліся. Я крыху памарудзіў перад парадным пад'ездам. Заўсёды мне трэба пачакаць перад тым, як нешта зрабіць. Не люблю рэзкіх рухаў. Я пастаяў, паслухаў, як на Волзе гудзяць параходы, ужо пачалася навігацыя. Вецер хістаў чорныя голлі ліп, на якіх вельмі хутка з'явіцца зялёнае лісце. Пакуль я так стаяў, мне зусім расхацелася ісці ў ярка асветленую гасцёўню. Я падумаў, што добра было б цяпер гуляць па набярэжнай з сябрам, пагаварыць пра тайныя саюзы, паэзію, абмеркаваць апошнія падзеі ў гімназіі, нашу дэпутацыю. Вось так заўсёды, да нечага імкнешся, чакаеш, а калі яно, той, што чакаў, робіцца блізкім і дасягальным, то хочацца нечага іншага. Але ж стаяць доўга пад чужым пад'ездам маладому чалавеку таксама нельга. Па-першае, непрыстойна, а па-другое, могуць прыняць за тэрарыста і затрымаць для высвятлення асобы, і якія тады ўжо госці. Я ўздыхнуў, зрабіў 4 крокі наперад і ўзяўся за шнурок. У той жа момант за дзвярыма адгукнуўся меладычны званочак, і мне нават падалося, што я чую гук паспешлівых крокаў. Дзверы адчыніліся, і я, зняўшы гімназічную фуражку, хацеў зрабіць той апошні крок, які аддзяляў мяне ад гасціннага дома. Я быў упэўнены, што ва ўсіх багатых дамах гасцей сустракае прыдзвернік, але ж на парозе стаяла дзяўчына. Цяпер бы я змог спакойна сказаць, гэта была прывабная высокая дзяўчына з вялікімі шэрымі вачыма, але тады я знямеў і не ведаў, што рабіць, бо ўбачыў перад сабой ідэал. Рэчаіснасць пакуты, ідэал, мара? Але ж вось мой ідэал перада мною. Калі ж я неяк з ёй спаткаўся, загаварыўшы як у сне, яна зірнула на мяне, і раптам з вуст яе сарваўся такі бязвінны, чысты смех, што на яго злавацца грэх. Смех гэткі маюць толькі дзеці, ды людзі з яснай душой. Я так і застаўся на месцы з гімназічнай фуражкай у руцэ. Дзяўчына глядзела на мяне вялікімі цёмнымі вачыма. «Даруйце, ці тут жыве?» — я назваў прозвішча сябра свайго бацькі. «Так!» — дзяўчына засмяялася. Смех гэты быў для мяне прыемнейшы за любую музыку. «А вы ўжо думалі, што памыліліся і збіраецеся павярнуць назад?
Я яго дачка. Не, адказаў я, заклікаўшы на дапамогу ўсю сваю смеласць і зрабіў рашучы крок наперад. Мне паказалі месца, дзе я магу распарануцца і пакінуць свой форменны шынель, а пасля мы разам з дачкой гаспадара, якую, як высветлілася, звалі Варварай, падняліся на другі паверх у гасцёўню з бліскучым паркетам, малінавымі фатэлямі, канапай і раялем. Па дарозе мы абмяняліся некалькімі фразамі, з якіх вынікала, што Варвара вучыцца ў жаночай гімназіі, а таксама ведае некаторых маіх аднакласнікаў. Я ўсё пераблытаў. Гэта была не вячэра, а музычная вечарына. Музыку я не любіў, але падчас канцэрту менш шансаў скампраметаваць сябе. Не трэба думаць пра сталовыя лыжкі, нажы, відэльцы і блытаць рукі, у якіх іх трэба трымаць. А барані Божа, упадзе што-небудзь пад стол, што рабіць? На канцэрце прасцей. Галоўнае рабіць задуменны твар з засяроджаным позіркам, каб выглядаць паглыбленым у свет чароўнай музыкі. Думкі можна адпусціць на волю. Да дэпутацыі, да розенкрэйцераў, да цікавых кніжак музыка мяне не кранала. Так я і рабіў, пакуль змяняліся выканаўцы і творы. Я зразумеў, што ўсе музыкі блізкія сваякі гаспадара, якія атрымалі музычную адукацыю ў хатніх умовах. Я не мог разглядаць публіку, бо паводзіў сябе вельмі стрымана, не круціўся ваўчком, як на уроках у гімназіі, паспеў толькі заўважыць бацьку нашага Ціхамірава і нават прывітацца з ім. Наўрад ці ён мяне пазнаў, але ж важна кіўнуў. Сустрэча здзівіла мяне. Я абдумваў яе, пакуль гучала музыка. Вельмі дзіўна, што чалавек, які не дазваляе сыну хадзіць у тэатр, наведвае музычныя вечарыны. Аб чым гэта сведчыць? Вядома, я думаў і пра Варвару. У маёй галаве ўсё перамяшалася. Гучала музыка, са сталовай даносіліся смачныя пахі, значыць, вячэра ўсё ж прадугледжана. Са свайго месца я меў магчымасць назіраць за бацькам Ціхамірава. Ён выглядаў сур'ёзным, важным і паглыбленым у свет гукаў. А можа, ён таксама ведаў тыя ж самыя правілы паводзінаў на канцэртах, якіх прытрымліваўся я. Сядзеў, як быццам бы слухаў музыку, а сам быў далёка-далёка, рыхтаваў прамову пра згубу, на якую асуджаны ўсе мастакі, паэты, акцёры, музыкі. Канцэрт быў толькі пачаткам вечарыны. Пасля яго ўсім прапанавалі прайсці ў сталовую. За сталом я апынуўся побач з Варварай насупраць бацькі Ціхамірава. Я не мог звязаць 3 слоў, а праз стол на ўсю моц ішла гутарка. «Мы яшчэ выйдзем з Чорнага мора ў міжземнае», дэкляраваў бацька майго сябра. «Мы заваюем пралівы і вернем Канстанцінопаль». «Пралівы будуць нашыя, над Сафіяй зноў узнясецца праваслаўны крыж», падтрымаў яго барадаты сусед. «Нашыя ворагі зазнаюць ганьбу», працягваў старэйшы Ціхаміраў. «Малыя нацыі не маюць будучыні, яны этнаграфічны матэрыял для нацыі велікаросаў», ён знаходзіў разуменне ў свайго суразмоўцы. «Палякі, маларосы, беларусы могуць стаць рускімі, калі вельмі пастараюцца. Сапраўды гэта толькі матэрыял». Яны разлівалі, пілі гарэлку поўнымі чаркамі і не забываліся закусваць. «Цяпер развялося столькі разумнікаў, што пераканаць іх можна толькі адным сродкам — ударам у лоб», сцвярджаў адзін, кажучы аб нечым, што было зразумелым для 2 прыхільнікаў саюза Міхаіла Архангела, а ўсе астатнія маглі толькі здагадвацца. «Толькі ударам у лоб», згаджаўся ягоны сябра па арганізацыі. «Інакш ім не растлумачыш, яны не разумеюць». Мне прапанавалі наліць чырвонага віна, але я адмовіўся. Я ўвесь час думаў, пра што ж пагаварыць са сваёй суседкай. Не пра Басфор жа з Дарданэламі, не пра Турцыю. А пра будучыню палякаў, маларосаў і беларусаў у мяне не было ніякіх уласных меркаванняў і перакананняў. «Аднакласнік майго сына», кіўнуў у мой бок Ціхаміраў. «Ага», барадаты паглядзеў на мяне як на нешта малазразумелае. «А ці праўда, што твой сын сабраўся ў акцёры? Кажуць, не прапускае ніводнай прэм'еры, а на некаторыя спектаклі ходзяць па 2-3 разы». «Плявузгаюць», злосна адазваўся бацька будучага акцёра. «Мой сын цвёрда вырашыў адразу пасля гімназіі паступаць у Дзямідаўскі юрыдычны ліцэй». «А калі не?» «А калі не?» Ён ужо пачырванеў ад злосці, як спелы тамат. «То ў Маскву, у Александраўскую вайсковую вучэльню, будзе артылерыстам». Дык вось, які лёс чакае аднаго з лепшых маіх сяброў, пранеслася ў мяне ў галаве. На нейкі момант я нават забыўся на сваю чароўную суседку, з якой так і не знайшоў тэмы для размовы. «Вы любіце музыку?» — спытала яна ў мяне. «Не надта», — шчыра адказаў я. «Чаму?» — здзівілася яна. «Вы былі так уражаны канцэртам?» «Я быў уражаны вамі і атмасферай гасціннага дому», — так захацеў сказаць я, але прамовіў: «Я люблю паэзію».
Так, а хто з паэтаў вам найбольш падабаецца? Поль Верлен. Я прачытаў яго верш пасля таго, як Максім лёгка цытаваў караля паэтаў у музеі. Вы ведаеце вершы Верлена на памяць? Так, узрадаваўся я, бо паспеў ужо вывучыць. Толькі не ў арыгінале, а ў перакладзе. У яго, дарэчы, ёсць цудоўныя вершы пра музыку. Паслухайце. Раяль цалуе тонкая рука ў час вячэрні, шэра-ружаваты. І на крылах цішэй ад вецярка, у паветры мяккім, пекным, паплыла ты пужліва песня, і срыдьком над хаты яшчэ доўга веяў пах, як ад цвятка. Верлен самы музычны паэт, дадаў я. І я чула цудоўную музыку верша. Вочы Варвары былі шырока раскрыты і глядзелі на мяне з асаблівай увагай. Вось тады я і вынайшаў новы для сябе закон. Веданне паэзіі дапамагае ў жыцці. На душы ў мяне пасвятлела, і праблемы малых нацыяў і гаротны лёс майго сябра адступілі на другі план. Я адчуў сябе здатным да свецкіх размоў. Прыйшоў час развітвацца, але жыла ў маёй душы надзея. Не апошні раз я ў гэтым доме. Яшчэ давядзецца мне дакрануцца да шнурка, пачуць гук меладычнага званочка, яшчэ больш мілы смех маладой гаспадыні. Я накіраваўся дадому. Я не спадзяваўся, што гэты насычаны падзеямі дзень рыхтуе мне яшчэ адну нечаканую сустрэчу. У канцы бульвара мяне паклікалі, я спыніўся, азірнуўся і ўбачыў Максіма. Ён стаяў як цень якраз на мяжы асветленага бульвара і цёмнай вуліцы. Я звярнуў увагу, што ён не ў шынялі, зверху на гімназічную форму быў накінуты чорны плашч. Не хацелася сядзець у хаце, патлумачыў ён. А я быў у гасцях. Як вячэра? Там была не толькі вячэра, быў яшчэ невялікі канцэрт. І якія творы там выконваліся? Не ведаю, штосьці такое дастаткова сумнае. Я думаў, што Максім зноў, як у выпадку са старажытна-рымскай паэзіяй, папаракне мяне, але гэтага не адбылося. Максім быў дастаткова абыякавы да музыкі, але адна рэч, якую я выконваў, надзвычай падабалася яму, і ён неаднойчы прасіў выканаць яе. Гэта была песня без словаў нумар 43 Мендельсона. Гэта вельмі сумная песня, узгадываў Дзеадор Дзябольскі. А вячэра? Распытваў Максім. Мы ішлі па цёмнай вуліцы ў бок майго дома. Вячэра ўдалася. Я не хацеў пакуль што гаварыць пра Варвару. Не таму, што не давяраў Максіму, проста мне трэба было абдумаць усё сам-насам. Вячэра ўдалася, паўтарыў я. І ведаеш, каго я там бачыў? Незнаёмку, засмяяўся ён. Максім быў блізкі да праўды, але ж не пра тое збіраўся я распавесці. Бацьку Ціхамірава. Ён наведвае музычныя вечарыны. Вячэра цікавіла яго значна больш. Смачнай стравы і размовы, пад якія ежа адпраўляецца ў страўнік. Пра што гаварылі? Пра баганосны рускі народ, пра яго прызначэнне і гістарычную місію. Я ўзяўся старанна пераказваць усё пачутае за сталом. Пра тое, што мы заваюем пралівы, Канстанцінополь будзе наш, над Сафіяй узнясецца праваслаўны крыж, а палякі, маларосы і беларусы не маюць гістарычнай будучыні, яны толькі этнаграфічны матэрыял. І як табе ўсё гэта спадабалася? Ніяк не спадабалася. Мне ўсё роўна? Усё роўна? Ці не спадабалася? Максім быў абураны. А ты хіба супраць, каб Расія выйшла ў міжземнае мора? У сваю чаргу здзівіўся я. Я не пра тое. Ты таксама лічыш, што палякі, украінцы і беларусы не маюць будучыні як нацый? Не магу гэтага ведаць. Бацька Ціхамірава казаў, што яны здолеюць стаць рускімі, калі вельмі пастараюцца. І ты думаеш, што ім варта да гэтага імкнуцца? Да чаго? Каб стаць рускімі? Ты ж сам толькі што гэта сказаў. Максім пачынаў выходзіць з сябе. Не сказаў, а толькі паўтарыў тое, што чуў, пакрыўдзіўся я. Мы ішлі па зусім бязлюдным горадзе. Гэта ўражвае, калі я нават цяпер узгадваю нашы шпацыры і размовы. Мы амаль ніколі нікога не сустракалі. Нашыя крокі гучалі на пустых вуліцах. Не крыўдуй, мне проста вельмі часта даводзілася чуць такія меркаванні. Існуюць людзі з пэўнымі поглядамі. Бацька Ціхамірава чарнасоценец? Уваходзіць у саюз Міхаіла Архангела. Тады ўсё зразумела. І мне было непрыемна чуць такія словы з тваіх вуснаў. Нават калі ты іх проста паўтараў. Ён паспакайнеў. Ёсць такая казка, дзе ў адной непрыемнай асобы замест словаў выляталі з рота жабы. Дык вось, усе гэтыя разважанні пра адсутнасць гістарычнай перспектывы для адных і вялікую баганосную місію для другіх для мяне і ёсць тыя самыя жабы. І за адным сталом з чарнасоценцамі я б не высидзеў. Уяўляеш,
толькі ты ўзяўся за відэлец, а табе на талерку скача велізарная рапуха з пукатымі вачыма. А мне жабы зусім не брыдкія. А што табе брыдкае? Прусакі? Тады ўяві, што табе на талерку валяцца прусакі, маладыя і старыя, зусім маленькія і вялізныя. Мяне перасмыкнула. Я яшчэ помніў словы пра разумнікаў, якіх трэба выхоўваць ударамі ў лоб, але пераказваць не стаў. А чаму цябе так хвалююць гэты праблемы, звярнуўся я да Максіма. Хіба мы не належым да той нацыі, для якой гістарычная перспектыва не праблема? А я не рускі, я беларус, з асаблівай інтанацыяй сказаў Максім. Не падобны, з сумненнем адказаў я. Ён засмяяўся. А як павінны выглядаць беларус? Нізкарослым, азызлым, зямлістым тварам? Ці як у Некрасава з каўтуном у валасах? Не-не-не, напалохаўся я. Ты проста нічым не адрозніваешся ад нас. Вось і ўсё. Нічым не адрозніваюся? Гэта яшчэ невядома. Адчувалася, што я зноў знайшоў неправільныя словы. Да таго ж у мяне тыпова беларускае прозвішча. А ў заснавальніка Саюза Міхаіла Архангела прозвішча Пурышкевіч. Яно таксама беларускае? Пра Пурышкевіча я чуў на вячэры. Табе ж бацька ціхамерава растлумачыў, што калі беларусы вельмі пастараюцца, то становяцца рускімі. Ён тлумачыў гэта не мне, ён проста гаварыў са сваім суседам. А ты проста чуў. І ў тым, што метамарфозы ў гэтым кірунку магчымыя, я не сумняюсь. І гэта трагедыя. Можа, ты католік? Пацікавіўся я, згадаўшы словы Діадора на лесвіцы падчас спаткання бацькі з сынам. Не, праваслаўны. Мяне хрысцілі ў мінскім Петрапаўлаўскім саборы. Праўда, хросныя мае былі нарадавольцамі, а ў бацькі майго сапраўднае імя не Адам, а Адольф. Я быў здзіўлены звыш меры. Адам Богданович пісаў у сваіх мемуарах. Мне падаравалі аловак, трэба было пусціць яго ў справу, а што пісаць я не ведаў. Вось бабуля і кажа, напішы сваё імя, Адольф Богданович. Тут я ўпершыню даведаўся, што я таксама Богданович. Я лічыў, што гэта прывілея майго бацькі, так пышна называцца. Я ўсцешыўся, што таксама Богданович. А бабуля, задаволеная поспехамі ўнука, працягвала. Вот мой унучак, цяпер ён і пісьмо дзядзьку напіша, а тады прашэнне. Я не ўглум гаварыла, што ён будзе разумны. Як яго ксцілі, дык ён глядзеў на свечкі і гаварыў «гу-гу-гу». Хрэсьбіны мне зрабілі пышныя, 2 пары кумоў і ўсе знакамітыя. У першай пары стаяў сам малады пан Лапа, Дамінік Александрович, з ксяндзовай сястрой Ганнай Свенскай. Другая пара была больш простая, нейкі каморнік і папова дачка. Назвалі мяне Адольфам, ласкава звалі Адолік, а каротка Адаль. Гэта імя я насіў да 16 гадоў. А пасля, пры выдачы метрыкі з кансісторыі, апошняя перайменавала мяне ў Адама. Назвалі як быццам бы больш праваслаўным імем. Так я даведаўся, што хрысцілі Адольфа паводле уніяцкага абраду. Нягледзячы на скасаванне уніі Полацкім саборам у 1839 годзе, у Халопінічах, Барысаўскі павет, жыццё ішло па сваіх законах. І яшчэ Максім распавёў мне пра незвычайны свет міфалагічных істот, якія існуюць у свядомасці беларусаў, пра начніцаў і змяінага цара. Начніцы — маленькія злыя духі ночы. Калі дзеці не спяць па начах, іх мучаюць начніцы. Прагнаць начніцы можа толькі носьбіць святла, агонь. Ноччу, калі дзіця асабліва раскрычыцца, паляць у печы і перад полымем палаюць хворае дзіця. Яго кладуць у прыпол і калышуць перад полымем, шэпчуць замову. Цёмная ночка начніц нарадзіла, малому дзіцяці мукі нарабіла. Ясная сонейка дзень пачынае, начніц праганяе, дзянніц насылае, боль сунімае, шух у печ, шух у печ. А над усімі змеямі і гадамі ёсць цар. Кожную восень ён вядзе сваіх змеяў на зімовы вырай. Змеіны цар ідзе наперадзе. Ён самы вялікі, яго луска адлівае срэбрам і золатам, на галаве карона з маленькіх залатых ражкоў. Калі сустрэнеш такі вырай, трэба раскінуць перад змеіным царом белы абрус. Змяіны цар, прапаўзаючы праз абрус, скіне ў знак удзячнасці залаты ражок з кароны. Той, хто мае ражок з кароны змяінага цара, той надзелены незвычайнай мудрасцю, можа чытаць чужыя думкі, разумець мову птушак і жывёл, на такога чалавека не дзейнічае атрута. Вось што пачуў я перад сном. І, прызнаюся, доўга не мог заснуць, бо думкі скакалі, як тыя жабы, ці не жабы, а прусакі, не прусакі, а Пурышкевічы, не Пурышкевічы, а начніцы. Карацей, усё перамашалася ў маёй беднай галаве, і толькі на самай тонкай мяжы паміж явою і сном наведаў мяне светлы вобраз Варвары. Я заснуў. Глава 8. Чыстая краса.
Эстэтычная эмоцыя, якую выклікае ў нас краса, і ёсць нішто іншае, як від магутнага духоўнага ўздыму, аналагічны з любоўным экстазам, ёсць перадусім павышэнне ў нас так званага жыццёвага тонусу. Антон Навіна. Праблемы красы і мастацтва ў творах Максіма Богдановича. На самай Волзе многімі соткамі параходы і баркі стаяць, з мачтаў аганькі глядзяць, параходы ўнутры асветлены, усе вокны зіяюць, аж здаецца, быццам параход да краёў святлом наліт. А вада то ў Волзе густа цёмная, і ад усяго гэтага святла па ёй залатыя кругі разбягаюцца, драбяцца, блутаюцца, днішчы параходаў нібы агнявымі водраслямі абрастаюць. Эх, ды што гаварыць, бачыць гэтае трэба, бачыць. Так пісаў пра Волгу сам Максім. Калі ты нарадзіўся ў Яраслаўлі, як зрэшты і ў любым іншым месцы, гэта яшчэ не значыць, што ты пражывеш тут увесь свой век. Але і такую магчымасць нельга адмаўляць цалкам, трэба быць гатовым і да гэтага варыянта. А таму з маладых гадоў зарэкамендаваць сябе ў родным горадзе з лепшага боку. А калі ты прыехаў у Яраслаўль з іншага краю, то таксама варта зважаць на грамадскую думку. Наша дэпутацыя да дырэктара мела, зрэшты, як і ўсё ў нашым свеце, свае наступствы. Гэта адзначыў і Адам Богданович. Спасскі праз некаторы час пакінуў гімназію. У далейшым не было ніякіх асаблівых гімназічных гісторый, якія б тычыліся Максіма. Малодшы сын Лёва ўразіў усіх у мясцовым матэматычным таварыстве сваім незвычайным матэматычным талентам, а хутка і Максім стаў вядомым сваім паэтычным дарам. Ад гэтага адносіны да маіх дзяцей у гімназіі карэнным чынам змяніліся. З боку таго ж Вярыгіна, які так змагаўся супраць пераводу іх у сваю гімназію, у далейшым я сустракаў толькі прыхільнае стаўленне да ўсяго, што іх тычылася. Максім па-ранейшаму вельмі мала цікавіўся урокамі і займаўся самастойна, і, канешне, галоўным чынам беларусікай, якая не мела ніякіх адносінаў да яго класных заняткаў і таму хутчэй перашкаджала ягоным поспехам, чым садзейнічала. Часу прайшло нешмат, а я пачаў адчуваць змены, якія адбываліся са мною. Па-першае, я пачаў чытаць вершы. Раней я чытаў толькі прыгодніцкія аповесці і падручнікі. Па-другое, у мяне абудзіўся крытычны розум. Я перастаў успрымаць на веру ўсё пачутае і прачытанае. Па-трэцяе, думкі мае былі занятыя Варварай. Па-чацвёртае, я прынёс з гімназіі некалькі кепскіх адзнак. Гэтая апошняя акалічнасць была заўважана маёй маці і прынесла ёй горкія хвіліны. Я чытаў вершы і ўсё ніяк не мог знайсці адказу на пытанне, у чым чарадзейная сіла мастацтва? Што прымушае мацней біцца людскія сэрцы? Чаму я адчуваю незвычайны ўздым ад вершаў Верлена, а паэзія са старонак яраслаўскай газеты «Голас» мяне не хвалюе наогул? Тут адчувалася вялікая таямніца. Ужо няма злых часін, гэты плач без прычын, няма горш бяды, як рыдаць ні з чаго, без надзеі і нуды у мяне шмат бяды. Чаму гэтыя словы самі западалі ў душу? Чаму іх хацелася паўтараць пра сябе на нудных уроках ці ў якасці замовы, ідучы да дошкі? Чаму не захаплялі мяне вершы пра наш родны горад, а таксама пра моц і веліч усёй нашай дзяржавы, расійскай імперыі? Я прыкладна вызначыў для сябе людзей, якія павінны дапамагчы мне ў рашэнні гэтай загадкі. А раптам яна застанецца невырашальнай? Прыйшоў час чарговага паседжання гуртка. Хто мусіў рыхтаваць даклад? На гэты раз ніхто. З музея мы выйшлі, як кажуць украінцы, прыгаломшаныя. А настаўнік не даручаў нікому нічога, так прынамсі здавалася мне. Пагаворым пра поле Верлена. А вот мой былы сусед па парце А сцвярджаў зусім іншае, што настаўнік казаў: «Прынясіце, калі ласка, на наступныя заняткі кнігу, якая адыграла значную ролю ў вашым жыцці». Я засумняваўся ў гэтым, бо не памятаў такога, але Максім пацвердзіў версію А. Вася сцвярджаў, што настаўнік планаваў гаварыць з намі пра поле Верлена. Ціхаміраў быў упэўнены, што нам нічога не даручалі рыхтаваць. У гэтым сэнсе не было адзінства ў нашых шэрагах. Так атрымалася, што Вася нечакана для ўсіх падрыхтаваў даклад пра Верлена. Богданович і А прынеслі свае любімыя кнігі. Настаўнік меў надзвычай сур'ёзны выгляд. Я нават падумаў, што нешта здарылася і паседжанне не адбудзецца. Ён моўчкі прайшоў паміж партамі, так падчас экзаменаў ходзяць наглядчыкі, якія адсочваюць дапаможнікі асабістага карыстання. Ля кафедры ён павярнуўся да гімназістаў і сказаў: «Мінулы раз я гаварыў з вамі проста як са сваімі маладымі сябрамі. Сёння хачу пагаварыць як выкладчык з гімназістамі». Размова пойдзе пра нашу дэпутацыю, так адразу зразумеў я. Пра тое, што мы мітынгуем замест таго, каб вучыцца. Хадзілі такія размовы па гімназіі, гаварылі пра Максіма.
Гэта нават адзначаў Адам Богданович у сваіх успамінах. Ён увесь час бегае з класу ў клас, мітусіцца, агітуе, казаў мне дырэктар. Ён тут бунт арганізоўвае, але я гэтага не дазволю. Гэта яму не Ніжагародскай гімназіі. Як выкладчык у гімназістаў, працягваў Мізінаў, я хачу спытаць у вас, як вызначыць узровень літаратурнага твора, яго права на вечнасць? Гурткоўцы па гімназічнай звычцы пачалі пераглядацца і падштурхоўваць адзін аднаго. Мы не на уроку, нагадаў выкладчык. Я не буду ставіць адзнакі. Якую кніжку вы прачыталі на гэтым тыдні? «Гатэль 13 шыбенікаў», выступіў Вася. Я вас віншую, усміхнуўся настаўнік. Кніга добрая? Сенсацыйны роман, захапляе. І як бы вы вызначылі яго каштоўнасць? Вася зразумеў, што трэба ўстаць, бо гаворыць ён усё ж такі з выкладчыкам. Паглядаючы па сваёй звычцы ў акно і расцягваючы па складах словы, Вася выдаў формулу вызначэння літаратурнага твора. Я б вызначыў каштоўнасць рамана «Гатэль 13 шыбенікаў» па ступені захапляльнасці. А як вы разумееце ступень захапляльнасці? Гэта калі ад кніжкі адарвацца нельга. Вася пачаў смялець і ўваходзіць у ролю. Напрыклад, чытаеш раман на уроку і не заўважаеш, што падыходзіць настаўнік і забірае кнігу, каб вярнуць толькі бацькам. Альбо сядзіш дома, чытаеш раман, прыходзіць маці і кліча есці, а табе нават есці не хочацца, трэба ведаць, чым усё скончылася. Ці яшчэ так, прыходзяць сябры, прапануюць пайсці разам куды-небудзь, а я не іду, бо кніга надта добрая. А калі раман не цікавы, то я закіну яго падалей і буду лепш есці, гуляць, рыхтавацца да урокаў, чым марна траціць час. Клас весяліўся, Вася ззяў задаволены сабой. Мы адзначылі момант захапляльнасці, працягваў настаўнік. Хто можа дадаць што-небудзь да гэтага? Мой былы сусед па парце А пацягнуў руку ўгору. Калі ласка, да кожнага літаратурнага твора, загаварыў як па падручніку А, варта падыходзіць з пункту гледжання асноўных прынцыпаў расійскай дзяржаўнасці, формулы, распрацаваныя графам Сергеем Семёновичам Уваровым, праваслаўе, самадзяржаўе, народнасць. Дзякуй, метад своеасаблівы. А як практычна вы будзеце яго выкарыстоўваць? А паглядзеў на выкладчыка збянтэжана. Калі вам трапіць у рукі новая кніга, то вы будзеце яе ацэньваць па формуле праваслаўе, самадзяржаўе, народнасць. Я вас правільна зразумеў? Мізінаў падышоў да А, зазірнуў яму ў вочы і, як бы падказваючы, сказаў: «Можа, вы звернецеся да дапамогі матэматычнага аналізу? Створыце вось каардынат, на якой будзеце адзначаць узровень праваслаўя, самадзяржаўя і народнасці?» А ўзрадавана заківаў: «Так, так. Падыдзіце, калі ласка, да дошкі», прапанаваў настаўнік. «Намалюйце графік. Няхай па вертыкалі ў нас будзе самадзяржаўе, а па гарызанталі будуць праваслаўе з народнасцю. З вашага дазволу мы паспрабуем аб'яднаць іх». А ўзяў крэйду і паслухмяна збудаваў вось каардынат, дзе па вертыкалі было самадзяржаўе, а па гарызанталі аб'яднанае праваслаўе і народнасць. Графік быў падрыхтаваны, а стаяў з крэйдаю напагатове. «Хто можа прапанаваць твор для разгляду?» — звярнуўся кіраўнік гуртка да гімназістаў. «Педро Кальдерон де ла Барка, п'еса «Жыццё ёсць сон», — выкрыкнуў Ціхаміраў. А запытальным позіркам глянуў на выкладчыка. «Я не ведаю гэтай п'есы, у мяне няма часу хадзіць па тэатрах, як Ціхаміраў. А гэтая п'еса яшчэ не пастаўлена на нашай сцэне. Яна ёсць толькі ў зборніках, у кнігах», — патлумачыў Ціхаміраў. «Я яе толькі чытаў, але не меў магчымасці бачыць у сцэнічным выкананні. А вось у Іспаніі, у Мадрыдзе яна дагэтуль ідзе на сцэне, і яе філасофскі сэнс ад сцэнічных эфектаў выступае яшчэ выразней. А цяпер можа так здарыцца, што мы ўбачым гэту п'есу ў нашым тэатры». «Выдатна. Вы, як чалавек дасведчаны, можаце дапамагчы свайму таварышу вызначыць п'есу «Жыццё ёсць сон» па формуле графа Уварова. Назавіце час стварэння п'есы, месца дзеяння і асобаў, якія прымаюць удзел у падзеях». «Дзеянне адбываецца пры каралеўскім двары ў Палоніі, гэта значыць у Польшчы», — пачаў распавядаць Ціхаміраў. «Удзельнічаюць кароль польскі, яго сын Сігізмунда, Астольфа, герцаг Масковіі, світа, слугі, дамы. П'еса напісана ў 1636 годзе». Пры словах «герцаг Масковіі» мой былы сусед па парце павярнуўся да дошкі і паставіў кропку на двойцы па гарызанталі, дзе былі праваслаўе і народнасць. Пасля ён павярнуўся да Ціхамірава і дастаткова памяркоўна запытаўся: «А яны змагаліся?» «Хто?» «Кароль польскі і герцаг Масковіі. Змагаўся герцаг Масковіі з сынам караля польскага Сігізмунда, але ж не гэта галоўнае, там зусім іншы сэнс. І хто перамог?»
А трымаў крэйду па вертыкалі, дзе было самадзяржаўе. Перамог польскі прынц. Рука з крэйдаю так і засталася на пачатку восі каардынат, на нулі. Патлумачце графік. У п'есе дзейнічае герцаг Масковіі. Я перакананы, што ён праваслаўны, таму зрабіў адзнаку па гарызанталі, але ж рускае самадзяржаўе ў гэтай іспанскай п'есе церпіць паражэнне, і таму я не палічыў магчымым зрабіць адзнаку па вертыкалі. Хаця, разважыўшы, сказаў А, пры гэтых словах ён паднёс руку да дошкі, але потым зноў прыбраў яе. Не, ўсё ж такі нельга. Я глядзеў на ўсё, як на непаразуменне. Мне сапраўды пачало ўяўляцца, што я сплю і бачу сон. Але ж краем вока я заўважыў, што некаторыя сталі пераносіць графік сабе ў сшыткі. З вашага дазволу, перапыніў настаўнік майго былога суседа па парце, я працягну тлумачэнне. Па формуле графа Уварова п'еса Кальдэрона, якая ўжо на працягу стагоддзяў паспяхова ставіцца на сцэне, атрымлівае вельмі нізкія адзнакі вартасці. Ён махнуў рукою на графік. Кожны, хто зірне на гэтую схему, можа лёгка прыйсці да высновы. Кальдэрон не патрэбны рускаму чытачу, бо ў ягоных п'есах не выяўлены прынцыпы расійскай дзяржаўнасці. Вы згодныя са мною? Павярнуўся ён да аўдыторыі. Не! Гучней, чым дазвалялі правілы гімназічнай прыстойнасці, выкрыкнуў Ціхаміраў. Не! Падтрымалі яго. Крык меў сапраўдны сцэнічны эфект. Ён разляцеўся па гімназіі, а дзверы адчыніліся, і ў класе з'явіўся наглядчык па мянушцы Казёл. Што тут адбываецца? Што за енкі? Дзе ваш настаўнік? Казёл не заўважыў Парфіра Івановича, які знаходзіўся ля самай Камчаткі. Ён звярнуўся адтуль да казла. У нас паседжанне гуртка. Даруйце, калі ласка, гаспадар Мезінаў, я вас не заўважыў, прамармытаў Казёл. Калі вы тут, то ўсё нармальна. З гэтымі словамі ён знік за дзвярыма. Настаўнік узяў у рукі кнігу. Часу ў нас засталося няшмат, таму я прапаную вам адарвацца ад графіка. Вы можете пакуль сесці, сказаў ён незадаволенаму А. А вярнуўся на сваё месца. Я дам тэкст, які хто-небудзь з вас, напрыклад, Вася, пачытаю ў голас. Пры гэтым настаўнік паклаў на парту да Васі кнігу. Вася, адчуўшы значнасць сваёй місіі, спытаў: «А можна я пайду за кафедру і буду чытаць адтуль?» «Калі ласка». Вася атрымаў дазвол, заняў месца выкладчыка за кафедрай і пачаў чытаць гучна, але без выразнасці і акцэнтаў, да якіх пры выступленнях імкнуўся артыстычны Ціхаміраў. Зін Венгерава. Літаратурныя характарыстыкі. Пецярбург, 1897 год. Вася даў усім зразумець, з тэкстам якога роду мы зараз азнаёмімся. Выкладчык апынуўся на месцы слухача, за партаю. «Поль Верлен», — абвясціў чытальнік. Сваім ладам жыцця Верлен узбуджаў з аднаго боку больш абурэння, а з другога боку больш захаплення, чым хто-небудзь з іншых з ягоных сучаснікаў. Кожным сваім крокам, кожнай падрабязнасцю свайго жыцця ён ствараў легенду вакол свайго імя. Як сапраўдны лірык з непасрэднай душой ён зрабіў са свайго ўнутранага жыцця з усімі яго духоўнымі пад'ёмамі і грахоўнымі падзеннямі цэнтр паэзіі, і асвятляў усе закуткі сваёй душы, зведаўшы пакуты спакусаў і раскаяння, але пазбаўленай усялякага пачуцця сораму і таму далёкай ад няшчырасці. Увесь свой век, параўнальна кароткі, Верлену толькі мінула 50 гадоў, калі ён памёр, паэт жыў як чалавек багемы, бесклапотна пераходзячы ад адной прыхільнасці да другой, ад адных уражанняў да другіх, далёкі ад навакольнага асяроддзя, ад усялякіх палітычных і грамадскіх канфліктаў, напалову жабрак, нягледзячы на сваё гучнае імя, вольны ад усіх сувязяў і клопатаў, як чалавек, які жыве ў нейкім адасобленым свеце і не ўсведамляе таго, чым рэальны свет жыве вакол яго. Сам Верлен называў сваю паэзію мелодыяй усіх лір. Ён абазваў усю школу сімвалістаў цымбалістамі ў размове з вядомым інтэрв'юерам Гюрэ. Ягонае жыццё ўяўляла сабой бесперапынную барацьбу прыродных інстынктаў свабоды са знешнімі абставінамі. З прычыны сваёй бесхарактарнасці Верлен падпарадкоўваўся то сваім інстынктам, то знешнім умовам, якія вызначалі яго ўчынкі ў розныя моманты. У выніку атрымалася паламанае выродлівае жыццё, калі паэт не выракаўся грамадскіх ідэалаў, а толькі паганіў іх стыхійнасцю сваіх памкненняў. Жыццё было цэльным і па-свойму цудоўным, калі Верлен перарываў усе сувязі з грамадствам,
ствараў сабе арыгінальнае існаванне свабоднага і бяздомнага валацугі і ахвяраваў свабодзе ўсе выгоды і абавязкі, якія накладае культура. Ужо ў вельмі раннія гады выявілася ў Верлена інстынктыўная прага свабоды. Бацька ягоны быў вайскоўцам, і хлопчык выхоўваўся дома ў патрыятычным духу і ў строгіх разуменнях абавязку. Але калі ён мусіў быў падпарадкавацца дысцыпліне пры паступленні ў ліцэй, некалькі самых першых дзён абудзілі ў яго бунтарскую душу, і ён збег са школы. Гэта першае памкненне было стрымана, хлопчык мусіў вярнуцца ў школу. Ён правёў усё сваё першае юнацтва ў звычайных для свайго ўзросту занятках, прайшоў курс ліцэю, у якім ён жыў да экзамена на бакалаўра, набыў веданне класічнай літаратуры. Выпадкова трапіўшая да яго кніга Бадлера абудзіла ў ім паэта. З характэрнай для яго наіўнасцю ў пытаннях маралі Верлен не адчуў хваравітага вычварэнства Бадлера. Памылкова ён прачытаў першы раз назву кнігі як майскія кветкі, «Fleur du Mai», замест кветак зла, «Fleur du mal», і доўгі час заставаўся пры сваім перакананні, не зважаючы супярэчнасці паміж такой назвай і зместам кнігі. Такім Верлен заставаўся ўсё жыццё, ён не адрозніваў майскіх кветак ад кветак зла. Самым галоўным здавалася яму збіранне гэтых кветак, дзе б і калі б яны толькі не цвілі. Схільнасць да алкаголю, якая існавала ў Верлена з 18 гадоў, прымала ўсё большыя памеры, разбурала яго здароўе, ламала жыццёвыя сілы. Схільнасць да блуду не памяншалася, наадварот павялічвалася з гадамі, згубна ўплываючы на фізічны стан. Усе хваробы, якія апанавалі арганізмы, давялі да заўчаснай смерці, не бянтэжылі яго пры жыцці. Калі хвароба прымала востры характар, ён накіроўваўся ў шпіталь, у палату да знаёмага ардынатара і праводзіў там цэлыя месяцы, спакойна працаваў там над сваімі вершамі. Пасля бальніцы ён узнаўляў свой лад жыцця, свае звычкі. Новыя вершы пісаліся на мармуровых століках у дробных кавярнях лацінскага квартала пры мігценні газавых ражкоў з бутэлечкі атраманту, пазычанай у буфетчыцы. Свабода ад умоўнасцяў грамадскага жыцця дазваляла яму інтэнсіўней аддавацца сваім адчуванням і жыць выключна сваім унутраным светам. Слава яго была вельмі вялікая, зборнікі вершаў мелі такі поспех, што лёгка яму было быць забяспечаным пад старасць. Калі ён і выбраў сваё валацужнае існаванне, дык прычыны гэтага выключна ўнутраныя, няўменне і нежаданне падпарадкоўваць унутраную свабоду патрабаванням грамадскага жыцця і маралі. Таму вельмі дзіўна чытаць прамовы, сказаныя над магілай Верлена, і бачыць, як аратары папракалі грамадства, якое не здолела забяспечыць існаванне аднаго з лепшых сваіх паэтаў. Лёс Верлена не папро грамадству, а хутчэй урок усім працаўнікам свету ідэйнага. Верлен паказаў сваім жыццём на мяжу, якая падзяляе людзей справы, гэта значыць людзей свету вонкавага, ад тых, хто жыве радасцямі свету духоўнага. Усе дасягненні прагрэсу і культуры, якія павялічваюць камфорт, патрэбныя толькі для першых, яны дапамагалі ствараць іх, ведаюць ім кошт. Для мастака знешняга прагрэсу няма і не патрэбна яму яго зручнасці. Паэт 19 стагоддзя адчувае патрэбу толькі ў тым, што было патрэбна паэту 15 стагоддзя, у свабодзе, якая ўспрымаецца імі аднолькава. Унутраны свет, які хаваўся за пазбаўленым парадку жыццём Верлена, цалкам адлюстраваўся ў яго паэзіі. Усе зборнікі — гэта гісторыя душы паэта. Здаецца яму, што душа чалавека лунае паміж дзіўнымі водгукамі старажытных галасоў і водбліскамі будучага світання. Ён не жадае для сябе нічога больш шчаслівага, як памерці, павольна гайдаючыся на арэлях паміж гэтымі двума момантамі існавання. Арэля альбо калыска — сімвал жыцця. Высокі настрой, выкліканы філасофскім заспакаеннем, адчуваецца ў вершы «Трэ нам бачыш». У ім гаворыцца аб дараванні з вышыні філасофскага разумення, якое з аднолькавым спакоем узіраецца на ўсё, разумее аднолькавы сэнс усяго існага. «Трэ нам бачыш усё між сабой дараваць, так хоць шчасце нарэшце спаткае абох, а і прыйдзецца гора ў жыцці нам зазнаць, дык прынамсі ці ж не будзем плакаць удвох. Зверні мось жа ў дзяцей, у дзяўчатак малых, ні любві, ні здзіўлення не маюць яны, у лес збляднеўшы ідуць ад паглядаў людскіх і не ведаюць нават, што ўжо прашчаны.
Своеасаблівасць Верлена і сумесцю ягонай натуры самых супярэчлівых рысаў знайшло выражэнне ў знешнім абліччы. На шматлікіх партрэтах ярка выступае падвоенасць яго натуры. Расплывістыя рысы твару, развіты рот гавораць аб ненасытных плотскіх інстынктах, пра празмернае развіццё жывёльнага элемента. Усёй сваёй грувасткай постаццю, галавой на кароткай апаплексічнай шыі, пакатымі плячыма, якія, здаецца, гнуць да зямлі цяжкое цела, Верлен нагадвае каго-небудзь з улюбёных рабле вясёлых рыцараў зялёнай ведзьмы, як называў Верлен абсент, які рана згубіў яго здароўе. У верхняй частцы твару усялякія сляды жывёльнай натуры і інстынктаў знікаюць. Незвычайны высокі няправільны лоб з рэзкімі выступамі і ўзвышэннямі надае Верлену заўважаны ўсімі падабенства з Сакратам і сведчыць пра філасофскія схільнасці. Густыя бровы робяць яго пагляд засяроджаным, паглыбленым ва ўнутранае сузіранне, а маленькія спакойныя і ласкавыя вочы асвятляюць увесь твар нейкай дзіцячай чысцінёй, якая не ведае мяжы паміж дабром і злом. Вочы Верлена, гаворыць адзін крытык, які сустракаўся з ім асабіста, часта міргаюць, потым раптам раскрываюцца глыбокія і чорныя, яны злоўжываюць сваім правам падымацца ўгару і апускацца долу, і з аднолькавай лёгкасцю запальваюцца святлом самага чыстага містыцызму, як і агнём пажадлівасці. Далёкі ад усялякай дагматычнасці, дзёрзкі і вольны ў сваіх жыцці і творчасці, Верлен становіцца ў адзін шэраг з той выключнай катэгорыі паэтаў, якія з'яўляюцца жывым пратэстам супраць усяго агульнапрынятага, абмежаванага пэўным кодэксам жыццёвай маралі. Яны жывуць па-за законамі грамадства, вельмі часта топчуць іх у імя якога-небудзь асаблівага пачуцця свабоды, жывуць сваім артыстычным інстынктам, напалову дзікуны па сваёй прымітыўнасці і непакорлівасці цывілізацыі, напалову дзеці па сваёй душэўнай чысціні і наіўнасці, выяўленых праз усе іх хаця б несімпатычныя альбо амаральныя з агульнага пункту гледжання учынкі. У Францыі старога часу яркім прадстаўніком такога тыпу быў Віён, знакаміты паэт 15 стагоддзя, валацуга і гуляка. Ён ледзь не скончыў жыццё на шыбеніцы і выліў у паэтычных песнях дзікасць сваёй натуры, якая не мела ніякіх абмежаванняў. Такім жа, але больш вытанчаным парушальнікам прынцыпаў быў у свой час Ла Фантэн, які абсалютна бесклапотна жыў усё жыццё за кошт іншых і пераходзіў ад аднаго дабрадзея да другога, не думаючы зусім пра знявагу з прычыны такой сталай залежнасці ад розных вельможаў. Ён так ігнараваў свае абавязкі ў адносінах да сям'і, што, сустрэўшы свайго сына, не пазнаў яго. Да гэтай сям'і інстынктыўных ворагаў грамадскасці з усімі яе законамі і патрабаваннямі належаў і Верлен. І тым больш даводзіцца здзіўляцца натуры і ладу жыцця Верлена, што ён жыў часы найбольшага развіцця буржуазнасці ў Францыі. Дух нажывы, імкненне да камфорту, да знешняга дабрабыту, да рэнты, з дапамогай якой забяспечваецца бязбеднае існаванне сабе і дзецям, праніклі даўно ўжо ў культурнай сферы. І Заля, грозны выкрывальнік грамадскіх язваў, і Метерлінк, вельмі далёкі ад рэчаіснасці ў сваіх драмах, аднолькава добра жывуць багатымі рантьерамі. І Юсман доўга сумяшчаў сваю літаратуру са службовымі абавязкамі паліцэйскага камісара. Кожны з пісьменнікаў самых крайніх літаратурных школ перадусім быў заклапочаны рэкламай і накапленнем капіталу, і раптам сярод усяго гэтага з'яўляецца чалавек зусім асаблівага тыпу. «З вашага дазволу, — прамовіў настаўнік, — мы скончым на гэтым». «А што нам рыхтаваць на наступны раз?» — падаў голас А. «Вучыць вершы Верлена?» «Я хачу, каб вы проста падумалі, паразважалі над адным пытаннем. Дзеля чаго адны людзі пішуць вершы, а другія іх чытаюць? Гэта вялікая таямніца, і кожны мусіць дайсці да яе разумення сам». Такім быў адказ настаўніка. «Падумайце, ці патрэбна нам паэзія? Яшчэ ніколі ў жыцці мы не атрымлівалі задання думаць. Мы прывыклі вучыць на памяць і прымаць на веру. Рашэнне матэматычных задач я не беру пад увагу, бо заўсёды ў канцы падручнікаў былі адказы. А яшчэ была ўпэўненасць, калі не знайду адказу я, то мой старанны сусед па парце знойдзе яго абавязкова. Мы не маглі ведаць, што наш гурток пад кіраўніцтвам настаўніка збіраўся апошні раз. Глава 9. Душа твая, малюнак артыстычны. Не тое, каб ён быў добры выкладчык, метады яго выкладання былі самыя ардынарныя,
Але ён валодаў вельмі каштоўнай якасцю прымусіць палюбіць сябе і палюбіць справу, надаўшы ёй нейкі асаблівы інтарэс. Ён мог набыць вучняў, аб'яднаць іх вакол сябе так, што мы са школы не вылазілі, гатовыя былі там дняваць і начаваць. Адам Богданович. Мае ўспаміны. У Яраслаўскай казённай гімназіі сабраўся савет. Абмяркоўваліся бягучыя падзеі і агульныя праблемы выхавання. Уступнае слова казаў дырэктар. «Справа, якой мы служым!» Голас дырэктара трымцеў ад адрэпетаванага за гады педагагічнай дзейнасці хвалявання. «Выхаванне сапраўдных патрыётаў расійскай імперыі накладае на ўсіх нас асаблівыя абавязкі. Гэта справа святая. За кожнага нашага навучэнца мы адказваем перад Богам і бацькамі, якія даверылі нам выхаванне сваіх дзяцей. Мы павінны выхаваць іх перш за ўсё вернымі сынамі нашай айчыны. Няўжо мы не прыкладзём усе намаганні, каб наша дзейнасць у гэтым накірунку не знікла марна?» Дырэктар адпіў гарбаты з невялікага срэбнага кубка, які стаяў перад ім на падносе. «Шаноўны Владзімір Владзімірович», стаміўшыся ад уласнага выступу, дырэктар звярнуўся да выкладчыка лацінскай мовы Белавусава. «Што вы маеце сказаць на гэты конт?» «Адказнасць, якую мы нясём, безумоўна, вельмі страшная», адазваўся Белавусаў. Памятаеце, ён больш любіў знаходзіць лагічныя памылкі ў словах сваіх калег, чым весці з імі размовы. І да таго ж яму, як звычайна, было цяжка. Дырэктар сядзеў, адкінуўшыся, і захоўваў важны выраз твару, які адпавядаў моманту. «Я не ведаю, у чым мусіць выяўляцца патрыятычны момант на уроках, скажам, алгебры», праціраючы шкельцы акуляру, выступіў матэматык. «Можна аказаць пару уступных слоў на пачатку урока», падказалі яму. «Мы ведаем, вы заўсёды пачынаеце з надвор'я і пары года. Гаварыце пра поспех Расіі на міжнароднай арэне альбо пра царскую сям'ю, віншуйце з праваслаўнымі святамі». Пры апошніх словах дырэктар згадаў пра выкладчыка закона Божага айца Івана. «Як праходзяць вашы урокі?» – запытаўся ён. «Якія веды выяўляюць?» «Добрыя хлопцы», – дыпламатычна адказаў айцец Іван. Наш айцец Іван, які выкладаў закон Божы і не цярпеў пярэчанняў, не адважваўся крычаць на Максіма, калі той, распавядаючы пра паходжанне жыцця на зямлі, казаў, што тэорыя эвалюцыі супярэчыць біблейскім легендам аб стварэнні свету. На здзіўленне ўсяму класу айцец Іван прыняў бой і спрабаваў абвергнуць тэорыю эвалюцыі. Так успамінаў Годню. Саветы, калі яны не былі прысвечаныя якой-небудзь скандальнай гісторыі, заканчваліся заўсёды з аднолькавым вынікам – нулявым. Гэта было звычайнае марнаванне часу. Савет скончыўся, і настаўнікі сталі разыходзіцца па сваіх кватэрах, службовых і ўласных. Невядома, выпадкова ці наўмысна дырэктар гімназіі пайшоў па адной дарозе з кіраўніком літаратурнага гуртка Парфірыем Мізінавым. Агульны шлях у падобных сітуацыях немагчымы без размоваў. «Я даўно хацеў пагаварыць з вамі ў нязмушанай атмасферы», пачаў дырэктар яшчэ на плошчы перад гімназіяй. «Вы ведаеце, што я ад пачатку быў супраць стварэння літаратурнага гуртка ў нашай гімназіі. Але ж гурток існуе, што сведчыць пра перадавыя метады навучання, якія практыкуюцца ў нас. І гэта добра, але ж я не разумею вашай сапраўднай мэты». «Што вы маеце на ўвазе, калі кажаце сапраўдная мэта?» «Тое, што гурток вы арганізоўвалі не для дэманстрацыі перадавых метадаў навучання. Чаго вы дамагаецеся? Мы выхоўваем верных падданых расійскай імперыі. А вы? Вы хочаце абудзіць душы гімназістаў. Хіба гэта блага? Трэба ведаць мяжу. Куды, па-вашаму, пойдуць юнакі з абуджанымі душамі? Кім стануць яны? Анархістамі? Паэтамі? Тэрарыстамі? Акцёрамі? Сацыял-дэмакратамі? Мастакамі? Вязнямі і катаржанамі? Дарэчы, вам вядома, што бацька гімназіста Ціхамірава заклапочаны захапленнем свайго сына. Ён жадае бачыць яго юрыстам, а не акцёрам на сцэне правінцыйнага тэатра. Чаму адразу правінцыйнага? Без розніцы, хай сабе і сталічнага. Галоўнае, ён не хоча, каб ягоны сын быў акцёрам. Што такое акцёрскі асяродак? Малады чалавек урэшце павінен стварыць сям'ю. А з кім можа ажаніцца акцёр? З актрысай. І гэта яшчэ не самы горшы варыянт. Што вы маеце на ўвазе? Самі разумееце.
Але ж не будзем спыняцца на гэтым. Самае страшнае для вас тое, што вашы выхаванцы не скажуць вам дзякуй пасля заканчэння гімназіі. Дырэктар зрабіў шматзначную паўзу, але, не дачакаўшыся чарговага пытання, працягваў. Можа, вы лічыце, што здолееце выгадаваць генія? Нашы гімназісты звычайныя юнакі. Ніхто не кажа пра гэта адкрытым тэкстам, але ж нікому з іх не дадзена скокнуць вышэй сваёй галавы. Трагедыі тут няма, звычайнае жыццё. Яны вельмі маладыя і не разумеюць гэтага. Але ж гэта абавязаны разумець тыя, каму даверана выхаванне маладога пакалення. Мы з вамі. Генію тут няма. Урэшце маладыя людзі зразумеюць, што яны далёка не геніі. У кожнага будзе свая столь, але яны памкнуцца да нечага вышэйшага, нічога не дасягнуць і адчуюць сваю непаўнавартаснасць. Вось тут пачатак трагедыі, незадаволеныя амбіцыі, сапсаванае жыццё. І ў моманты цяжкіх разваг яны ўзгадаюць вас, настаўніка, які абудзіў іх душы. Яны могуць пакрыўдзіцца на вас, нават праклясці. Вы будзеце прычынай іх няшчасця і няўмення ўладкаваць сябе ў рэальным жыцці. А чалавек з абуджанай душою не зможа ўладкавацца ў жыцці? У яго менш шансаў. Вы чытаеце з гімназістамі вершы Верлена, гэта мне вядома. А яго аўтабіяграфію вы не спрабавалі з імі чытаць? Голас дырэктара быў саркастычны. Вы памятаеце ўспаміны Верлена пра першае каханне? Гэтае чыстае і светлае пачуццё ў падачы Верлена ўспрымаецца вельмі гнятліва. Ён унушае непрыемнае пачуццё сваімі цынічнымі заўвагамі пра прыгажосць і наіўнасць сваёй нявесты і сваімі марамі пра камфортна абсталяваны быт і матэрыяльны дастатак. Ні ценю шчаслівага пачуцця, ні намёку на паэзію чыстага кахання. Усяго гэтага няма ў апісаных з захапленнем падрабязнасцях падрыхтоўкі вяселля і першых дзён шлюбу. А тое, што Верлен быў праклятым паэтам, вы не кажаце на сваіх занятках. І хто, па-вашаму, яго пракляў? Хто? Я думаю, што ніхто. А што? Сама паэзія. А вершы свае ён пісаў у шпіталі. Што вы хацелі гэтым сказаць? Толькі тое, што вы вельмі рызыкуеце. А рызыка выявілася ў тым, што літаратурны гурток быў забаронены ў сувязі з пажаданнем амаль усіх членаў савета і некаторых членаў бацькоўскага камітэта. Надта ж не хацелася некаму, каб мы вучыліся самастойна думаць. І, здавалася, усё сышло ціха. Кожны з удзельнікаў дэпутацыі атрымаў па цыдулцы, напісанай рукой Ціхамірава. Трэба сустрэцца каля піўной Данілыча пасля урокаў. Вельмі важна. Піўная Данілыча была месцам збору старшакласнікаў. Яе наведвалі нават на вялікіх перапынках, бо была яна недалёка ад гімназій. Тут гімназісты старэйшых класаў паспешліва глыталі піва і закусвалі мочаным гарохам. Усё забароненае заўсёды мае асаблівы смак. Але на гэты раз справа была не ў піве з гарохам. Усе ўдзельнікі дэпутацыі сабраліся за піўной. Прыйшоў нават мой былы сусед па парце А, хаця, відаць, па ўсім рабіць яму гэтага не хацелася. Але, як кажуць, трапіў у нерад ні ўзад, ні ўперад. Такі ўжо выпаў яму лёс. Так склаліся зоркі над ягонай галавой. «Уяўляеце, — сказаў Ціхаміраў, калі ўсе сабраліся, — я знайшоў нешта такое». У пачырванелых ад восеньскага ветру руках ён трымаў аб'ёмны сшытак з абтрапанай вокладкай. Такія рэчы часта папаўняюць музейныя фонды і становяцца аб'ектам даследаванняў. Што гэта? Гэта? Ціхаміраў трымаў сшытак як найвялікшую рэліквію. Гэта, паўтарыў ён, дзённік майго бацькі. Чытаць чужыя дзённікі нельга, абурыўся я, а тым больш у кампаніях. Калі ты нават і знайшоў дзённік свайго бацькі, то быў абавязаны пакласці яго на месца і нікому аб гэтым не казаць. Ты надта разумны, запярэчыў Ціхаміраў. Можа, калі ты знойдзеш дзённік свайго бацькі, то так і зробіш. Канешне. А твой бацька рыецца ў тваіх рэчах? Ён абшуквае сталы і шафы, выварочвае кішэні. Навошта? А мой усё гэта робіць. І я сам хачу зразумець, навошта. Таму, калі я знайшоў дзённік, то не мог так спакойна з ім развітацца. Я падумаў, можа быць, тут я знайду адказ на гэтае пытанне. І ўяўляеце, што атрымалася? Мой бацька вучыўся ва ўніверсітэце разам з Парфіраем Івановичам Мізінавым, нашым настаўнікам. Не можа такога быць, усклікнуў Вася. Пакажы. Ты раней не ведаў, што яны разам вучыліся? Вельмі дзіўна.
Нічога дзіўнага, калі ведаць характар майго бацькі, уздыхнуў Ціхаміраў. І настаўнік нічога не казаў табе пра гэта, не здаваўся Вася. Напэўна, не лічыў патрэбным? Пакажы, што там напісана. А ты з першага погляду зразумееш. Трэба чытаць уважліва. І што ж такое незвычайнае ты даведаўся, чытаючы уважліва? За ценем пагарды, але ж і з непрыхаванай цікавасцю спытаў А. Пра свайго бацьку ці пра настаўніка? А пра каго ты збіраўся расказаць? А прагнуў канкрэтнасці. Пра свайго бацьку я магу сказаць, што ён быў такім жа нудным, як ты. Ціхаміраў зрабіў тэатральную паўзу. Усе засмяяліся. Даруй, але ж ягоная педантычнасць якраз спрыяла штодзённым запісам. Я не хацеў цябе пакрыўдзіць, у мае планы папросту не ўваходзіла расказваць пра бацьку. Старонкі старога сшытка былі спісаны каліграфічным почеркам. Можна было падумаць, што чалавек пісаў не для самога сябе, а адразу для нашчадкаў. Цяжкасцяў з прачытаннем не было. Я зразумеў, што лад жыцця, які вялі студэнты, аскетызмам не вызначаўся. Майму бацьку гэта з аднаго боку не падабалася, а з другога, мабыць, самому хацелася нечага такога. А наш настаўнік пісаў вершы. А як вы думаеце, ці піша ён іх цяпер? Нечакана спытаў Максім. Ціхаміраў паціснуў плячыма і сказаў: думаю, што не. Столькі ўжо ўсяго напісана. Застаецца толькі адно — пісаць даследаванні на тэму гісторыя і паэзія. Хаця, зрэшты, хто ведае, можна спытаць пра гэта ў яго самога. З спеўной Данілыча вываліў натоўп заўсёднікаў. Гімназісцікі! Узвыў адзін з іх, відаць, самы вясёлы. Што за сходка? Не займайцеся абы чым, лепш хадземся з намі на Волгу. Вып'ем, я частую. Халодна, адказаў за ўсіх самы смелы Вася. Ну і мерзнеце, а мы пойдзем і вып'ем. Яны зарагаталі. А Верлен, падумаў я, не адмовіўся б ад такога запрашэння. Пайшоў бы на Волгу і выпіў, пазнаёміўся б з людзьмі, атрымаў бы новыя ўражанні, а пасля стварыў бы цудоўны верш. Накшталт гэтага: асфальты стоптаны, з канаўкамі па краю, дзеля памый, такі мой шлях, ідушчы краю. А можа, і што-небудзь іншае. Так падумаў я, гледзячы ўслед вясёлым п'яніцам. Глядзіце, што тут напісана, уступіў Вася, які паспеў выхапіць у Ціхамірава запаветны сшытак і прабегчы вачыма некалькі старонак. Тут гаворыцца пра тайную суполку, якую арганізаваў наш настаўнік. Ён быў ініцыятарам. Нездарма ж настаўнік здаўся Максіму ў музеі паслядоўнікам розенкрэйцераў, падумалася мне. Можа, ён і не валодае таямніцай вечнага жыцця, але ж быў тайны саюз, быў. Мы лезем не ў сваю справу, заявіў А. Тут было на пачатку вельмі добра сказана, трэба вярнуць сшытак на месца і зрабіць выгляд, што ён не існуе наогул, альбо нам нічога не вядома пра яго існаванне. А калі гэта зрабіць позна, то знішчыць яго, патапіць у Волзе ці яшчэ лепей спаліць. Ах, я не магу падобным чынам абыходзіцца з сямейнай рэліквіяй, тэатральна закаціў вочы Ціхаміраў. Мой шаноўны сябра, вы, напэўна, жадаеце падвергнуць мяне жорсткаму выпрабаванню. Я не вынесу гэтага. Сшытку месца ў музеі, я захаваю яго для нашчадкаў. Твой бацька мог бы паспяхова зрабіць гэта сам. У майго бацькі столькі неадкладных спраў, працягваў сваю імправізаваную камедыю Ціхаміраў, што ён можа вельмі лёгка забыцца пра свае юнацкія запісы. Мой бацька — актывіст ярослаўскага аддзялення Саюза Міхаіла Архангела. Трэба ратаваць Расію ад нашэсця іншародцаў. Пакуль ён будзе гэта рабіць, я магу спакойна заняцца вывучэннем спадчыны. Калі бацька абавязаны ўсё ведаць пра свайго сына, то і сын мусіць ведаць пра ўсе закуткі бацькавай душы. Ціхаміраў быў на ўздыме. Ён адчуваў сябе пераможцам. Я пасля зразумеў, што валоданне таямніцай надае жыццёвай моцы. Пранікненне ў тайну здымае над усімі. Ціхаміраву адкрылася невядомае, і ён адчуваў сябе амаль шчаслівым. Піўная Данілыча, якая падыходзіла да ўжывання забароненых напояў, была не лепшым месцам для сходак. Тут мы звярталі на сябе зашмат увагі. Вось і прычапілася да нас цыганка. Зусім яшчэ не старая, у дзіўным даўгім чорным палітоне, у якім з роўным поспехам маглі хадзіць і 100 і 200 гадоў таму. З-пад палітона выглядала яшчэ больш даўгая стракатая спадніца. Цыганка ішла да нас па леташняй лістоце, а мы глядзелі на яе, як заварожаныя. Гэта нагадвала нейкую карціну. А можа, такіх карцін ніхто і не маляваў? Маладыя людзі, звярнулася яна да нас з ветлівасцю, з-за якой так часта хаваецца пагарда. Ці не знойдзецца ў вас папяроскі, каб пачаставаць мяне?
Не палім, зноў за ўсіх нас адказаў Вася. Няўжо? Цыганка не сыходзіла. Я спрабаваў тайком паліць, і пакуль нічога не атрымоўвалася, але ў кішэні меў некалькі папярос. Я маўчаў, а цыганка ўсё не сыходзіла. Мне зрабілася страшна, здалося, яна бачыць мяне наскрозь. Гнаць цыганку прэч ніхто не адважыўся. Яна пераводзіла свой позірк з аднаго хлопца на другога, як бы выбіраючы. Можа, паваражыць хочаш? На ўздыме сваёй часовай перамогі зачапіў яе Ціхаміраў. Што табе варажыць? Адказала яна спакойна. Ты і так шчаслівы. Вайсковым чалавекам станеш, жыць доўга будзеш. Жонка ў цябе будзе прыгожая і ласкавая, дзетак шмат. Так і я магу варажыць. Ціхамірову не спадабаўся прапанаваны лёс. Ён ускочыў з нагамі на лаўку, ля якой мы ўсе стаялі. У цябе таксама дзеткі добрыя, а будзе яшчэ шмат, і таксама добрых, ён дражніў цыганку. А я ведаў, Ціхаміраў пакрыўдзіўся на тое, што яму прадказалі вайсковую будучыню. Ён так імкнуўся да сцэны, так адпрацоўваў голас, інтанацыю, рухі, а тут падыходзіць нейкая цыганка, глядзіць на яго, быццам наскрозь бачыць і кажа: «Лёсам вызначана быць вайскоўцам». Дык што ж, усе мары і спадзяванні дарэмныя, а надзеі няспраўджаныя? Няўжо няма ў ягоным абліччы нічога паэтычнага? Што магло выдаць у ім будучага вайскоўца, злачынцу, які пасылае людзей на смерць? Што за лёс марыць пра крылы і быць прыкаваным да зямлі? Чым больш імкнешся ў гору, тым настойлівей вяртаюць цябе да зямлі. А ў яго, Ціхаміраў паказаў на мяне, колькі дзяцей будзе? Не будзе, адказала яна, паглядзеўшы мне ў вочы. Пустая доля ў цябе, хлопец, але жыць будзеш доўга. А я? Максім задаў пытанне вельмі ціха, але яна ўсё адно пачула. Паглядзела на яго, падумала і сказала: «Не ведаю. Прытамілі вы мяне, хлопцы, а закурыць не далі. А я ведаю, маеце што курыць». Прысаромлены я палез у кішэнь, выцягнуў усе папіросы і аддаў цыганцы. «Толькі не сварыцеся паміж сабой», — сказала яна, павярнулася і пайшла. «Не ведаў, што ты паліш», — здзівіўся А. «Сядзелі з адной партай, але я ніколі не адчуваў цябе паху тытуню. А каб адчуў, то пайшоў бы і данёс». «Навошта ты так кажаш?» — пакрыўдзіўся ён. «Хіба я на каго-небудзь даносіў? Хто цябе ведае? Трэба было ў цыганкі запытацца». «Цішэй, хлопцы», — стаў супакойваць нас Вася. «Нават цыганка не раіла нам сварыцца». А я застаўся ў задуменні. Што ж такое гэтая пустая доля? Але ж, разумееш, гэта толькі тады, калі прыйшоў твой час зразумець. Глава 10. 3 глобусы. Быў у мяне сябра, круглы сірата. І калі яго ахоплівалі туга і гора, ён забіраўся ў гушчар, у густы хмызняк і пачынаў плакаць і спяваць верш пра багатага Лазара, якому ён дзесьці ў кагосьці навучыўся. Я спачатку крыху баяўся яго. Адам Богданович, мае ўспаміны. У сутонні прывіды пачынаюць матэрыялізавацца. Я быў у гэтым упэўнены. Можа, вы, прачытаўшы гэта, падумаеце, што ў юнацтве ў мяне была паэтычная душа? Не ведаю, якім словам назваць гэта, мусіць, я быў проста ўражлівым. Любіў чытаць, а не пісаць. Пісьменнікі, на мой погляд, з'яўляліся істотамі звышнатуральнымі, якія жылі сярод сабе падобных, удалечыні ад звычайных людзей, а большасць з іх і зусім памерла, а значыць, знаходзіцца ў княстве вечнага сну. Кантакт паміж светам літаратуры і яе стваральнікамі адбываецца праз кнігу. Што тычыцца розных запісаў і дзённікаў, я іх не вёў. Меў добрую памяць і свае жыццёвыя прынцыпы. Вельмі даражыў сяброўствам, па магчымасці не засмучаў сваіх бацькоў. Ведаў, лепш памаўчаць, чым сказаць глупства, а значыць, не дагаворваў. Як і кожны ў маім узросце, меў свае сакрэты. «А што ты думаеш адносна Верлена?» — запытаўся я ў Максіма. Гэта таямніца, якая праз творчасць пераходзіць і ў яго жыццё. Мне здаецца, што для самога сябе ён быў не меншай загадкай, чым для ўсіх астатніх. Але ж настаўнік прапанаваў нам разгадаць гэтую загадку. Ты лічыш, гэта магчыма? Раз настаўнік сказаў, настаўнік папрасіў нас паразважаць пра жыццё і паэзію, пра іх суадносіны. А ў нашым жыцці ёсць паэзія? Дапытваўся я. І сапраўды, ці была паэзія ў штодзённым Максімавым жыцці? Дзеядор Дзябольскі згадываў, жылі Богдановічы заўсёды недалёка ад гімназіі. Кажу заўсёды, таму што ягоны бацька часта мяняў кватэры. Чамусьці кожная кватэра была ў драўляным доме і на першым паверсе. Запомніўся пах нагрэтага дрэва і дзіцячага пакоя, які нязменна стаяў на калідоры, неатынкаваныя сценкі і столь.
Я заходзіў да Максіма рэдка, але пабываў на ўсіх ягоных кватэрах. Максім з малодшым братам Лёвам заўсёды жылі ў асобным светлым пакоі. Мэбля, 2 жалезныя ложкі, 2 крэслы і перад акном вялікі стол, самы просты, са шчыльна збітых дошак. Такія сталы тады называлі кухоннымі. Левы бок стала Максімаў, на ім нязменны беларускі слоўнік Насовіча, правы Лёвы. Лёва з грыфельнай дошкай у руках рашае задачы, ён быў вельмі здольным матэматыкам. У глыбіні кватэры знаходзілася другая сям'я Адама Ягоравіча, жонка і малыя дзеці. Недзе там жа пакой Адама Ягоравіча. Ні жонка бацькі, ні дзеці ніколі не ўваходзілі ў пакой Максіма і Лёвы, і ён ніколі нічога пра іх не распавядаў. Не менш як 10 разоў бываў я ў Максіма і ні разу не меў выпадку прывітацца з гаспадыняй, ніколі не чуў яе голасу. 2-3 разы праз калідор у адчыненыя дзверы я бачыў спакойную, маўклівую жанчыну з шытвом альбо прасам у руках. Але ў пакоі ў Максіма было заўсёды чыста і прыбрана, а ў кватэры было неяк сумна і мёртва, як быццам кватэра не жылая. Адам Ягоравіч працаваў тады ў сялянскім пазямельным банку. «А ў жыцці Парфіра Івановича Мізінава ёсць паэзія?» – спытаў Максім. «Мабыць, ёсць. Чаму? Ён жа гурток стварыў у гімназіі, каб гаварыць з намі пра гісторыю, паэзію». Мне гэты доказ здаваўся пераканаўчым. А можа, ён гурток і стварыў не таму, што паэзія ёсць, а для таго, каб яна была? Можа. А чаму б не запытацца ў самога настаўніка? Мы ж маем права задаваць пытанні. Маем, згадзіўся Максім, але б добра было, апрача ўсяго, даведацца і пра тайную літаратурную суполку, якая існавала ва ўніверсітэце. Максім задумаўся і, рэзка ўскінуўшы голову, звярнуўся да мяне. Мы маем на гэта права? «Не ведаю», – засумняваўся я. «Зрэшты, ён можа нам нічога не расказваць. Мы папросім прабачэння і пойдзем». «Добра, толькі пачакаем зручнага выпадку». Выпадак з'явіўся вельмі хутка. Мы сустрэлі свайго настаўніка ля сабора Пятра і Паўла. Заходзіла сонца, мы стаялі на беразе старога става і глядзелі на асветлены апошнімі промнямі сонца храм. Збудаваны ў 18 стагоддзі святыня мела нехарактэрны для яраслаўскай архітэктуры выгляд. Вежа-званіца ўзнеслася ўгару на ўсе 57 метраў, храм з 3 ярусамі вокнаў адбіваецца на паверхні става. На ніжнім паверсе знаходзілася зімовая царква, а залу другога паверха займала халодная летняя царква. Сабор Пятра і Паўла быў збудаваны на сродкі заснавальніка яраслаўскай вялікай мануфактуры Івана Затрапезнага. Сабор стаяў побач з мануфактурай, якая ў сярэдзіне 19 стагоддзя была перанесена бліжэй да котраслі, ад яе засталася толькі адна брама, бо на месцы фабрычных памяшканняў быў зроблены парк, і захаваліся ставы, вада якіх была патрэбна для апрацоўкі палатна. Аўтар праекта сабора быў невядомы, але ж сама архітэктура святыні была, як я зразумеў пасля, запазычана ў Пецярбургу і нагадвала сабор Петрапаўлаўскай крэпасці. Магчыма, настаўнік таксама прыйшоў у парк на бераг става, каб паглядзець на храм у апошніх сонечных промнях. Напэўна, шукаў спакою. Парфір Іванович Мізінаў мог думаць на беразе става пра свае літаратурныя эцюды, якія друкаваліся ў шматлікіх тагачасных літаратурных выданнях «Рускай думцы», «Пантэоне літаратуры», «Весніку Еўропы», «Новым часе». Гэтыя публікацыі атрымлівалі ў лепшым выпадку пачувальныя водгукі і павярхоўны разгляд бібліяграфічных аглядальнікаў. Большасць гэтых эцюдаў былі прадметам публічных лекцый, прачытаных у перыяд з 1886 па 1898 год і належалі мінуламу, былі звязаныя з асабістымі ўспамінамі, з часам, абставінамі, нават з вядомымі вобразамі слухачоў, якія былі дарагімі самому Мізінаву. Ён першым заўважыў нас, мы прывіталіся. Настаўнік пацікавіўся, ці даўно мы зразумелі, што менавіта ў такі час трэба прыходзіць глядзець на сабор Пятра і Паўла. Я адказаў, што ўпершыню мне паказала гэты цуд маці, а цяпер я прывёў свайго сябра, каб ён таксама пабачыў. Мы з Максімам адчувалі сябе вельмі скавана, бо абодва разумелі, час прыйшоў, калі мы не задамо сваё пытанне цяпер, то болей магчымасці можа не быць. Толькі тут, на беразе старога ставу, ў час змяркання можам зведаць таямніцу. «Даруйце, Парфір Іванович», – рашуча пачаў Максім. «Мы хацелі задаць вам адно пытанне. Яно тычыцца літаратуры? Можа, Парфір Мізінаў і не быў схільны ў гэты час і момант весці размовы з гімназістамі, але ж такая ўжо доля любога настаўніка, ён не мае права пакідаць пытанні сваіх выхаванцаў без увагі. Яно тычыцца літаратуры», – працягваў Максім, «але не толькі яе.
літаратуры і гісторыі. Гэта можна, напэўна, назваць гісторыяй. Максім нарэшце набраўся смеласці і выпаліў: нас цікавіць літаратурная суполка, якую вы арганізавалі ва ўніверсітэце. Мне цяжка вытлумачыць стан душы нашага настаўніка ў той момант на беразе става. Можа, яму давялося пашкадаваць аб тым, што выбраўся з дому. А калі паглядзець з другога боку, то, можа быць, ён даўно чакаў гэтага пытання. Кожнаму хочацца мець пераемнікаў, наступнікаў. Як кажуць, у душу не зазірнеш, але твар настаўніка змяніўся. Мы знерухомілі ў чаканні. Настаўнік думаў. Мы былі ўжо гатовы адмовіцца ад свайго пытання і папрасіць прабачэння, але настаўнік загаварыў роўным і спакойным голасам. Гэтая, як вы сказалі, гісторыя пачалася не ва ўніверсітэце, а значна раней. Пачалася яна ў пансіёне, куды я быў пасланы для атрымання ўдасканальвання ведаў і добрых манер. У першыя дні ў пансіёне я пачуваўся вельмі самотна. На маім твары можна было нават бачыць няпрошаныя слёзы. Перад вачыма ўвесь час стаяў родны дом. Я сядзеў з іншымі пансіянерамі за гарбатай, а ў самога слёзы капалі з вачэй у кубак. Пансіён здаваўся мне не чароўным замкам, не храмам навукі, а турмой, а сам я няшчасным вязнем. Холад у дартуарах, пад'ём па званку, бойкі пансіянераў ля рукамыйніка, сціплыя сняданкі, абеды, вячэры. Ад усяго патыхала не хатнім цяплом, а нечым казённым. Усе хлопцы ў пансіёне з розных краёў вядуць паміж сабой малазразумелыя размовы. Я сядзеў у класе за граматыкай, а на сцяне блішчэла палоска сонечнага святла, на шкле гудзе муха, на падваконе сеў і буркаціць голуб, у мяне шчыміць сэрца. Па першых часах мяне радавала ўсё, што нагадвала дом, у тым ліку і паэзія. Я прывык да хатніх чытанняў, калі збіраліся ўсёй сям'ёй. А ў пансіёне вершы, якія мне некалі падабаліся, якія я калісьці дэкламаваў сваёй сястры, сталі для мяне суцяшэннем. А потым я адкрыў для сябе адну таямніцу. Паэзія дапамагае выжыць, яна ратуе наш дух ад знешніх абставін. Я зразумеў, што людзі пішуць і чытаюць вершы не таму, што гэта мілы занятак, а таму, што яны людзі. Я хацеў падзяліцца сваім адкрыццём з сябрамі, якіх паспеў да таго часу набыць у пансіёне. Я таксама ўпэўнены, што літаратура дапамагае ў жыцці, надзвычай шчыра і горача падтрымаў настаўніка Максім. Вершы — найлепшыя лекі. Гэтая ідэя пра цудадзейную сілу паэзіі не пакідала Максіма да смерці. Пры гэтым ён быў здольны ўнушыць яе тым, хто быў побач. Гэтая здольнасць знайшла сваё адлюстраванне ў апавяданні Змітрака Бядулі «Страцім лебедзь». У цішыні чуваць шоргат алоўка па паперы. Гэты ледзь чутныя гукі гіпнатызуюць мяне. Я тароплю вочы ў столь, светлы круг ад лямпы на столі расплываецца ў жоўтыя ручайкі, і раптам усё знікае. Я ныраю ўсё глыбей і глыбей у сон. Не, я не сплю. Ужо некалькі дзён Максім не прыходзіць начаваць. Мы ўсе непакоімся, не ведаем, дзе ён. Але вось ён з'яўляецца нечакана, вясёлы, ружовы. Аказваецца, доктар лячыў яго новым спосабам, паэзіяй. Пасадзіў Максіма ў прасторны сонечны пакой і параіў спакойна сядзець і пісаць вершы. За некалькі дзён Максім напісаў зборнік вершаў. Я цяпер зусім ачуняў, хваліцца Максім. Ён расказвае вясёлыя жарты, смяецца. Гэты сон навеяны несупыннымі гутаркамі Максіма пра сілу паэзіі. Пры словах пра найлепшыя лекі наш настаўнік усміхнуўся і сказаў: «Як для каго?» Калі я чую такія катэгарычныя выказванні, то нязменна згадваю анекдатычны аповед пра аднаго вучонага медыка. Медык лячыў аднаго краўца ад гарачкі, і той ужо паміраў, але выпадкова хворы з'еў вяндліны і ачуняў. Медык занатаваў вынік свайго вопыту. Вяндліна — паспяховы сродак ад гарачкі. Праз некаторы час той жа медык лячыў шаўца і, абапіраючыся на вопыт, накарміў яго вяндлінай. Шавец памёр. Медык зрабіў новы запіс. Вяндліна — сродак карысны для краўцоў, але не для шаўцоў. Так што адбылося ў пансіёне? Я жадаў вярнуцца да пачатку нашай размовы. Я не думаю, што паўтарэнне гэтай гісторыі спадабалася нашаму дырэктару. Чаму? Здзівіўся Максім. Раскажыце, пераадолеўшы сваю звычайную сарамлівасць у размовах з дарослымі, папрасіў я. Пытанне настаўніка было нечаканым. А ці можаце вы захоўваць тайну? Так, у адзін голас адказалі мы, хаця па вялікім рахунку не ведалі, ці можам мы гэта рабіць. Ніколі ў жыцці мы не валодалі тайнай. Тады слухайце. Саюз 3 глобусаў вырашыў прысвяціць сваё жыццё раскрыццю таямніцы красы.
Мы жадалі піць чару любую, але толькі да дна. Што гэта? Гэта было нашым крэдо, нашым дэвізам. Мы спадзяваліся пражыць сваё жыццё, кіруючыся гэтым правілам. Мы паўтаралі гэтыя словы кожны раз, калі збіраўся саюз 3 глобусаў. Чаму саюз 3 глобусаў? У пансіёне нас было 3 чалавекі, 3 хлопцы, шчырыя аматары паэзіі, гатовыя ахвяраваць жыццём дзеля раскрыцця таямніцы праўдзівай красы. Мы збіраліся глыбокай ноччу, чыталі вершы, абмяркоўвалі іх, але не толькі. Самае галоўнае, мы развівалі ў сабе крытычны розум, мы вучыліся разважаць самастойна і чыталі не толькі чужыя, але і свае творы. Вы пісалі вершы, узрадаваўся Максім. Не толькі я. А навошта вы гэтым займаліся? Я не разумеў сэнсу начных сходак. Пры словах «тайны саюз» мне згадваліся тэрарысты. Вы проста зачыняліся ў пакоі і чыталі вершы? Але ж кожны ўмее чытаць, дзеля гэтага не варта збірацца разам. Максім здзіўлена паглядзеў на мяне, ён слухаў настаўніка з такім выглядам, як быццам бы той вось-вось павінен раскрыць перад намі таямніцу і сэнс жыцця. Вы не разумееце сэнсу начных сходак? Я ні ў якім разе не заклікаю вас паўтараць наш досвед. У чым быў сэнс, я не ведаю да гэтага часу. Але варта было нам сабрацца разам, і вершы пераставалі быць наборам слоў. Паэзія рабілася сапраўдным цудам. Мы пачыналі па-іншаму ўспрымаць жыццё. Сонца схавалася, вада ў ставе пацямнела. Можна сказаць, што толькі прыгажосць белага храма засталася нязменнай, хаця ў промнях сонца ён падабаўся мне значна больш. Па-іншаму ўспрымаць жыццё? Так. Пра існаванне нашай суполкі ніхто не ведаў і нават не здагадваўся, а мы нікому не распавядалі. Тайна давала нам перавагу над усімі. Новыя ідэі нараджаліся з лёгкасцю. І самі мы паступова, але няўхільна мяняліся. А для ўсіх прычыны зменаў у нашых характарах і паводзінах заставаліся таямніцай. Усе бачылі толькі вынікі. Быў той самы час, калі, па маім глыбокім перакананні, матэрыялізаваліся прывіды. Змрок гусцеў. Я ў дастатковай меры здаволіў вашу цікаўнасць, спытаў настаўнік. А што было ва ўніверсітэце? Там быў працяг таго, што пачалося ў пансіёне. Там ужо шмат хто ведаў пра існаванне нашай суполкі. І звесткі, якія здабылі вы, адносяцца менавіта да тых гадоў. Але ж час цяпер позні, мне не трэба глядзець на гадзіннік, каб зразумець гэта. Думаю, вам таксама. Так, заківалі галовамі мы. У такім разе будзем развітвацца. Дзякуй за ўвагу. Дзякуй вам, сказалі мы ў адзін голас. Да пабачэння. Я ўпэўнены, што ў той час настаўнік ужо ведаў аб тым, што наш гурток забаронены, але нічога не казаў нам. Ён пайшоў, а мы засталіся стаяць на беразе, хаця было нам усім у адзін бок. Мы наўмысна пачакалі, нам жа сказалі, будзем развітвацца, значыць, развітацца трэба было на тым месцы, дзе сказана. Дзіўна, ён нават не спытаў, адкуль мы даведаліся пра існаванне тайнай літаратурнай суполкі. З гэтымі словамі я падняў з зямлі невялічкі каменьчык і кінуў у ваду. Нерухомасць цёмнага става і цішыня палохалі мяне. Здагадваецца, адказаў Максім. Здагадваецца. Тут я кінуў яшчэ адзін камень, пакуль не разышліся па вадзе кругі ад першага. Пра што ён можа здагадацца? Што Ціхаміраў выкраў у свайго бацькі інтымны дзённік? Па вадзе пайшлі хвалі адкінутых мною камянёў. Ён памятае, з кім вучыўся, што бацька Ціхамірава быў з ім на адным курсе. Максім глядзеў на цёмныя хвалі. Мяркуючы па ўсім, сказаў я, падымаючы трэці камень, яны і ў студэнцкія гады не падтрымлівалі ніякіх адносін. Чаму? Таму што не кантактуюць цяпер. Гэта не сведчыць ні аб чым. Часам самае блізкае сяброўства пераходзіць у поўную сваю супрацьлегласць. Патрэбна толькі важкая прычына, гаварыў Максім. Мой бацька, напрыклад, сябраваў з пісьменнікам Максімам Горкім. І што? І перастаў сябраваць. Максім быў лаканічны. Вось так проста ўзяў і перастаў? Зусім не проста. Я ж сказаў, што для такіх рэчаў патрэбна важкая прычына. Вось яна і з'явілася ў майго бацькі і Горкага. Толькі зараз мы не аб тым з табой гаворым. Ты, напэўна, не звярнуў увагі на адну фразу настаўніка. Ён сказаў, ва ўніверсітэце быў працяг таго, што пачалося ў пансіёне. А дзе працяг таго, што адбывалася ва ўніверсітэце? А працяг мусіць быць абавязкова? Усё мае свой працяг і свае вынікі. Ты хочаш сказаць, раптоўная здагадка ўзрушыла мяне,
што літаратурны гурток, арганізаваны ў нашай гімназіі, і ёсць працяг таго, што пачыналася ў мінулым стагоддзі ў пансіёне і універсітэце? Так, але гэтага недастаткова. Я азірнуўся і зразумеў, што мы стаім у густой цемры, і нават камяні, кінутыя ў ваду, не дапамогуць мне болей. Я не мог нахіліцца і падняць камень, бо цемра паглынула ўсё. Калі хочаш знайсці што-небудзь, шукай навобмацак. Глава 11. Напярэдадні. Быў час, калі гісторыю літаратуры разумелі вельмі аднабакова. Некалькі вялікіх гісторыка-літаратурных помнікаў, некалькі выдатных пісьменнікаў-класікаў складалі ўсё кола назіранняў, нават у навуковай літаратуры. Парфір Мізінаў, «Гісторыя і паэзія», Масква, 1900 год. Наша сям'я жыла па суседстве з Дзябольскімі, ля Пятніцкага спуску на Волгу. Кватэра была на першым паверсе ў старым мураваным доме. Я любіў рабіць урокі і чытаць, седзячы ля акна. Час ад часу я паглядаў у акно і ведаў, хто куды ідзе і з кім. Маці не ўхваляла гэтую маю залішнюю цікаўнасць, але ж глядзець у акно не забароніш. У той дзень я вырашыў узяцца за кнігу, пра існаванне якой мы ўсе ведалі, але ніхто яе толкам не чытаў. Гэта была кніга, напісаная нашым настаўнікам. Чорная, тоўстая, без ілюстрацый, яна ўнушала павагу, але не выклікала цікаўнасці. Яе назва «Гісторыя і паэзія», нагадвала падручнік. У прадмове наш настаўнік выказаў глыбокую ўдзячнасць школьнаму таварышу дзяцінства М.К. Андронаву, які згадзіўся дапамагчы пры выданні прапанаваных, можа быць карысных для некаторых чытачоў, нарысаў мінулага. Я глянуў у акно, разгарнуў кнігу і пачаў чытаць першую главу пра боскую камедыю і яе аўтара. Усё старое рушылася, сыходзіла з гістарычнай арэны, пераставала быць галоўным стымулам грамадскага жыцця, а між тым з магільнага тла паўставаў класічны свет са сваім мастацтвам, са сваёй паэзіяй, са сваімі аратарамі і філосафамі, нават са сваёй рэлігіяй. Прыгажосць, любоў да чалавека ў ягонай знешняй цялеснай прыгажосці змянялі сярэднявечны аскетызм. Паэты пісалі не пра тое, што цела недаўгавечнае і смяротнае, не пра тое, што свет ёсць часовае прыстанішча, прамежкавая станцыя падчас пераходу да неба, дзе чалавек толькі мусіць рыхтавацца да будучыні. Наадварот, яны сцвярджалі: якая цудоўная маладосць, яна хутка прабягае, хто хоча цешыцца, хай цешыцца, а будучыня невядомая. Кляштар не прыцягваў да сябе маладое пакаленне, яго цягнулі далёкія заморскія краіны. Караблі Еўропы плавалі ўжо тады па спакойнай дагэтуль паверхні Атлантычнага акіяна. Каханне, гэты матыў старога класічнага свету, зноў адрадзіўся, і паэты пішуць свае гарманічныя кансоны ў гонар каханых жанчын. Фама Аквінат і ўся схаластыка пыляцца ў бібліятэцы гуманіста. Ён круціць у руках Гамера, Вергілія, Цыцэрона. Ён чэрпае філасофію са старога, знойдзенага дзе-небудзь у кляштары напалову з'едзенага мышамі рукапісу, але не створыў Фамы Аквінскага. Чалавек новага пакалення не хаваў, як сярэднявечны манах, сваё імя на напісаным пергаменце. Ён не баяўся мітуслівай свецкай славы. Наадварот, ва ўрачыстай працэсіі перад тварам народа, перад тварам усёй Еўропы, ён імкнуўся атрымаць сабе лаўровы вінок. Ён цалкам пранікся ў гэтым выпадку ідэалам таго класічнага паэта, які марыў пра слаўны помнік і з гонарам казаў: «Лепш медзі сабе помнік справіў я, болей усіх пірамід царскіх падняўся ён, не зруйнуе яго сівер, ні едкі дождж, ні гадоў чарада, вечнага часу рух. Не заўсім я памру, лепшая частка мяне не зазнае хаўтур, слава мая ўвесь час між патомкаў будзе расці». У гэты час жыў і пісаў свае паэтычныя і празаічныя творы знакаміты паэт Фларэнцыі Данте Аліг'еры, аўтар боскай камедыі, той самы паэт, на якога просты італійскі народ паказваў пальцам і казаў, мяркуючы па чорным смуглым колеры твару: «Ён быў у пекле». Літаратура напрамую звязаная з жыццём і смерцю. Так падумаў я, і вельмі гэтая думка падалася мне незвычайнай і новай. Апрача гэтага яна забяспечвае неўміручасць. Лепшая частка мяне не зазнае хаўтур. Натхнёны сваім нечаканым адкрыццём, я зірнуў у акно і ўбачыў на вуліцы дзве знаёмыя постаці — Максіма і Ціхамірава. Я зразумеў, што яны кіруюцца да мяне.
Я паспяшаўся ім насустрач. Яшчэ ў вітальні, распранаючыся, Максім кіўнуў мне і змоўніцкі шапнуў: «Такім чынам, 3 глобусы». Я нічога не адказаў. Усе прайшлі ў мой пакой, дзе я спытаў: «Што ты меў на ўвазе, кажучы 3 глобусы? Няўжо?» «Толькі не гавары, што наша ідэя бязглуздая», — перабіў мяне Ціхаміраў. «І да таго ж ты, відаць, не ведаеш, што гурток наш забаранілі? Ага, таму больш мы не зможам збірацца і гаварыць ні пра паэтаў, ні пра паэзію, ні пра што. Збіраць чарговую дэпутацыю, хадзіць да дырэктара — абсурд. Цудоўна ведаеш, чым заканчваюцца такія паходы. Даб'ёмся хіба таго, што каго-небудзь з нас выключаць з гімназіі». Я не ведаю, што казаць, што думаць, што рабіць, так мяне ўразіла думка: больш мы не зможам збірацца. Адзінае, што я здолеў, гэта прапанаваць сваім сябрам сесці. У мяне ў пакоі стаялі вельмі зручныя мяккія фатэлі. «Вы сапраўды вырашылі адрадзіць суполку 3 глобусы на нашай глебе?» — збянтэжана спытаў я. «І ў гэтым выпадку нікога не выключаць з гімназіі?» «Не чакалі мы ад цябе такіх пытанняў», — абурыўся Ціхаміраў. «Не думалі, што ты будзеш супраць?» «Пачакайце», — занерваваўся я. «Хіба я казаў, што супраць? Я толькі хацеў даведацца, хто забараніў літаратурны гурток у гімназіі?» «Педагагічны савет і некаторыя члены бацькоўскага камітэта. Не сумняюся, што адным з гэтых некаторых з'яўляецца мой бацька», — злосна прагаварыў Ціхаміраў. А Максім ужо падрыхтаваўся да спрэчкі. Ягоны бацька сцвярджаў. Раздражняўся ён лёгка, але хутка адыходзіў. Спрачаўся з азартам, махаў кулакамі і прыціскаў іх да грудзей, і, калі аргументы даваліся з цяжкасцю, усё мацней павышаў голас і нават упадаў крыклівасць. Больш за ўсё цікавіўся пытаннямі нацыянальнымі і літаратурнымі. Незласлівы і мяккі, летуценны, з пяшчотным, амаль жаночым сэрцам. Ці трэба казаць, што меркаванняў ён прытрымліваўся прагрэсіўных і па перакананнях быў гуманістам чысцейшай вады. У школе быў добрым таварышам і нават прынцып таварыскасці лічыў асноўным прынцыпам этыкі. Наогул, усе, хто блізка ведаў Максіма, ставіліся да яго з любоўю. Да вопраткі ён ставіўся абыякава, у ягоным пакоі звычайна панаваў непарадак. «Хіба мы не былі разам з табой, Лястава?» — звяртаўся да мяне з выклікам Максім. «Хіба ты не чуў таго, што казаў настаўнік? Тайнае аб'яднанне — гэта шлях да дасканаласці, гэта магчымасць пераўзысці самога сябе і здзівіць усіх. Ты памятаеш, мы нікому не імкнуліся паведамляць пра нашыя заняткі. Мы паступова, але няўхільна мяняліся. Для ўсіх астатніх прычыны зменаў у нашых характарах заставаліся таямніцай. Ты лічыш сябе дасканалым? Ты не хочаш змяніць сябе і сваё асяроддзе? Тым больш, што нас пазбавілі магчымасці самаўдасканальвацца легальным чынам?» «Зразумей», — замахаў рукамі Ціхаміраў, «ёсць рэчы, пра якія нельга казаць адкрыта. Тайнае таварыства дае такія магчымасці». Пры апошніх словах ён нават заплюшчыў вочы. «Добра», — пагадзіўся я, «а дзе мы будзем збірацца? У каго-небудзь дома?» Я падумаў, што мая маці не мае нічога супраць таго, што да мяне ходзяць таварышы. Маглі б збірацца і ў мяне. «Не», — адказалі змоўшчыкі. «Ну, не ў піўной жа Данілыча». «Якая піўная? А што вы прапануеце?» «Пакуль нічога», — заявіў Ціхаміраў. «У любым выпадку нам яшчэ трэба пагаварыць з іншымі ўдзельнікамі нашай дэпутацыі». «Як? Хіба для аднаўлення саюза 3 глобусы недастаткова 3 чалавек?» «Збірае публіку», — падумаў я, «а тайная арганізацыя — гэта не тэатр». «Мала і нецікава. Трэба, каб з намі былі і Додзік з паралельнага класа, і Вася, і твой былы сусед па парце». Ціхаміраў быў катэгарычны. Кандыдатура А мяне насцярожыла. «Навошта ён нам?» — абурыўся я. «Хай будзе, можа выправіцца». Ціхаміраў нагадаў мне пра выхаваўчыя функцыі, якія мусіць несці тайная арганізацыя. «Можна мы на першы раз правядзём усіх да цябе?» «Канешне», — усміхнуўся я, бо ведаў, што ўсё гэтым і скончыцца. «Ідзіце, склікайце народ, а я пачытаю». Яны пайшлі, я разгарнуў сур'ёзную, падобную на падручнік кнігу на новым месцы і прачытаў. Гісторыя літаратуры ўяўлялася назіральніку пустой, незанятай прасторай, дзе на больш-менш прыстойнай адлегласці рухаліся каласальныя постаці, рухаліся Шылеры, Шекспіры. Адкуль браліся гэтыя твары, на якой глебе яны вырасталі, гэта заставалася таямніцай. І сапраўды, падумаў я, адкуль бяруцца класікі? Можа, з тайных саюзаў? Гэтая думка падалася мне незвычайнай. Раптам мы пакладзём пачатак новай эры. Хай мы аб'яднаемся нават на кароткі тэрмін. Кароткачасовасць існавання сам па сабе вельмі цікавы факт.
Мяне здзівіла тое, што ўдзельнікі дэпутацыі з'явіліся ўсе, але сутнасці справы не ведалі. З такім самым поспехам яны маглі сабрацца і без важкай прычыны. Толькі я, Ціхаміраў і Максім ведалі, адбываецца ўстаноўчы сход, рашаецца лёс 3 глобусаў. Галоўнае, каб наша ідэя была ўспрынятая. Мы сабраліся, пачаў Максім, каб абмеркаваць адну рэч. Зноў не задавальняюць гімназічныя парадкі, перакрывіў твар А. А цябе задавальняе, што наш абсалютна бескрыўдны літаратурны гурток забаранілі? Максім працягваў. Наш настаўнік быў стваральнікам тайнай літаратурнай суполкі 3 глобусы. І пасля таго, як наш гурток забаранілі, мы палічылі магчымым адрадзіць дзейнасць тайнага таварыства на новай глебе. Гэта значыць, на нашай глебе. 3 глобусы, задумена паўтарыў Діадор. Хіба яны мелі дачыненне да геаграфіі ці астраноміі? Да астралогіі і алхіміі, пажартаваў Вася. Яны мелі дачыненне да літаратуры, а значыць і да астраноміі, і да астралогіі, да хіміі і алхіміі, да гісторыі і геаграфіі, да ўсяго. Яны збіраліся тайна і чыталі вершы. Рэвалюцыйныя, а можа, эратычныя, падазрона пакасіўся А. Відаць, розныя, дапамог я Максіму стрымліваць націск недаверлівых. Мы не спыталі. У каго? Як у каго, здзівіўся я ў сваю чаргу? У настаўніка? Вы з ім гаварылі? А чаму б не? Сустрэлі яго каля сабора Пятра і Паўла, падышлі і запыталіся, а ён нам адказаў. Я гаварыў вельмі ўпэўнена, бо ўжо забыўся на ўсе свае страхі і сумненні. Настаўнік расказаў, што яны збіраліся глыбокай ноччу. Яны чыталі не толькі чужыя, але і свае ўласныя вершы. Яны спрачаліся і з'яўляліся новыя ідэі. Яны пілі чару любую, але толькі да дна. Ды яны яшчэ пілі? Гэта алегорыя такая, мяне ўзяла злосць на нуднага А. Маецца на ўвазе чара жыцця. Яны вучыліся атрымліваць асалоду ад паэзіі, а пасля ад усяго жыцця. Яны шукалі свой шлях. І знайшлі. А ты ведаеш нашага настаўніка? А ты хочаш усё жыццё быць настаўнікам? Вы яшчэ не стварылі арганізацыю, зарагатаў Вася, а ўжо спрачаецеся. Думаеце, ад гэтага народзіцца новая ідэя? Дайце Максіму расказаць. Зрэшты, ва ўсіх зададзеных пытаннях не было нічога дзіўнага. Калі прапануюць уступіць у тайную арганізацыю, трэба прынамсі ведаць яе мэты і задачы. Усе яшчэ добра памяталі той час, калі ў модзе былі выбухі, вынікі якіх былі самыя разнастайныя, ад смешных да трагічных з вялікай колькасцю ахвяр. Я ведаў, што Максім сам быў нейкім чынам замешаны ў тэрарыстычным акце падобнага кшталту. Да таго ж Максім меў пэўны вопыт па стварэнні тайных арганізацый яшчэ з ніжагародскіх часоў. Некалі ён стварыў гурток анархістаў. Вось што пісаў на гэты конт Адам Богданович у сваіх матэрыялах да біяграфіі Максіма Адамавіча Богдановича. У канцы 1905 года і ўвесь 1906 год амаль ніхто не вучыўся, Максім таксама. Я праглядаў усе звесткі педагагічнага савета за ўвесь час вучобы Максіма ў Ніжагародскай гімназіі. Ужо ў 1904-1905 годах, калі Максім вучыўся ў 3-м асноўным класе, яму была пастаўлена 4 па паводзінах за свавольства і непаслухмянасць. 11 кастрычніка ў гімназіі ўзніклі непарадкі з нагоды пахавання нейкай каплан. У выніку 5-8 класы былі закрытыя на няпэўны час. Рэвалюцыя і маніфест 17 кастрычніка змянілі парадак, і гімназія зноў адчынена. Аднак 8 лістапада вучнем Закам Аронам у 7-м класе зноў учыненыя непарадкі і заняткі ў гэтым класе часова спыненыя. У снежні 1905 года прапанавана вучням сабрацца для абмеркавання сваіх патрэб. Створаны бацькоўскі камітэт, і яго старшыня ўведзены ў склад педагагічнага савета. 10 мая 1906 года вырашана вучня 4-го асноўнага класа Богдановича Максіма пакінуць на паўторны курс, не здавальняючы адзнакі па лацінскай мове, алгебры і французскай. Я патрабаваў допуску яго да экзамену ў жніўні. Да экзамену ён быў дапушчаны, але не вытрымаў выпрабаванняў па лацінскай мове і па алгебры. Такім чынам быў на 1906-1907 год пакінуты ў 4-м класе на паўторны курс разам са сваім таварышам Дмітрыем Крыловым. 20 кастрычніка 1906 года ў будынку гімназіі каля драўлянай лесвіцы адбыўся выбух. Выбухнула бляшанка з порахам. Разбітыя шыбы ў 2 дамах. На шчасце, ніхто не пацярпеў. Заняткі ў гімназіі перапыніліся да абвяшчэння.
24 кастрычніка таго ж года быў атрыманы ананімны ліст «Спадары выкладчыкі. Мы, хто ўзарваў, заяўляем, што петарды былі ўзарваныя ў знак пратэсту супраць рэакцыйных паводзінаў навучэнцаў, якія не пажадалі ўшанаваць памяць загінуўшых 18-19 кастрычніка 1905 года змагароў за свабоду. У канцы пагрозы, што ў выніку даносу тэрор паўторыцца ў больш шырокім памеры. Вось пералік па гімназічных аналах падзей гімназічнай рэвалюцыі, якая відавочна да канца 1906 года зусім выдыхнулася, бо выбух 2 петардаў быў накіраваны супраць рэакцыйных паводзінаў навучэнцаў. Такім быў фінал, за якім наступіла поўнае супакаенне. Трэба адзначыць, што ўсе гэтыя гімназічныя буры ў шклянцы вады адбываліся не без удзелу маіх дзяцей, якіх у той час у гімназіі было 3. Старэйшы з іх, Вадзім, быў цалкам захоплены рэвалюцыйным рухам. Мітынгі, сходкі ў гімназіі і па-за ёй, і ён прымаў іх жывы ўдзел у якасці здольнага аратара. Ягоныя лаўры і Максіму спаць не давалі. Але ісці па слядах брата гэта значыла ісці збітай сцежкай, гэта значыла пераймаць. Ён хацеў быць арыгінальным і абвясціў сябе анархістам. Ён не толькі закінуў свае вучэбныя заняткі, але часткова закінуў сваю улюбёную беларусіку. На стале ў яго з'явіліся Бакунін, Прудон, Эльцбахер, Малатэста, Штырнер, Чаркезаў і іншыя. Я, канешне, з усмешкай углядзеў на гэтае маладое захапленне, сур'ёзнага значэння яму не надаваў, але і захапляцца не перашкаджаў. У хуткім часе ён заснаваў у сваім класе, 4-м, гурток юных анархістаў і нават хацеў, так бы мовіць, легалізаваць яго. Па гімназічнай канстытуцыі 1905 года права сходак мелі толькі 5-8 класы, а ён і яго паплечнікі былі ў 4-м. Крыўдна, канешне, сидзець у класе, калі іншыя мітынгуюць. І якая розніца паміж 5-м і 4-м? Чаму 5-му класу можна мітынгаваць, а 4-му нельга? Несправядлівасць яўная. Вырашана было дамагацца зменаў канстытуцыі ў сэнсе прадастаўлення права ўдзельнічаць у сходках 4-му класу. Максім з'явіўся на сходку дэлегатам 4-го класа, залез на стол і горача даводзіў і ненатуральнасць падзелу на паўнапраўных і непаўнапраўных, і несправядлівасць яго па адносінах да іх чацвяркласнікаў. Але быў бесцырымонна сцягнуты са стала і выпханы за дзверы. Выбух 20 кастрычніка 1906 года не прайшоў безвынікова. Быў заўважаны уцякаўшы з месца выбуху таварыш Максіма, вучань 4-го класа Дмітрый Крылоў, сын члена Кашынскага акруговага суда па Уліцкім павеце. У яго быў праведзены вобыск, знойдзены кампрамат, перапіска, паяльная трубка і іншае. Ён быў арыштаваны, адбыўся суд, які прысудзіў яму 4 месяцы арышту. Гэтая справа закранула і Максіма. Ён па-таварыску спрабаваў прыбраць з кватэры ўвесь кампрамат на таварыша і таму пабег да яго на кватэру пасля выбуху. Відавочна, усяго выбраць яму не ўдалося, бо тое-сёе было знойдзена пры вобыску, але пра гэтае наведванне стала вядома ў гімназіі, і я быў выкліканы да дырэктара, каб прысутнічаць пры допыце Максіма. Былі дырэктар Гардзею, інспектар Пускоў і класны настаўнік. Трымаў сябе Максім, як і належыць анархісту, смелы і даволі нахабна, спрачаўся, тэарэтызаваў і рэзанёрстваваў. Свой удзел у падрыхтоўцы выбуху адмаўляў і ўсяляк імкнуўся абяліць таварыша. Памятаецца, што ў якасці абвінавачвання супраць яго выстаўлялася, што апрача наведвання кватэры Крылова пасля выбуху, ён на наступны дзень, даведаўшыся пра арышт Крылова, прасіў дазволу ў выкладчыка Еме яго адпусціць з урока, каб заявіць судоваму следчаму, што Крылоў нявінна арыштаваны, бо ў дзень выбуху быў хворы і ляжаў у бальніцы. Хаця тон яго адказу быў спрыняты як рэзкі і недапушчальны, але тлумачэнні яго былі прызнаныя здавальняючымі, і справа не выйшла за гімназічныя сцены. Анархісты прагнуць змяніць свет хаця б у межах гімназічных сценаў, а задача 3 глобусаў у тым, каб змяніць нас саміх. Змены павінны адбыцца не ў вонкавым свеце, а ва ўнутраным. Я ўжо зразумеў гэта і пранікся новай ідэяй. Мне вельмі хацелася, каб усе астатнія пагадзіліся з намі. Хлопцы сядзелі задумаўшыся. «Не ведаю», — нарэшце сказаў думлівы дзядо. «А навошта нам гэта трэба?» «Як навошта?» — падскочыў Ціхаміраў. «Бо жыццё не стаіць на месцы, дні лятуць. Ты не заўважыш, як станеш старым і будзеш толькі чытаць маралі сваім дзецям і ўнукам. Табе не будзе нават чаго згадаць. Тваё жыццё пад канец будзе той жа чыстай дошкай, якой было на пачатку. Ты выканаеш усё, што патрабуе ад цябе грамадства, і ціха сыдзеш у магілу.
Я, напрыклад, нядаўна запытаўся ў свайго стрыечнага брата, які працуе ў банку, якія ў цябе перспектывы? І ведаеце, што ён мне адказаў? Ніхто не ведаў, што адказаў Ціхамірову ягоны стрыечны брат. А ён мне сказаў: перспектывы на службе, пенсія, у жыцці магіла. Мой брат вельмі прыемны малады чалавек, яго ўсе любяць і паважаюць, але ж свае перспектывы ён ацэньвае так і мае рацыю, бо ў жыцці кожнага чалавека павінна быць тайна. Ціхаміраў гаварыў вельмі ўпэўнена. Я, прызнаюся, нават западозрыў, што ён чытае нейкі тэатральны маналог. Ці мала іх. А Ціхаміраў увесь час завучваў розныя ролі ды маналогі. Цяжка было разабраць, калі ён гаворыць сваімі словамі, а калі чужымі. Але сэнс ягонай прамовы быў на гэты раз вялікі, і я вырашыў падтрымаць Ціхамірава. Калі мы нічога не створым, нам не будзе нават пра што згадваць. Калі мы створым нешта такое, нас з ганьбаю выключаць з гімназіі, з абурэннем сказаў А. Тут уже не стрываў Вася. Паслухай, звярнуўся ён да А. Ты ўвесь час, колькі я цябе ведаю, імкнешся быць самым правільным. Так не бывае. Нельга быць правільным для ўсіх, трэба выбіраць. Скажам, калі ты будзеш правільным для нашага шаноўнага дырэктара, то для мяне ты будзеш няправільным, і наадварот, табе прыйдзецца выбіраць. І час выбару прыйшоў. Ты можаш пайсці адсюль, а можаш застацца з намі. Ну што, ідзеш? Мяне крыху збянтэжыла той, што Вася ў нейкім сэнсе гоніць чалавека з майго дома. Ці мае ён права? Ідзеш ці застаешся? Зноўку запытаўся Вася. Я ўжо хацеў уступіцца, але А усміхнуўся і сказаў: застаюся, мне таксама цікава, я люблю літаратуру. Дарэчы, чытаю больш, чым вы ўсе, каб толькі ніхто не ведаў. І ў гэтым выпадку ён імкнуўся падкрэсліць сваю перавагу. Але мы ў той момант не звярнулі на гэта ўвагі, мы былі ўсцешаныя тым, што ён застаўся з намі. Ніхто і не даведаецца, так дружна суцяшалі мы яго. У нашай гімназіі плёткі распаўсюджваюцца з неверагоднай хуткасцю, сумняваўся А. А хто іх распускае? Вася вельмі часта задаваў пытанні, на якія ніхто не ведаў адказу. Мне ніколі ў жыцці не прыходзіла ў галаву думка, што плёткі сыходзяць ад адной асобы. Мне чамусьці здавалася, яны ўзнікаюць самі сабою і разлятаюцца па сваіх асаблівых законах. Але цяпер на ўстаноўчым сходзе думаць пра плёткі, якіх пакуль няма, не хацелася. І таму я вырашыў перавесці ўвагу Васі на іншы прадмет. Уяўляеш, якім поспехам ты будзеш карыстацца ў гімназістак? Вася глянуў здзіўлена і глыбока ўздыхнуў. Я, па-твойму, буду кожнай тлумачыць, што з'яўляюся ўдзельнікам тайнага саюза? А пасля вы будзеце казаць, што чуткі ўжо носяцца не толькі па гімназіі, а па ўсім горадзе. Наша арганізацыя яшчэ не была сфармаваная, а мы ўжо гаварылі пра магчымую здраду. Наша задача — змяніць не свет, а саміх сябе, сказаў Ціхаміраў. Тады мы здолеем паглядзець на ўсё іншымі вачыма. Глава 12. Пячора. Усё гэта, канешне, уяўляла школьную тайну і праходзіла міма настаўніка. Адам Богданович, мае ўспаміны. Я люблю вершы, гаварыў мой былы сусед па парце А. Я чытаю шмат вершаў, але не ведаю іх на памяць. Несхільны да самастойных учынкаў А зрабіў вельмі мужны крок, уступіў у тайную суполку. Цяпер у ягонай ад нараджэння паслухмянай душы адбывалася барацьба. Унутраная барацьба — страшная з'ява, яна выматвае душу і цела. Гэта змаганне самім сабой. А як можна перамагчы самога сябе? Гэта ж не урок, сказаў я яму. Ніхто нікога не будзе прымушаць. Можа, ты думаеш, што там будуць выстаўляць адзнакі і збіраешся завесці новы бальнік? Бальнікам у нашыя часы называлася тое, што пасля было перайменавана ў дзённік. І гэтая назва, на мой погляд, больш адпавядала сутнасці прадмета, бо паходзіла ад слова «бал», а не ад слова «дзень». Дзённік падобны на каляндар, ён вядзе падлік жыццёвых дзён. А бальнік нагадвае аб тым, што мы ў любы момант можам атрымаць адзнаку. А дзе мы ўсё ж такі будзем збірацца? Пытанне гэтае так і засталося нявырашаным. Я прапанаваў збірацца ў мяне, нагадаў я, але мне патлумачылі, што гэта не цікава. Сапраўды не цікава, пацвердзіў Вася. Што мы не бачылі ў цябе ў кватэры? Я ў чарговы раз пакрыўдзіўся, што яны мелі супраць маёй кватэры, у якой маіх сяброў заўсёды сустракалі ветліва. А што ты прапануеш? Павярнуўся я да Васі. Я ведаю лепшае месца, загаварыў Вася упэўненым голасам. Цікавейшае. Я паціснуў плячыма. І што ж гэта за месца? Што ў ім цікавага? Сапраўднае патаемнае месца — Пячора. Там мы зможам збірацца, і ніхто пра нас не даведаецца.
Што за пячора? Я сам знайшоў яе. Там ніхто не бывае. А чаму ты так імкнешся да таго, каб пра нас ніхто нічога не даведаўся? Выступіў мой былы сусед па парце. Мы не збіраемся рабіць нічога супрацьзаконнага, навошта хавацца? Чытаць вершы не забаронена. Пячора для паглыблення літаратурных ведаў — гэта нонсенс. Мы не бамбісты, каб наводзіць канспірацыю. А чаму ты так хочаш, каб усе пра гэта ведалі, узвіўся Вася. Мы яшчэ самі не ведаем, чым будзем займацца ў нашай арганізацыі. Можа, не толькі чытаннем вершаў. Вось, бачыш, працягнуў А. Калі гэтая арганізацыя будзе ў перспектыве ставіць перад сабой палітычныя мэты, то я ўсё ж адмаўляюся ад удзелу, нягледзячы на самыя добрыя пачуцці да ўсіх вас. Ты ж толькі што пагадзіўся, спыніў яго Ціхаміраў, які быў так перакананы, што наш саюз мусіць мець выхаваўчыя задачы, а мой былы сусед па парце меў патрэбу ў перавыхаванні, пра гэта ведалі ўсе ў класе. А зніякавеў. Я проста хачу дакладна ведаць, чым вы збіраецеся там займацца. А калі я не захачу чытаць вершы? Будзеш чытаць прозу, супакоіў яго Ціхаміраў. А калі я не захачу чытаць прозу? Распавядзеш які-небудзь выпадак з жыцця. А без гэтага можна? Можна і без гэтага. Будзеш сядзець, маўчаць і слухаць, што кажуць іншыя. Добра, паслухаю, згадзіўся А, але ж выраз твару ў яго пры гэтым быў вельмі дзіўны. Я зразумеў, пра якую пячору гаворыць Вася, і здзівіўся, чаму ён лічыць яе сваім адкрыццём і знаходкай. І я там быў, але мне нават у галаву не прыходзіла, што я тут першы і апошні. Зрэшты, я не памыляўся, там быў Вася. Пячора на высокім беразе Волгі. Я быў вельмі ўзрушаны, калі трапіў туды ўпершыню. Я не мог зразумець, як узнікла гэтая пячора. Было відавочна, што яна мела непрыроднае паходжанне. Яе стварылі людзі. Але навошта? Пра пячору я распавёў сваёй маці. І яна патлумачыла, што мая знаходка, хутчэй за ўсё, з'явілася таму, што нехта здабываў гліну для гаспадарчых патрэбаў. А раптам не. Можа, прыхільнікі новага вучэння хацелі стварыць новы храм? Уяўляў жа я ў глыбі пячоры нішу з выявай кобры, якая ўзнялася на хвасце. Хаця, адкуль у Яраслаўлі кобры? Хіба што уцякуць з якой-небудзь прыватнай калекцыі заможнага заолага-аматара. А ці ёсць у нашым горадзе такія людзі, што ў стане трымаць у сябе змеяў? Тое, што ёсць у нас філія Саюза Міхаіла Архангела, гэта было вядома. А ці былі ў каго кобры? Пра пячору ведаў я, мая маці, як высветлілася Вася, хто яшчэ? Бачыў я там і сляды ад вогнішча, і нейкія транты. У пячоры маглі начаваць самыя страшныя і небяспечныя людзі, і можа не спадабацца, што мы абралі гэтае месца для літаратурных сустрэч. Але свае сумненні і страхі я вырашыў пакінуць пры сабе. Зрэшты, дзе зацверджана права валасух на валоданне Волжскай пячорай? Чаму яны маюць права там быць, а мы не? Было вырашана сабрацца ў час змяркання ля ўваходу ў пячору. Дабірацца дзвюма групамі, адна пад Васевым кіраўніцтвам, другая пад маім, бо толькі мы ведалі шлях да пячоры. Пячора — гэта добра, казаў Вася. У пячорах людзі нараджаліся, жылі, у пячорах людзей хавалі. Нават Господа нашага Ісуса Хрыста пахавалі ў пячоры, дадаў А. І жыццё і смерць выходзілі з пячораў. Так падумаў я і супакоіўся. Я яшчэ раз кажу. Максім стаў таямніцай для тых, хто спрабаваў разважаць наконт ягонага месца ў гісторыі і сусвеце. Заўсёды дзіўлюся, як могуць людзі браць на сябе такую адказнасць, як вызначаюць месца асобы на зямлі. Адкуль у іх такая здольнасць, і ці ведаюць яны пры гэтым свае ўласныя мэты і месца? Тут жывеш і не ведаеш пра самога сябе нічога. Нічога не ведаеш, але жывеш толькі раз. Праўда, Дзеадор з Максімам любілі паразважаць пра перасяленне душ. Пасля Максім нават прысвяціў Дзеадору верш. «Быць можа, пуціна жыцця лягла пярсцёнкам друг, і я ў краіне забыцця не раз раджаўся, як дзіця, прайшоўшы поўны круг. Быць можа, я не скончу жыць, бо ў ім няма канцоў, зноў шлях знаёмы пабяжыць, і ўсё, што мозг здалеў забыць, перажыву я зноў». Для нас ён застаўся тым, кім быў, добрым сябрам. Я згадываў пра яго, пра Максіма Богдановича, толькі як пра Максіма гімназіста, з якім я некалькі гадоў вельмі сябраваў і крыху менш студэнта. Ягоная праца і вялікае значэнне ў фарміраванні літаратурнай мовы і наогул у станаўленні культуры Беларусі былі па-за маёй увагай. Перада мною быў толькі той Максім, якога я ведаў, і я ніяк не чакаў той хвалі цеплыні, якая паднялася ўва мне, і ўвесь час ахінала мае намаганні згадаць і перадаць, што і як я сустрэў і ўбачыў у Максіме тады, і што я зразумеў у ім цяпер.
Так пісаў у 1957 годзе Дзеадор Дзябольскі. Канешне, пасля кожнаму хацелася зразумець. Адзін з першых даследчыкаў творчасці Максіма Богдановича, прафесар Іван Замотін, пачынаў шукаць вытокі таленту ва ўражаннях ранняга дзяцінства. У агульным выніку ўражанні ранняга дзяцінства трэба лічыць спрыяльнымі як для выхавання сферы дзіцячых пачуццяў і ўяўлення, так і для першапачатковага разумовага развіцця. Здароўе хлопчыка ў гэтыя першыя 6 гадоў не выклікала, як відаць, ніякай небяспекі. Ён нарадзіўся нармальным здаровым дзіцём, развіваўся ў нармальнага, здаровага і жвавага хлопчыка. Але і гэтыя гады не абышліся без няўхільных дзіцячых катастроф. А няўхільныя дзіцячыя катастрофы былі ў свой час падрабязна апісаныя бацькам паэта. 2 месяцаў ад роду ён ужо перанёс наймацнейшы боль, які нанёс удар ягонаму маленькаму целу. Маці выкупала яго і хацела пасыпаць, дзе належыць, дзіцячай прысыпкай. «Пасвяці мне», — сказала яна сястры. Тая падышла з лямпай у руках і стала за ёй. Цыліндрычнае шкло трэснула па тонкай шыйцы, рука дрогнула, і распалены цыліндр упаў на самы жывоцік. Жахлівы крык дзіцяці і маці. Маці аслупянела ад жаху. Я, кінуўшыся на крык, схапіў шкло з цела, уздуўся пухір велічынёй з далонь. Тое, што апісана, ужо гісторыя. Да дзіцячых катастроф адносяць Адам Богданович і выпадак, які адбыўся ў Ніжнім Новгарадзе. Выпадак гэты, на маю думку, сведчыць пра тое, што пад мяккай і ў нечым жаноцкай прыродай паэта была схаваная бездань, мужнасці і цярплівасці. Хутка пасля прыезду ў Ніжні Новгарад у 1897 годзе з Максімам здарылася яшчэ адна дзіцячая катастрофа. Ён адсек сабе зубамі кончык языка. Бегаў па свежанаваскаванай падлозе, па сваёй звычцы нешта спяваў, крычаў, смяяўся, паслізнуўся і, падаючы, грымнуўся брадою о падлогу. Кончык языка павіс на каёмцы збоку, поўны рот крыві. Я павёз яго да хірурга Міхалкіна. Той прамыў рот і стаў прышываць кончык. «Высунь язык!» Паслухмяна высоўвае і цярпліва чакае, пакуль доктар зробіць шывок і завяжа. І так шывок за шыўком, і кончык быў прышыты да асновы. Ні гуку, ні стогну. Міхалкін быў здзіўлены такой трываласцю. «Малайчына!» — міжволі ўскрыкнуў ён. «Прывозьце праз тыдзень швы зняць». Прыводжу праз тыдзень, чыста. Кончык прырос, а нітку ён з'еў. У каго з нас не было сваіх дзіцячых катастроф, але трагедыі даводзілася перажываць не кожнаму. Не кожнаму давялося ў раннім дзяцінстве адчуць страх смерці. Маленькі эпізод з дзяцінства Максіма. У рокавую раніцу 4 кастрычніка ён прачнуўся вельмі рана і празмерна разгуляўся. Беганіна, песні, смех, валтузня, а маці ўжо відавочна дажывае свае апошнія гадзіны. «Доктара», — сказала яна мне. Я бягу па доктара І. К. Сямакіна, які яе лячыў, але выбягаючы спыняю гэтую буйную весялосць. Яна не гарманіравала з сумнай урачыстасцю моманту, пасадзіў яго ў крэсла. «Сядзі спакойна». І ён увесь неяк самотна панікнуў, як бы асунуўся. Відаць, твар мой казаў аб чымсьці нядобрым. Доктар быў ужо ў бальніцы, але, даведаўшыся, у чым справа, схапіў шпрыц і эфір, пабег за мною ўслед. Забеглі, запыхаўшыся. «Іван Канстантинович, гэта ўжо смерць». «Супакойцеся, Марыя Апанасаўна, яшчэ будзеце жыць». Але слёзы паліліся ў яго з вачэй, голас дрыжэў. Мне ён ціха сказаў: «Агонія». Яна зразумела ўсё. «Святара», — сказала яна, і гэта было яе апошняе слово. Я кінуўся па святара. Пакуль ён хадзіў царкву па дары, пакуль мы прыйшлі, усё ўжо было скончана. І вось як цяпер бачу схілёную постаць з сумным выразам дзіцячага твару, з запытальным позіркам, маленькае падабенства маці. Ён увесь час паслухмяна сядзеў у крэсле, і нават смерці маці не бачыў. Я спяшаўся скончыць з гэтай катастрофай, першай, найжахлівейшай у маім жыцці, катастрофай, якая абумовіла сабою шэраг іншых катастрофаў. Вось тут Адам Богданович мяне здзіўляе. Ён піша: «І нават смерці маці не бачыў». Навошта? Адам Богданович разважаў пра страх смерці. Эпікур даўным-даўно абвясціў выратавальнае вучэнне, накіраванае супраць страху смерці. Ён казаў прыблізна так: да нараджэння нас не было, і мы ад гэтага зусім не пакутавалі. І пасля смерці нас не будзе, значыць, і пакутаваць мы не будзем. У такім разе, чаго страшыцца? Але прайшлі стагоддзі, і праблема засталася адкрытай. У Шекспіра Гамлет разважае наконт быць ці не быць, памерці, заснуць, і раптам адумваецца: асненні? Так, асненні. Яны бываюць розныя, у тым ліку і кашмарныя. Вось так заснеш, і пасля кашмарнага жыцця пачнуць душыць кашмары смерці.
Ад кашмараў смерці можна было сябе застрахаваць. Такая страхоўка заключалася ў споведзі і ў веру ў выратавальнасць прычасця. І калі чаго баяліся, дык каб не памерці без пакаяння. Гэта здаралася рэдка, а калі здаралася, то, па-першае, спадзяваліся на Божую літасць, па-другое, на выратавальнасць царкоўнага пахавання і пасмяротнага адпушчэння грахоў, малітваў за памерлых і іншае. І, па-трэцяе, з'яўлялася ў шматлікіх выпадках меркавання «на гэтым свеце свае грахі адпакутавала». А гэта вельмі шмат хто мог пра сябе сказаць. Смерць, калі хочаце, культывавалі і задоўга да яе рыхтаваліся. У бабулі Рузалі доўга на маёй памяці захоўвалася кашуля на смерць, як належыць кашулька дадолу з тонкага кужелю, сваімі рукамі выпрадзеная і вытканая, беленькая, чыстенькая, старенькая, але яшчэ цэленькая, ахайна скручаная ў трубачку. Разам з ёй у скрыні захоўвалася намётка на галаву. І тут жа пакрывала, грамнічная свечка, з якой канаюць, заўсёды каля абразоў. Хадачкі і панчошкі тут жа ляжалі, а больш нічога і не трэба. Добрыя людзі зробяць вечны дом, дамавін, без дзвярэй, без акон, без сонца. Беднякі збіралі і дзясяткамі, пятакамі 2 злотых, палціну ці рублёўку, а то і больш на пазвон, на хаўтуры, на памін душы, на псалтыр. Бабулька Рузаля, як і ўсе іншыя бабулі, загадзя клапацілася, каб памерці прыстойна і быць пахаванай як належыць на аблюбаваным месцы побач з дзедам Тамашом, прабабкай Хрысцінай і іншай раднёй, на самым версе могілкавага пагорка пад разлапістымі бярозамі, якія яе ж рукамі былі пасаджаныя над магіламі блізкіх. І калі я стаў граматнікам і выпрошваў бабулі 3 капейкі на аловак, а я не раз іх выпрошваў, то яна выцягвала траяка з запаведнай торбачкі на смерць, але даючы казала: «Глядзіш, мой унучак, як памру, каб ты па мне псалтыр чытаў». Такі быў запавет, такая была ўмова. Але я яго не выканаў, бо жыў у Мінску ў кандытарскай вывучцы падчас смерці бабулі. І калі б быў на месцы ў Халопінічах, то наўрад ці здолеў бы выканаць гэты запавет, бо падобны выпадак і я выявіў сваю поўную непрыгоднасць. Цётка Марыля на некалькі гадоў апярэдзіла бабулю, і бабуля і маці загадалі мне чытаць псалтыр над нябожчыцай. З цяжкім сэрцам я схадзіў да дзяка Насовіча і пазычыў важкую кнігу пачарнелай цялячай скуры з меднымі зашпількамі і закапанай воскам усярэдзіне. Шмат каго праводзіла яна на той свет. Але, прыйшоўшы ў бабіну хату і зірнуўшы на гэты жоўты васковы лік з уздутымі гландамі, падвязаны хусткаю пад падбародак, з перакрыжаванымі на грудзях худымі рукамі, я ўскрыкнуў не сваім голасам ад невыноснага болю ў грудзях, заліўся горкімі слязамі і, кінуўшы псалтыр, пабег у лес. Там я сядзеў, плачучы, і заставаўся да позняга вечара. І вечарам я пайшоў дамоў у сваю хату і нават пахавання цёткі не бачыў. Я тут упершыню адчуў усёй сваёй істотай, а значыць, і зразумеў, што такое смерць. Я бачыў мёртвых і да таго. Яшчэ дзіцёнкам, якога павязвалі як дзяўчынку хусткаю, мяне вадзілі на хаўтуры бабулькі Прузыны, дальняй сваячкі. Нябожчыца мела амаль той жа выгляд, што і цётка Марыля, уся ў белым, выцягнутая ў струнку, бледны зморшчаны твар, толькі ўказальныя пальцы на руках былі перавязаныя для нечага чырвонай ваўнянай ніткай. Відаць, каб скарчанелыя рукі ляжалі на грудзях як належыць, а не разыходзіліся. Гэта было проста дзіўнае і цікавае відовішча. Я бачыў трупік Антона, майго стрыечнага брата, з пабялелым завостраным носікам і ў белых панчошках. Мне было цяжка на душы, але ад таго, што цётка Марыля, ломячы рукі, моцна ўбівалася. Бачыў я ўсю ў кветках з пачарнелым, як галавешка, тварыкам сваю 1,5-гадавалую сястрыцу Вольку. Тут я плакаў, бо ўсе плакалі. Але, відаць, я яшчэ не разумеў усёй парадаксальнасці смерці, вострай супярэчнасці з жыццём, якою ва мне, не разумеў незваротнасці страты і сваёй асуджанасці. Усе халодныя слоўныя формулы несвядома зліліся ў адзіны крык душы, падобны на той, якім нешчаслівая цётка Марыля крычала ў сне, палохаючы мяне да халоднага поту. З тых часоў я пазбягаю бачыць мёртвых і прысутнічаю на пахаваннях блізкіх толькі па неабходнасці. І мне заўсёды хацелася б збегчы ў лес. Я гэта рабіў толькі пасля пахаванняў. А колькі іх было? Так пісаў пра страх смерці Адам Богданович. Не толькі Максім смерці маці не бачыў, але ж ягоны бацька пабег па святара. Ці не было гэта тымі самымі ўцёкамі ў лес? Але ж тут я Адаму Богдановичу не суддзя, яму давялося перажыць 2 жонак і 8 дзяцей, не кажучы ўжо пра ўсіх астатніх, маці, бацьку, сёстраў, брата. Я сам вельмі баюся нябожчыкаў, баюся смерці. І хаця ведаю, што абавязкова памру, не магу уявіць, як гэта будзе адбывацца. Ці будзе хто побач?
А вось як суцяшаў Адама Богдановича ў 1934 годзе аўтар першай гісторыі Беларусі Вацлаў Ластоўскі. Не, Адам Егорович, 72 гады не крайні ўзрост. Статыстыка нас вучыць, што нармальны чалавечы ўзрост 100-120 гадоў. У цяперашні час жывуць асобныя індывідуумы, якія маюць 160 гадоў. Ва ўзросце 100-120 гадоў шмат хто яшчэ звязваў сябе вузамі гіменеі і былі шчаслівымі бацькамі здаровых нашчадкаў. Падчас маіх экспедыцый на Палесе ў вёску Азарычы Мазырскага раёна асабіста я бачыў працаздольнага селяніна, якому было 120 гадоў. Пабраўся шлюбам ён каля 1920 года з маладою ўдавою. Значыць, у параўнанні са статыстычнаю нормаю мы з вамі яшчэ толькі што не юнакі, а прынамсі людзі сталага ўзросту і розуму. Толькі цяпер і прыйшоў час працаваць. Калі аднойчы спыталі 130-гадовага абывацеля Валенсіі, ці думае ён пра смерць, апошні здзівіўся. А навошта мне думаць? Ніколі ў жыцці не думаў пра смерць, а толькі пра жыццё. І ён сваім адказам адкрыў сакрэт свайго даўгалецця. Трэба заўсёды думаць пра жыццё. Той, хто думае пра смерць, сам забівае сябе, прыносячы ў сваю свядомасць атрутнае яе насенне і насычае яго сваімі змрочнымі думкамі, якія робяцца яе сілкавальнай базай. Прэч змрочныя думкі пра смерць, вышэй сцяг нашых пакаленняў, якія здольныя ствараць і змагацца за сваё прыгожае жыццё. Як ніхто іншы, Максім Богданович разумеў, што зварушыць дух і захаваць яго зможа толькі творчасць. Асоба жыве і развіваецца толькі тады, калі вядзе дыялог з усімі лепшымі творамі сусветнай культуры. Часткай гэтага вялікага дыялогу быў і зварот паэта да класічных формаў верша, якія ў часы цяжкіх прачуванняў былі для яго ўвасабленнем гармоніі і супрацьстаяння смерці. Глава 13. Змрок. Калі можаш, знайдзі падставу новай і дзіўнай з'явы. Калі не знойдзеш, усё ж лічы даказаным, што нішто не магло адбыцца беспадстаўна. Цыцэрон. Кожнае імгненне непаўторнае, але можа стаць вечным. Як? Для гэтага патрэбны чалавек, які здолее перадаць непаўторнасць моманту. Такі чалавек можа ствараць і змагацца за сваё прыгожае жыццё. Прыйшоў вечар, а разам з ім і час кіравацца на бераг ракі да Пячоры. Трэба сказаць, што я заўсёды любіў восень і не любіў вясну. Вясной я пачуваўся надзвычай знясіленым, а калі дрэвы пачыналі налівацца сокам, то мне здавалася, што яны цягнуць гэтыя сокі з мяне. Калі на дрэвах з'яўлялася лісце, мне рабілася яшчэ горш. Мне не падабалася, што трава расце. Спакойна я адчуваў сябе толькі тады, калі ўсё ўжо вырастала, а добра ў час адцвітання. Канец лета і пачатак восені былі для мяне найлепшым часам. Да сустрэчы ў Пячоры я рыхтаваўся. Па-першае, я ўзяў з сабой сярнічкі і свечку. Па-другое, я падрыхтаваў невялікую посцілку, каб сядзець. Па-трэцяе, захапіў мяшэчак з печывам, каб грызці па дарозе ці ў самой Пячоры. Я ведаў, што на свежым паветры заўсёды хочацца есці, нават пры самых рызыкоўных забавах. А самае галоўнае, я ўзяў з сабою кнігу нашага настаўніка. Хаця і была гісторыя і паэзія, падобная на падручнік, я ўсё ж збіраўся скарыстаць яе як асноўную крыніцу мудрасці. Я мог бы, напрыклад, зачытаць сваім сябрам. Уявіце сабе, што вы пераносіцеся прыблізна за 10 стагоддзяў да дантаўскага часу, што вы жывяце ў канцы антычнага свету і на пачатку сярэднявечча. Вы чуеце легенды, часам вельмі грацыёзнага зместу, якія ходзяць навокал. У гэтых легендах няма нічога змрочнага, няма ў іх тых жахлівых сцэнаў, якія сустракаюцца ў дантаўскім пекле, ні вугальных змрочных лясоў, ні гарпій, ні студняў з агнём, ні ледзяных палёў, ні змеяў, нічога вы не знойдзеце ў пачутых аповедах. Наадварот, ад усяго тут вее радасцю, усё светла. Ва ўяўленні чалавека ў гэтых першых хрысціянскіх легендах паўстаюць не змрочныя пякельныя пакуты, а прывабныя карціны райскай асалоды. Вы чуеце, вам распавядаюць пра святога Сатура. 4 анёлы бяруць яго на неба, там светлыя райскія сады, там трон усё магутнага, а вакол яго анёлы бесперапынна спяваюць: «Святы, святы, святы». Бог праводзіць рукою па твары Сатура, цалуе яго, пасля чаго святы сыходзіць з неба. Вы чуеце часам аповед пра святую Перпетую, як яна бачыць падчас таямнічага падарожжа свайго 7гадовага брата, як дзіця хоча піць, але не можа дастаць вады. Вы чуеце, распавядаюць вам пра святую Хрысціну, і яна падарожнічае па замагільным свеце. Бог дазваляе ёй выбраць адно з двух,
Ці ісці на зямлю, ці застацца ў раі, святая выбірае першае. Вы здзіўлена слухаеце гэты аповед, у якім зямля перамагае рай. Далей распавядаюць вам пра падарожжа 3 манахаў за магільны свет, туды, дзе неба сыходзіцца з зямлёю. Вы слухаеце і здзіўляецеся фантазіі манахаў, якія здолелі ўявіць грэшніка ў выглядзе птушак. Сядзяць яны на смакоўніцы і крычаць чалавечымі галасамі: «Господі, будь літасцівы, Господі, будь літасцівы». Фрагмент з кнігі настаўніка. Я, дарэчы, не ведаў, ці чытаў хто-небудзь з нашага класа кнігу Мізінава. Змрок — гэта яшчэ не цемра. Ён захоўвае рэшткі прывіднага святла. Перад вачыма ўсё расплываецца і міжволі прыспешваеш крок. А маладое і дробнае травеньскае лісце дадае змроку светла-зялёнае адценне. Вясновая свежасць зеленкаватага змроку хвалюе і насцярожвае. Калі выйшаў на бульвар, у маладой лістоце запаліліся ліхтары, і іх слабое святло ператварыла знаёмыя мясціны ў дэкарацыі для казачнай п'есы з нечаканым фіналам. У Максіма Богдановича ёсць такі верш: «Ужо позна, мрок вясенняй ночы на вузкіх вуліцах ляжыць, а мне вясёла, блішчаць вочы і кроў ад шчасця аж кіпіць. Іду я радасны, харошы, знікае сэрца пустата, а пад рызінавай калошай ціхутка хлюпае слата». Верш гэты называецца «Першая любоў». Менавіта так, не каханне, а любоў. Два розныя словы. Любоў — гэта калі знікае з сэрца пустата, а каханне можа прынесці спустошанасць. Я ішоў на сустрэчу з сябрамі, і пачуцці напаўнялі мяне, у сэрцы не было пустэчы. Напэўна, гэта была любоў. Любоў да сяброў, да новай незвычайнай справы, якую мы задумалі, і да самога сябе. Не буду хаваць, я сам сабе падабаўся па дарозе на тайную сходку. Я адчуў сябе канспіратарам, і з сэрца знікла пустата. На набярэжнай я ўжо здалёку бачу Ціхамірава са сваім былым суседам па парце. Заўсёды быў перакананы, што чалавек ненадзейны, але маё сэрца было настолькі напоўнена любоўю да навакольнага асяроддзя і людзей, што нават панурая постаць выдатніка не выклікала ў мяне дрэнных думак. Стаяў, апусціўшы рукі, у той час, як Ціхаміраў махаў рукамі як вятрак. Гэтая пара вельмі вылучалася з вясновага натоўпу на набярэжнай. Канспіратары заўсёды звяртаюць на сябе ўвагу, шпацыруючы, аглядаючы знаёмых і незнаёмых, дыхаючы рачной свежасцю, яраслаўцы паспяхова марнавалі час. А сярод натоўпу, які рухаўся павольна, але няспынна, стаялі 2 гімназісты і спрачаліся. Яны прыйшлі на набярэжную не для таго, каб змарнаваць час, яны мелі мэту, таму выглядалі заклапочанымі і спрачаліся. Але аб чым маглі спрачацца навучэнцы казённай гімназіі ў час змяркання на беразе вялікай ракі? Маё з'яўленне перапыніла спрэчку. «Ну што, павядзеш нас?» — з незразумелымі інтанацыямі запытаў «Павяду, калі пойдзеце». Прызнаюся шчыра, мяне здзівіў такі падыход. Кажуць, калі стаіць пытанне ісці ці не ісці, лепей не ісці. Але ж мы ўжо вырашылі ісці. І тут раптам пытанне. Настрой мой змяніўся ад такога пачатку. Куды падзелася тая любоў, якая толькі што перапаўняла да краёў маё сэрца? «Вядзі», — сказаў Ціхаміраў, але нават ягоная рашучасць не вярнула таго стану душы, з якім я спяшаўся на сустрэчу. «Хадземце», — змрочна кінуў я. І мы пайшлі. Праз дымчаты крышталь празрыста-цёмнай ночы, ідушчых міма нас людзей зіяюць вочы. У цемнік нам плывуць рубіны папяросаў, ліхтарні блеск адкрыў на ліпе россып росаў. Ах, колькі ёсць красы цудоўнай поруч з намі, калі глядзець вакол дзіцячымі вачамі. Мяне цешыла тое, што толькі мне вядомы шлях да пячоры. Без мяне ні Ціхаміраў, ні не змогуць туды трапіць. Мне падабалася, што ніхто, апрача нас, не ведаў, куды мы кіруемся. Хаця апошняя думка выклікала ў мяне падазрэнне. А раптам не. Можа, нехта данёс і за намі сочаць? А хто мог данесці? Я агледзеў сваіх спадарожнікаў. Хто мог данесці? І галоўнае, навошта? Слова «навошта» перакрыла дарогу падазрэннем. Мы ж нічога яшчэ не зрабілі, падумаў я. «Але збіраецеся», — прагучала ў адказ. Ці быў гэта голас маёй душы? Усё менш аматараў шпацыру на свежым паветры сустракалася нам па дарозе. Набярэжная скончылася. Імкненне да ўсяго таямнічага і забароненага ў самой прыродзе чалавека, яно ратуе людзей ад безнадзейнасці і безвыходнасці. Той, хто шукае выйсце, знаходзіць таямніцу. Цяпер я ведаю, што маці Максіма выхоўвала сваіх дзяцей па сістэме моднага ў 19 стагоддзі аўстрыйскага педагога Фрыдрыха Фрэбеля. Гэтая сістэма выхавання была накіраваная на самараскрыццё закладзеных у дзіцяці талентаў.
Аўстрыйскі педагог сцвярджаў, што бацькі не могуць і не маюць права вызначаць будучае прызванне сваіх дзяцей. Прызванне схаванае ў самой прыродзе дзіцяці. Адам Богданович так апісваў жыццё ў гародні. Умовы для выхавання дзяцей былі спрыяльныя. Садзік у дворыку, навокал сады, палі, недалёка лес, ды і Нёман недалёка. Дзеці ўвесь час на ціхім паветры, клімат мяккі. Увесь вольны час я ахвяраваў дзецям, каб аблегчыць цяжар маці, у якой праз 2 гады пасля Максіма з'явілася новае дзіця, сын Лёва. Я часта браў іх на шпацыры ў поле і ў лес, і на Нёман, цягаў Максіма як меншага за плячамі. Апрача мяне маці нікому дзяцей не давярала, а дома пры іх знаходзілася неадступна. У госці хадзіла надзвычай рэдка, бо я 1 гадзіны не магла правесці з імі ў расстанні. Жывое ўяўленне малявала ёй розныя жахі. Яна была педагогам па адукацыі і спрабавала ўжыць у адносінах да іх фрэбелеўскую сістэму для выхавання пачуццяў. Шарыкі каляровай воўны і драўляныя матляліся над дзіцячым ложкам, кубікі і іншыя. Набываліся для іх розныя разумныя цацкі, але ўсё гэта хутка надакучыла дзецям і закідвалася, а шарыкі матляліся, зусім не прыцягваючы ўвагі дзіцяці, якое патрабавала, каб яго абавязкова ўзялі на рукі, займаліся выключна ім і часта мянялі ўражанні. Хутка гэтыя нямецкія штучкі закідваліся, але маці сама была невычэрпнай у вынаходніцтве ўсялякіх гульняў і забаваў для дзяцей і сама аддавалася ім з непадробным захапленнем. Вяртаючыся са службы, я ўжо чуў у двары, у садзе альбо ў пакоі вясёлы дзіцячы смех, валтузню, беганіну. Асабліва смяшлівым, з хуткімі зрэшты пераходамі да плачу быў Максім. Хутка плаксівасць прайшла, а смяшлівасць захавалася да юнацтва. Выхаванне і развіццё павінны адпавядаць дзіцячай прыродзе і характару. Выхавацель не мусіць прапаноўваць яму тое ці іншае прызванне. Дзіця з першых дзён пачынае кіравацца сваім прызваннем, якое ўказвае яму сэрца і душа. Ён не выбірае свой лёс, кіруючыся знешнімі меркаваннямі, па патрабаванні этыкету, дзеля грошай і розных выгодаў. Затое ў выніку ён не адчуе той трагедыі, да якой вядзе прымус з боку бацькоў альбо вонкавых абставінаў выбары прызвання. А таму, я думаю, бацькі Максіма не збіраліся нішчыць у сваіх дзецях імкненне да ўсяго таемнага. Так і выраслі яны, кожны са сваім прызваннем, кожны са сваімі тайнамі. Хаця Максім сам па сабе тайна, якую не разгадаць нават тым, хто быў з ім побач, хто ішоў з ім па адным шляху. Наш аднакласнік Годнеў пісаў: «Я цікавіўся прыродазнаўчымі навукамі, а Максім гуманітарнымі. Але нягледзячы на гэта, мы сябравалі. Ідучы з гімназіі, мы часта гулялі па вуліцах і гутарылі на розныя тэмы. Але больш шчыльнае сяброўства звязвала мяне з малодшым братам Максіма Лёвам, які вучыўся на 1 клас ніжэй за нас з Максімам. З Лёвам збліжалі нас цікавасць да дакладных навук і любоў да воднага спорту. У Лёвы не было такой мэтаімкнёнасці, як у Максіма. Таварыскі, жывы, заўзяты весялун, ён быў усеагульным любімцам. У яго былі выключныя здольнасці да матэматычных навук. Задачы, якія з вялікай цяжкасцю рашалі самыя лепшыя вучні, ён заўсёды рашаў жартуючы. Выкладчыкі дакладных навук прарочылі яму вялікую будучыню. Лёва сябраваў і са мной, і з маімі братамі Сергеем і Дзмітрыем. У нас была 6-вёславая лодка, і мы часта ў 4 рабілі цікавыя падарожжы па Волзе. Часам выдумлялі свавольныя жарты. Увечары, калі з Яраслаўля ўверх па цячэнні адпраўляўся параход таварыства па Волзе, 2 з нас збіраліся на сярэдзіну палубы, а 2, адплыўшы ўверх па цячэнні, чакалі параход у лодцы. Калі той набліжаўся да лодкі, хлопцы, што былі на палубе, скакалі ў ваду. Аднойчы ў мясцовай газеце з'явілася нататка «Дзіўны выпадак». У нататцы паведамлялася, што позна ўвечары з парахода кінуліся ў Волгу 2 чалавекі, відаць, зладзеі. Іх падабрала лодка, якая хутка знікла. Гэтая нататка прымусіла нас спыніць рызыкоўныя жарты. Нашу задуму з утварэннем 3 глобусаў з самага пачатку можна было смела заносіць у катэгорыю рызыкоўных жартаў. Але пасля ідэя саюза пераўзышла сама сябе. Сапраўды, нічога асабліва новага ў творы вясны не было. Пад блакіццю небасхілу на дне балкаў брудна-снегавыя плямы, удалі сіняватая істужка туману, збоку бурая ад конскага гною пуцявіна, а ўсё іншае заліта бледнавата-зялёнай фарбай. Кожны з нас у дзіцячыя гады шмат бачыў такіх мілых, бясхітрасных малюнкаў. Мы моўчкі ішлі па вільготнай зямлі. Дзіўна мне было глядзець на Волгу, якая яшчэ не ўвайшла пасля разліву ў свае берагі. Не верылася, што пройдзе зусім мала часу, і мы будзем купацца. Вада была цёмная, плынь хуткая. Ад адной думкі пра тэмпературу вады мяне перасмыкнула. «А ты мог бы зараз выкупацца?» Былому суседу па парце нейкім чынам удалося прачытаць мае думкі. «Навошта?»
Напрыклад, задумаўся, каб выпрабаваць сябе. Дзіўнае выпрабаванне. Ты чуў калі-небудзь, што ў халоднай вадзе можа спыніцца сэрца? Не ва ўсіх спыняецца, быў настойлівы. А за грошы ты палез бы ў ваду? Не палез бы. А каб табе прапанавалі шмат грошай? Паглядзі на яго, абурыўся Ціхаміраў. Ён усё мерае на грошы. Сказалі яму, можна памерці ад такога купання. А ён сваё, а за грошы. Як так можна? Пакуль стаялі на набярэжнай, ён даводзіў мне, што наш тэатр не можа ставіць п'есу Кальдэрона. Што значыць не можа? Я не сказаў не можа, паспяшаўся выправіць яго Я сказаў, што правінцыйны тэатр мусіць абмежавацца класічным рэпертуарам. Дык ты лічыш наш тэатр правінцыйным? А ты сталічным? Усё, што не сталіца, правінцыя. А хто тады мы? А ты што, не ведаеш, як называюць жыхароў правінцыі? Ды з яраслаўскай акцёрскай трупы, створанай Волкавым, быў створаны першы ў расійскай імперыі прафесійны тэатр, знайшоў новы аргумент Ціхаміраў. А дзе быў створаны першы прафесійны тэатр? Паблажліва усміхнуўся У Пецярбургу? Ось бачыш, у сталіцы, таму кожная п'еса мусіць быць паказана спачатку на сталічнай сцэне. Чаму? Ціхаміраў быў збянтэжаны логікай але працягваў даводзіць сваё. Пераклад п'есы Кальдэрона «Жыццё ёсць сон» зроблены Канстанцінам Бальмонтам ужо ў 1902 годзе. Раз пераклад ёсць, то п'есу можна ставіць. У той час я яшчэ не мог ведаць, што некаторыя гісторыкі мастацтва адзначаюць такі характэрны эфект, як эфект аддаленасці. Сутнасць яго палягае на тым, што найбольш вартыя і каштоўныя творы ўзнікаюць на палітычнай літаратурнай перыферыі, далей ад палітычнага літаратурнага цэнтра, які высмоктвае з творца ўсю энергію. Пачакайце, сказаў я, аб чым вы гаворыце? Хіба ў нашым тэатры рыхтуецца да пастаноўкі гэтая п'еса? Нешта накшталт таго, няпэўна, адказаў Ціхаміраў. Я зразумеў, што яму ўжо не хочацца гаварыць на гэтую тэму пры Ужо амаль усе дрэвы распусціліся, акрамя акацыі. Гэта я вырашыў свецкай заўвагай перапыніць спрэчку, якая пагражала перайсці ў сварку. Чаму свецкай, можаце пацікавіцца вы? А якой яшчэ? Прыродазнаўчай? Не, толькі свецкай. Я ведаў, выхаваныя людзі прынцыпова не павінны закранаць непрыемных тэмаў, а размовы пра надвор'е, кветкі, дрэвы і навакольныя краявіды прыносяць спакой. Паглядзіце, якое ўсё зялёнае, сказаў я. Гэта добра, адказаў Ціхаміраў, лягчэй схавацца. Высокі бераг быў парэзаны ярамі і выступамі, зямля пакрыху спаўзала ўніз да вады. Можа, пячора абвалілася? Можа, там, куды мы ідём, нас чакае толькі гліняны насып? Я нават здзівіўся, чаму такая думка не прыходзіла да мяне раней. І што мы тады будзем рабіць? Я прыспешыў крокі. І вось ужо пячора перад намі. Вясновая вада не прынесла ёй шкоды, яна захавалася ў знаёмым мне выглядзе. Для ўваходу ў пячору нас чакалі сябры. Яны дабраліся да месца хутчэй за нас, відаць, не спрачаліся па дарозе. А я ўжо баяўся, што наша пячора абвалілася, замест прывітання сказаў Вася. Я таксама гэтага баяўся, адказаў я. А яна засталася цэлая, прамовілі за маёй спінай, і я не зразумеў, чый гэта быў голас. Пячора чакала нас. Глава 14. Улада над душамі. Нішто не можа адбыцца без падставы, і нічога не адбываецца такога, чаго не можа здарыцца. А калі адбылося тое, што магло адбыцца, у гэтым не варта бачыць дзіва. Цыцэрон. Я хацеў бы пачаць наша першае паседжанне наступнымі словамі, прамовіў Максім. Ёсць адна толькі праўда жыцця, і яе я шаную. Вось што кажа яна. Калі хочаш праўдзіва ты жыць, дык пей чару любую, але толькі да дна. Мы ўсе далучаемся да гэтых слоў. Пытанне было нечаканым. Усе пераглянуліся, але нічога не адказалі. Далучаемся, адказаў за ўсіх Ціхаміраў. Толькі ты не чытай з такімі інтанацыямі, а то мне, напрыклад, здаецца, што мы не выходзілі з гімназіі. А як я чытаю? З лёгкім падвывам. Ты не крыўдуеш на мяне? Здаецца, не, засмяяўся Максім. Я паспрабую чытаць далей без падвыву. Максім узяў у рукі кнігу ў плямістым пераплёце. Чырвоны колер на вокладцы перамяшаўся з залацістым. Максім прынёс кнігу. Не адзін я рыхтаваўся да сустрэчы грунтоўна, але свечкі здагадаўся захапіць сабою толькі я. А без іх нам не было б чаго тут рабіць, бо змрок на вуліцы гусцеў з кожнай хвілінай, а ў пячоры панавала сапраўдная цемра. У адной зале лонданскай нацыянальнай галерэі жывапісу, чытаў Максім, сярод змешчаных у ёй твораў канца першай і пачатку другой паловы мінулага стагоддзя нельга не звярнуць увагу на карціну вялікіх памераў з выявай стракатага відовішча народнага гульбішча.
Сіметрычныя гурты юнакоў, дзяцей, маладых дзяўчат, пышных дам і святочна апранутых сялянаў рухаюцца па алеях, топяцца ля экіпажаў, у якіх сядзяць шыкоўна прыбраныя дамы, збіраюцца вакол прадаўцоў кветак і прысмакаў, імкнуцца ўсімі сіламі давесці, што ім весела. Твары ўсіх усміхаюцца на адзін лад. Выраз аднаго і таго, без адценняў і градацый задавальнення, ляжыць на ўсіх тварах. Яшчэ ўражвае гледача адсутнасць усялякай ідэйнай асновы ў карціне, адсутнасць агульнага замыслу. Што ўяўляе сабою гэты выпадковы натоўп? Які ягоны настрой? Што адчуваў мастак, групуючы на палатне шэраг мадэляў, апранутых па модзе свайго часу? Ніякага адказу на гэтыя пытанні карціна не дае, таму што мастак, відавочна, не задаваў сабе ніякіх псіхалагічных пытанняў. Надпіс пад карцінай «Derby Day» тлумачыць, што на карціне дзень скачак у дэрбі, якіх хвалюе ўсё насельніцтва Англіі. А на яркім і стракатым каларыце ўсёй карціны ляжыць упэўненасць мастака ў сваім поспеху, у тым, што ён здолеў задаволіць эстэтычныя патрабаванні сваіх сучаснікаў. У той жа зале, бліжэй да выхаду, вісіць на асобным экране другая карціна, міма якой наўрад ці пройдзе самы павярхоўны назіральнік. На ёй постаць маладой жанчыны ў паўманаскім адзенні сярэднявечнага крою, які спалучае простыя абрысы з мяккасцю цёплых адценняў зялёнага і цёмна-чырвонага колераў. З шырокага каўняра сукенкі выступае доўгая і своеасабліва выгнутая ўперад шыя. Крыху ўзняты ўгору бледны твар з прымружанымі павекамі, ледзь-ледзь прыадкрытымі вуснамі і тонкімі, нібы застылымі ў чароўным сне рысамі, асветлены толькі адбіткам бляску залацістых валасоў і некім унутраным святлом. Рукі яе спакойна складзеныя на каленях, яны дапаўняюць прасветлены выраз супакойнай душы, паглыблены ў сузіральны экстаз. На калені да маладой жанчыны спускаецца вогненная птушка, якая трымае ў дзюбе чырвоны мак. Сонечны гадзіннік, змешчаны паблізу, паказвае час, у якім міжволі адчуваецца штосьці ракавое. Далей дзве туманныя постаці, якія абменьваюцца поглядамі, напоўненымі ўсведамленнем сумнай урачыстасці моманту. Адна з іх алегарычная постаць анёла ў пурпуровым адзенні, відавочна ўвасабленні кахання. У другой няцяжка пазнаць сухі профіль і традыцыйны строй фларэнтыйцаў, якім заўсёды малююць Данте. Пры першым поглядзе на карціну бачна, што трагічная тэма мастака — смерць. Па-мёртваму бледны твар зліваецца ў адзіны акорд з мёртвым колерам адзення і фону, нерухомыя паставы і непарушны спакой, якім патыхае ад прымружаных павекаў і складзеных рук. Ёсць тут і знешнія сімвалы смерці. Пурпуровая птушка з макам у дзюбе і сонечны гадзіннік. Усё гэта гаворыць, што перад намі смерць, што зямная прыгажосць адляцела з гэтых пабляклых вуснаў і нерухомых рысаў. Вобраз Данте дапамагае зразумець, што мастак хацеў адлюстраваць Беатрычэ ў момант смерці, калі душа яе ўжо сузірае Бога. І абаяльнасць карціны ў тым, што ў ёй спалучаюцца два моманты — смерць цела і трыумф душы. Жыццёвая прыгажосць, выяўленая в фарбах і рухах, знікла, на яе месца прыйшло тое, што сыходзіць не звонку, не з крыніцы жыцця, сонечнага святла і цеплыні, а з глыбіні чыстай душы, засяроджанай на пошуках Бога. Гэта ўнутранае святло стварае новую, чыста духоўную прыгажосць, і ідэальным тыпам гэтай прыгажосці з'яўляецца Беатрыча. Карціна, створаная мастаком і паэтам, якога звалі Данте Габрыэль Разэці. Максім спыніўся і перавёў дыханне. «Гэта пра што?» — спытаў А, які сядзеў, дарэчы, на самым зручным месцы, на перавернутай скрыні, а ўсе астатнія размясціліся на бервяне. «Пра што, пра што? Пра чарадзейную сілу мастацтва!» Ціхаміраў падскочыў з бервяна так, што ўсе, хто там сядзеў, ледзь не паваліліся. «Гэта пра тое, што адны творы ніяк не ўплываюць на людзей, а іншыя маюць уладу над думкамі і прымушаюць мацней біцца сэрцы», — сказаў Діядор. «І аб чым гэта сведчыць?» А сведчыць гэта аб тым, што ёсць мастацтва сапраўднае і несапраўднае. Сапраўднае мастацтва абуджае пачуцці, хвалюе чалавека, вытрасаючы з галавы дробныя камякі гліны, загаварыў Ціхаміраў. А калі не хвалюе і не ўзбуджае? Гэта не мастацтва. Я чуў, што прыйшоў час і мне нешта сказаць, але ў гэты самы момант Вася, які заняў пазіцыю ля ўваходу ў пячору, засмяяўся і прысвіснуў. «Ты чаго?» «Падабаюцца мне вашыя развагі. Значыць, тое, што хвалюе, прымушае хутчэй біцца сэрца і выклікае пачуцці, гэта мастацтва?» «Так», — кіўнуў Ціхаміраў. «Ну, тады я вам прадэманструю найлепшы твор мастацтва». З гэтымі словамі Вася палез у кішэнь.
Публіка была заінтрыгаваная. Я, па праўдзе кажучы, думаў, што Вася зараз выцягне сваю любімую кнігу пра гатэль 13 шыбенікаў. Але я памыліўся. Некалькі секундаў Вася рыўся па кішэнях. Цікаўнасць нарастала. Нарэшце, Вася знайшоў тое, што шукаў. Гэта была фатаграфічная картка на паспарту. Але Вася не адразу паказаў выяву. Трымаючы картку перад сабою, ён разы 2 ці 3 пляснуў па ёй далонню, як быццам бы збіраўся прадэманстраваць фокус. Мігценне свечак дадавала таямнічасці. «Вось!» Вася прыняў руку. Усё ўбранне кабеты, якая глядзела з фотакарткі на гімназістаў, складалі пышныя карункавыя панталоны. Белае пульхнае цела, калматы кілім і фатэль з ручкамі ў выглядзе звярыных пысаў. Маладая кабета сядзела каля вялікага фікуса, манерна адставіўшы нагу, і глядзела на мяне з ледзь заўважнай усмешкай. Некаторы час усе маўчалі. Я чуў, як білася маё сэрца. Яно не білася, а калацілася. Калацілася вельмі моцна. Здалося, што непрыстойны грукат майго сэрца напоўніў усю пячору, і ўсе гэта чуюць. Я пачырванеў ад сораму і ўсё не мог адвесці вачэй, мне было страшна азірнуцца. А калі я ўсё ж азірнуўся, то ўбачыў такую карціну. Усе стаяць і не зводзяць вачэй з карткі. Глядзяць на калматы кілім, пульхную кабету пад фікусам, карункавыя панталоны і прыхаваную усмешку, і ці толькі святло ад свечкі зрабіла ўсе твары аднолькава румянымі. «Дзе ўзяў?» — рэзка спытаў Ціхаміру. «Купіў нямога, там яшчэ і не такія ёсць. Творы мастацтва». «Гэта не твор мастацтва», — абурыўся Максім. «Як? Хіба гэта не ўсхвалявала вас, не прымусіла біцца вашае сэрцы? Я ж бачыў, як вы ўсе глядзелі». Вася хітра усміхаўся. Можа, менавіта так усміхаліся старажытныя філосафы, атрымаўшы перамогу ў дыспуце. «Давайце ўспрымем гэта як жарт, падзякуем Васю і даслухаем пра Беатрыча», — прапанаваў разважлівы Дзеадор. Усе з палёгкай уздыхнулі, а картка знікла там, адкуль з'явілася, у Васі ў кішэні. Максім працягваў чытаць. Сумная гісторыя кароткачасовага шлюбу Разеці мела глыбокі ўплыў на ягоную творчасць. Трагічнае каханне надало характар ціхай жалобы і містычнай сузіральнасці ягоным творам. Міс Сідаль, якой Разеці ўпершыню сустрэў за 10 гадоў да вяселля, здавалася яму увасабленнем ідэальнай прыгажосці, якая мроілася яму ў творчым уяўленні. Яе партрэты захаваліся, яны сапраўды сведчаць пра незвычайную прыгажосць, асаблівага містычнага тыпу. Яна была сціплай работніцай у моднай краме, калі Разеці пазнаёміўся з ёй і пакахаў яе. Але трапіўшы ў артыстычны гурток Разеці, яго сям'і і сяброў, яна сама выявіла вялікія здольнасці да жывапісу і паэзіі, шмат працавала ў гэтай галіне і была музаю для Разеці. Як сапраўдны англічанін, ён не мог пабрацца шлюбам, не стаўшы на ногі ў матэрыяльных адносінах. Нягледзячы на старанную працу, на мноства напісаных ім карцін, ілюстрацый для кніг і гэтак далей, Разеці мусіў доўга змагацца з нястачай. Здароўе міс Сідаль было вельмі слабое. У яе рана выявіліся прыкметы невылечнай нервовай хваробы, і ўжо з першых гадоў пасля заручыны Разеці часта гаворыць пра грозны прывід смерці, які стаў на ягоным шляху да шчасця. Толькі ў 1860 годзе, пасля 10гадовага знаёмства і глыбокай замілаванасці адбылося вяселле. А праз год пахаванне маладой жанчыны. Удар гэты стаў ракавым для Разеці, пахіснуў назаўсёды здароўе і ператварыў яго з ураўнаважанага, спагадлівага і вясёлага чалавека ў раздражнёнага неўрастэніка, які мусіў увесь час ужываць хларал у барацьбе з бяссоннем. Злоўжыванне хларалам і звяло яго ў магілу ў 1882 годзе пасля некалькіх гадоў жахлівых пакут. Першая роспач Разеці пасля смерці жонкі выявілася ў такім учынку, які не меў аналагаў ва ўсёй гісторыі літаратуры. Ён пахаваў у яе труне толькі што падрыхтаваны да друку першы зборнік вершаў, якія ніколі не з'яўляліся ў друку. У зборніку былі лепшыя паэмы і санеты. Ён надаваў сваёй паэзіі такое ж значэнне, як і жывапісу, але лічыў свае вершы духоўнай уласнасцю музы, якая натхняла яго. Ён не хацеў, каб яны перажылі яе. Цэлых 10 гадоў пасля смерці місіс Разеці паэт-удавец не пісаў ніводнага верша. Прыгнечаны ўспамінамі пра памерлую, напісаў толькі па памяці яе партрэт у Беатрыче. У 1870 годзе, калі нервовы стан Разеці часова ўмацаваўся, сябры пераканалі яго сваімі настойлівымі просьбамі даць згоду на той, каб пахаваны зборнік быў адрыты. Гэта і было выканана ў прысутнасці службовых асобаў, якія склалі пратакол небывалай падзеі. Шмат працы было патрачана на рэстаўрацыю рукапісу, які быў адноўлены дасканала.
Бачыў я, што свечкі дагараць хутка, але было мне вельмі цікава і не хацелася пакідаць пячору. Ці ўсведамляў Максім, што прыйдзе час і пра яго самога загаворыць вечнасць і выявіцца закон боскай гармоніі. Мусіць, здагадваўся, бо пісаў: «Калі ў ракавіну цёмную жамчужніцы упадзе пясчынка хоць адна, жомчугам патроху робіцца яна. Калі ў дух мой западзе і заварушыцца там кавалак грубага жыцця, у жомчуг звернецца ён сілай пачуцця». Мы слухалі уважліва, нас цікавіў лёс вершаў. Яны, як Данте, пабывалі на тым свеце, а потым зноў вярнуліся да людзей. Асноўная тэма санетаў Разеці — каханне. Ён сам жыў амаль выключна ў свеце пачуццяў і мастацкіх адчуванняў, і цэнтрам жыцця, сімвалам боскага пачатку свету было каханне, душа прыроды. Да культу красы ён зводзіў увесь духоўны свет чалавека. Усе праявы кахання, як у зямных прыхільнасцях, так і ў няясных пошуках вышэйшай красы, былі для яго аднолькава святыя. У санеце «Спадзяванні сэрца» паэт імкнецца спасцігнуць таямніцу кахання і кажа, што не адасабляе духоўную прыгажосць сваёй каханай ад прыгажосці яе цела, не аддзяляе яе ад сябе. Акрамя санетаў, паэтычны дар Разеці выявіўся вельмі ярка ў баладах, напісаных на тэму вечнай трылогіі «Кахання, жыцця і смерці». Лепшая з баладаў «Сястра Алена». У ёй адлюстраваўся звычайны прыём Разеці перадаваць падзеі і адчуванні не ў непасрэдным дзеянні, а адбітымі ў якім-небудзь іншым настроі, які ўяўляе поўны кантраст з асноўнай тэмай. Так паданне пра помсту пакінутай каханым дзяўчыны, якая паліць яго васковую выяву на марудным агні, каб загубіць гэтым ягоную душу, распавядаецца ад імя наіўнага дзіцяці. Ён дапытваецца ў сястры Алены, навошта яна плавіць воск. Ён бачыць бацьку ахвяры, перадае ягоныя мальбы і бязлітасныя адказы сястры, бачыць нарэшце самога каханка і трагедыю адплаты. І ўся гэтая змрочная драма абражаных пачуццяў перадаецца, набывае яшчэ большы трагізм, праходзячы праз бязвінную душу дзіцёнка, які адчувае нядобрае, але не разумее яго прычын. Разеці не дажыў да станоўчых водгукаў крытыкаў, якія паставілі яго ў адзін шэраг з лепшымі паэтамі стагоддзя. Ён паспеў паспытаць у апошні год жыцця толькі атруту несправядлівай крытыкі, якая згубіла ягоны арганізм. Разеці абвінавацілі ў разбэшчанай фантазіі, амаральнасці і заклеймілі як язву грамадства. Вершы Разеці ўражвалі сучаснікаў і нашчадкаў. Тут я не вытрымаў і засмяяўся. «Што такое? Ты таксама прынёс дымак голай кабеты?» — павярнуўся да мяне Ціхаміру. «Адкуль ён у мяне? Я проста падумаў, што вершы, якія 10 гадоў праляжалі ў труне разам з трупам, уражваюць ужо таму, што яны пабывалі на тым свеце. Ты б хацеў пазнаёміцца бліжэй з паэзіяй гэтага гатунку?» «А што значыць, шмат працы было патрачана на рэстаўрацыю рукапісу?» — падаў голас са сваёй перавернутай скрыні А. «Гэтыя вершы гнілі разам з целам». Мяне перасмыкнула. «А ўявіце сабе, які пах сыходзіў ад гэтага вершаванага зборніка». «Не ўяўляю», — заявіў Вася. «Не хочацца аб гэтым думаць». «А вершы чытаць хочацца?» «Мне шмат чаго хочацца». «А калі ўсе пачнуць рабіць тое, што ім хочацца?» «Жах!» — Вася паматаў галавою. «Сапраўды жах, бо жаданні ва ўсіх розныя», — сказаў Максім. «Жаданні адных супярэчаць жаданням другіх, а ў выніку трагедыя». Так, Разеці пажадаў пахаваць свае вершы ў магіле разам са сваім каханнем, а ягоным сябрам праз 10 гадоў захацелася іх пачытаць. Вершы не пахнуць? Грошы не пахнуць, аўтарытэтна паправіў мяне былы сусед па парце. Ты натураліст, зморшчыў нос Діадор. А я ўзгадаў, што ёсць тэмы, якія не прынята абмяркоўваць. «Паглядзіце, свечкі ўжо дагараюць», — сказаў я. «Дома нас чакаюць, ужо цёмна і холадна. Наступны раз назбіраем дроў і зробім вогнішча», — прапанаваў Вася. Пакінуўшы пячору, я глядзеў на навакольны свет па-новаму. Што гэта было? Зменлівая карціна свету і душы, адухоўлены краявід, у якім межы паміж аб'ектыўным і суб'ектыўным светам становяцца вельмі празрыстымі, адноснымі. На небе месяц устаў зялёны і хутка стане снегавым. Над лесам, дзе шапочуць клёны, у небе месяц устаў зялёны. Усё спіць, не бачыць свет стамлёны, што свецячы праз хмарак дым, у небе месяц устаў зялёны і хутка стане снегавым. Гэты верш Богдановича вельмі ўдала перадае трапяткі, трывожны, няўлоўны стан прыроды і душы, міг быцця. Калі мы пакідалі пячору, Вася сказаў: «У наступны раз», і ніхто не запярэчыў.
Значыць, наша першая сходка прайшла ўдала, а наперадзе наступная. Галоўнае, нам было цікава разам. Глава 15. Паслухмянасць. Жыццё яго было спакойным і дастаткова аднастайным. Гэтага, зрэшты, вымагала хвароба, якая ўжо ясна выявілася ў Яраслаўлі. Адам Богданович. Да мяне ў госці завітаў Ціхаміраў, відаць, меў што сказаць. А ў мяне на стале якраз ляжалі аповеды з рускай гісторыі Вадавозава. Адкуль яны там узяліся, не ведаю. Магу сцвярджаць адно, я іх не чытаў. Ціхаміраў доўга круціў кнігу ў руках, гартаў, разглядаў, толькі што не нюхаў. Потым нечакана рэзка адсунуў на край стала і сказаў: «У Расіі паўсюль ворагі». Якія ворагі? Розныя. Розныя? Ну, унутраныя і знешнія. А як іх адрозніць? Вельмі проста. Унутраныя ворагі — гэта студэнты, жыды і палякі, а знешнія — усе памежныя краіны. А хто так кажа? Шмат хто. Мой бацька, напрыклад. І ты з ім згодны? Відаць, няма ў гэтым свеце таго, у чым бы паміж намі была згода. Хіба што дыхаем адным паветрам. Я не ведаю, што можна адказаць на гэта, бо ніколі не меў падобных праблем. Паслухмянасць — адна з першых станоўчых якасцяў, у якіх мы практыкуемся з самага маленства. У раннім дзяцінстве паслухмянасць дае магчымасць пазнаць свет. Хто не ўмее падпарадкоўвацца, той ніколі не навучыцца загадваць. Але паслухмянасць бывае лёгкай толькі там, дзе ёсць любоў і давер. Паслухмянасць сыходзіць з любові. Тое ж самае наадварот. У каго ёсць паслухмянасць, у таго ёсць і любоў. Каго дзіця любіць, той і слухаецца з ахвотай. Той, хто хоча, каб яго слухаліся, мусіць выклікаць любоў і давер. Што ж паробіш, калі бацька Ціхамірава не выклікаў у свайго сына ні таго, ні другога? Усё ж такі дзіўна, як у адзін і той жа час у адным і тым жа месцы маглі сфармавацца такія розныя людзі, як наш настаўнік і бацька Ціхамірава. Дзіўна таксама, што Ціхаміраў старэйшы ў свае маладыя гады вёў дзённік. Што гэта было? Можа, неўсвядомленае і нерэалізаванае імкненне да мастацтва, якое вылілася ў ягонага сына ў захапленні тэатрам? А можа, гэты дзённік па сваёй сутнасці і прызначэнні быў бліжэй да тых жанраў, у якіх працуюць тайныя агенты палітычнай паліцыі? Дык як можна выхаваць паслухмянае дзіця? Доктар Карл Шмідт у лістах да маці аб фізічным і духоўным выхаванні яе дзяцей раіў: яго належыць прывучаць да паслухмянства строга паслядоўным і заўсёды роўным абыходжаннем з ім. Чаго не хочаце сёння, таго не жадайце і заўтра. Чаго не хацелі б заўтра, адмаўляйце ў гэтым і сёння. Будьце заўсёды цвёрдымі і нязменнымі ў вашых загадах, якія старайцеся выказваць спакойна, без раздражнёнасці. Вось галоўныя умовы выхавання дзяцей у паслухмянасці. З неаслабнаю строгасцю настойвайце на выкананні загадаў і забаронаў, асабліва калі дзіця робіцца старэйшым, бо яно паступова набывае духоўную моц і энергію. Не трэба ні загадваць, ні забараняць шмат чаго. Дзе закон шмат складовы, там і парушэнні разнастайныя. Разумееш, працягваў Ціхаміраў, усё ідзе да таго, што я магу парушыць галоўную забарону свайго бацькі. А якая з ягоных забаронаў галоўная? Ну якая? Ты хіба сам не ведаеш? Тое, што не дазваляе табе хадзіць у тэатр? Ты ж усё адно ходзіш. Хаджу, і ён гэта ведае, бо сочыць. Але што ён можа мне зрабіць? На ланцуг не пасадзіць, заўсім не ўсочыш. Ён пойдзе на паседжанне свайго любімага саюза Міхаіла Архангела, а я ў тэатр. Я даведаўся, гаварыў мне Ціхаміраў, што ў нашым тэатры вырашылі пайсці на эксперымент. Ты маеш на ўвазе тую пастаноўку, з-за якой вы з пасварыліся? Я ні з кім не сварыўся. Мне проста вельмі не спадабалася тое, што ён сказаў. А мне гэта вельмі баліць, бо я прымаю ўдзел у спектаклі. Што? Я не веру сваім вушам. Ты будзеш выступаць на сцэне? Канешне, калі сам спектакль адбудзецца. Ты добра падумаў? Я не толькі добра падумаў, але і бяру ўдзел у рэпетыцыях. Хто пра гэта ведае? Іншыя ўдзельнікі спектакля. Там, апрача мяне, ёсць іншыя непрафесіянальныя акцёры. А з нашых ты першы, бо я вырашыў табе сказаць. Усё роўна некалі трэба будзе адкрыцца. Я адчуў ледзь прыкметную дрыготку ў каленях. Адчуў, як кроў стукае ў скронях, і яе пульсацыя аддаецца ў вушах. Дзіўна. А мне зрабілася страшна за сябра, раптам узнікла нядобрае змрочнае прадчуванне. Але гэта быў толькі момант. Такі няўлоўны момант, які можа перадаць толькі паэзія. Максім быў здольны да адлюстравання падобных праяваў жыцця. Пад пяром Богдановича нараджаліся формы імгненнай фіксацыі думкі, самога працэсу яе нараджэння. Як птушка у гібкіх трасніках стралою думка мільганула,
і ўраз жа знікла, патанула, як птушка ў гібкіх трасніках. Ды ўсё ж душа яе пачула і ўжо пяе ў такіх словах, як птушка ў гібкіх трасніках стралою думка мільганула. Бацька цябе заб'е. Вось і ўсё, што здолеў сказаць я. Хто? Мой бацька? Ён не Тарас Бульба. Пры гэтым Ціхаміраў глядзеў у акно. Было ясна, што ён сам не верыць у тое, што кажа. Было ясна, што ён сам баіцца. Потым сабраўся з духам і глянуў мне ў вочы. Як ён мяне заб'е? Хіба што здасць у вайсковую вучэльню. У яго ў вачах застыў той сумны і задуменны выраз, з якім ён глядзеў у акно. Пачакай, я ўжо крышку прыйшоў у сябе, але спектакль можа не адбыцца. Гэта яшчэ не канчаткова вядома. А табе б хацелася? У ягоным голасе адчувалася непрыхаваная крыўда. Папраўдзе кажучы, хацелася б. Я баяўся усялякага роду канфліктаў і імкнуўся іх пазбягаць, што ўдавалася далёка не заўсёды. Я проста сказаў, што гэта яшчэ не канчаткова. Для мяне канчаткова. Я выступлю на сцэне, чаго б мне гэта не каштавала. Але твой бацька... Ціхаміраў падскочыў з фатэлі і нервова захадзіў па пакоі. Я ўжо дарослы самастойны чалавек. Я асоба. Было такое ўражанне, што ён пераконваў у гэтым не столькі мяне, колькі сябе. Я маю права на гэты ўчынак. Сцэна, маё прызванне, я гэта адчуваю. Самастойнай асобай ты станеш толькі тады, калі будзеш сам зарабляць грошы. Менавіта так, узрадваўся Ціхаміраў. Я ўжо атрымаю іх за сваю першую ролю. А якая ў цябе роля? Я буду выконваць ролю Кларына. Гэты Кларын, мусіць, быў каралём? Не, паяцам. Ціхаміраў вельмі часта здзіўляў мяне, бо спалучаў у сабе самыя супрацьлеглыя якасці. Мой сябра быў творчай натурай, але пры гэтым, як бы не адмаўляў ён сам гэтыя акалічнасці, усё ж заставаўся сынам свайго бацькі. Уся энергія, якая ў бацькі скіроўвалася на палітычную барацьбу са знешнімі і ўнутранымі ворагамі Расіі, у малодшага Ціхамірава пайшла ў іншае рэчышча, тэатральнае. Але упартасць і фанатызм былі ў бацькі і сына аднолькавымі. Я ўжо ў той час пачынаў задумвацца, як спалучаецца палітыка з мастацтвам, ці спалучаюцца яны наогул. Я ведаў, што праслаўлены сваёй жорсткасцю, разбэшчанасцю і дзікім норавам рымскі імператар Нерон выступаў у тэатры як акцёр. А перад смерцю, калі ўжо магіла была падрыхтавана і быў гатовы меч, кінуўшыся, на які Нерон мусіў скончыць жыццё самагубствам, 32гадовы імператар плакаў і лямантаваў, які вялікі акцёр памірае. Адам Богданович пісаў у сваіх успамінах: «Мне здаецца, што схільнасць да хлусні, рабаўніцтва, буйства, п'янства, хуліганства, безразборлівых палавых зносінаў, валацужніцтва тлумачыцца перш за ўсё спадчыннасцю. Выхаванне, якое б яно ні было, і асяроддзе, які б не быў яго культурны ўзровень, у межах жыцця пэўнай асобы мае не вырашальнае, а другаснае значэнне. Яны не змяняюць істотна спадчынных рысаў. Яны дапамагаюць хаваць вядомыя асаблівасці, да часу стрымліваюць іх трэніроўкай, але не могуць знішчыць іх цалкам. Сам насам у сваім інтымным жыцці альбо ў стане афекту, больш ці менш глыбока прыхаваныя ў падсвядомасці рысы характару, выныраюць вонкі. Для гэтага толькі трэба большая ці меншая ступень хвалявання ці ап'янення. Гэта значыць часовыя атрафіі стрымліваючых цэнтраў. Народ заўважыў гэтую асаблівасць і выказаў яе ў прыказках. Як ваўка не кармі, а ён усё ў лес глядзіць. Якое дрэва, такі клін, які бацька, такі і сын. І шмат іншага накшталт «паскаблі рускага, знойдзеш татарына». Трагікі Грэцыі таксама адзначалі спадчыннасць граху альбо злачынства, надавалі ім характар фатальнасці, Атрыт, Эдып. Гэтым тлумачыцца, што чалавек баіцца самога сябе ў пэўным стане і за сябе не адказвае. Я назіраў факты, якія ўражвалі. Вось вам настаўнік гімназіі. Чалавек з вышэйшай адукацыяй, казаў звышанай прамовы, любіў элегантна апранацца, у гасцёўнях выглядаў бліскучым кавалерам, карацей, здаваўся чалавекам высокай культуры. Але без дам ён брыдка словіў. Аднойчы, калі я гуляў з ім па садзе, дзе валялася пад дрэвамі шмат яблык і груш, ён, агледзеўшыся, з прыёмамі сапраўднага злодзея, пачаў хапаць, усё азіраючыся па баках, яблыкі і грушы, хутка набіваючы імі свае кішэні. Ясна, што, нягледзячы на знешні лоск, гэта быў варвар і прыроджаны злодзей, які не пазбавіўся сваіх зладзейскіх павадак. Але ж тое, што я кажу аб значэнні спадчыннасці, не мае абсалютна фатальнага характару. Усе дзеці нараджаюцца з рознымі ўнутранымі якасцямі і ўласцівасцямі. Як няма на дрэве двух зусім аднолькавых лістоў, так няма ва ўсім свеце двух аднолькавых людзей. Кожны чалавек больш ці менш арыгінальная асоба.
Бацькі павінны не ігнараваць здольнасці сваіх дзяцей, а развіваць і ўмацоўваць іх таленты, бо яны былі закладзены ў дзіця Богам. Адам Богданович пісаў пра свае ўзаемаадносіны з дзецьмі. Амаль кожны дзень я браў з сабой дзяцей на шпацыр у сады, летам на Волгу альбо за горад, у лес, у поле, звяртаў іх увагу на розныя з'явы ў жывой прыродзе, як набухаюць пад уздзеяннем цяпла і святла пупышкі на дрэвах, як развіваецца ліст, як з'яўляецца кветка, а з кветкі завязь і насенне, як зерніка з'яўляецца карэньчык і каліва, выганяючы лісток за лістком, як красуе і наліваецца колас, як птушкі звіваюць гнёзды, як выседжваюць птушанят, як кормяць, як даглядаюць малых на першых кроках іх самастойнага жыцця, як чмялі і пчолы збіраюць мёд, мурашы будуюць свае складаныя збудаванні, як з ікры выводзяцца апалонікі і іншае. Карацей, усё рабілася дзеля таго, каб абудзіць у дзецях жывую цікаўнасць да прыроды і развіць назіральнасць. Затым я браў па чарзе дзяцей з сабою ў паездкі на агляды і ацэнкі земляў. Часам яны былі вельмі працяглымі. Раён паездак ахопліваў у той час Ніжагародскую і Владзімірскую губерні. Я браў дзяцей з сабою, каб пазнаёміць з жыццём вёскі, паветаў і з жыццём фабрычных і заводскіх цэнтраў, з помнікамі старажытнасці, з прыгожымі месцамі на Волзе, Вязьме, на Вятлузе, П'яне і іншых. У Ніжнім, у Маскве і ў іншых гарадах я іх вадзіў па карцінных галерэях і музеях. Карацей, у справе выхавання я сыходзіў з жыцця, з жывых непасрэдных назіранняў, а не з кніг. Кнігі павінны былі сістэматызаваць і прывесці ў парадак, асэнсаваць тое, што давала жыццё. Адносна Максіма трэба сказаць, што з гадамі, паглынуты ўнутранай працай, ён усё менш і менш стаў цікавіцца паездкамі і ўжо ў яраслаўскі перыяд жыцця, 1908, на пытанне, ці не хоча ён са мною паехаць куды-небудзь, звычайна адказваў «не». Я цудоўна разумеў значэнне здароўя і фізічнага развіцця і рабіў усё магчымае, каб узняць і ўмацаваць гэты бок. Практыкаваліся і лёгкая гімнастыка, і кіданне камянёў і дыска. Я не перашкаджаў лазанню ні па дрэвах, ні па крутых берагах. Даваў ім у карыстанне слясарныя і сталярныя прылады, каб выпрацоўваліся карысныя навыкі і іншае. Але з гэтага боку я заўсёды дасягаў найменшага поспеху. Хутка ўсё гэта давялося спыніць з прычыны яўнага нездароўя, схільнасці да сухотаў, якая выявілася ў 12 гадоў. З гэтай прычыны даводзілася прымаць асаблівыя папераджальныя меры ў адносінах як да Максіма, так і да ягоных братоў. Апрача таго, што ім адводзіўся вялікі светлы пакой на сонечным баку, які часта праветрываўся, штогод яны праводзілі лета на дачы Расцяпіна, адна станцыя ад Ніжняга Новгарада, пясчаная мясцовасць, сасновы бор, Фралоўская, каля Кетава, першая прыстань па Волзе. Перыядычна рабіліся паездкі на Кумыс ва Уфімскую і Самарскую губерні і Крым для кліматычнага лячэння. Першая паездка адбылася ў 1900 годзе не столькі ў інтарэсах Максіма, які да таго часу не выяўляў ніякіх трывожных сімптомаў, колькі ў інтарэсах яго старэйшага брата Вадзіма, у якога ўжо ўздуліся залозы. Максім таксама піў кумыс, але мала. Мы жылі ў вёсцы Кара-Якупава, каля станцыі Чышмы ў Уфімскай губерні, у вялікай башкірскай хаце. Цалюткі дзень у стэпе дзеці высочвалі сусліка ў іхніх паходах гуртам па здабычу, сцяпных птушак, збіралі срэбны кавыль з пяшчотнымі вусікамі, кветкі і ягады, альбо блукалі ў раскошнай абалоне ракі Дзёмы, так паэтычна апісанай Аксакавым. Збіралі цудоўныя разнакаляровыя касачы і клубніцы, прыглядаліся да валтузні стракатых птушак у хмызах і прыслухоўваліся да іх няўмоўкнага шчабятання і спеваў наперабой. Беручы прыклад з Аксакава, мы спрабавалі лавіць рыбу, але нічога з гэтага не выходзіла. Ні ў мяне, ні ў дзяцей не было для гэтага цярпення. Не дапамог нават мастацкі талент Аксакава, якога я тут чытаў дзецям у голас урыўкамі, і яго ўспаміны і дзіцячыя гады багрова ўнука. Я амаль заўсёды быў з дзецьмі і імкнуўся паказаць ім стэпавае жыццё ва ўсіх выглядах. Зранку і ўдзень, вечарам і ноччу, і ў ціхі сонечны дзень, і ў буру, якія былі тут асабліва велічныя. Хадзілі мы і па перадгор'ях Урала, назіралі цяжкія напластаванні вапнякоў у выглядзе роўных гладкіх плітаў, з-пад якіх дзе-нідзе прабіваліся крыштальнай чысціні крыніцы, якія падалі каскадамі з тэрасы на тэрасу і месцамі ўтваралі вялікія азёры. Зверху яны здаваліся бліскучымі пацеркамі, нанізанымі на шнурок. А па іх берагах было столькі каляровага гарошку розных колераў і адценняў. Якія вытанчаныя букеты мы складалі з гарошку розных колераў. Туды мы ехалі толькі на параходах па Волзе, Каме, Белай, а дамоў па чыгунцы да Самары, а затым параходам.
Другая паездка мела месца ў 1904 годзе ў Белебей па Самара-Златавустаўскай чыгунцы разам з братам Вадзімам. Я толькі адвёз іх, уладкаваў на кватэры і наладзіў дастаўку кумысу і харчавання. У Белебеі жыў у той час мой сябра доктар Сямакін, з якім я пасябраваў у гародні. Ён жа лячыў і маці Максіма, і ён жа прысутнічаў пры яе смерці. Гэта быў высокаадукаваны, добры, цудоўны чалавек, як і ягоная жонка Марыя Александраўна, рэдкая па дабрыні, розуму і прыгажосці жанчына. Да таго ж выдатная спявачка з прыемным кантральта. На іх догляд я і пакінуў сваіх дзяцей, цалкам упэўнены, што яны заменяць ім бацьку і маці. І, канешне, я не памыліўся. Аднак трэба сказаць, што год быў дажджлівы і кумысу пілося мала, так што дзеці зусім мала прыбавілі вагі, штосьці каля 5-7 фунтаў. Штодзённыя кантакты з такой высокаадукаванай музычнай сям'ёй, зразумела, не прайшлі для Максіма без следу. Ён у той час лячыўся толькі прафілактычна, нічога трывожнага ў стане яго здароўя не было, і ён яшчэ не страціў жыццярадаснасці свайго дзяцінства, быў усё такім жа вясёлым, смяшлівым, са схільнасцю да жартаў і здольнасцю ва ўсім знаходзіць смешнае. А разам з тым у ім ужо абуджалася крытычная жылка, любоў да супярэчнасці і спрэчкі. Я гэтага не ўхваляў у сваіх дзецях, каб не развілося ў іх заўчасна пошлае і невыноснае рызанёрства. Але з добразычлівым Сямакіным, які да ўсяго ставіўся памяркоўна і кожны дзіцячы ўчынак сустракаў з лагоднай усмешкай, можна было дазволіць сабе рознае. Пасля Сямакін пераказваў мне шмат спрэчак і своеасаблівых меркаванняў Максіма і яго старэйшага брата Вадзіма, таксама вялікага аматара паспрачацца, але дэталі я ўжо не памятаю. Пра адносіны з бацькамі даводзілася гаварыць і з Максімам. Ён казаў мне: «Ведаеш, майму бацьку часта даводзіцца бываць у камандзіроўках па банкаўскіх справах. Ён заўсёды, калі была магчымасць, браў каго-небудзь з нас з сабою, каб свет пабачылі. Найбольш любіў ездзіць Вадзім. Паглядзіце на Вадзіма, як ён любіць паездкі», — казаў нам бацька. Я сказаў, што таксама люблю дарогу. Максім згодна кіўнуў, значыць, таксама любіў падарожжы. «І шмат цікавых людзей бачылі вы?» — спытаў я. Людзі заўсёды выклікалі ў мяне найбольшы інтарэс, а мяне заўсёды вадзілі па музеях, тэатрах ды па галерэях, паказвалі помнікі архітэктуры, мяне ж вабілі цікавыя сустрэчы. У дарозе сустракаліся нам самыя розныя людзі, казаў Максім. А ў розных людзей погляды розныя. Бацька імкнуўся навучыць нас бачыць красу ў людзях і навакольным асяроддзі. А яшчэ ведаеш што? Што? У дарозе яшчэ часта можна пачуць быль, праўдзівую гісторыю. Вельмі цікава. Ёсць людзі, якія з уласнага вопыту выводзяць цэлыя філасофскія сістэмы. Ёсць свае чары ў такім аповедзе, пачутым на палубе парахода. З капітанскага мосціка пачуецца кароткая каманда. Каля борта зашуміць і ўспеніцца вада, ажывуць размовы, і зноў падспакоены гул машыны і шум параходных колаў агорнуць душу няясныя, але ціхія мілыя думы. Мяне яны ўжо даўно ўзялі ў палон. Праўда, поруч са мной на палубнай лаўцы сядзіць, без перастанку гаворачы папутчык, который гадзіны 2 назад запытаўся аб якой драбніцы, завёў гутарку і аж дасюль не можа стрымацца. Але я нядбала слухаю яго мову, я яшчэ горш бачу ў цемні яго твар. Толькі калі ён падносіць запаленую сярнічку да папяросы, укрываючы яе ад цёплага вецерка рукамі, агністае святло залівае яго далоні і твар, пальцы па краях робяцца празрыста-чырвонымі, і з негустога мроку выступае чорная бародка, вусы, храшчаваты нос і карыя хваравіта-бліскучыя вочы. Гавора ён ёмка, шпарка, як чалавек, который нагаладаўся па гутарцы. Я не спыняю яго, мне зусім не хочацца размаўляць, бо Волга закалыхала мяне, і такімі далёкімі, не торкаючымі сэрца зрабіліся самыя гарачыя словы. А добра, што чалавек навучыўся скрозь бачыць красу. Аб гэтым я многа думаў, жывучы на рымскім краі, бо і там я пабываў. Які такі наш нарымскі край, казаць не буду, бо і самі, пэўна, добра ведаеце. Адно толькі скажу, ночы там доўгія, цёмныя, безмесячныя, цягнуцца, і, здаецца, канца ім няма, але і ў дзень прыемнага мала. Снег. Адзін снег навокал, куды ні глянь, усё снег ляжыць, да яшчэ да таго ж з неба валіцца. З раслін адны толькі скарлючаныя бярозкі спатыкаюцца. Праўда, летам яшчэ мох ёсць, а к восені журавіна паспявае, але гэтулькі тады тут рознай машкары з'явіцца, што і лету не рад будзеш. Ледзь-ледзь не з'ядае на чалавека. Цяжкае, прыкрае там жыццё. А іншы раз нават страшна робіцца, так ясна бачыш усю сваю бяспомачнасць перад суровай зямлёй. І розныя думы спакою не даюць. Усё маячыцца тыя часы, калі калматы чалавек хадзіў па беднай непрыветнай зямлі і патроху на працягу доўгіх 1000 лет рабіўся з чатырохногага двуногім.
Перарабляўся ён, падвышаў свой розум, а разам з тым павінна была расці ў яго ў душы бяскрайняя, трывожная нуда, бо зямля наша сувора, жорстка, невясёла, і так не цвёрда на ёй існаванне чалавека. Неглыбока ўвайшлі ў зямлю яго карэнні. І калі чалавек спатыкаўся з якой-небудзь нястрыманай і грознай сілай зямлі, которая вось-вось прыдушыць яго, зламае, растопча, тады чуццё гэта з цёмнай глыбіні душы прасачвалася ўгару, залівала мазгі, ахапляла ўсяго чалавека, і ён... што ён мог зрабіць? Хіба толькі, згадаўшы свой даўні звярыны звычай, станавіўся на ўсе 4 лапы і пачынаў выць, вось як ваўкі выюць. Але гэткія здарэнні на кожным кроку яму спатыкаліся, а не мог жа ён жыць у вечным спуду, у вечнай нудзе. Павінен жа ён быў даць сабе якую-небудзь раду. А калі так, дык што ж гэта за рада была? Адказ знайсці дужа цікавы, бо і сучасны чалавек тое самае пачуванне павінен мець. Няхай сабе ў самым падполлі душы, а ўсё ж такі жыве яно ў нас. Гэта, як той казаў, спадчына, пакінутая нам ад прадзедаў. Да не так ужо стала трымаемся мы на зямлі, а яна ўсё тая ж, важкая, жорсткая, цёмная. Вось якія думы снаваліся ў мяне ў Нарыме. Там жа я і адказ да іх знайшоў. Здарылася гэта зімою. Прыехаў да нас шаман, каб у гаспадара юрты дачку ад хваробы адратаваць. Памірала ўжо яна. Дзеля гэтага прыезду ўсе выпілі, і гаспадар і гаспадыня, і хворая. Нават малыя дзеці сербанулі, а шаман гэты, ведама, найбольш ад усіх. Аднак, нягледзячы на выпітае, нуда ўсіх брала. Дзень выдаўся ветраны, мяцельны. Стаяць 3 нашыя юрты ў снегавой пустэлі, а навокал усё бушуе. Ні праходу, ні праезду няма. Замяце нас завірухую, замёрзнем мы ці што. Ратунку не будзе ніадкуль. Кепска. Не той, каб страшна было. Не, ужо да ўсяго звыклі мы. А так нешта ўнутры пачынала пасасваць. А тут яшчэ хворая стогне. Толькі гляджу я, устаў шаман, узяў свой бубен, без бубна ён кроку не ступіць, ударыў яго і запяяў. Доўгую такую дзіўную песню зацягнуў. Ні складу ёй, ні ладу не было, але затое сэнс яе дужа цікавы. Казалася ў гэтай песні аб тым, што зямлі, лепшай ад нарымскага краю, ува ўсім свеце нідзе не спаткаць. Чаго тут толькі не ёсць, мох сцеліцца, журавіны аж не абабраць, нават бярозка і тая расце. У рэках рыба водзіцца, штогод 2 разы птушкі вялікімі чародамі праносяцца. Самае ж галоўнае — вазацкія сабакі і алені. Іх шаман асабліва старанна рассмакаваў. Ну, тут шмат яшчэ чаго ў гэтай песні было. Нават і на тое шаман не забыўся, што вось незадоўга Іван Матвеіч, скупшчык тутэйшы, прыедзе, гарэлкі і тытуню прывязе. Коротка кажучы, з якога боку не падхадзі, усё на рымскі край неспадзявана добры. Гляджу я, шаман ад песні больш, чым ад гарэлкі сп'янеў. Усе павесялелі. Гаспадар нават з нейкай пагардай на мяне ўзіраецца. Бач, значыцца, якая наша старонка. І здалося мне тады, што я на адзін з найвялікшых каранёў красы натрапіў. Здалося мне, што пачуццё красы вытварылі сабе людзі таму, што былі змучаны і запужаны суворай зямлёй. Вытварылі, каб пазбыцца няяснага, але бяскрайняга, усю душу запаўняючага смутку. І тады лягчэй стала ім жыць, бо зямлю яны бачылі прыгожай, а не такою, якой яна сапраўды ёсць, не жорсткай і грознай, і бязмерна моцнай, гатовай кожную мінуту прыціснуць бяспомачнага, жалкага чалавека, сказіць яго, расплюшчыць, растаптаць, ад которой не ўкрыйся, не схавайся, не абаронішся. І не беднай, важкай і цёмнай бачылі яны яе, не той злой мачыхай, што прысудзіла ім цяжкае невясёлае жыццё. Не, бачылі яны яе ў пералівах барваў і згукаў, цешыліся гэтым, самыя грозныя з'явішчы прывучыліся бачыць самымі пекнымі, і знікаў у іх душах жах і ўхадзіў кудысь у падзямельныя норы душы, каб толькі зрэдку, гады ў рады, выходзіць адтуль і наганяць смутак на чалавека. Звычайна, не адзін толькі важкі сум прымушаў людзей вырабляць пачуццё красы, і не адразу вырабілася яно. Але я ўпэўнены ў тым, што тут крыецца адзін з самых тлустых і цікавых каранёў гэтага пачуцця. А вы як думаеце? Не, гэта не зусім так, адклікнуўся я. Прыгледзьцеся, напрыклад, да паэзіі, і вы пераканаецеся, што народы некультурныя і нават напаўкультурныя не бачылі ў прыродзе ніякай красы. Перагарніце хаця б велізарнейшую Іліяду або Адысею. Там вы знойдзеце шмат вершаў аб красе розных людзей, учынкаў, рэчаў, а аб красе зямлі, бадай што, ні слова няма. Амаль тое ж самае і ў рымскай паэзіі. Толькі ў часы так званага адраджэння людзі навучыліся бачыць у зямлі красу. Значыцца, сотні і тысячы год жылі людзі, не закрываючы ад сябе красой усю беднасць і суворасць зямлі.
А калі вам паверыць, дык яны павінны былі ўсе звар'яцець і перадушыцца. Што ж вы скажаце аб гэтым? Хат, адмахнуўся ён рукой. Я ж кажу вам, што не адразу вырабілася ў чалавека ўменне бачыць у прыродзе красу. Вось вы і час паказалі, калі яно развілося досыць поўна, пару адраджэння. А што да грэкаў, которые не маглі ўкрыць ад сваіх вачэй красою жах зямлі, дык затое ж паміж іх узрасла вера ў нестрыманую моц сляпога адвечнага кона. Усе грэцкія трагедыі, лепш ад которых не было ні раньш, ні пазней, усе яны кажуць аб адным, як гэты кон нішчыць волю і сілы чалавека, як ламае іх быццам тонкія пруцікі. Цяпер мы не бачым зямлю страшнай, а бачым яе прыгожай, і таму ў нашай трагедыі няма кона. Ва ўсіх нашых драмах, раманах, апавяданнях трагізм тоіцца не за чалавекам, а ўнутры яго, у тых цёмных дзікіх сілах, которые ён калісьці скарыў, заціснуў падзямеллі душы, забыўся на іх і з жахам згадвае толькі тады, калі яны раптоўна прарвуцца, заліюць сабою мазгі, затуманяць розум, зніштожаць адпор волі, кінуць чалавека ў брудныя шалёныя ўчынкі. Кажучы гэта, мой сусед ужо не сядзеў. Як чорная мара стаяў ён перада мною, а чырвоны кончык папяроскі ў яго руцэ рабіў сярод цёмнага паветра шырокія агнявыя кругі. Але гутарка наша, ўжо зацікавіўшая мяне, так і не дайшла да канца. Гулка загудзеў параход, забеглі матросы, ажывілася публіка. Мы аглянуліся. На высокім змрочным берагу чорным зломам падымалася званіца, свяціліся аганькі, віднеліся 2-3 чырвоныя плямы, бартавыя ліхтары параходаў, стаяўшых тут у прыстанях. Гэта быў Яр, горад, у которым майму падарожнаму трэба было сысці. Мы развіталіся. А ты што, на самай справе лічыў грэкаў і рымлян народамі некультурнымі і напаўкультурнымі? Пацікавіўся я ў Максіма. Ён няпэўна паціснуў плячыма. Вельмі мяне гэта здзівіла. Нават Адам Богданович пісаў пра свайго сына. Грэцкіх паэтаў, асабліва Анакрэона і Феакрыта, чытаў у перакладах і ў арыгінале, вывучаў самастойна грэцкую мову, а лацінскую ён вывучаў у школе і ведаў яе прыстойна. Глава 16. Творчасць. Вы кажаце мне, што душа ў паэта, калі спараджае ён дзіўныя вершы, нябесным агнём абагрэта, і ў час той між люду ён першы. Ах, дзякуй вам, дзякуй на гэтай прамове. Душа моя, пэўна, шчаслівай была бы, калі б я не ведаў, панове, што пекна спяваюць і жабы. Максім Богданович. Я вырашыў напісаць верш. А што тут такога? Пішуць жа іх неяк. А чаму я не магу? Я ўзяў новы сшытак і аловак, сеў у фатэлі, паклаўшы сшытак на калені, і задумаўся. Натхненне не прыходзіла, замест яго з'яўляліся розныя думкі. Добра было б напісаць верш. Я б мог паказаць яго Варвары. Мінулы раз на музычнай вечарыне я чытаў ёй пераклады Верлена па памяці. Яна зразумела, што я знаўца паэзіі і зацікавілася. Вось каб зараз я б змог тады паказаць ёй свой уласны верш. Мог бы, каб мяне яшчэ раз запрасілі ў госці. А калі не запросяць, навошта я тады вершы складаю? Я паматляў галавой і перасеў за пісьмовы стол, сшытак і аловак ляжалі перада мною. А сам я ўтаропіўся ў акно. Пад вокнамі хадзілі людзі. Ці няма сярод іх знаёмых? Можа, Варвара пройдзе міма майго дома? Тады я выскачу і даганю яе. А калі яна будзе не адна? А з кім яна можа быць? Аловак і сшытак чакалі. На якую тэму мне пісаць верш? Напэўна, пра прыроду. Ці я ведаю пра нешта іншае, больш цікавае і прыгожае? У чым шукаць красу? Пачыналіся творчыя пакуты. А між тым, у саміх маіх узгадках пра Варвару было тое, чаго я не заўважаў. А Максім Богданович быў здольны для пачуццяў знаходзіць стройныя, дасканалыя вершаваныя формы. Мне доўгае расстанне з вамі чарней ад вашых чорных кос. Чаму ж нядобры час прынёс мне доўгае расстанне з вамі? Я пабляднеў ад горкіх слёз, і трыалет пачаў словамі: мне доўгае расстанне з вамі чарней ад вашых чорных кос. А мне ўсе мае думкі пра Варвару здаваліся недарэчнымі. Я гнаў іх, бо яны перашкаджалі мне ў творчых памкненнях. Максім мог знаходзіць красу ў любой праяве жыцця. Калісь глядзеў на сонца я. Мне сонца асляпіла вочы. Ды што мне цемень вечнай ночы, калісь глядзеў на сонца я. Няхай усе з мяне рагочуць, адповедь вось для іх мая. Калісь глядзеў на сонца я. Мне сонца асляпіла вочы. Надвор'е было цудоўнае, і я вырашыў пайсці на свежае паветра, на Волгу. Хто ведае, можа, там народзіцца мой першы верш. Усім вядома, вялікія рэкі натхняюць на вялікія думкі, а Волга такая вялікая.
Усе лаўкі на бульвары былі занятыя. Месца, канешне, пры вялікім жаданні можна было знайсці. Напрыклад, прыткнуцца каля няпэўнага ўзросту гувернанткі, якая беспаспяхова пераконвае сваіх выхаванцаў не крычаць так моцна. Хапае месца і для 2 кабетаў сталага веку з карункавымі парасонамі ад сонца. Парасоны складзеныя, бо сонца няма. Можна прысесці і каля 3 гімназістак, якія абмяркоўваюць штосьці сваё дзявочае. Толькі ж не спадабаецца ім, відаць, тое, аб чым яны гавораць, не прызначана для чужых вушэй. Не ў пячору ж імісці, каб пазбегнуць цікаўных. А вось глуханямы, жэстыкулюе, падыходзіць да гімназістаў-старшакласнікаў. Ці не прапануе ён ім фотакарткі накшталт той, што Вася прыносіў у пячору. Не паспеў прыйсці на бульвар, як сустрэў знаёмых. Ужо крычаць, што новага, а новае тое, што не знаходжу сабе месца. Толькі на першы погляд здаецца, што месца хапае ўсім. А на самай справе маладому чалавеку, які сабраўся пісаць верш, няма куды падзецца. Я спусціўся да вады. Тут мяне наведала новая ідэя — напісаць пра тое, што вакол мяне. Так нарадзіліся першыя радкі, якія я занатаваў з сшытку. Гараць ліхтары на бульварах, дзяўчаты гуляюць па парах. Але ў гэтым вершы, які ў цэлым здаваўся вартым існавання, мне не падабаўся множны лік слова «бульвар». Чаму па бульварах? А таму што па парах. Але бульвар быў адзін. А што значыць па парах? Дзяўчаты гуляюць па парах са сваімі сяброўкамі ці з хлопцамі. Я напісаў вершык, у якім сам не быў здольны разабрацца. А як жа вынесці яго на суд чытачоў, удзельнікаў 3 глобусаў, ці паказаць Варвары? Трэба паспрабаваць стварыць штосьці містычнае, цьмянае, малазразумелае. Тады ў тых, хто будзе чытаць альбо слухаць, не з'явяцца дурныя пытанні. А калі з'явяцца, на іх можна будзе не адказваць, права аўтара. Так я вырашыў напісаць містычны верш пра навакольнае асяроддзе. І вось што атрымалася. Рэчка дыміцца цьмяная, месяц застыў у вадзе. Маленькі хлопчык-тапелец, босы бяжыць па траве. Не хапала ў ім пачатку, але я падумаў, што для першай творчай спробы дастаткова нядрэнна атрымалася. Гэтыя 4-радкоўе я таксама занатаваў. Цяпер можна будзе пачытаць яго сябрам у пячоры. Толькі наўрад ці эфект будзе большы, чым ад прынесеных Васем фатаграфічных картак. Але ж усё адно я быў задаволены. Вярнуўся на бульвар, вось тут і адбылося тое, аб чым я думаў. Я сустрэў Варвару. Яна была не адна, а з сяброўкаю. Толькі што народжаныя вершаваныя радкі дадалі мне смеласці. Я падышоў да дзяўчат і прывітаўся. Варвара ўзрадавалася, пабачыўшы мяне. Гэта была шчырая і непрыхаваная радасць. Збоку можна было падумаць, што мы знаёмыя даўно, а мы ж бачыліся ўсяго толькі 1 раз на музычнай вечарыне. «Вы, напэўна, былі на дадатковых занятках?» — сказала Варвара. «На занятках? Не, ні ў якім разе, чаму вы так падумалі?» «Даруйце», — дзяўчына кіўнула на сшытак, «але, пабачыўшы вас з гэтым, я вырашыла, што вы ўзмоцнена рыхтуецеся да іспытаў». «Да іспытаў? Ды я наогул забыўся, што гэта такое. Я быў цалкам паглыблены ў новае жыццё, дзе таксама існавалі іспыты, але яны не мелі нічога агульнага з тым, пра што гаварыла Варвара. Адзін з іх я толькі што здаў. І здаў, як мне здавалася, паспяхова. У гэтым сэнсе Варвара, пэўна, мела рацыю. Можна было сказаць, што я ішоў з дадатковых заняткаў. Я проста гуляю. Вось і ўсё, што адказаў я. Мы таксама. Няспешна мы ішлі па алеі. Нецярпліва пазірала ў мой бок сяброўка Варвары. Відаць, здзіўлялася, чаму Варвара нас не прадстаўляе адно адному. І я ведаў, па правілах трэба было. Толькі не падумаў я пра тое, што ў моманты ўзрушэння чалавек часта забываецца на правілы этыкету. Ды я сам забыўся на сваю абачлівасць, пачуцці перапаўнялі мяне да краёў. Вось на гэтым уздыме я і вырашыў усіх здзівіць. І ў мяне не было нават ніякіх думак адносна таго, чым гэта можа скончыцца. Я рэзка спыніўся, і дзяўчаты мусілі зрабіць тое ж. «Угадайце, што ў мяне ў руцэ?» — сказаў я з зусім новымі для сябе інтанацыямі, дэманструючы сшытак. «Сшытак?» — адказала сяброўка Варвары, з якой мы пакуль што не былі знаёмыя. «А ў сшытку?» Трэба адзначыць, што сваімі паводзінамі я здзіўляў перш за ўсё самога сябе. Адкуль што ўзялося? Яшчэ сёння зранку я не ведаў, як паводзіць сябе пры сустрэчы з Варварай. Але сустрэча адбылася, і я паводжу сябе свабодна і рашуча. Дзяўчаты глядзяць на мяне з захапленнем. Я валодаў сітуацыяй. Я заінтрыгаваў 2 сябровак, якія выйшлі на бульвар, не разлічваючы на нечаканасць, але сустрэліся з ёй. Я атрымаў сшытак з выглядам фокусніка і пасміхаўся. «Можа, у вас там нешта такое?» — з хітрай усмешкай сказала сяброўка Варвары. «На што маладым дзяўчатам глядзець нельга?» «А на што нельга глядзець маладым дзяўчатам?» «На рознага роду непрыстойнасці». «Непрыстойнасці?
Я ўзгадаў адразу кабету з фотакарткі. Манерна адстаўленая ножка, карункавыя панталоны, калматы кілім. Мільгануў за дрэвамі выразны твар глуханямога. Ягоныя рухі былі ўпэўненымі, вось бы каму выступаць на сцэне. Што ён ходзіць тут? Прапануе свой тавар? Няўжо дзяўчатам таксама? А што ж ён прадае ім? Я сумеўся. Не звяртайце ўвагу на Тацяну, выратавала мяне Варвара. Яна сваімі пытаннямі часта заганяе людзей у тупік. Тыя, хто даўно ведае яе, ўжо звыкліся. Ах, значыць, вас клічуць Тацяна. Так, Тацяна правяла рукою па сваіх белых, як пясок, валасах. Менавіта так клічуць мяне, бо Варвара чамусьці не палічыла патрэбным нас пазнаёміць. Я назваў сваё імя. «Вернемся да вашага сшытка», — сказала Тацяна. «Ці ўяўляе ягоны змест цікавасць для нас?» Новая нечаканасць. Чаму я вырашыў, што мая творчасць зацікавіць іх? «Давайте праверым», — прапанаваў я, але сшытак не паказваў. Я супакоіўся, бо прыдумаў новую гульню. «Пакажыце». Не адразу, бо самі сказалі, а раптам не цікава. Варвара сёння нагадала пра іспыты. І я хачу задаць вам некалькі пытанняў. Я павярнуўся да Тацяны і падкрэсліў, вельмі прыстойных пытанняў. Толькі вы не думаеце доўга перад тым, як адказаць. Кажыце адразу. Гэта гульня? Нешта накшталт гульні. Назовем яе дыялогі. Згодныя? Сяброўкі пераглянуліся. «Пагуляць у дыялогі», — перапытала Варвара. Я ведаў сэнс такіх перапытванняў, яны даюць час і магчымасць падумаць. Мы не супраць. Такім быў канчатковы адказ. Пытанне першае да Варвары. Ці адчуваеце вы сябе дарослай? Не ведаю. Не адчуваю. А вы? Мы дамовіліся, што пытанні буду задаваць я. Тады гэта не дыялогія, а допыт, сказала Тацяна. Гэта не допыт, а гульня. І наступнае пытанне да вас. Ці лічыце вы, што толькі дзеці захапляюцца гульнямі? Ні ў якім разе. Я так не думаю, інакш бы вы не згадзіліся адказваць на мае пытанні. Так. А яшчэ я думаю, што людзі да самай смерці не перастаюць гуляць у гульні, толькі яны называюць гэта інакш. Палітыкай, мастацтвам, каханнем. Каб мы не згадзіліся гуляць у дыялогіі, то ўсё роўна гулялі б у іх. Мы б не ішлі моўчкі па бульвары, мы б гаварылі паміж сабою. А ці ж гэта не дыялогі? А што скажаце вы? Павярнуўся я да Варвары. У кожнага свае гульні. Не ўсе з аднолькавым захапленнем могуць гуляць у адно і тое ж. Адзін схільны да адной гульні, другі да другой. Гэта закладзена ў прыродзе чалавека. Тое самае тычыцца хлопцаў і дзяўчат. Для тых і іншых павінны быць свае гульні. Ёсць, канешне, шмат агульных, але так і мусіць быць, бо ў жыцці мужчыны і жанчыны ідуць не супрацьлеглымі шляхамі, а толькі па двух баках аднаго і таго ж шляху, і часта паказваюць адно аднаму дарогу. Але ж усё адно малыя дзяўчынкі гуляюць з лялькамі, а хлопчыкі з шаблямі. Але і хлопчыкі і дзяўчынкі гуляюць з мячыкам, перабіла яе Тацяна. І мужчыны, і жанчыны захапляюцца жывапісам, музыкай і літаратурай, падхапіў я. Таму я сёння ўпершыню склаў верш і занатаваў яго ў гэтым сшытку. А вы, калі хочаце, можаце ўзяць і прачытаць. Як цікава. А я думаў, што некаторыя дзяўчаты і жанчыны лічаць быць паэтам сорамна. Але ж вы не паэт, вы самі сказалі, я сёння ўпершыню напісаў верш. Сшытак быў перададзены дзяўчатам. Я прасіў іх, каб яны не чыталі верш пры мне, а толькі дома. Для мяне іх думка мела вялікае значэнне. Ці будзе мець мой твор уплыў на ўражлівыя дзявочыя душы? Адам Богданович пісаў пра сваю першую жонку, маці Максіма. Яна шмат чытала. Яе лісты ўражвалі трапнасцю назірання і сакавітасцю мовы. Адзінае напісанае ёй апавяданне паказвае, што яна валодала выяўленчым дарам, а пры гэтай мове з яе магла б атрымацца выдатная пісьменніца. Неабходна адзначыць яшчэ адну рысу. Надзвычайны, часам пакутлівы натуралізм уяўлення. Не толькі Дастаеўскі мучыў яе хваравітай яркасцю перажыванняў, асабліва сон Свідрыгайлава, але нават чытаючы сацыялогію Спенсера, дзе праводзіцца аналогія паміж фізіялагічным арганізмам і грамадскім, яна так яскрава уяўляла ў чалавекападобных формах нейкую пачвару, галаву якой складаюць літаратары і навукоўцы, у грудзях корпаюцца паэты, у нагах снуюць рамізнікі, машыністы і іншыя, машыны, цягнікі, тэлеграф. Яна прыходзіла ў жах ад гэтага жудаснага стварэння сваёй фантазіі, і я толькі жартам мог прагнаць гэтую мрою. Я ішоў і думаў пра тое, што яшчэ не раз буду сустракацца з дзяўчатамі, што наперадзе мяне чакае шмат добрага і цікавага, я абавязкова даб'юся поспеху ў жыцці і будуць мяне любіць. Такі настрой цудоўна перададзены ў вершы Максіма. Я хацеў бы спаткацца з вамі на вуліцы, у ціхую сінюю ноч і сказаць: бачыце гэтыя буйныя зоркі, ясныя зоркі Геркулеса?
Да іх ляціць наша сонца і нясецца за сонцам зямля. Хто мы такія? Толькі падарожныя, папутнікі сярод нябёс. Нашто ж на зямлі сваркі і звадкі, боль і горыч, калі мы ўсе разам ляцім да зор? Я ішоў дамоў, а па дарозе ўяўляў, як павяду дзяўчат пакручастай сцежкай, а яны не будуць ведаць, куды мы ідём. Так, мы будзем ісці адным шляхам, але я буду правадыром. Яскрава бачу, як прывяду Варвару з Тацянай у пячору, як будуць уражаны мае сябры. Але раптам я спыніў сябе. Ці варта гэта рабіць? Ці не для таго ствараюцца тайныя саюзы, каб заставацца тайнымі? Што будзе з глобусамі, калі кожны правядзе туды тых, каго палічыць патрэбным? Сяброў, братоў, сёстраў, бацькоў? Не, так не павінна быць. Сябры майго сябра не мае сябры. Нічога сабе, я таксама такі канспіратар. Спадабаліся мне дзяўчаты, і я ўжо гатовы рассакрэціць таварыства. Не, ніколі ў жыцці. Няхай лепш усе застаюцца недасведчанымі і толькі бачаць плён нашага самаўдасканальвання, захапляюцца і здзіўляюцца. Але ж калі думка прывесці старонніх людзей у пячору прыйшла ў галаву мне, то цалкам верагодна, што яна магла з'явіцца яшчэ ў некага. Трэба нешта рабіць. У нашага саюза няма ніякіх праграмных дакументаў, варта скласці нейкі статут, збор правілаў і законаў абавязковых для выканання. Я прыспешыў крок, бо вырашыў зайсці яшчэ да Ціхамірава, каб пагаварыць з ім на гэтую тэму. Чаму менавіта да яго? Бо было ўжо дастаткова позна. Я б, канешне, мог зайсці да Максіма, але ў таго было шмат малых братоў, а месца, каб спакойна пагаварыць, не было наогул. У Діадора таксама вялікая сям'я. Я ішоў да яго, каб абмеркаваць арганізацыйныя пытанні, а прыйшоўшы, даведаўся, што жыццё ёсць сон. Глава 17. Жыццё ёсць сон? Будзем жыць у Люцылі так, каб наша жыццё, як каштоўная рэч, займала няшмат месца, але каштавала дорага. Сенека, лісты да Люцылія. Паглядзі, што ў мяне ёсць. Ціхаміраў пацягнуў мяне ў свой пакой. Я чамусьці адразу вырашыў, што ён таксама напісаў вершы і цяпер хоча пахваліцца. Пакуль ішлі доўгім цёмным калідорам, я паспеў пашкадаваць, што аддаў свой сшытак дзяўчатам, але хутка супакоіўся, паўтарыў вершы пра сябе і пераканаўся, усё цудоўна памятаю. Вось, ён даў мне невялікую кнігу ў мяккім пераплёце. Што гэта? Пачытай, што на вокладцы напісана. Перажыткі старажытнага светасузірання ў беларусаў, этнаграфічны нарыс А.Я. Богдановича, прачытаў я. Бацька нашага Максіма? Так, ён піша кнігі? Хутчэй за ўсё табе варта ўжываць гэты дзеяслоў у прошлым часе, сказаў Ціхаміраў. Які дзеяслоў? Перапытаў я, заблытаўшыся ў мудрагілістай фразе. Не піша, а пісаў. Звярні ўвагу на год выдання. Кніга з'явілася ў свет у 1895 годзе, а цяпер 1909. Я не сумняваюся ў тым, што цяпер 1909 год, і не забыўся, што жывём мы ў Яраслаўлі, помню сваё імя, ведаю, што твоё прозвішча Ціхаміраў. Ён засмяяўся. Пачытай пару фрагментаў з кнігі, а я пайду папрашу, каб нам зрабілі гарбаты. Сёння ў нас ёсць маё любімае ванільнае печыва, хачу цябе пачаставаць. А твой бацька? Яго няма, і будзе ён не хутка, займаецца палітыкай, сказаў ён і знік з пакоя. А я пачаў чытаць. Фрагменты з кнігі А.Я. Богдановича «Перажыткі старажытнага светасузірання ў беларусаў». Еўнік. Еўнік жыве ў еўні, ў печцы ці на печцы. Па знешнім выглядзе мала адрозніваецца ад дамавіка. Толькі тым, што дамавік здаецца ў белым насове, а еўнік у чорным, трэба разумець ад куродыму, толькі вочы гараць, як вуголле. Дамавік і еўнік гаспадарлівыя. Еўнік начамі мяце гумно, вее збожжа, а ў дасведчаных гаспадароў нават малоціць зранку. Хлеўнік. Дамавік і еўнік заўсёды жаданыя госці, з імі сябруюць, ім дагаджаюць. Яны маюць параўнальна бяскрыўдны нораў, дбаюць аб гаспадарцы, калі жывуць у згодзе з гаспадаром. Але хлеўнік не такі, не такое стаўленне да яго. Як толькі ён паказваецца, зараз жа імкнуцца выжыць, пазбавіцца ад яго. І не дзіва, ён псуе скаціну, гайсае па начах на конях, а ад такіх скачак коні хутка худаюць, і калі своечасова не пазбавіцца ад хлеўніка, хутка гінуць. Бывае, ён ездзіць па чарзе, то на адным кані, то на другім. Часам прывязваецца да якога-небудзь аднаго улюбёнага. Конь б'ецца, скача, як шалёны, хоча скінуць хлеўніка, але гэта не ўдаецца. Конь іржэ, кліча гаспадара на дапамогу. Прыйдзе гаспадар, нікога няма, толькі конь упараны і не можа аддыхацца. Тое самае бывае і з каровамі, на іх таксама хлеўнік ездзіць.
Коровы бегают по хляве, мыкают, худают, перестают давать молоко. Хлеўнік баіцца сарокі, і дасведчаныя фурманы вешаюць гэтую птушку над дзвярыма канюшні. Варажбітка і лекарка мястэчка Халопінічы барысаўскага павета, ад якой мы запісалі значную частку нашых матэрыялаў, паведаміла нам самы верны сродак пазбаўлення ад хлеўніка. Трэба звіць з пасконі, канопля з тычынавымі кветкамі, пугу. Звіць у 3 столкі, на канцы навязаць 3 вузельчыкі, адступіць і навязаць яшчэ 5 вузельчыкаў, а пасля яшчэ 3. У ноч, калі настане маладзік, перад хлявом паставіць жароўню з асінавым вуголлем. Калі ўжо ўсё падрыхтавана, узяць карову ці каня за хвост і гнаць праз хлеў да дзвярэй, біць пугаю, перагнаць праз жароўню, так перабраць усіх кароў і коней. Пры гэтым трэба казаць: пайшла хіра, хвароба погань, на ўзвей вецер. Ну, як табе падабаецца? Ціхаміраў з'явіўся ў дзвярах з падносам, на якім стаялі 2 шклянкі з гарбатай і вазачка з печывам. Хто? Хлеўнікі з еўнікамі? Мне з імі не жыць. Па-першае, яшчэ невядома, з кім табе жыць. Па-другое, я пытаюся пра кніжку, сказаў Ціхаміраў, ставячы паднос на стол. Не глядзі, што няма цукарніцы, я кінуў нам па 2 лыжкі. Ты памяшай. Я паслухмяна размешваю цукар срэбнай лыжачкай. Кніжка цікавая, адзначыў я, добра было б пачытаць. Табе Максім даў? Так. Максім любіў гэтую кнігу, ён па ёй вывучаў сваю далёкую загадкавую бацькаўшчыну. У 1913 годзе Максім Богданович пісаў у Вільню свайму сябру, сакратару нашай нівы Вацлаву Ластоўскаму: «Пасылаю вам у прэзент кніжку бацькі. Вы, здаецца, любіце розныя унікумы. Ну, гэта унікумы ёсць, бо надрукаваная яна была ў невялічкім ліку экземпляраў і ў продаж пушчана не была. Бацьку ёй нешта не спадабалася, і ён узяў яе з кнігарняў. Мяне здзіўляе толькі адно», — падзяліўся я з Ціхаміравым сваім сумневам. «Як гэта варажбітка і лекарка мястэчка Халопінічы барысаўскага павета дазволіла запісаць ад яе значную частку матэрыялаў? Варажбіты ж нікому не перадаюць свае сакрэты, апрача сваіх вучняў і нашчадкаў». «Менавіта так!» — Ціхаміраў падскочыў з крэсла. Прызнаюся, мяне гэтыя рэзкія рухі часам нервавалі. Можа, на сцэне гэта ўсё і добра, але ж у рэальным жыцці. «А што б ты сказаў, каб даведаўся, што варажбітка і лекарка М. Халопінічы барысаўскага павета, родная бабка Адама Богдановича і, адпаведна, прабабка Максіма?» Ціхаміраў увайшоў у ролю, а я не мог зразумець, ці ён паведамляе мне надзвычай цікавы факт, ці проста містыфікуе. Я нават забыўся, з якой нагоды завітаў да яго. «Што ты маеш на ўвазе?» — запытаўся я. «Ты кажаш мне, што прабабка майго суседа па парце была варажбіткай, і я мушу табе верыць?» «Канешне». «Чаму?» «Таму што так было на самай справе». Адам Богданович пісаў пра сваю бабулю Рузалю. Яе вядомасці ўплыў як варажбіткі знахаркі і захавальніцы народных абрадаў у выключныя моманты народнага жыцця, радзіны, хрэсьбіны, вяселлі, хаўтуры, сеўбы, зажынкі, дажынкі, талака, улазіны шырока былі распаўсюджаны ў Халопініцкай акрузе. Да яе прыходзілі па параду і ва ўсе ўрачыстыя моманты запрашалі парадак даваць. А таксама быў яшчэ ў бабы Рузалі маленькі даходзец, варажба на картах і знахарская дапамога. Варажбу яна лічыла справай грахоўнай, каялася папу на споведзі і заракалася варажыць, але супраць неадступных просьбаў і ўпрошванняў з паданнем на калені, з паклонам у ногі, з бажбой, што грэх бяру на сябе. Які тут грэх? Параіць, памагчы чалавеку ў бядзе. Супраць такіх просьбаў баба не магла ўстаяць. У якасці кампрамісу са сваім сумленнем рашуча адмаўлялася варажыць увечары напярэдадні нядзельных і святочных дзён, на куцю і ў вялікі пост. Але калі і тут да зарэзу патрэбна была варажба, і калі прытым чалавек прыехаў здалёку альбо прыйшоў, бабуля Рузаля сама аддана абцяжарвала сваё сумленне. Калі ў старасці ў яе ўтварылася кастаеда на локці правай рукі, баба вызначыла 2 прычыны: альбо таму, што варажыла на картах, альбо таму, што прысягу прымала. Сведчанне пад прысягою было зразумела праўдзівым, але па старажытнаму перакананню, якое баба цалкам падзяляла, і ад праўдзівай прысягі 12 жыл замірае, а што ж тады ад непраўдзівай. Але знахарская дапамога травамі, мазямі на мядзвежым і заячым сале, адварамі, настоямі і іншая прымітыўная хірургічная дапамога, як упраўленне вывіхаў, перавязкі пры пераломах касцей, упраўленне пупочнай грыжы і іншае не лічылася грахоўным, калі выконвалася без шэптаў і замоваў. Такая дапамога здзяйснялася большай часткаю задарма для ўратавання душы. Да і браць за гэта грошы альбо плаціць за гэта грашыма лічылася непрыстойным.
Іншая справа, калі ўзгадаўшы аб дапамозе, прынясуць вам пры выпадку кавалак сала, пару-другую яечак ці мятку ў падарунак, у ганаровы дар, ганарары, гэта не парушала прыстойнасці, зусім наадварот, інакш вы рызыкавалі паказацца невыхаваным. За варажбу на картах цвёрдая такса была ў 3 капейкі за сеанс у 3 раскладачкі. Стараватыя людзі, калі варажба давала важныя ўказанні альбо дасягала мэты ці была па сэрцы, клалі ад шчодрасці цэлую дзясятку, гэта значыць пятака, 10 грошай. Гэта быў няверны, але ўсё ж такі даход, які ў год складаў асобную частку ў бабіным бюджэце, рублі 2-3, і то грошы. Практычны здаровы розум ведаў заўсёды, што ад карася не народзіцца парася, што жнецца менавіта тое, што сеецца, гаварыў Ціхаміраў. Гэта не перашкаджала, аднак, існаванню пераканання, што чалавек нараджаецца ў выглядзе нейкай белай старонкі, на якую можна пісаць усё, што заўгодна. З гэтага пункту гледжання выхаванне і умовы асяроддзя цалкам ствараюць чалавека. Здавалася, варта толькі выпрацаваць мэтазгодны план выхавання, каб стварыць ідэальных людзей. Канешне, і гэта справа нелёгкая, але ва ўсялякім выпадку гэта справа рук чалавечых, кіруемых свядомасцю і воляй, не нейкіх непераможных стыхійных сілаў. Вучэнне Дарвіна паклала канец усім падобным надзеям, сістэматызаваўшы ўсе вядомыя факты спадчыннасці і склаўшы іх у грозную сілу. Ты зараз гаворыш ад сябе ці ўжо пачаў знаёміць мяне са сваёй сцэнічнай роллю? Запытаўся я, адставіўшы шклянку з гарбатай. Ціхаміраў спыніўся, паглядзеў на мяне і сказаў: «Канешне, але ты маеш рацыю. Гэта звязана з роллю. Я шмат думаю пра спадчыннасць апошнім часам. Пра гэта шмат напісана. Напрыклад, Эміль Заля паказвае ў сваім рамане чалавека, у якім у пэўныя моманты абуджаецца крывавы інстынкт, і ён нічога не можа зрабіць з сабою. Што ты хочаш гэтым сказаць? Пачакай. Ціхаміраў выцягнуў з шуфляды кнігу ў цвёрдым пераплёце. Паслухай, што пісаў таленавіты французскі пісьменнік Гюё. Шматлікія сучасныя навукоўцы і філосафы ўпэўнены, што выхаванне радыкальна бяссільнае, калі справа датычыцца глыбокіх зменаў спадчыннага тэмпераменту і характару. Па іх меркаванні злачынцамі нараджаюцца, як нараджаюцца і паэтамі. Лёс дзіцяці прадвызначаны ва ўлонні маці і затым непераадольна разгортваецца ў жыцці. Няма лекаў супраць той агульнай хваробы для ўсіх неўраўнаважаных вар'ятаў, злачынцаў, паэтаў, істэрычных кабетаў. Хваробу гэтую назвалі неўрастыніяй. Неўраўнаважаныя назаўсёды страчаныя для чалавецтва. Гора яму, калі яны даюць нашчадкаў. Сям'я Юке мела сваім продкам п'яніцу і выставіла за 75 гадоў 200 злодзеяў і забойцаў, 288 калекаў і 90 прастытутак. У старажытнасці цэлыя сем'і былі абвешчаныя нячыстымі і праклятымі. Далей ён піша пра падабенства гіпнозу і выхавання. Гіпнозу і выхавання? Па-мойму, ты не сочыш не толькі за сваімі, але і за чужымі думкамі. Няўжо гэты аўтар рэкамендуе ў выхаваўчых мэтах гіпнатызаваць дзяцей? Ты не сочыш за маімі думкамі, пакрыўдзіўся Ціхаміраў. Твае думкі блытаюцца. Ага, каб разабрацца ў іх, трэба мець хоць крышачку цярпення. Таму дазволь мне... Дазволь... Я зразумеў, што варта памаўчаць і паслухаць. Гавары, хто табе не дае, толькі супакойся, у цябе выгляд чалавека, які адкрыў нікому невядомы сакрэт. Ты здагадлівы? Я падумаў, што яшчэ крыху, і я буду сумнявацца ў душэўным здароўі свайго сябра. Яго паводзіны мяне здзіўлялі. Ён меў вочы чалавека, які шмат часу правёў без сну, а кожнае сказанае слова выдавала ўнутранае хваляванне. Ты ведаеш, я пачаў працу над ролю ў п'есе «Жыццё ёсць сон», і мяне натуральна цікавіць усё, што тычыцца гэтай тэмы. У адной старой кніжцы слова «гіпноз» перакладаецца як «насланнё». І мне здаецца гэта правільным, бо на гіпнотыка менавіта насылаецца чужая воля. І я зразумеў, што мастацтва гэта таксама насланнё. Вось у чым яго сакрэт, вось чаму вершы прымушаюць хутчэй біцца сэрцы людскія. А паэты, пісьменнікі, мастакі, акцёры, яны хто? Гіпнатызёры? Натуральна! Магчыма, кожная версія мае права на існаванне. Нездарма верагоднасць займае месца паміж праўдай і няпраўдай, паміж тым, што адбылося, і тым, што магло адбыцца. У нармальным стане мы не знаходзімся ва ўладзе якога-небудзь эксперыментатара, але вакол нас усё адно ствараецца сетка ўплываў. Карацей, паўсюль суцэльнае насланнё. Здольнасць супраціўлення, якому ў кожнага чалавека розная. Ёсць людзі, для якіх яно наогул немагчыма, іх асоба раўняецца амаль нулю ў суме матываў, што вызначаюць іх дзеянні. Разнастайныя формы падпарадкавання, малпавання, захаплення, абаяльнасць уладарнай асобы — усё гэта прадукты наслання. І што, змест п'есы таксама так звязаны з гіпнозам, што ты захапіўся гэтымі ідэямі, спытаўся я. Ціхаміраў збянтэжана паглядзеў на мяне. А ты
Не ведаеш зместу драмы? Адкуль мне яго ведаць? Я ж распавядаў на апошніх занятках гуртка ў гімназіі. А я ўжо не памятаю. Тады ўсё ясна. Мне варта было спачатку пераказаць табе п'есу, а пасля ўжо казаць пра ўсё астатняе. Але я перакажу яе зараз, і ты ўсё зразумееш. Драма «Жыццё ёсць сон» да гэтага часу ставіцца ў Іспаніі. Перакладчыку давялося ўбачыць яе на сцэне ў Мадрыдзе, і ён пераканаўся, што яна не толькі сцэнічная, але што яе сімвалічны філасофскі сэнс ад сцэнічных эфектаў выступае яшчэ больш ярка і выразна. А далей ён кажа, неабходна, каб асобы, якія загадваюць рэпертуарам рускіх тэатраў, не пакінулі без увагі багаты сцэнічны матэрыял, адлюстраваны ў драмах Кальдэрона. Ты зноў пераконваеш мяне, што іспанская драма вартая рускай сцэны, а абяцаў пераказаць змест. Ну, слухай, дзеянне адбываецца ў Палоніі, гэта, напэўна, сучасная Польшча. Але тады гэта была моцная дзяржава. Гэта драма пра чалавека, які памёр яшчэ да нараджэння, бо быў пракляты. Калі ён нарадзіўся мёртвым, то гэта хутчэй драма ягоных бацькоў. Ты ўсё разумееш літаральна. Сігізмунда быў сынам караля Польшчы. У начных снах і трызненнях яго маці шмат разоў бачыла адно і тое ж. На свет нараджалася пачвара, якая мела выгляд чалавека. Ён нарадзіўся пры такім жахлівым гараскопе, што крывавае сонца ўступіла ў бойку з белай поўняй. Адбылося такое зацьменне сонца, якога не было з дня ўкрыжавання Хрыста. Ён адразу выказаў свой нораў, забіўшы сваім нараджэннем тую, якая давала яму жыццё. Астролагі прадказалі, што Сігізмунда будзе жорсткім тыранам. Кароль Палоніі вырашыў праверыць, ці не дадзена мудрым пераадолець уплыў лёсу і зор. Ён абвясціў, што інфант нарадзіўся мёртвым, а сына пасяліў у турэмнай вежы далёка ў гарах. Кожнага, хто хаця б выпадкова бачыў прынца, чакала смерць. У вежы прынц-вязень меў настаўніка Клатальда, які выкладаў яму навукі і асновы каталіцкай веры. Сігізмунда не мог выявіць ні сваіх добрых, ні дрэнных якасцяў, бо нават зоры, якія вызначалі яго лёс, ён бачыў праз турэмныя краты. А пасля караля Польшчы Басілія наведала думка, што замураваўшы роднага сына ў вежы, паступае ён не па-хрысціянску. Яму падалося, што ратуючы сваю краіну і народ ад жорсткага караля-тырана, ён сам выступае як тыран у адносінах да свайго роднага сына. Так кароль Польшчы вырашыў праверыць свайго сына, аб чым марыў Сігізмунда за кратамі. Ці можа чалавек перамагчы свой лёс, ці можа неба злітасцівіцца і змякчыць наканаванае. Ён дае магчымасць Сігізмунда выпрабаваць сябе. Па загадзе караля настаўнік падмяшаў свайму выхаванцу соннага зелля. Пот халодны заструменіў па Сігізмунда, ён знерухоміў, і каб не ведаў настаўнік, што ён спіць, а сон толькі прывід смерці, то мог бы сказаць «прынц мёртвы». Так апанаванага глыбокім сном польскага прынца перавезлі ў палац, дзе ён прачнуўся сярод раскошы. Меркавалася, што калі зоркі прадказалі праўду і Сігізмунда будзе жорсткім і нястрыманым тыранам, то яго зноў усыпяць і ў стане летаргіі занясуць у вязніцу. Кароль лічыў, што такім чынам ён зможа пакінуць злу свабодны выхад і даць яму магчымасць думаць: «Усё, што я бачыў, толькі сон». Гэты мудры бацька кажа настаўніку: «І калі так ён будзе думаць, не памыліцца ён Клатальда, бо ў гэтым свеце кожны жыве і толькі бачыць сон». Так бацька даў свайму сыну магчымасць адчуць сябе каралём, а пасля зноў апынуцца за кратамі. І што было далей? Тое, што прадказалі зоры. Ён быў жорсткім і помслівым, забіваў людзей, прыніжаў бацьку і настаўніка, хацеў іх таксама знішчыць. Ён помсціў бацьку за тое, што той выхоўваў сына як дзікага звера. І прынц зноў трапіў у вязніцу? Вядома, а сваю ўладу стары кароль вырашыў перадаць герцагу Масковіі Астольфа. Той быў добры, але народ узбунтаваўся, людзі не хацелі караля-чужаніцу, пачалося паўстанне. Сігізмунда быў зноў вызвалены з турмы. Ён змагаўся супраць свайго бацькі і перамог, але нораў ягоны змяніўся. Ён стаў ідэальным уладаром. Усе здзіўленыя, Сігізмунда кажа, што настаўнікам яго быў сон, што ён баіцца зноў прачнуцца і ўбачыць сябе ў турэмных мурах. Я ведаю, зямное шчасце праходзіць усё, як хуткі сон. Вось такая драма, невычэрпная крыніца для роздуму. А твая роля? Мая? Паяц Кларын. Ён браў удзел ва ўсіх падзеях, а калі пачалося паўстанне, вырашыў схавацца між скалаў, каб дзве дулі смерці паказаць. Паказаў? Толькі напаткаў сваю смерць. Забіла шальная куля. А перад смерцю я
Не я, а Кларын, запнуўся і тут жа паправіўся Ціхаміраў, прамаўляе: няма дакладнага шляху ад лёсу, каб свайго схавацца, ад непазбежнага сысці. Акрываўленае цела паяцца сімвалізуе бессэнсоўнасць змагання з вышэйшымі сіламі. А дзе гэта ўсё адбываецца? Перапытаў я. Я ж табе ўжо казаў, тонам пакрыўджанага дзіцяці адказаў Ціхаміраў. А я ўжо забыў. Ты мне даруеш? Дарую. Дзеянне адбываецца пры двары караля Палоніі. Гэта значыць недалёка ад радзімы нашага Максіма, адзначыў я. Чаму? Разгублена паглядзеў на мяне Ціхаміраў. А таму, што нарадзіўся ён у Беларусі? Ты хіба не ведаў? А што, хіба ёсць такая як краіна? Такой краіны няма, але ён там нарадзіўся. І я быў упэўнены, што Максім нарадзіўся ў Ніжнім Новгарадзе, а яго маці была сястрой жонкі пісьменніка Максіма Горкага і рана памерла, сказаў Ціхаміраў. Ты ўсё пераблытаў. Максім нарадзіўся ў Мінску, а ў Ніжні яны пераехалі, калі маці ўжо памерла, а Максіму было 5 гадоў. А сястра жонкі пісьменніка? Гэта другая жонка бацькі, зразумеў? Ціхаміраў кіўнуў і сказаў: зрэшты, якая розніца? Кальдэрон сцвярджаў, што ўсё жыццё памылка, а лепшы міг, калі чалавек не разумее гэтага. А бацька твой ужо ведае пра ўсе гэтыя справы? Не, уздыхнуў Ціхаміраў, але хутка даведаецца. Ты так думаеш? А хіба гэта можна схаваць? І што ты будзеш рабіць? Спытаў я. Шчыра кажучы, я проста не ўяўляў, што будзе, калі ўсё гэта выплыве. А ўжо тое, што можа зрабіць Ціхаміраў, мне было цяжка паставіць сябе на яго месца. А яшчэ лепш прызнацца. Я скажу бацьку ўсё як ёсць, а там... Чаму ты вырашыў, што нашыя родныя наогул здольныя зразумець нас? Я б на тваім месцы не рабіў гэтага, не казаў бы нічога да апошняга. У кожнага сваё месца, і кожнаму сваё, сказаў мне на развітанне Ціхаміраў. Але я веру ў сваю шчаслівую зорку. Сустрэнемся ў пячоры. Сустрэнемся. Ты не забыўся ўзяць кнігу? Не, я не забыўся. Перажыткі старажытнага светасузірання ў беларусаў былі са мною. Глава 18. Перспектыва. Беларусы лічаць цень нечым накшталт адбітку душы, як бы двайніком чалавека. Адам Богданович. Кнігі з бібліятэкі Адама Богдановича мелі вялікі ўплыў не толькі на Максіма, але і на яго сяброў. Дзеадор Дзябольскі пісаў: «Не адразу пасля нашага знаёмства ён распавёў мне, што піша вершы на беларускай мове. Неяк сустрэўшыся са мной у шырокім калідоры гімназіі, ён працягнуў мне тоненькі сшытак. Гэта быў толькі што атрыманы ім нумар нашай нівы. Ён падаў яго разгорнутым, і я прачытаў: «Чуеш гул? Гэта сумны маркотны лясун пачынае няголасна граць. Пад рукамі яго, навяваючы сум, быццам тысячы крэпка нацягнутых струн, танкаствольныя сосны звіняць». Мне спадабалася. У бліжэйшы ж дзень у мяне з'явіліся ўзятыя ўсё з той жа шафы невялікія ў зеленаватых вокладках кніжкі, некаторыя надрукаваныя лацінскім шрыфтам. Гэта былі кніжкі першых беларускіх пісьменнікаў. Так я пазнаёміўся з беларускай літаратурай, пра існаванне якой не меў да гэтага ніякага ўяўлення. З таго часу я стаў пастаянным чытачом нашай нівы. І я чытаў кнігу бацькі Максіма з захапленнем. Нічога не ведаю я тады пра Беларусь. Не нашмат болей, здаецца, мне ведаю і цяпер, таму не выклікала ў мяне супраціву аўтарская прадмова. Беларускія сяляне тлумачылі па-свойму выраз «западны край», выраз чужы для беларускай мовы. Яны перадавалі яго словамі «западлы край», гэта значыць «закінуты», «захудалы». Хаця з філалагічнага пункту гледжання можна было выступіць супраць такога вольнага перакладу, але рэчаіснасць яго апраўдвае. І жыццё беларуса, і яго творчая дзейнасць рэзка адзначаны пячаткай неразвітасці, адсталасці, забітасці. Менавіта западлы край, западлы народ. Узяць хаця б беларускія песні, гэта агульна прызнаная люстэрка народнай душы. Яны сведчаць аб той жа западласці. Песень у беларусаў шмат, але змест іх бедны, вельмі аднастайны. Зрэшты, гэтыя словы маглі быць напісаны аўтарам дзеля выдаўцоў і цэнзараў. Я з дзяцінства звыкся з тым, што на прадмовы не варта звяртаць увагі. Трэба проста самастойна чытаць кнігу. Слова даходзіць да нас з мінулых эпох, мінулых пакаленняў, мудрасці стагоддзяў. Трэба толькі ўмець знайсці і зразумець. Часам не абавязкова кнігу чытаць, дастаткова толькі ўзяць яе ў рукі і паглядзець. Максім Богданович пісаў: «Псалтыр, пакрытую няжорсткай бурай кожай, я ўзяў і срэбныя засцёжкі адамкнуў. Перачытаў радкі кірыліцы прыгожай, і воску з ладанам прыемны пах пачуў. Вось псальма слічная. Як той алень шукае крыніцы чыстай, так шукаю Бога я. Як вее свежасцю яе краса жывая.
Як радасна далей спяшыць душа моя. І бачу я ў канцы нехітрую прыпіску, што кнігу гэтую раб Божы Дзяк Гапон дзеля душы пісаў у месце ваўкавыску урок 7108 з пачатку дзён. Мяне не кранула прадмова, апрача яе ў кнізе было шмат цікавага. Я чытаў перад сном у ложку, а пасля заснуў і ўбачыў сон. Гэты сон, які я бачыў тады ўпершыню, не пакідаў мяне ўсё жыццё. Ён вяртаўся да мяне. Ноч, дарога, дрэвы паабапал дарогі, вельмі цёмна, у чорным небе халодная белая поўня, а на зямлі так цёмна, што я не магу бачыць зямлю пад сваімі нагамі, магу толькі адчуваць шлях брукаваны. Я не ведаю, куды іду, але з кожным крокам душу маю апаноўвае няпэўны і невытлумачальны страх. Хачу ісці хутчэй, але з чым параўнаць маю хуткасць? Такое ўражанне тапчуся на месцы. Ніколі раней не думаў, што бывае так страшна. Цемра суцэльная, і з кожным крокам расце ўпэўненасць, мне не выбрацца з гэтай цемры. Дарога пад урачыстай срэбнай поўняй, мой апошні шлях. І я ўжо чую ў цішыні шоргат кіпцюроў па бруку, мяне даганяе пачвара. Пачвара скача на мяне, валіць і раздзірае горла. Я задыхаюся ва ўласнай крыві, і апошняя мая думка — гэта не воўк, гэта вялізны сабака. Я падхапіўся ў жаху. Гэта была тая самая сітуацыя, калі адчуваеш сябе шчаслівым, бо ўсё, што адбылося, было толькі сном. Я дацягнуўся да шклянкі з вадой, якая звычайна стаяла на тумбачцы ля майго ложка, папіў вады і павярнуўся на спіну. Дзякуй Богу, што я, прынамсі, не самнамбул, падумаў я. Не хаджу ў сне, не лажу начамі па карнізе, не палохаю сваіх родных і блізкіх. Я стараўся супакоіцца, але страх не праходзіў. Апошняя акалічнасць мяне найбольш насцярожыла. Як такое магчыма? Сон скончыўся, а страх застаўся. Да таго ж, у час поўні не бывае такой суцэльнай цемры, усё цудоўна бачна. У Максіма Богдановича ёсць верш, які так і называецца «Самнамбул». Месяц выплыў над змрочнай заснуўшай зямлёй і павёў яго ў цёмную даль за сабой. І прывабіў да мглістай халоднай вады. Сэрца білася рыбкай у сеці тады. Але месяц правёў праз раку светлы шлях і развеяўся з сэрца дрыжачага жах. Зіхацела яна, серабра пуціна, увадзіла ў той край, дзе пануе вясна. Доўга-доўга цябе ён чакаў і шукаў, але вось час жаданы нарэшце настаў. І пайшоў ён па шляху, пайшоў аж да дна. Агарнула яго цішына, глыбіна. Я вырашыў, што мой сон вынік размовы з Ціхаміравым. Я супакоіўся, заснуў і зноў апынуўся на знаёмым брукаваным шляху пад поўняй. Толькі на гэты раз я ўсё цудоўна бачыў. Я вылез з пячоры на адкрытую прастору. Белая поўня заліла наваколле бліскучым святлом. Я адрозніваю кожны малы каменьчык на дарозе. Я ўпэўнена стаю на сваіх 4 нагах і назіраю за чалавечай постаццю, што ідзе, не разбіраючы дарогі. Я ведаю, што яму нішто не дапаможа. Я лячу ўслед за ім, скачу на спіну, дзяру горла і захлынаюся чужой крывёю. Гэты сон быў страшнейшы за папярэдні. Я ўпэўніўся, лепей мне не спаць гэтую ноччу. Я ціхенька ўстаў, запаліў святло і ўзяўся за кніжку бацькі Максіма. Там я знайшоў цэлы раздзел пра сон. Беларусы яшчэ захоўваюць погляд уласцівай першабытнай ступені разумовага развіцця, што падчас сну душа выходзіць з цела і наведвае розныя месцы, у тым ліку і недасяжныя, як, напрыклад, замагільны свет. Аднак яна не пакідае цела цалкам. Па меркаванні адных, у тым ліку і Рузалі Асьмаковай, знахаркі і тлумачальніцы сноў, яна як бы выцягваецца з рота ў выглядзе нязмернай стужкі, якая адным канцом застаецца ў чалавеку, а другім можа быць дзе хоча. Гэтым тлумачыцца, што цела падчас сну жывое. Іншыя ігнаруюць апошнія меркаванні і ўпэўнены, што душа выходзіць з цела цалкам, але не выпускае цела з поля зроку, як бы далёка яна не адлучалася. Калі целу пагражае небяспека альбо яго будзяць, душа спяшаецца вярнуцца на сваё месца. Як тыя, так і другія тлумачальнікі сноў згодныя ў адным, што моцны сон, калі чалавека цяжка пабудзіць, залежыць ад крайняй аддаленасці душы. Сны — гэта мроі душы падчас яе падарожжаў. У рэальнасці гэтых мрояў беларусы ніколькі не сумняваюцца. Толькі трэба іх, гэтыя мроі, разумець. Адсюль тлумачэнні сноў. Адно разумеецца проста, другое алегарычна альбо па аналогіях, а іншае тлумачыцца ў адваротным сэнсе. Возьмем для прыкладу некалькі традыцыйных тлумачэнняў. Бачыць у сне папа — мець справу з нячыстай сілай.
бачыць пахаванне да вяселля, пажар, шчасце, багацце, бачыць бабы, гарох, ліць слёзы, вырваць зуб ці пазбавіцца якога-небудзь члена свайго цела, смерць блізкага чалавека, калі пры гэтым цячэ кроў, памрэ крэўны родзіч. Асаблівае значэнне надаецца снам, у якіх фігуруе хто-небудзь з памерлых сваякоў. Тут трэба імкнуцца так ці інакш угадаць іх волю і выканаць яе. Нават сама назва сноў сведчыць пра адносіны іх да замагільнага свету. Відзець во сне, па-беларуску трызніць. Гэта слова стаіць асобна ў беларускай мове, не мае аднакарэнных вытворных. Нам здаецца, можна зблізіць яго са старажытным словам трызна. Прароцкі сэнс надаецца словам, сказаным у сне, але з прычыны таго, што яны часта бываюць малазразумелымі, трэба, як толькі чалавек пачне трызніць, узяць яго адной рукою за мізінец, злёгку пагладжваць другой рукой ягоную руку і задаваць пытанні, тады адказы будуць талковымі, тады нельга будзе нічога схаваць. Між іншым, так раўнівыя мужы выпрабоўваюць вернасць сваіх жонак. З папярэдняга вынікае, што беларусы ўяўляюць сабе душу як штосьці матэрыяльнае, але больш тонкае, чым адчувальныя рэчы. Душа, па іх тлумачэнні, дух, пара, як у лазні, якая можа бясконца мяняць форму і прымаць разнастайныя вобразы, а таксама быць нябачнай. Шмат хто сцвярджае, што бачылі, як у чалавека перад скананнем душа выходзіць з роту ў выглядзе пары. У нядаўнія часы, а ў некаторых мясцінах Беларусі і цяпер, адразу пасля смерці аднаго са сваякоў ставяць на стол місу з вадою і вешаюць перад абразамі целя акна чысты ручнік, каб душа магла ўмыцца і ўцерціся. У выпадку доўгай агоніі, калі душы цяжка развітацца з целам, адчыняюць аддушыну, а часам выдзіраюць са столі дошку, каб даць душы свабодны выхад на вольнае паветра. Чытанне мяне не супакоіла, таму я адклаў кнігу і пачаў думаць пра новую сходку ў пячоры. Чытаць ці не чытаць мне там свае вершы. Да гэтага часу я напісаў яшчэ пару. Але што вершы? Хіба маглі яны выказаць усе мае адчуванні? Ці той жах, які я толькі што перажыў у сне? Ніхто і нішто не можа перадаць майго жаху. Мы ўжо не пісалі адно адному цыдулкі на уроках, могуць лёгка перахапіць і даведацца пра нашыя намеры. Бяспечней зусім па-простаму падысці да сябра на перапынку і сказаць: «Вырашылі сабрацца сёння ў пячоры, згодны?» Усе былі згодныя. Прайшоў ужо час пасля першага пасяджэння, можна было падводзіць першыя вынікі самаўдасканальвання. Кожны меў што сказаць. На перапынку Максім падзяліўся са мной сваімі вясновымі ўражаннямі. Ягонае ўспрыманне вясны вельмі моцна адрознівалася ад майго. Я ўжо казаў, што не люблю гэтую пару года, а Максіму здавалася, што вясна напоўніла яго новымі сіламі, усхвалявала майго сябру чыстае мяккае паветра, што ціха казытала лёгкія, забіраючыся ў самыя далёкія, ужо адвыкшыя дыхаць куткі, і не стрываў, распластаўся ён на траве, і палілася яму ў душу салодкая ціхая лень, што тонкім хмелем плыла ў светлым, расплаўленым сонцам паветры, адбівалася ў вачах, у мяккай беспрычыннай усмешцы, і заваражыў яго і дрымотай гарнуў неперарыўны, ласкаючы вуха шум свежых лісцяў і невядома дзе пачынаўшыся і знікаўшы чысты звон. Ціха дрыжэў ён у паветры, і немаведама было, ці то гладкія белыя каменьчыкі грукацелі пад дзюрчашчай вадой, ці то пчолкі бруялі і уторвалі ім конікі трэскам, ці далятаў з далёкага гасцінца невялічкі перазвон бомаў, ці то проста ў вушах звенела. Вакол схіліліся сцябелькі зёлак, сіненькі цвяток над самай галавою павіс і вабіў спусціцца тоўстага, махнатага чорнага чмеля з чырвоным задком. Вышэй круціліся разнакаляровыя мухі, хісталіся галіны клянку, і праз выразныя цёмныя лісты дубоў сінела далёкае неба, пад ім марудна праплывалі белыя хмаркі, гледзячы на каторыя можна было забыць аб руху часу. Я сказаў, што вясной не варта ляжаць на зямлі. Гэта толькі здаецца, што цёпла, а на самай справе зямля яшчэ не прагрэлася. Да таго ж выглядаў ён няважна. Твар бледны, з выразнымі чырвонымі плямамі, частае дыханне, здавалася, ён хоча ўдыхнуць як мага болей паветра. Максім адказаў, што сам цудоўна ведаю ўсё, што я яму кажу, і нават болей за мяне, але ж на то і створаныя забароны, каб іх парушаць. З апошнім я быў прынцыпова незгодны, бо быў упэўнены, што трэба жыць па правілах. Максім вельмі ўсхваляваўся, даводзячы мне, што я памыляюся. Чалавек не шахматная фігурка, якую можна рухаць па дошцы. Жыццё не гульня, усяго нельга спланаваць. Можна, усё можна, адстойваў я свае перакананні. І ў жыцці, і ў гульні галоўнае ведаць правілы.
Можа, ты і маеш рацыю, задумаўся мой сябра. Бо ў паэзіі правілы трэба ведаць, гэта дакладна. Не ведаючы аснову вершаскладання, нічога добрага не напішаш. Гэтая ідэя была выказана ім пазней у паэтычным лісце да пана В. Ластоўскага. Халодным розумам праняўшыся, натхненне ён мусіў тым губіць, так кажа абвіненне. Сальеры ў творчасці ўсё хацеў паняць, ва ўсім упэўніцца, ўсё абмеркаваць, абдумаць спосабы і матэрыял, і мэту, і горача любіў сваю свядомасць гэту. У творчасці яго раптоўнага няма, аснова да яе спакойная дума. Максім сказаў, што гэтым разам збіраецца чытаць у пячоры свае беларускія вершы. Бо як толькі заходзіць размова пра насельніцтва расійскай імперыі, звычайна згадваюць усіх палякаў, латышоў, эстаў, літоўцаў, а дзе беларусы, так гаварыў ён мне. Мусіць, у Беларусі? Выказаў я сваё, можа, не зусім дарэчнае меркаванне. Не ў тым справа, махнуў рукою Максім. Галоўнае, каб кожны раз, калі ворагі беларушчыны ці проста недасведчаныя людзі будуць казаць, дзе мова, дзе культура беларуская, можна было б выхапіць з папкі верш і прачытаць. Гэта і будзе лепшым доказам існавання беларусаў. У мяне ўжо ёсць такія вершы, я хацеў бы паказаць іх вам. Ці ўсім гэта будзе цікава, засумняваўся я. Цікавасць узнікне тады, калі я спалучу свае ідэі з дасягненнямі сусветнай паэзіі. Якім чынам? Тваім любімым, з дапамогай правілаў, сказаў Максім з выглядам чалавека, якому, не гледзячы ні на што, удалося вынайсці новую сакрэтную зброю. Я хачу ўвесці ў беларускую паэзію 3 тыпы аднастрофных вершаў з трайным паўторам пачатковага радка, ці двухрадкоўя, ці паловы радка, на пачатку, у сярэдзіне і на канцы верша. Гэта 8-радковы трыялет, 12-радковы рандэль і 15-радковае рандо. У трыялеце паўтараецца пачатковае двухрадкоўе, у рандэлі пачатковы радок, у рандо пачатковая палова радка, ці двухрадкоўе, ці паловы радка, на пачатку, у сярэдзіне і на канцы верша. Паміж паўторамі ў трыялеце 1 і 2 радкі, у рандэлі 4 і 4, у рандо 7 і 5. Вось так. А я і не здагадваўся, што мой цяперашні сусед па парце мае такія глыбокія веды па тэорыі вершаскладання. Я думаў, усё значна прасцей. Відаць, шмат хто так думаў, пакуль не разумеў, а Максімава няспынная праца здзіўляла ўсіх. Змітрок Бядуля пісаў: «Сядзеў пры керасінавай лямпе штодня да 3-4 ночы. Галоўным чынам ён тады студыяваў тэхніку вершаў. Па гэтай галіне ён здабыў сабе шмат кніг, як на рускай, так і на іншых мовах. Ён меў спецыяльны тоўсты сшытак, які быў цалкам запоўнены матэматычнымі вылічэннямі і іерогліфамі, узорамі розных памераў вершаў. Гэтыя іерогліфы ён час ад часу ілюстраваў пробнымі вершамі, якія часам чытаў мне. Памятаю, чытаў ён тады вершы з японскай паэзіі, якія сваёй арыгінальнай формай зграбна выходзілі на беларускай мове. Рабіў ён доследы і метрыкі і рытмікі беларускіх народных песняў, аб якіх зноў жа пісаў таемныя іерагліфічныя знакі. Тое, што даецца лёгка, не цэніцца. Адам Богданович сцвярджаў, што паэт з Максіма атрымаўся дзякуючы цвёрдай волі, рэдкай мэтанакіраванасці і інтуіцыі. Займаўся ён у асноўным лежачы, уставаў і сядаў да пісьмовага стала, калі трэба было пісаць. У працы быў настойлівы і упарты. Паставіўшы нейкую мэту, ён цвёрда і няўхільна імкнуўся да яе ажыццяўлення. І гэта выяўлялася нават у дробязях. Калі яму было 11-12 гадоў, я памятаю, ён паставіў сабе мэту напісаць «Ойча наш» у 1 радок. Доўга гэта ў яго не атрымлівалася, але ён настойліва біўся больш за тыдзень, мяняў пёркі на ўсё больш і больш вострыя, літары памяншаліся да мікраскапічных памераў і нарэшце дабіўся свайго, напісаў 1 радок. І, захапіўшы лупу, урачыста панёс дэманстраваць сваё дасягненне стрыечным братам і сёстрам Гапановічам, якія былі азнаёмлены з усім ходам гэтай дзіцячай задумы. З той жа упартасцю ставіўся ён да вывучэння беларускай мовы і да напісання вершаў на ёй. Калі ўзяць пад увагу стан здароўя, неабходнасць вучэння і ўсе абставіны жыцця, то нельга не прызнаць ягоную працу ў гэтай сферы велізарнай. І нельга не палічыць яго намер нават дзёрзкім. Бо не пайшоў жа ён па лініі найменшага супраціву, не стаў пісаць па-руску. Яго пераклады сваіх жа вершаў сведчаць, што ён і па-руску мог бы пісаць нядрэнныя вершы. Але ён гэты лёгкі шлях яшчэ ў дзяцінстве адвергнуў і смела вырашыў пераадолець вялізныя цяжкасці, каб авалодаць роднай мовай сваіх продкаў і авалодаць настолькі, каб пісаць прыгожыя вершы і ўзбагаціць гэтую мову новымі мастацкімі формамі. Да гэтай апошняй мэты ён імкнуўся цалкам свядома. Яму хацелася паказаць, што ніякі памер, ніякая форма не чужыя беларускай мове. Якія цяжкасці ён пераадолеў на гэтым шляху, сведчаць ягоныя рукапісы і сшыткі.
Колькі там выпісак са слоўнікаў, зборнікаў і старадрукаў. Хто з паэтаў, які ўсмакталі беларускую мову з малаком маці, падымаў гэтую цяжкую руплівую працу. А ён, слабагруды, хілы, падняў і нёс яе цярпліва, упарта, і для мяне, і для ўсіх астатніх незаўважна. Ён рэдка звяртаўся да мяне па параду ці тлумачэнне, а больш не было да каго звярнуцца. Ён ды кніга. Гэта ў нас фамільная рыса, а кніг пад рукамі было колькі заўгодна і па ўсіх пытаннях, якія толькі ўзнікалі. Але чым растлумачыць выбар, пастаноўку мэты, перадусім унутранай, відавочна неадольнай цягай, роднай стыхіяй, інтуіцыяй, атрыманай у спадчыну ад продкаў. Гэта не пустыя словы. І, можа быць, ён сам, што гэта не пустыя словы, адзін з яркіх доказаў. Астатняе зрабіла цвёрдая воля і упартасць у працы. Апрача цяжкасцяў падрыхтоўчай працы, я не думаю, каб пісанне вершаў, сам працэс творчасці даваліся яму лёгка. Для гэтага недастаткова валодаць прыродным дарам вершаскладання, здольнасцю да версіфікацыі, але яшчэ неабходна валодаць усім запасам мовы, усім лексічным матэрыялам, жывымі выслоўямі, гатовымі злучэннямі слоў, ужо адлітымі ў стыхійным працэсе народнай творчасці ў вобразнай формы. Але яму нічога гэтага не было дадзена ў гатовым выглядзе. Усяго гэтага ён мусіў дабівацца ў працэсе творчай працы. Як гэта павінна было расхалоджваць творчы працэс? Вось чаму некаторыя ягоныя вершы, можа быць, здаюцца вынікам не столькі натхнення, колькі мастацтва. Вось чаму і ён сам у ацэнцы значэння галоўных элементаў творчага працэсу, зменлівага натхнення і халоднай думкі аддае перавагу апошняй. І помню я, тады жа ўперш з маёй душы паліўся верш. Ён там кіпеў струёй жывою, праз холад мыслі працякаў і ў цвёрдых формах застываў, як воск гарачы пад вадою, которым трэба вам гадаць, аб чым той вершык меў казаць. Сваімі вершамі, гэта можна сцвярджаць напэўна, ён ніколі не быў задаволены. Ён іх удасканальваў, апрацоўваў доўга, рабіў гэта нават на парозе небыцця. І жыві ён дольш, усё б шліфаваў, абточваў, удасканальваў бясконца. Праўда, пісаў мінскі знаёмы Максіма з метро Бядуля. Ёсць песняры, якія, нягледзячы на свае высокамастацкія творы, на ўтончаную далікатнасць і нежнасць тону ў перажываннях, адмалёваных у лірычных вершах, аднак у звычайным штодзённым жыцці, у адносінах да людзей гэтыя песняры бываюць сухімі, неадзыўчывымі натурамі, бываюць праз меру празаічнымі. А ёсць такія песняры, у якіх паэтычныя творы гармануюць з іх уласным жыццём. Яны з'яўляюцца паэтамі і ў звычайным жыцці. Да ліку апошніх і належыць загінуўшы на 26-м годзе жыцця наш пясняр Максім Богданович. Я хацеў распавесці Максіму пра свае паэтычныя спробы, а пасля перадумаў. Глава 19. Чысты вобраз ціхай радасці. Даўно ўжо знікнуў дзень, ужо стаўні замкнуты, гарыць агонь, і сцень ад галавы маёй са сценкі мне ківае. У чорных рамках там сувора выглядае пісьменнікаў чарга. З іх кожны блізкі друг. Максім Богданович, ліст да пана Вацлава Ластоўскага. Нельга давяраць уласнай памяці. Ніколі не варта ўпэўнена казаць, усё было менавіта так, як я памятаю. У мінулым усё магчыма. Памяць у кожнага чалавека свая, аднолькавай не бывае, але я ведаю, што гэта было, і ніхто не зможа пераканаць мяне ў адваротным. Мы верылі ў сваю выключнасць, у тое, што адрозніваемся ад усіх людзей, якія жылі калі-небудзь на зямлі. Нашы фантазіі былі рэальнейшымі за саму рэчаіснасць, а больш за ўсё палохала адсутнасць уражанняў. Гэтыя настроі перадаў Максіму сваім вершы. Прыйдзецца, бачу, пазайздрыць бяздольнаму Марку. Моладасць плыне, а следу няма ніякога. Гэт, і чаму ж нагадала суворую парку нітку мне прасці гатунку такога благога. Ціха гудзіць і пяе ў яе верацёнца, цягнецца доўгая шэрая нітка, цягнуцца шэрыя дні без прасвету, без сонца, і не пабачыш, здаецца, ні шчасця, ні ўжытку. Хоць бы ты чорную, толькі б не шэрую прала, гора ждаў бы, ды толькі каб поўную чарку. Але і гора такога пазнаў я замала. Прыйдзецца, бачу, пазайздрыць бяздольнаму Марку. Памяць можа здрадзіць, а паэзіі не. Вершы як кветкі. Пэўна, любіце вы, паня, між страніц старых пажоўклых кнігі, уже даўно забытай, адшукаць сухі цвяток. Пабляднелі яго фарбы, ледзь трымаюцца лісточкі, але колькі ён прабудзіць у сэрцы кволым пачуцця. Чаго вы цвяток хавалі, што жадалася, збылося, усё ўсплыве ў душы і збудзіць мілых згадак доўгі рой.
У думцы зноў вы пражывеце беззваротнай часіны, і для вас каштоўным стане гэты высахшы цвяток. Мы стварылі тайны саюз, які ратаваў нас ад наплыву шэрых дзён. У мяне было такое адчуванне, што нехта з нас носіць на нябачным ланцужку залаты ключ ад шчасця і вечнага жыцця. Прыйдзе момант, і можна будзе адчыніць брамку і ўвайсці ў зачараванае царства. Часам мне нават здавалася, што ключом валодаю я. Цяпер ужо зразумеў, памыляўся. Усё адно мне хацелася б вярнуцца ў той час. Я пытаўся ў сябе, што сказалі б нам іншыя, каб даведаліся пра нашу таямніцу, бацькі, настаўнікі. Усё ж я належаў да тых натураў, якім падпарадкаванне грамадскім законам і маралі дае супакой. Калі сустракаемся? Заўтра. Мы сядзелі на сваіх месцах у напружаным чаканні, як у тэатры. Сабраліся ўсе, не хапала толькі Ціхамірава. Я не сумняваўся, ён прамяняў нас на іспанскую п'есу. Чакаць не мела сэнсу. Аднаго чалавека перастала ўжо цікавіць наша задума, адзначыў А. Нельга шукаць тое, што не існуе. Ніякіх загадак у літаратуры няма, а ў жыцці здараецца рознае, вось уся мудрасць. Наступны раз ты хочаш сказаць, што мы не далічымся яшчэ адной асобы, і гэтай асобай будзеш ты, перабіў яго Вася. Ніхто цябе тут не трымае. У гэты момант ён грэбаваў А да такой ступені, што гатовы быў біць яго нагамі, а адчуў гэта і злосна накінуўся на Васю. А ты толькі робіш выгляд, што цябе цікавіць літаратура. Табе галоўнае схавацца ад бацькоў і настаўнікаў, каб брыдкасловіць і разглядаць непрыстойныя карткі. Цябе пакінуць на другі год абавязкова. Іспыты ты не здасі ніколі. Ты што, Нострадамус? Ці ты думаеш, што я буду з табой біцца? Вася, здаецца, супакоіўся, але было зразумела, што ненадоўга. Ты сапраўды лічыш, што ў літаратуры няма загадак? Адно гэта з усяго сказанага здзівіла Максіма. Памылковае ўяўленне. Вакол нас столькі ўсяго неспазнанага, да чаго ты проста ніколі не дакранаўся. Кожны з нас загадка. І якую не варта разгадваць. Навошта выцягваць на свет Божы ўсё незразумелае, забароненае, цёмнае пачуцці і жаданні? З гэтым трэба змагацца, А загаварыў як па-пісанаму. Нясцерпна цяжка стала нам жыць. Дзе спакой? Дзе былая радасць? Усе ходзяць пануры, усе чакаюць новых бед і жахаў, і не бачна канца ім. Каго мы бачым і чуем? Аб чым штодзённа чытаем у газетах? Толькі ёсць беспарадкі, забастоўкі, рабаўніцтва, забойствы, падпалы, адкрытае непадпарадкаванне ўладам. Гімназісты і студэнты не жадаюць вучыцца, рабочыя працаваць. Усе прад'яўляюць свае патрабаванні, указваюць на свае правы і нічога не хочуць чуць пра абавязкі. А варта помніць, што Расія перш за ўсё для рускіх, і ўсім рускім людзям без адрознення саслоўяў трэба з'яднацца ў трывалы, непарыўны саюз за веру, цара і айчыну. Гэта будзе саюз міру і любові. Толькі для рускіх? А ты ведаеш, колькі народу насяляе імперыю? Гэтыя народы толькі матэрыял, з якога можа быць, калі-небудзь нешта і атрымаецца. Штосьці знаёмае, падумаў я. Зусім нядаўна я чуў гэтае слова матэрыял у адносінах да цэлых народаў. Дзе ж гэта было? Хто мог такое сказаць? Што за мода? Ці прыкметы блізкага павароту гісторыі, рэзкай змены напрамку развіцця грамадства? Я ведаў, што паваротныя моманты ў гісторыі ўзнікаюць у сувязі з сацыяльнымі і палітычнымі канфліктамі, вайной, рэвалюцыяй альбо правядзеннем радыкальных рэформ. Для такіх момантаў характэрна вялікая колькасць пераўтварэнняў, імклівыя змены. Што ж нас чакае? Небяспека была побач. І тут я ўзгадаў, гэта бацька Ціхамірава казаў падчас вячэры: беларусы і маларосы — той матэрыял, з якога можна зрабіць рускі, калі вельмі пастарацца. Вось у чым справа. Гэта ўсё адна кампанія. Я ўзрадаваўся сваёй здольнасці разважаць лагічна. А між тым паваротныя моманты наспявалі не толькі на гістарычнай арэне. Паміж жыццём, якім жывеш, і жыццём, якое прачуваеш, існуе нябачная мяжа. Мне вельмі шкада, што ты змарнаваў столькі часу на гэта... Бацька Ціхамірава ніяк не мог падабраць прыстойнага слова для вызначэння намераў сына. Я не думаў, што ты зойдзеш так далёка ў сваім... Ты не шкадуеш ні мяне, ні маці, ні самога сябе. Якая сцэна? Ніхто з нашай сям'і ніколі не браў удзелу ў клоунадах. Але я... Наступнае пакаленне, новае. Можа быць, мне наканавана тое, аб чым ніхто з вас не падазраваў, бараніўся сын. Я веру ў гэта. Ён тут жа адчуў хватку ледзяных пальцаў. Табе наканавана Александраўская вайсковая вучэльня. Гэта дакладна, прыцягнуў яго да сябе бацька. І калі раней у мяне яшчэ былі сумненні, то цяпер іх няма. Будзеш служыць айчыне. Навошта ты так кажаш? Ледзь не плакаў Ціхаміраў.
Я ведаю, што кажу. Я ніколі не ўбачу майго сына на сцэне, чуеш? Ніколі! Сорамна мне! І сорамна ў першую чаргу за тое, што ты ганьбіш усю нашу сям'ю. Ты заўтра пойдзеш і скажаш, што адмаўляешся ад удзелу ў спектаклі. Чаму? Я што, недастаткова табе тлумачыў, раз'юшыўся бацька. Не, я не магу так зрабіць, закрычаў Ціхаміраў. Рэшткі спадзявання патанулі ў гэтым роспачным крыку. Заўтра ты скончыш гэтую камедыю, нечакана роўным голасам сказаў бацька, пры гэтым моцна адштурхнуўшы ад сябе сына. Ціхаміраў адляцеў на канапу. Бацька, не прамовіўшы болей ні слова, пакінуў пакой. Цяпер можна было не хаваць слёз. Не мела сэнсу. Ніхто не ўбачыць. Бацька распланаваў яго жыццё да самага канца, а сын не мае свабоды выбару. Цяпер нічога не мела сэнсу. Нічога. Ніякага. А які мог быць сэнс? Што застаецца? Ён падумаў пра маці, якая хутчэй за ўсё таксама плача недзе там у далёкіх пакоях, але і яна не здольная дапамагчы, не будзе нават спрабаваць. Ён уявіў пах матчынай парфумы. Камедыя скончыцца ўжо сёння. Слёз не было. Небяспека страты нацыянальнай самастойнасці ўзнікае ў крытычныя моманты гісторыі. Культура становіцца своеасаблівым цэнтрам цяжару, які супрацьстаіць згубе. Нацыя захоўвае сябе праз культуру. Ты нагадваеш мне зараз ведаеш каго? З цяжкасцю стрымліваючыся, спытаў Максім у А. З яго твару знікла звычайная лёгкая усмешка. Я падумаў, што калі яны раптам пачнуць біцца, то пячора можа абваліцца і пахаваць усіх разам. Бязглуздая смерць. Каго? Напэўна, А спадзяваўся пачуць, што падобны на ўплывовага палітычнага дзеяча. На ваўкалаку. Што? Так, на ваўкалаку, які сноўдаецца па дарогах і шукае, каго б яму задраць і напіцца крыві. Ты, як і ён, бачыш толькі адно – пажыўнае рэчыва. Народ – гэта людзі. Кожны народ, як і кожны чалавек, мае права на самастойнае развіццё. Мы дамаўляліся не займацца палітыкай, нагадаў я. Наш аб'ект – літаратура. А Максім сёння збіраўся пазнаёміць нас з узорамі вершаў на беларускай мове. Таму яго так узрушылі словы пра матэрыял. Давайце суцішымся і прыйдзем да згоды. Пэўна, кожнаму з нас будзе цікава пачуць тое, што ніколі не чулі, прыслухацца да гукаў невядомай мовы. Ці не так? З цябе можа атрымацца добры адвакат, сказаў Дзеядор. Хочацца верыць. Я буду паступаць у Дзямідаўскі юрыдычны ліцэй. А пракурорам быць не хочаш? Пацікавіўся Вася. Не, пакуль не хачу. Лёгкая, ледзь прыкметная усмешка зноў з'явілася на твары Максіма. Я прачытаю вам беларускі санет, сказаў ён. Мы сцішыліся, прыслухоўваючыся да гукаў дзіўнай мовы. Хведар імшэнік згадываў: МБ ведаў беларускую мову не зусім добра. Ён прасіў мяне растлумачыць тыя ці іншыя выразы, прасіў папраўляць яго мову, якая блішчэла значнай колькасцю русізмаў. Мова МБ была дзіўная. Відно было, што ён вывучаў яе тэарэтычна і іншае слова вымаўляў так, як яно пісалася. Калі француз пачуў бы, напрыклад, імя Поль, так, як яно пішацца, яму гэта было б дзіўна і малазразумела. Так і я дзівіўся выразам МБ і цяпер усё ўспамінаю, што яму зусім не даваліся падвойныя літары дз, дж. Слова «адраджэнне» вельмі дзіўна вымаўляў МБ. Але, нягледзячы на гэта, МБ не траціў інтарэсу да беларускай мовы і прасіў мяне па некалькі разоў паўтараць трудныя для яго выразы. Ён моцна ўслухоўваўся ў саму гучнасць слова, стараючыся спазнаць яго марфалогію. Можа, мова Максіма і была дзіўная, але параўноўваць нам не было з чым. Максім чытаў зусім не вясновы санет. Замёрзла ночу шпаркая крыніца. Твая пара, зімовая нуда. Цяпер няма ўжо руху ні следа, і нават зверху слоем снег лажыцца. Ды ўсё дармо, бо там, пад ім, струіцца магутная жывучая вада. Чакай, яе яшчэ прыйдзе чарада, здалее хваля ў хор на вольны свет прабіцца. Прыклаў я гэты сімвал да сябе, схіліўшыся ў надсільнай барацьбе, і разгадаў прыроды роднай словы. Як прамаўчу, бо кожны з вас — паэт. Рассейце ж самі лёгкі змрок прамовы сваёй душы туды праліце свет. Верш сваім дзіўным гучаннем нагадаў мне за мову. Ён заварожваў. Мы бачым, што першыя 8 строк санета скаваны між сабой ланцугом адзінакавых рыфм, знітаваны імі ў нешта цэльнае, звернуты ў нейкі паэтычны маналіт. А каб гэтая знітоўка была мацнейшай, каб пачатак верша не расслаіўся на 2 зусім незалежных куплеты, канец першага з іх і пачатак другога маюць адзінакавыя рыфмы. Стаячыя ж далей уже новыя рыфмы павінны зрабіць глыбокую трэшчыну паміж гэтым кавалкам і ўсім астатнім.
Значыцца, санетная форма распадаецца на дзве асобныя часці, што вымагае і ад зместу кожнай іх як скончанасці, так і незалежнасці. Такім парадкам пэўна напісаны санет, быццам арэх з Парыж, павінен хаваць пад адной скарлупой два асобныя, хоць і шчыльна сціснутыя між сабою ядры. Углыбляючы сваё значэнне, гэтая будоўля верша адціснула ўласную пячэць і на характары зместу кожнай з дзвюх яго часцей. Паводлу гэтага ў першых 8 строчках развіваецца тэма санету, а ў астатнім заключэнне да яе. Ставіцца пытанне і даецца адказ, малюецца абразок і выкладаецца паясненне да яго. А каб пабольшылася свежасць вытваранага такім парадкам санета, трэба, каб ні адна нітка з яго тканіны, ні адна цагліна з яго гмаху, ці, прасцей кажучы, ні адно слова з яго не ўжывалася болей разу. Толькі пасля здавальнення ўсіх гэтых вымог здолее з'явіцца тая высокая краса, пры которой, як кажа класічны верш Буало, «Un sonnet sans défaut vaut seul un long poème». Пэўна, напісаны санет варт цэлай паэмы. А зрэагаваў імгненна. «Ведаеш, што я скажу табе пасля ўсяго?» Звузіўшы вочы, загаварыў А. «На ваўкалаку не я падобны, а ты. Ваўкалакі не хочуць паміраць, яны прагнуць несмяротнасці. Усе паэты і пісьменнікі робяць тое самае. Яны пішуць, каб не памерці». Як гэта? Яны працягваюць жыць за кошт сваіх твораў. Раманы чытаюцца, вершы вучацца на памяць. А чаму, скажыце вы мне, я абавязаны забіваць сваю галаву чужымі думкамі, словамі, пачуццямі? А калі я не хачу? Усё роўна мушу. Не вывучыш верш, атрымаеш дрэнную адзнаку. Атрымаеш дрэнную адзнаку, пачнеш не паспяваць. Пасля застанешся на другі год. Урэшце застанешся без належнай адукацыі, не зробіш кар'еры. А мёртвыя класікі задаволены. Яны глядзяць на нас са сцен аўдыторыі, са старонак хрыстаматый. Ды зазірніце ў гэтыя вочы, там напісана толькі адно. Яны працягваюць сваё існаванне за наш кошт. Яны п'юць нашу кроў. І ты хочаш далучыцца да іх. Усё сваё абурэнне скіраваў на Максіма. Ты ўпэўнены, што абраў слушны шлях? Беларуская літаратура не мае сваіх класікаў, і табе будзе лёгка патрапіць у лік несмяротных? Ты думаеш так? Толькі не спадзявайся, што бедныя дзеці будуць вывучаць перад сном твае санеты, бо беларуская мова ніколі не будзе выкладацца ў школе, а твае санеты не перажывуць цябе. Але ж усё адно, пісьменнікі падобны на ваўкалакаў, а чытачы іх ахвяры. Вацлаў Ластоўскі згадываў, Богданович верыў у інтэлект. Ён з запалам мрою, каб з беларускай інтэлігенцыі згадаваць сапраўднага генія слова, які б паказаў свайму народу не толькі красу роднай мовы, але даў бы творы з агульналюдскімі каштоўнасцямі, каб веданне творчасці нашага генія было абавязковым для кожнага культурнага чалавека ўсяго свету. Інтэлігенцыя з народу і сама ў сабе народная, которая будзе ў сябе ў сям'і гаварыць роднай мовай, будзе вучыць дзяцей дома спярша ў роднай мове, раней, чым паслаць іх у чужую школу, навучыць народ адносіцца з пашанай да яго пагарджанай усімі мовы. Геній ж слова павінны увекавечыць нашае нацыянальнае імя і паставіць яго нараўне са ўсімі іншымі культурнымі народамі свету. Пераходзячы да тагачаснай беларускай пісьменнасці, Богданович казаў, што, не глядзя на ўсю яе беднасць, яна мае ў сабе зародкі новых дум, новых каштоўнасцяў. Край беларускі лясісты і балоцісты. Вось нам і трэба стварыць паэзію лесу, паэзію дрыгвы, украінская стыхія, стэп. У нас наша стыхія, лес і балота. Тут ёсць свая адменная краса, адменная рытміка, адменны чар. Трэба іх падгледзець, знайсці і вынесці на шырокі свет. Ён цяпер яшчэ пэўней глядзе ў будучыню. Між іншым, прывёз з сабой праект ацэны літаратурных твораў, прыдуманы ім у часе адпачынку. Ён шукаў матэматычна правільнага і вернага спосабу ацэны гэтых твораў і прыйшоў да вываду, што такі спосаб можна знайсці, калі разлажыць твор на паасобныя абразы, звароты і словы. Адны абразы і звароты будуць належаць да катэгорыі збітых, выцертых ад доўгага ўжытку, як ходзячая разменная манета. Другія будуць заўсім арыгінальнымі, не ўзятымі з кульсці, не запазычаныя ад другіх, а створаныя самім пісьменнікам. Гэтая арыгінальнасць і становіць самае каштоўнае ў творчасці аўтара. Раўняючы творчасць двух аўтараў, трэба падлічыць суму створаных абразоў, зваротаў і думак кожнага ў адзельнасці, і цыфровая розніца пакажа стасункавую вышшасць або нішасць аднаго і другога аўтара.
Пазней М. Богданович уносіў карэктывы да гэтых сваіх думак. Ён вымагаў не толькі арыгінальнасці, але і апрацавання арыгінальнага, шліфоўкі, што выказаў сваім апавяданні аб іконніку і залатару. У горад вярталіся падвое. Максім быў маўклівы, задуменны і зусім знясілены. «Магло скончыцца і горш», — казаў я яму. «Ніхто ні з кім не пабіўся. Зразумей, што ёсць людзі, з якімі бессэнсоўна спрачацца. Усё адно нічога не давядзеш, толькі сам знервуешся. Такіх, як не пераробіш. Ён сёння нагаварыў табе шмат дрэннага, але ты павінен усвядоміць, што пачуеш яшчэ не такое, калі ўсур'ёз збіраешся займацца літаратурай, тым болей беларускай. Я ўсё разумею, але лягчэй ад гэтага не робіцца. Усё роўна брыдка. Літаратура жыве па сваіх законах. Як складзецца лёс беларускай літаратуры, сапраўды невядома. Але прыглядаючыся да яе цяпер, можна лёгка прыкмеціць адно цікавае і карыснае з'явішча, яе аднакалёрны слой, што зліўся з сотні пісьменнікаў, наследнікаў Багушевіча, найчасцей знікаўшых пасля аднаго ці двух твораў. Гэты слой стаў патроху дзень-нідзе сцясняцца, у ім з'явілася колькі ядзер, сабраўшых у сябе ўсю яго яркасць, з кожным годам усё болей узрастаючых і ў сваім развіцці прымаючых больш-менш асабістыя колеры. Значэнне гэтага руху вельмі важнае, бо толькі пры ім літаратура мае змогу не таптацца на адным месцы, а расці шырэй углыб. Нетрудна зразумець, чаму гэта так. Усякі выясніўшыся, абасобніўшыся пісьменнік хоць бы праз аднаго стаіць на крок уперадзе пісьменнікаў-аднаднёвак, вабіць іх сваёй яркасцю, як аганёк матылькоў, і, прывабіўшы, гуртуе вакол сябе, творыць літаратурны кірунак. Так у руху развіцця пісьменнасці адкладаюцца новыя наслаенні пад колер тых глыб, што яркімі плямамі ўрэзаліся ў іх. А ты сам хто? Глыба ці слой? Час пакажа. Але тое, што людзі пішуць дзеля пасмяротнай славы, лухта. Жыццё толькі частка нашага вечнага шляху. Белая поўня ўзышла над ракой. Срэбнае святло перанесла нас у свет забытых сноў. Далёкія гудкі зрэдку парушалі цішыню. Але яны былі зусім нерэальныя, гучалі трывожна і папераджальна. Небяспека была побач. Толькі поўня была белая, а ўсё астатняе чорнае. Рака, трава і дрэвы з чорным лісцем, як у пякільным лесе з паэмы Данте. Нашы цені выразна адбіваліся на зямлі. Я наступіў на цень Максіма і паспешліва адскочыў. Ён заўважыў гэта і засмяяўся. Ты як першабытны чалавек. У кожным з нас дастаткова першабытнага. Страх без прычыны, трывога без прычыны, без знешняй прычыны. Я міжволі выдаваў свой унутраны стан. Часам прадчуванні ратуюць людзей. І мне здаецца, што ў вялікіх творах мастацтва ёсць элементы прароцтва. Лепшыя кнігі адлюстроўваюць жыццё не ў нерухомым, скамянелым выглядзе, а ў кругазвароце змен, нараджэнне, развіццё і знікненне дзеля новага нараджэння. І такія творы існуюць па сваіх законах. Ты, напрыклад, ведаеш рымскую легенду, якая тлумачыць, чаму паміж збожжам узраслі васількі? Не, самому такое цяжка прыдумаць. Кветкі падобныя на вершы, ці дакладней на песні. Няма падзеі сумнай ці вясёлай, дзе б іх не было. Яны сустракаюць чалавека пры нараджэнні і праводзяць у апошні шлях. Імі ўпрыгожваюць вяселле і аздабляюць магілы. Васілёк — краса палёў. Цябе здзівіла тое, што існуе рымская легенда аб васільках? Але ж пра васількі, як і пра іншыя кветкі, ёсць шмат паданняў. А чаму ты спытаў мяне менавіта пра рымскую? Таму што хачу распавесці яе табе. А калі б ты яе ведаў, то які сэнс? Ён, як заўсёды, меў рацыю, а мне заставалася адно слухаць. Багіня жніва і урадлівасці Цэрэра гуляла аднойчы па хлебных палях і цешылася з той удзячнасці, якую мела ад усяго чалавецтва. Раптам з гушчы каласоў дайшоў да яе жалобны голас васількоў. «О, Цэрэра, навошта ты загадала вырасці нам сярод збожжа? Сын зямлі зверне ўвагу толькі на той спажытак, які прынясуць яму твае шыкоўныя каласы, і нават не кіне на нас добрага позірку. Дай же нам такую вершаліну, як у паніклых ад цяжару хлебных каласоў, альбо дазволь расці дзе-небудзь асобна, каб маглі пазбавіцца мы ад пагарлівых поглядаў людзей». На гэта багіня адказала сваім улюбёным кветкам: «Не, мілыя мае дзеці, не для таго я змясціла вас сярод шумлівых каласоў, каб вы прыносілі нейкую карысць чалавецтву. Не, вашае прызначэнне вышэйшае, чым тое, што вы можаце ўявіць і якое ўяўляюць людзі. Вы мусіце быць пастарамі сярод вялікага народу, каласоў. Таму вам і не належыць, падобна ім, шумець і хіліцца цяжкою галавою да зямлі. Наадварот, вы павінны вольна і вясёла квітнець і глядзець, як чысты вобраз ціхай радасці і цвёрдай веры, угару, на вечна сіняе неба, дзе жыве бажаство.
З гэтай прычыны дадзена вам блакітнае колеру нябёсаў пастырскае адзенне, каб адзначыць вас як служкаў неба, пасланых на зямлю прапаведаваць людзям веру, а багам вернасць. Майце толькі цярплівасць, прыйдзе дзень жніва, калі ўсе гэтыя каласы ўпадуць пад рукою жнеяў. Тады вы, якія цяпер выглядаеце закінутымі і самотнымі, звернеце на сябе ўсеагульную ўвагу. Жнеі будуць шукаць і рваць вас, звіваць з вас вянкі і ўпрыгожваць імі свае галовы, альбо зробяць з вас букецікі і прышпіляць сабе на грудзі. Словы гэтыя супакоілі пакрыўджаных васількоў. Удзячныя яны змоўклі і радаваліся свайму высокаму прызначэнню. Пасля ў мяне была магчымасць прачытаць апокрыф Максіма Богдановича і параўнаць з рымскай легендай. Там ужо было інакш. Ад Максіма кніжніка пачатак. І калі скончылася 7000 год ад стварэння свету, Хрыстос ізноў зышоў на зямлю і хадзіў па ёй, каб споўнілася тое, аб чым сведчылі прарокі. І хадзіў ён па ўсім забраным краі, і па Занёманшчыне, і па Задзвіншчыне, і па Бярэзінскай зямлі. І разам з ім святы Пётр і святы Юр'я, але ніхто з людзей не пазнаваў яго, бо ішлі яны босымі нагамі з непакрытымі галовамі і былі адзеты ў белы кужаль ды суконныя світкі, а не таго спадзяваліся людзі. Таму ніхто не ўзяў увагі на іх, калі ў часе жніва праходзілі яны між працуючых людзей. Толькі музыка, которому цяпер не было чаго рабіць, падышоў да іх і сказаў: «Сорамна мне, бо сёння дзень працы і ўсе клапоцяцца каля зямлі, адзін я нікчэмны чалавек». І сказаў яму Хрыстос: «Не смуціся ў сэрцы сваім. Ці ж не твае песні спяваюць яны цяпер у часе жніва? Таму не схіляй нізка галавы твае, не хавай аблічча ад вачэй людскіх. Бо няма праўды ў тым, который кажа, што ты лішні на зямлі. Запраўды, кажу я табе, надыдзе яму часіна горычы, і чым ён разважыць тугу сваю апроч песні твае. Як у дзень смутку, таксама ў дзень радасці ён прызаве цябе». І адказаў яму Хрыстос: «Няма красы без спажытку, бо сама краса і ёсць той спажытак дзеля душы». І навучаючы іх мовіў: «Агляніцеся навокал, ці ж Нініва калыхаецца каля вас? Цяжка каля яе працаваў гаспадар, і вось бачыць, паміж збожжа ўзраслі васількі». І сказаў ён у сэрцы сваім: «Хлеб адбіраюць у мяне гэтыя сінія кветкі, бо паўнаважкія каласы маглі ўзрасці тут заміж васількоў. Але яшчэ з маленства красата іх прыйшлася мне да душы, і таму я не вырву з каранём іх і не выпляню, як усякае благое зелле. Няхай растуць і радуюць, як у маленстве сэрца маё». Так казаў сабе гаспадар у сэрцы сваім. І не падняў ён рукі на васількі. Я ж і кажу вам, добра быць коласам, але шчасліў той, каму дадзена быць васільком. Бо нашто каласы, калі няма васількоў? Глава 20. Магілы, сцень і прах. Напэўна, сапраўды ўсё, што адбылося, на маю карысць, і быць не можа таго, каб мы правільна разумелі справу, кажучы, што смерць ёсць зло. Сакрат. Ты не чуў нічога? Я спаў так моцна, што нават сноў не бачыў. Мне было цяжка зразумець, дзе я і чаго ад мяне хочуць. Маці будзіла мяне, а я ніяк не мог прачнуцца. Што? Глухая ноч, а ў маім пакоі святло ад поўні. Маці ўзрушаная. Выбух? Я прыслухаўся. Але што я мог пачуць? Хіба рэха выбуху? Дзе? У нас? Недзе зусім блізка. Маці хацела расчыніць акно, але я ўжо канчаткова прачнуўшыся не дазволіў ёй зрабіць гэтага. Яе трывога перадалася мне. За акном толькі прывіднае святло сумнай поўні. Ці мала што магло здарыцца. Вестка аб смерці Ціхамірава была для нас нечаканасцю. Заняткі ў гімназіі адмянілі, жалоба. Было прызначана расследаванне абставін, якія папярэднічалі факту гібелі. Асаблівыя падазрэнні былі выкліканы тым, што самазабойства было здзейснена пры дапамозе дынаміту. Засталіся толькі вушы, данёсся да мяне абрывак фразы. Усе агульны вэрхал. Гімназісты адпраўлены па хатах да часу. Ён узарваў сябе, ціха прамовіў Вася. Гэта ўсё з-за бацькі. Ён давёў яго да самагубства. Навошта казаць так, запярэчыў А. Ніхто нікога не можа давесці. Я быў у жаху. Верыў у несмяротную душу, але цяпер душа нашага сябра аддзялілася ад цела і апынулася дзе? Яна разлучылася з целам часова, да страшнага суда, калі паўстануць усе памерлыя, і ён з'явіцца на суд вось так, без галавы? Немагчыма ўявіць, дзе цяпер наш сябра. Ён там, адкуль няма звароту. Ён зразумеў, што жыццё — гэта цяжар, які трэба скінуць, і цень яго знік у святле белай поўні.
Цела, калі памірае, губляе пачуцці і разбураецца, а душа самагубцы пазбаўляецца духоўнага святла і радасці, застаецца ў цемры, жалобе і пакутах. А можа, гэта не самагубства? А чаму ўсе кажуць, што ён забіў сам сябе? Ніхто не зразумеў мяне. У якім сэнсе? Ад хвалявання мне было цяжка гаварыць. Я толькі падумаў, я хацеў сказаць, што, можа, ён зусім не збіраўся забіваць сябе. А яго забілі? Зусім не так, смерць магла быць выпадковай. Бог усё бачыць, сказаў А. Можа, ён майстраваў бомбу? Вася спасцігнуў ход маіх думак. Ён хацеў выказаць свой пратэст. Якім чынам? Як ты цяпер даведаешся? Але мы павінны зразумець, што адбылося. У першую чаргу вы павінны ўсвядоміць сваю віну. Тон у А быў пракурорскі. Як? Так. Начныя сходкі, адрыў ад рэальнасці, захапленне літаратурай. Пад уздзеяннем такіх размоў і настрою ён паставіў мастацтва вышэй за сваё жыццё, дараванае Богам. Хто ведае, магчыма, у нечым ён меў рацыю. Ці не былі мы падобныя да тых неразумных істот, якія бачылі толькі адбіткі святла і красы. Узор прыгожы пекных зор гарыць у цемні небасхіла. Вада балот, стаўкоў, азёр, яго ў глыбі сваёй адбіла. І гімн спявае жаба ў хор красе, которую з'явіла гразь луж, напоўніць мгла прастор, і ўстане з іх гарашчы міла узор. І сонца даль шклянуць, што скрыла лужы зоры днём, і чуе бор, і чуе поле, крэх ад хілы, ды жаб не ўчуць вышэй ад гор, там, дзе чыясь рука зрабіла узор. Звыклая ўпэўненасць пакінула нас. Мне хацелася заснуць моцна і нічога не ведаць, спаць, як я спаў, пакуль не пабудзіла мяне маці, калі пачула рэха выбуху. Мне было страшна. Я не мог змірыцца з рэальнасцю, бо меў абмежаваны досвед. Я зразумеў, што да апошняга дня ўсе мы бачылі толькі зменлівыя цені, якія падалі ў нашу свядомасць ад нечага вялікага і неспазнанага. Ці ішлі мы сваім шляхам, ці збочылі ў цемры, і д'ябал зацягнуў нас у пячору. Мы зноў сабраліся разам, і зноў не хапала аднаго чалавека. Толькі на гэты раз мы ведалі прычыну яго адсутнасці — смерць. Усе захоўвалі сур'ёзнасць. Магчыма, нам прыйдзецца даваць паказанні ў паліцыі, сказаў я. Гэтага нам не пазбегнуць, уздыхнуў Вася. Нават калі не ў паліцыі, то ў гімназіі ад нас усё адно запатрабуюць тлумачэнняў. Можа здарыцца так, што абвінавацяць у сувязях з тэрарыстамі. Ці ў стварэнні самастойнай тэрарыстычнай суполкі, дадаў я. А мы ж нават не ведаем, адкуль у Ціхамірава быў дынаміт. Я добра помніў нашу апошнюю размову, мы гаварылі выключна пра тэатр. Галоўнае своечасова прызнацца, настойваў А. У стварэнні тэрарыстычнай арганізацыі? Наадварот, у тым, што мы яе не стваралі. Вось тут мною авалодала незвычайная рашучасць. Ніколі ў жыцці, заявіў я. Мы ні ў чым не будзем прызнавацца. Нам будзе горш, калі мы ўсё раскажам. Мы здрадзім сабе і не здолеем жыць са здрадай у душах. Мы проста не будзем нармальнымі людзьмі. Агледзеўся, мяне слухалі ўважліва. Мы павінны паклясціся, казаў я далей, што нікому не выдадзім не толькі тое, што было, але і свае думкі і спадзяванні, і нават няздзейсненыя задумы і спадзяванні. Так, мы паклянёмся, падтрымалі мяне. Толькі А маўчаў, знерухоміўшы ў задуменнай паставе. Але магчымасць быць абвінавачаным у дачыненні да тэрарыстычнай арганізацыі відавочна напалохала яго. Клятву прызначылі на гэты ж вечар. У водблісках сіняватага святла спіртоўкі пячора выглядала нязвыкла. Я міжволі згадаў пякельны агонь. Сіняе ззянне змяніла і твары сяброў. Яны сталі дарослымі. І цені нашы на сценах пячоры былі нейкія не такія, усё роўна як не нашыя, чужыя, злавесныя. І я адчуў, штосьці мінула. Час прыйшоў. Мы ўтварылі кола, нашы рукі сышліся над пастаўленай на скрыню спіртоўкай. Словы клятвы былі сказаны. Мы паабяцалі захоўваць маўчанне. Не лічыце мяне здраднікам, я заставаўся верным клятве ўсё жыццё. Але і маё жыццё падыходзіць да свайго завяршэння. Усіх астатніх няма ўжо даўно. Дырэктар гімназіі склікаў надзвычайнае паседжанне педагагічнага савета. Трагічная падзея, якая прымусіла мяне склікаць савет, пачаў дырэктар, глыбока закранае асноўныя прынцыпы, якімі мы кіраваліся пры рабоце з даверанымі нам маладымі людзьмі. Падзея гэта ўнесла дысананс у жыццё нашай установы. Я не сумняваюся ні на хвіліну, што ўсе мы павінны служыць адной і той жа любімай намі справе — выхаванню. Дырэктар гаварыў, і твар яго патроху пакрываўся чырвонымі плямамі. Выкладчыкі знерухомілі ў напружаным маўчанні. Дырэктар працягваў. Мы скіроўваем усе нашы намаганні да таго, каб абараніць даручаных нам дзяцей.
І я не пабаюся гэтага слова, менавіта дзяцей, абараніць іх ад усе магчымых непажаданых вонкавых уплываў. І да пэўнага часу ў нас гэта атрымоўвалася. Але ці магчыма зберагчы іх ад таго, што яны могуць чуць і бачыць у сценах самой гімназіі? Якія меры можна прыняць супраць гэтага? Як папярэдзіць магчымасць паўтору аналагічнага факта? Як зберагчы душы нашых навучэнцаў? Айцец Іван перахрысціўся. Господі, памажы. Амаль усе члены педагагічнага савета і некаторыя з членаў бацькоўскага камітэта былі глыбока перакананы ў тым, што вучэбныя заняткі ў гімназіі ні ў якім разе не могуць працягвацца без шкоды для вучняў. Усе выказаліся за спыненне заняткаў, пакуль не будуць высветлены абставіны, якія папярэднічалі самазабойству. Былі выказаны меркаванні, што група гімназістаў належыць да партыі беспарадку, і гэтая версія патрабавала разгляду. Выклікалі па аднаму, але вынікі допытаў былі нулявыя. Сябры распавядалі пра тэатральнае захапленне Ціхамірава, адзначалі яго за лішнюю эмацыйнасць і нервовасць. Галоўнае пытанне было такім: адкуль у Ціхамірава дома быў дынаміт? Адказу ніхто з нас сапраўды не ведаў. Урэшце, следства ў гімназіі было спынена па просьбе бацькоў Ціхамірава, дакладней па просьбе бацькі. Пахаванне нашага сябра не ператварылася ў грамадзянскую акцыю. Жалобная працэсія не ператварылася ў дэманстрацыю. На лявонціўскіх могілках з'явіўся новы мармуровы помнік. Амур і сумны і прыгожы стаіць з павязкай на вачах ля склепу. Часам лёгкі пах сюды даносіцца ад рожы. Паўсюль крыжы, вянкі. Чаго жа тут, дзе магілы, сцені, прах, амур і сумны і прыгожы стаіць з павязкай на вачах? І ціха думаў я, быць можа, любоў, палёгшы ў трунах, перамагла і смерці жах. Спачніце ж, вечна, насторожы, амур і сумны і прыгожы. Самае дзіўнае, што з гімназіі нікога не выключылі. Навучальны год скончыўся, іспыты прайшлі незаўважна, а на вакацыі ўсе раз'ехаліся. Бацькі імкнуліся адправіць нас далей, і летнія месяцы разгарнуліся ў новыя старонкі нашага жыцця. Максім паехаў у Крым. Ці мог ён тады падумаць, што едзе туды, дзе праз 8 гадоў спыніцца яго зямное жыццё? Адам Ягоровіч Богданович пісаў: напружаныя заняткі беларускай літаратурай і рэвалюцыяй, хаця апошняе было дзіцячай забаўкай, і чытанне для самаадукацыі не прайшлі бясследна для Максіма. У весну 1909 года, калі я не памыляюся, у яго ў лёгкіх пачаў развівацца туберкулёзны працэс. Тэмпература павышалася, кашаль, кроў з горла. Доктар Брент, які лячыў яго, хрыпа ў лёгкіх не чуў, аналіз не даў станоўчых вынікаў, але знешнія злавесныя сімптомы былі ў наяўнасці. Па парадзе дактароў я павёз яго ў Ялту і пасяліў пансіён на малочнай ферме «Шалаш», места бліз Ауткі, месца на значнай вышыні, дастаткова спрыяльнае для сухотнікаў. Ялцінскі доктар, прозвішча не памятаю, пацвердзіў, што туберкулёзны працэс у лёгкіх пачаўся, але ўсё яшчэ ў пачатковай форме, вылечыцца. Прапісаў лекі. З тым яго і пакінуў. Жыццё ў пансіёне «Шалаш» было дастаткова вясёлае. Было шмат моладзі, у тым ліку маладая дзяўчына Кіціцына, містычна настроеная, з якой Максім тут упершыню пазнаёміўся і пасля з Яраслаўля падтрымліваў некаторы час ліставанні. Ён мне пасля некалькі разоў распавядаў пра яе і яе погляды, але цяпер я не помню. Уладзіўшы ўсе практычныя пытанні, стол, бялізна і іншае, я раіў яму весці жыццё спакойнае, больш ляжаць у цяньку, нагульваць вагу, але, мяркуючы па яго лістах і аповедах, ён захапляўся агульным ходам жыцця ў пансіёне, хадзіў на шпацыры, асабліва ў так званую леснічоўку, лясную дачу ў гарах, пакрытых сасновым лесам, удзельнічаў у пікніках і наогул забавах моладзі. Аднак знаходжанне ў Ялце значна яго аздаравіла. Ні ялцінскі доктар, ні яраслаўскі не знайшлі нічога трывожнага ў лёгкіх, і выглядаў ён даволі добра. Верш «Цемень» Максім Богданович прысвяціў М.А. Кіцнай. Я сяджу без агню, я стаміўся, прамок, над зямлёй імгла, у душы маёй змрок. О, як пуста ў ёй, о, як холадна жыць. Але вось цераз цемень маланка блішчыць, асвячае мне вобраз Хрыста, яго крыж. Ажываеш, здаецца, душою гарыш, але ж толькі чаму так малы гэты час? Зноў навокала цемень. Свет зірнуў і пагас. Не глядзіць на мяне ясны вобраз Хрыста. Над зямлёй імгла, у душы пустата. Шмат гадоў мяне мучыла пачуццё віны. Я прачытаў шмат кніг, добрых кніг. Яны адчынілі перада мною цэлы свет, невядомы, новы, цудоўны і велічны. Я зразумеў адно: дабро і зло — крыніца кругазвароту існавання.
І няма нічога незвычайнага ў тым, што мы агульнымі намаганнямі шукалі красу, каб разгадаць яе таямніцу, а сутыкнуліся са смерцю. Студзень-травень 1996 года.